для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Боб Саўці, вершатворац лаўрат, які зрабіўся нечакана торы, дзе зараз ты, эпічны рэнегат, усё яшчэ з лейкістамі у хоры, што не шкадуе трэляў і рулат для ўласнай славы, і ўжо год каторы спявае, як 2 тузіны драздоў, схаваных у смачнейшым з пірагоў, што каралю і рэгенту падносяць на самым лепшым і шыкоўным з блюд, бо і манархі асалоды просяць. О, песенька старэнькая, ты цуд, як сокал з імі Колрыдж, смелы досыць, сарваць не здолеў каўпаковых пут, тлумачыў метафізікі значэнне ён, ды загадкай стала тлумачэнне. Ты, Боб, сабе сказаў, я не магу ўсіх перагарланіць і застацца адзіным спеваком у пірагу, і ўвысь спрабуеш найвышэй падняцца. Дазволь цябе расчараваць крыху, табе не варта так ужо старацца. Лятучай рыбай ты ўзляціш, але ж усё адно на палубу упадзеш. Хоць Вордсварт выдае свой мацыён, старонак гэтых на 500 інкварто, за новы паэтычны талон яго чытаць і мудрацам не варта, каб не здурнець. Як вежу Вавілон, паэт свой опус будаваў упарта, лягчэй узвесці высачэзны гмах, чым сэнс убачыць у яго радках. Вы ў Кесвіку, панове, гурт стварылі, адметны ад саюзаў і гурткоў, прыстойных тым, што вы заўжды лічылі сябе такой супольнасцю мазгоў, чые паэты болей заслужылі, чым іншыя і прэміі, і вянкоў. Вам кругагляд пашырыць пажадана ад возера свайго да акіяна. За ваше золата і вашу славу да гэткіх мэт я не скачуся ўніз. І ад жыцця, каб перайначыць яву, павек не стану дамагацца віз. Ты ж, Боб, на лаўрах спачывай па праву, наведвай Вордсварт спраўна свой акцыз, хоць і ўзышлі на ўзгорак бессмяротны вы ўсе. Народ бяскрылы і гаротны, схавалі бессаромнасць вашых лбоў і, можа, рэшткі вашага сумлення, вянкі, чыёй лістоты і пладоў я не хачу, бо варты без сумнення вянкоў і іншыя з прадстаўнікоў майго і больш старога пакалення. Скотт, Роджерс, Кэмпбелл, Мур і Краб у вас, іх адбяруць праз некаторы час. Не можа муза, пешая моя, спрачацца з вашым рысаком крылатым,
і без падвоху шчыра зычу я, няхай з вас кожны стане лаўратам, але не сыкае нібы змяя і лічыць барда кожнага сабратам. Хто на сучаснікаў занадта злы, у нашчадкаў не заслужыць пахвалы. Хто ўзважвае наперад ураджай і славу ўласную занадта рана, сваім нашчадкам завяшчае, хай не вельмі ганарыцца, бо тытана не змогуць толькі праглынуць бадай стагоддзі, быццам хвалі акіяна, усіх астатніх праглынуць гады, і толькі неба ведае куды. Як Мільтана знішчалі языкі, а ён прасіў, каб час вялікі мсцівец адпомсціў ворагам, і час, які не зносіць слоў, злачынец, хлус і хцівец, раструшчыў выскачак і навякі праславіўся зняслаўлены руплівец за тое, што зламыснікам не быў і ўсё жыццё тыранаў не любіў. Каб старца слепака, як Самуіла, з сівелага і хворага дамоў халодная магіла адпусціла прароцтвамі псаваць тыранам кроў, дачок, што касавурацца няміла, вачамі злоснымі сустрэўшы зноў прад каслры, і прад дэспатам султанам не ўкленчыў бы ён блазнюком спужаным. О, каслры, разумовы хлус кастрат, збарвяніўшы ў крыві ірландскай рукі, і ўрэшце рэшт, вярнуўшыся назад, ён Англіі прынёс такія ж мукі, бо катаваць людзей надзвычай рад, і робіць гэту справу без прынукі, хаця атруту, як і ланцугі такім, як ён, рыхтуе хтось другі. Язык ягоны жорны іксіона, няўклюдным, неачэсаным, цяжкім, ён меле ім бязладна, хоць натхнёна на смех і радасць ворагам сваім, і нам на сорам, бо з яго жарона злятаць не хочуць іскаркі зусім, яго бясконцыя пустыя гукі, нібыта ўвасабленне вечнай мукі. Злы пэцкаль, ён цыруе лахманы, але заўсёды пакідае дзіры, каб трэсліся яго апекуны, ідзе на змовы подлы і няшчыры, каб закаваць народы у кайданы, скуць мары аб свабодзе і аб міры. Яго не любяць людзі і багі, бо ён старые правіць ланцугі. Які наш дух, такое наше цела, нямоглы мозгам і душою раб, як той Еўтропій, хоча зразумела і іншых ён пазбавіць волі, каб іх рабаваць, і робіць гэта смела, як бессардэчны і тупы сатрап. На смеласць гэтую глядзець пагана, яна не вартасць, а яго загана. Ці не ўцячы мне са сваёй зямлі ў Італію, бо сэрца волі просіць. Ды рымскі дух матляецца ў пятлі, і гэтая пятля ва мне галосіць, як раны Эрына. Хто і калі мог абыякава такое зносіць? Шмат у Еўропе дэспатаў, аднак і Саўці ёсць, прыватны іх спявак. О, Саўці, вершатворац, увянчаны, табе я гэтую паэму шлю, прабач, што ў творы мала слоў пашаны, блакітна-жоўты колер я люблю, і мне не даспадобы Юліяны, я подласці ніколі не ўхвалю, і верны буду вігам і свабодзе, хаця і рэнегацтва сёння ў модзе.
Песня першая. Дзе мне знайсці героя? Клопат гэты даволі дзіўны, бо штодзень амаль з героямі знаёмяць нас газеты, ды слава іх падманная, на жаль. А мной будзе юны Дон Жуан апеты, бо гэта лепей, чым чытаць мараль. Сказаць па праўдзе, чэрці ў пекла рана ў тэатры зацягнулі Дон Жуана. Вольф, Гаук, Камберленд, мяснік Вернон, прынц Фердынанд і іншыя героі прымусілі, як зараз Велінгтон, людзей адзецца ў радасны строй, ды прывідамі тых, што зоймуць трон, свінні забітай, зніклі тыя воі, і Францыя свой праявіла гарт, ёсць Демур'е ў яе і Банапарт, ёсць Мірабо, Бардау і Кандарсе, ёсць Петіён з Брыссо і Лафаетам, Дантон, Марат. Яны быць варты ўсе апетымі хаця б адным паэтам, як і Жубер, Марсо, Маро, Дезе, і зла нам гош, але займацца гэтым не буду я, бо да імён ваяк дакладных рыфм не падбяру ніяк. У Англіі быў Нельсон, бог вайны, але яго спасцігла часу кара, ніколі не падымуцца струны ні сам герой, ні слава Трафальгара, бо войскі сухапутныя адны ўсю славу ў бітвах пажынаюць зараз. Кароль і рэгент любяць іх, Дункан і Джэрвіс адышлі на задні план. Шмат і да Агамемнана герояў на гэтым свеце і пасля жыло, ды іх не ведаюць, бо не ўдастоіў увагай іх паэт, чыё стыло усіх робіць вечнымі, а я прымроіў і вырашыў, каб цікавей было зрабіць героем гэтага рамана свайго былога сябра Дон Жуана. Каб выклікаць чытацкі інтарэс, як многія паэты, эпапеі распачынаў Гарацый з медіас рэс, а згадваў папярэднія падзеі герой, калі цяністых дрэў навес быў дахам для яго і мілай феі, або калі прыводзіў іх эрот, быў рэстаран у экзатычны грот. А я люблю усё пачынаць спачатку. Мой метад, на няшчасце, не такі, і пра свайго героя па парадку ўсё раскажу, і хто яго бацькі, і што яны далі свайму нашчадку, хаця знайсці патрэбныя радкі мне часам не ўдаецца з першай спробы. Хай метад мой вам будзе даспадобы. Севільі Дон Жуан. Там апельсіны і мандарыны лепшыя на смак, і самыя прыгожыя жанчыны. Хто ў гэтым горадзе не быў, жабрак, апроч яго і Кадыса мясціны няма ў Іспаніі, што вабіць так. Бацькі Жуана над Гвадалквівірам у ім жылі спачатку нават і з мірам. Жуана бацька меў імя Хасе, і даль гадон, крывёй сваёй дваранскай ён ганарыўся, як і продкі ўсе, без прымесі яўрэйска-маўрытанскай яна была ва ўсёй сваёй красе. У сядле сядзеў ён з выпраўкай іспанскай. Хасе Жуана нарадзіў, а той, ды пра яго ж увесь аповед мой. Сур'ёзнай, надта і адукаванай была Жуана маці, і ва ўсіх навуках лепш за іншых падкаванай. Пераўзыходзіла Інеса іх душой, нябёсамі падараванай, і глыбінёю вывадаў сваіх, і многія павагі не хавалі, калі на эрудытку пазіралі. Была ў Інесы памяць, ёй на гора, невычарпальная, нібы руднік. На памяць Лопе ведала сеньора і Кальдэрона, і магла б уміг стаць шыткам тэатральнага суфлёра. Фінегл пры ёй бы прыкусіў язык, бо з мнеманічнай лекцыяй сваёю ён быў бы проста высмеяны ёю. Великодушная, яна слыла аматаркай задач матэматычных, выказвалася цьмяна, хоць была ўвасабленнем прынцыпаў атычных, і восьмым цудам свету стаць магла. Яна не прызнавала мод прывычных, муслін насіла летам, каніфас ад раніцы, шоўк
у вячэрні час. Латынь прыстойна ведала яна, увесь ойча наш, назвы літар грэцкіх чытала на французскай мове, сна не ведаючы шмат раманаў свецкіх, была затое сутнасць не відна ў яе іспанскіх сказах, непрасцецкіх. Любое з вымаўленых ёю слоў загадкаю было для слухачоў. Майго героя маці з году ў год сцвярджала English і Hebrew блізняты, і каб сцвярджэнню даць належны ход, з кніг Бібліі прыводзіла цытаты. Так гэта ці не так? Хай паліглот дасць заключэнне больш, чым я заўзяты. Яна ж казала: дзіўна, ды эдэм гучыць нібы англійскае «hot damn». Яна не злоўжывала балбатнёю, і лектараў бянтэжыла, калі знаходзіўся адказ праблемны ёю ў сабе, як Сэмуэлем Рамелі, што сам сябе забіў, бо мітуснёю лічыў жыццё ўсіх існых на зямлі, хоць суд не пагадзіўся з адвакатам і самагубца аб'явіў вар'ятам. Хадзячай арыфметыкай, жывым раманам міс Эджворт, без пераплёту пасланнем містрыс Трымер маладым і жонкай Цэліба, што ні на йоту хоць здрадзіць мужу прагла ні з адным, не зганьбавала гонар свой і цноту. Была яна, ды гэта ўсё было не меншае, чым здрада іншых. Зло свяцей сваіх сучаснікаў свяшчэнных была яна, вышэй усіх спакус, дакладней ад гадзіннікаў кішэнных работы Гарысона, і Хаўрус з ёй разарваў анёл, што ад страшэнных падзей ахоўвае адбус, як макасарскае густое масла, Інэсы ўсмешка і ўначы не гасла. Спрадвеку дасканаласць не любілі там, дзе за пацалунак без прычын ад раю нашых продкаў адлучылі, і што каля 12 гадзін яны цікава да таго рабілі, і Дон Хасе, як Евы кроўны сын, хай гэта застанецца ўсё між намі, мог ласавацца іншымі пладамі. Ён не любіў навук, як і вучоных, быў самы бесклапотнейшы з гуляк, што ходзяць не зважаючы на жонак, дзе ўздумаецца, свет, які ніяк жыць не пачне па праведных законах, і пяўся разлучыць іх усяляк. Альфонсу прыпісаў 2 палюбоўніц, што жонку можа злосцю перапоўніць. Пры незвычайнай вытрымцы сваёй Інэса ўсё ж, пачуўшы пра здарэнне, быць не змагла цярпліўкаю святой, адчула крыўду, злосць і абурэнне, і ўрэшце рэшт здавацца стала ёй рэальнасцю любое падазрэнне. Хаця Хасе ўсё ўтойвае, чаму ж не даказаць, што ён няверны муж. Інэса хутка ведала дакладна, што муж пачаў ёй здраджваць часцяком, бо ён грашыў заўсёды неаглядна, а мужа, што ўявіў халасцяком сябе, каб здраджваць стала непанадна, трымае жонка пад чаравіком, а не ўтрымае, страціць раўнавагу і ператворыць чаравік у шпагу. Шкада, калі заручаны каханнем з жанчынаю вучонай, ці мрашал, што ў час размоў разумным пазяханнем прысутных забівае напавал. Мужы, жанчын вучоных, я з пытаннем, хаця і не сям'я мой ідэал, звяртаюся да вас. Не ўсе вы часам знаходзіцеся ў жонак пад абцасам. Хасе сварыўся з жонкаю нярэдка. Чаму? Пра гэта ведаць не магла і надта ўжо цікаўная суседка, а сам лічу я праяўленнем зла, калі займаецца пляткарствам сведка. Прырода іншы талент мне дала, не плётак усялякіх я збіральнік, неуладкаваных спраў уладкавальнік. Калі ж я ў іхнюю умяшаўся сварку і памірыць спрачальнікаў хацеў, то зразумеў, што не ўтрымаю марку. Здавалася, з іх
кожны звар'яцеў, прымусілі швейцара і кухарку яны ілгаць, і дом іх апусцеў адразу для мяне. Памый з чана мне лінуў хтосьці ў твар з акна Жуана. Малое, з кудзерамі дзіцяня, і здатнае адно прыносіць шкоду, было ад нараджэння чарцяня. Змятаў Жуан любую перашкоду. Бацькі ж замест таго, каб рамяня ўсыпаць неслуху свайму ці ў школу ўрэшце рэшт сыночка ўладкаваць, працягвалі ўдваіх яго псаваць. З цяжкою, цягамотнаю сумотай яны вялі жыццё ў апошні час. Сабе жадалі аўдавець, употай, развесціся збіраліся не раз, і ўсё адно ўзаемнай пашанотай сваёй тактоўнасцю здзіўлялі нас. Але агонь нябачны анікому ўсё-ткі вырваўся нарэшце з дому. Сцвярджаючы, што муж яе вар'ят, Інеса Эскулапаў запрасіла, ды ў мужа прасвятленне акурат было ў той час, таму і абвясціла Жуана маці, што Хасе не свят, а доказаў, на жаль, не прад'явіла, сказаўшы невыразна, што памог у гэтым ёй пераканацца Бог. Пасля запіскі, пісьмы са стала Інеса выцягнула мужу ў піку, і дзённік той, які яна вяла, сівільцаў прыцягнула ў тым ліку людзей, што ўсім жадалі толькі зла. Сваю бабулю, драхлую заіку, падтрымліваў суладны гэты хор, хто як суддзя, а хто як пракурор. Найлепшая жанчына, як і ўсе сцвярджалі, успрымала злыя жарты і кпіны, што звяргалі на Хасе, як смерць сваіх мужоў жанчыны Спарты. Яна паспакайнела пакрысе, і быў яе спакой павагі варты. Лічылі ўсе, яна великадушная, і думалі, што думка гэта слушная. Калі вакол вас буру плётак злых паднімуць вашы ўчынкі, то, вядома, у гэтым нельга вінаваціць тых, што іх разносяць. Гэта аксіёма. Хто пераверне хлам грахоў былых, магчыма, жыць захоча больш свядома. Не забывайце, што любою плёткаю усцешаны юрысты, як знаходкаю. Сябры і родныя рабілі спробы не раз Хасе з Інесай памірыць, ды толькі заганялі ў глыб хваробы, наогул ці магчыма навучыць, калі як жонка, такі муж асобы, іх, як на гэтым свеце трэба жыць, калі суддзя ўжо хабар атрымае, за іх развод гаротнік муж сканае. Памрэ, дабіты звадамі Інесы, заўчасны быў ягоны адыход, бо ўсе шлюбаразводныя працэсы пераўзысці мог шумам іх развод. Служыцелі юстыцыі, прэсы пра гэта гаварылі цэлы год, хоць людзі сцвярджалі над труною, што даражыў Дон жонкаю адною. Сканаў Хасе, і разам з ім спачылі юрыстаў хабар, шэпты злых людзей, ягоных палюбоўніц прыручылі. Адну манах, другую іудзей, дом прадалі, а дворню разлічылі ад нейкай ліхаманкі. Карацей, памёр Хасе, і жонку без сумнення аддаў на суд уласнага сумлення. І ўсё-ткі варты Дон Хасе пашаны, я гавару, бо добра знаў яго, і не згадаю пра яго заганы. Шмат сказана пра гэта без таго. Ён выхаваннем быў падрыхтаваны, зласлівасцю характару свайго пераўзысці Пампілію Сануму, стаць грэшнікам і нарабіць шмат шуму. Якія б вартасці і недахопы не меў Хасе, ён згінуў ад пакут. Калі рабілі пад яго падкопы, змушаючы пакінуць родны кут сябры Інесы і яе халопы, ён зведаў шмат нярадасных мінут і вырашыў, што лепей адыходам здзівіць усіх, чым ганьбай і разводам. Ён знік без завяшчання, перайшлі ва ўласнасць да Жуана ўвесь нажытак, усе дамы і землі, што маглі прынесці больш умеламу прыбытак. Законы мацеры дазвол далі быць апякункай сына, што адбітак благі наклала на душу хлапца. Нудоту адчуваў ён без канца.
Быў Дон Хосе з Кастыліі, а жонка, дакладней, разумнейшая з удоў, а была па радаводу арагонка. Яна хацела, каб Жуан гатоў быў да вайны і разбіраўся тонка ў ваенных справах з маладых гадоў. Іх родзічы стралялі, фехтавалі і крэпасць, і жаночы кляштар бралі. Каб сынам быў здаволены кароль, яна яго выхоўвала духоўным і паслухмяным, лічачы кантроль педагагічным метадам галоўным. Ты толькі сыну паспытаць дазволь смак волей за штыкетнікам ахоўным, і ён вучыць не будзе астраномію, а стане зазіраць у анатомію. Ён вывучаў больш нежывыя мовы, найбольш абстрактныя з навук усіх, мастацтва штучныя, чые асновы грунтуюцца не на страсцях людскіх, а ўсё, чые 2-3-4 словы прафесарам, прамоўленыя ўслых, маглі сказаць фантазіі ягонай, скуль род людскі, а было пад забаронай. Класічны накірунак выхавання. Прынёс шмат клопатаў, калі дайшоў настаўнік вопытны да выкладання прыгод багінь распусных і багоў. Са скуры лез ён дзеля апраўдання ўсіх учынкаў іхніх і грахоў, але не змог прадухіліць нападу на Энеіду і на Іліяду. На дзіва грэшныя пісалі творы ў свой час Авідзій і Анакрэон пра любадзейства і распусты, ўзоры Катул, Сафо, хаця апошні Лон, Гін, оды пеў, і геній той, каторы стварыў формосум пастор Карыдон, на жаль, пачварней гэтая клога у Вергілія за іншыя намнога. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Быў Дон Хосе з Кастыліі, а жонка, дакладней разумнейшая з удоў, а была па радаводу арагонка. Яна хацела, каб Жуан гатоў быў да вайны,
і разбіраўся тонка ў ваенных справах з маладых гадоў. Іх родзічы стралялі, фехтавалі, і крэпасці жаночы кляштар бралі. Каб сынам быў здаволены кароль, яна яго выхоўвала духоўным і паслухмяным, лічачы кантроль педагагічным метадам галоўным. Ты толькі сыну паспытаць дазволь смак волі, за штыкетнікам ахоўным, і ён вучыць не будзе астраномію, а стане зазіраць у анатомію. Ён вывучаў больш нежывыя мовы, а найбольш абстрактныя з навук усіх, мастацтвы штучныя, чые асновы грунтуюцца не на страсцях людскіх. А ўсё, чые 2-3-4 словы прафесарам прамоўленыя ўслых, маглі сказаць фантазіі ягонай, скуль род людскі, а было пад забаронай. Класічны накірунак выхавання прынёс шмат клопатаў, калі дайшоў настаўнік вопытны да выкладання прыгод багінь распусных і багоў. Са скуры лез ён дзеля апраўдання ўсіх учынкаў іхніх і грахоў, але не змог прадухіліць нападу на Энеіду і на Іліяду. На дзіва грэшныя пісалі творы у свой час Авідій і Анакрэон, пра любадзейства і распусты ўзоры Катул, Сафо, хаця апошній Лон гін оды пеў, і геній той, который стварыў Формозум пастор Коридон, на жаль, пачварней гэтая эклога у Віргілія за іншыя намнога. Лукрэцыя бязбожнасць уяўляла для страўнікаў найгоршую затрут. Я не магу хваліць і Ювенала, яго вульгарнасць вартая асуд. Ці можа эпіграмы Марцыяла хтось палюбіць за грубасць іх і бруд, тым болей чалавек высакародны, уплыў іх на людскія душы шкодны. Вучыў Жуан іх па выданнях школьных, што цэнзарамі пільнымі былі, пазбаўлены мясцін сваіх фрывольных, дзе ў тлумачэннях месца адвялі для вынятак, разбэсціць вучня здольных, бо цэнзары, напэўна, не маглі сказіць нахабна сціплага паэта і згладзілі крыху злачынства гэта. Лічу, пашанцавала тым мясцінам, бо, размясціўшы выняткі ў канцы ад пошуку тых месцаў гэткім чынам, падлеткаў вызвалілі выдаўцы. Ды зробяць гэта прыкрым успамінам праз нейкі час духоўныя айцы з выстаў, як мармуровыя амуры, і зноў на месцы вернуцца купюры. Былі у маленькім трэбніку Інессы блюзнерскія малюнкі, і калі яна ў яго заглядвала ў час мессы, то часта пазірала на палі, дзе ўсе апосталы бы геркулесы намаляваны голымі былі. Інесса гэты трэбнік шанавала, ды ад вачэй Жуанавых хавала. Ён пропаведзі вывучаў, вядома, каб добра ведаць жыцці ўсіх святых, чытаў і Ераніма, Хрызастома, ды не запоем, і прычыцца іх не ведаў нават, што такое стома. Найлепшы з прапаведнікаў усіх блажэнны Аўгусцін. Яго грахамі употай захапляемся мы самі. Была яго спакуса ад Жуана Інессаю. О, бедны Аўгусцін, пад 10 пячаткамі схавана, як і пры мужу, бабак і жанчын, якіх зрабіла пудзілам загана, і кім не можа спакусіцца сын, хітруха пакаёўкамі наймала, і ў гэтым ёсць карыснага нямала. Сярод набожнасці і ўвагі рос Жуан маленькі, непрыкметна гэтак, у 6 ягнятка з воўнаю валос. А ў 11 прыгажун падлетак. Здавалася, што з кожным годам лёс Жуана набліжаў да райскіх кветак. Ён то вучыўся, то наведваў храм, то аддаваў сябе духаўнікам. У 6 ён, значыць, выглядаў ягняткам, а ў 11 мілым хлапчуком, хоць мог незадаволены парадкам ці іншым нечым грукнуць кулаком, ды, дзякуючы маці і заняткам, нарэшце стаць спакойным юнаком, хоць болей завучоных безвалосых засвоіў ісцін малады філосаф. Так думала Інесса. Хоць дачасна прадугадаць нялёгка ход падзей,
Я ж ведаў, як Хасе улюбляўся страсна і ўжо нядрэнна разумеў людзей, і мне было, як і цяпер няясна, Жуан святоша ці пралюбадзей. Здагадкі публікацыі не варты, тым болей злыя, з'едлівыя жарты. І я маўчу належным чынам, зазначу толькі, каб я бацькам стаў і абзавёўся не дачкой, а сынам, яго б ні ў якім разе не аддаў на выхаванне праведным жанчынам, такім вось як Інесса, а паслаў яго б у школу я абавязкова, там вучаць больш грунтоўна і талкова. Я помню шмат гамераўскіх цытат, прызнацца, з кожнай усяго па слову, нягледзячы, што шмат гадоў назад вучыў у школе грэчаскую мову, але мне ў месцы гэтым акурат пара зрабіць наступную выснову. Упэўнены, хоць сам я халасцяк, выхоўваць трэба хлопчыкаў не так. І вось былы падлетак малады, ужо юнак 16гадовы, высокі, гожы, хоць крыху худы, як паш рухавы, хітрыкі з мовы Жуан рашуча адвяргаў тады, кідала позірк добрый суровы Інесса на любога, хто казаў, што сын яе нарэшце мужам стаў. Інесса сябравала з Доннай Джуляй, святую чыстую яе назваць было недастаткова прыгажуней. Краса прывыкла з ёй суіснаваць, як з кветкай пах. Салёны вал са шхунай, з Венерай пояс. Хочацца дадаць, без чар яна, як Купідон без лука, любіць такую цяжкая навука. Прыгожай Донны вочы адлівалі ўсходняй чарнатой, і маўрытанскае паходжанне красу не выдавалі, хоць іншае было ў яе іспанскае, калі гранатцы з Баабдзілам палі на цёплае ўзбярэжжа афрыканскае, прабабка Джуліна не падалася, а назаўжды іспанкай засталася. Яе адзіны Дальга палюбіў і абвянчаўся з ёю. Гэткім чынам кроў маўрытанскую ён прышчапіў да роду, што забараняў мужчынам бязродных браць, і сам сябе губіў, або перавагу аддаваў кузінам, пляменніцам і цёткам, што на звод пусціць магло высакародны род. Той шлюб, няроўны, кволую пароду, умацаваў і разняволіў, хоць прынёс крыві высакароднай шкоду, род сапсаваны пасвяжэў, стакроць і, кажуць, паляпшаўся год ад году, не навучылася ўтаймоўваць плоть прабабка Джулі ў клопатах штодзённых і шмат дзяцей прыдбала незаконных. Парода з пакалення ў пакаленне ўсё паляпшалася, і вось яна знайшла найлепшых рыс увасабленне ў адзіным сыне, а ў яго адна дачка была, усім на захапленне. Я ля яе хмялеў, як ад віна, але замужняя, з душой чулівай, і ў 23 яна была цнатлівай. Красуня ўтойвала агонь, спакусны вялізных чорных маладых вачэй, пакуль свае спякотлівыя вусны не раскрывала, і тады хутчэй любоў, чым гнеў на нечы ўчынак гнусны з іх вырывалася. Было лягчэй у іх заўважыць страсць, але ніколі красуня страсці не давала волі. Яе бліскучым валасам заколкі не заміналі абрамляць чало, разумнае і светлае. Пяколкі ружовых шчок струменілі цяпло, з-пад броваў, што нагадвалі вясёлкі, і ўсё аблічча радасцю цвіло. Апроч таго красуня чарнавокая была, што даспадобы мне высокая.
За 50 было ўжо старычыне, які асмеліўся прапанаваць руку і сэрца а маладой жанчыне. Яго параіў бы я прамяняць, іначай нельга ў сонечнай краіне на 2 мужоў, якім па 25. Жанчынам хочацца знайсці партнёра, якому 30 споўніцца не скора. Хоць гэта сумна, трэба ўсё ж прызнацца, судзіць я не збіраюся жанчын. На поўдні немагчыма не ўзбуджацца, і плоть, не вінаватая ні ў чым, бездапаможнай можа аказацца спякота. Вось галоўная з прычын, што як малітвамі, так і пастамі не можам плоть утаймаваць мы самі. Як і Антонію дапамагае не спакусіцца і не ўпасці ў грэх, што душы збэшчвае і разлагае народам поўначы халодны снег. Там суд прысяжных штрафу падвяргае таго, хто прагне плоцевых утех. Там за жанчыну згвалчаную франту даводзіцца плаціць па прэйскуранту. Альфонса, мужа Джулі, звалі так, з якім красуня, скажам, пражывала, быў для гадоў сваіх яшчэ мацак. Яна яго не надта шанавала, для рэўнасці ж падстаў яшчэ, аднак, свайму старому мужу не давала, а ён яе ўсё роўна раўнаваў, хоць рэўнасці сваёй не выдаваў. Яна была сяброўкаю Інессы, хаця не напісала ні радка. Супалі, думаю, іх інтарэсы ў тым, што, паводле злога языка, з якога пачынаюцца эксцэсы, Інесса ведала халасцяка, што ўрэшце рэшт зрабіўся мужам Джулі, іх словы страсныя суседзі чулі. Працягваўся і потым іх інтым, але яшчэ не з'ехаўшая з глузду, Інесса Джулю полюбіла, чым прыкрыла хітра ўласную распусту, якая стала стрыманай між тым, і што Альфонса выбар ёй па густу пераканаўча паказала нам, хоць роты не заткнула пліткарам. Не знаю, ці раскрыў хто вочы Джулі, ці здагадалася аб тым сама, ды рэўнасцю бяздумнай не дыхнулі ні разу вусны Джулі, і дарма старую песню пліткары цягнулі. А можа, да ганебнага ярма красуня абыякавую стала, яна аб тым нікому не сказала. Яна любіла, хочацца прызнацца, гуляць з Жуанам, мілым хлапчуком. Было б ёй 20, а яму 13, я, пэўна, гэта б не лічыў грахом. Калі ж ёй 23, яму 16, як не усміхнуцца з гэтага тайком, дзе сонца поўдня долы сагравае, плоть, як і плот, імгненна выспявае. Іх зносіны змяніліся з гадамі, Жуан пачаў бянтэжыцца пры ёй, а ласкі Джулі стрыманымі сталі, хаця яны з большай цеплынёй употай друг на друга паглядалі. Бяздонны акіян душой сваёй было спасцігнуць цяжка для Жуана, бо ён яшчэ не бачыў акіяна. Халоднасць Джулі ўсё ж была пяшчотнай, з якою лёгкасцю з ягоных рук красуні ручка птушкай бесклапотнай выпырхвала, каб стаць прычынай мук душы ягонай, трапяткой і цнотнай. Напэўна, толькі Купідона лук усё рабіць умее так прыгожа, жазло Арміды так рабіць не можа. Красуня пахмурнела пры сустрэчы, хоць вочы выпраменьвалі цяпло, і адхіляла ад Жуана плечы. Прызнацца, сэрца Донны не магло яшчэ ў сваіх пачуццях, што, дарэчы, для юнака тым даражэй было. Каханне хітрасці навучыць скора, яно само па сутнасці
прытвора, ды страсць, як вочы б не глядзелі хмура, у змроку невядомасці гарыць. Такая чалавечая натура, і нам яе ўжо не перастварыць. Бывае болей жудасная бура, калі захочуць хмары неба скрыць. Халоднасць, спрэчкі, кпіны і няласка, усе яны з прадвечнай страсці. Маска, уздых ці позірк, больш праўдзівы той, які мы сілай волі пабаролі. Пачуй уздых самотны за сабой, зірні на твар, што ўспыхнуў мімаволі. Яны прадвесце страсці маладой, бязмежныя салоды і патолі. Каб гэтым авалодаў навічок, патрэбен выпадак або штуршок. О, Джуля, о, пакутніца нябога, якую хочацца пашкадаваць. Адчуўшы, што разгневаць можа Бога, каб гонар мужа веру ўратаваць, яна ж той тарквіне самога прымусіла б, напэўна, спасаваць. У прасвятой Марыі папрасіла, каб ад спакус яе абараніла. А ноч прайшла, зноў да Інесы ў госці прыехала сяброўка раніцой. Вось дзверы ціха адчыняе хтосьці. Не ён? О, дзякуй дзеве прасвятой. Пасля яшчэ і па яе мілосці не ён, і зноў, відаць, увечар той ужо, як напярэдадні паклоны, не біла Донна ля святой іконы. Яна з узнятай горда галавою спакусы ўсе пачне перамагаць, а не ўцякаць ад іх. Яна з сабою ніколі не дазволіць заўладаць яму далей той рысы, за якою канчаецца ўсё тое, што назваць яшчэ магчыма брацкім спачуваннем, павагай шчыраю ці шанаваннем. Каб нечай палюбоўніцай зрабіцца, красуню прымушаў сам сатана. Ад грэшных думак здолела б адбіцца, калі бы вольнаю была. Яна і стала б нават лепшай, бо ўлюбіцца ў некага ні грэха, ні віна. Такую тактыку прыстойным дамам я раю. Не! Кажыце Дон Жуанам, няўжо каханне ганьбай крамола? Няўжо на свеце сапраўды няма кахання чыстага, як у анёла, ці ў верніцы старой, якім сама жывуя? Думка гэтая калола ёй сэрца, і, паверце, нездарма прыемна мне. Усім кажу адкрыта, што думала яна так менавіта. Мне гэтага кахання ўстоі любы, яно такое светлае, яно, калі руку цалуюць, потым губы. Хоць я кахаў не так, усё адно з каханкаю не быў ніколі грубы, бо чысціню ва ўсім люблю даўно. Скажу адно, сабе не варта шкодзіць, злачынец той, хто межы пераходзіць. Каханне ў межах доўгу да парога, дзе святасці канчаецца алтар, прыйшла яна да вываду такога. Я шмат магу яму прынесці ўдар, я прамянямі пачуцця святога навекі азару Жуану твар. А што прынесці можа ўдар Жуану, не знала Джуля. Я ж гадаць не стану. Здаволеная мужнасцю рашэння і абароненая чысцінёй, не маючы ніякага сумнення, што ўсё задуманае ўдасца ёй, гаротніца прыйшла да заключэння расстацца з ненавіснаю бранёй, больш непатрэбнай ёй перасцярогі. Не асуджай яе, чытач мой строгі. Бязвінным, лёгкім ёй здаваўся план, не можа быць прычынай бруднай плёткі 16гадовы Дон Жуан. Калі ж узнікнуць крыватолкі, ўсё-ткі зважаць на іх не варта. Хрысціян, які бывае розум наш кароткі, паліла ж чэрнь, упэўненая ў тым, што гэта падабаецца святым. А што калі б змяніўся крута лёс, і муж памёр? О, Джуля, як магла ты падумаць так? О, барані Христос, ты ж перажыць не зможаш гэтай страты. Дапусцім, муж праз 7 гадоў памёр, а Дон Жуан падрос і стаў мужчынам. Няўжо ён, адкажыце, не партнёр такім удовым, як яна жанчынам? Пакуль жа гэты малады сеньёр хай вучыцца любві належным чынам, любві,
якою любіць Серафім, і мне прыемна будзе побач з ім. Пра Джулю ўсё. Пяройдзем да Жуана. Хлапчук наіўны не падазраваў, што адбылося з ім неспадзявана. Ён страсны, як Медея, адкрываў штось новае, што ад другіх схавана было дасюль. Як сам ён меркаваў, хоць бессмяротных серэнат матывы, у сабе ён чуў, трывожны і маўклівы. У задуменні млосным, у маркоце блукаў па лесе часам Дон Жуан, не могучы даць рады адзіноце і не ўсвядоміўшы сур'ёзнасць ран. Я б адасобіўся, але не ў гроце, як валачобнік той, а як султан, які прыдбаў, каб не гняла маркота, гарэм замест пустэльніцкага грота. Кахання, царства у адасабленні, у тым прытулку ціхім, дзе знайшлі супакаенне нашы захапленні. Яно там ходзіць Богам па зямлі. Я рад, што месца ў гэтым адступленні радкі паэта добрага знайшлі. Адно няўцям, як можа захапленне суіснаваць з табой. Супакаенне. У вершатворца гэтага відаць, а былі высакародныя намеры. Старую ісціну нам нагадаць, што ў час кахання або ў час вячэры ніхто не хоча з нас, каб грукатаць пачаў хто-небудзь нечакана ў дзверы, якія зрэшты б я не адчыніў, і ў верш супакаенне не пусціў. Задумлівы, разгублены, блукаў юнак Жуан ля раўчукоў празрыстых і для душы прыстанішча шукаў пад шатамі дрэў коркавых цяністых, сярод зялёных і духмяных траў, дзе твораў самых мудрых, самых чыстых напісана і прачытана шмат, а не такіх, як Вордсвардскі трактат. Так, Дон Жуан, не Вордсвард, аддаваўся сваёй самоце гэтаю парой, што больш на твары боль не адбіваўся і не псаваў гаротніку настрой. Ён мудраю прыродай любаваўся, і неўзабаве малады герой, не ведаючы нават, што ўлюбіўся, як Колрыдж метафізікам зрабіўся. Ён думаў пра сябе, пра веліч свету, чаму дарога наша з праху ў прах, і хто прыдумаў недарэчнасць гэту. Ён думаў аб паветраных шарах, пра войны, землятрусы, што планету хістаюць, і чаму мы толькі ў снах і ў думках да высокіх зор сягнулі, і ўрэшце рэшт пра вочы мілай Джулі. Хто думкамі такімі апантаны, хто прагне вышыні і глыбіні, любоўю мудрай запатрабаваны, а той, хто гэта дзеля балбатні завучвае жыццём абрабаваны, сказаць, хто філасофскія агні ў ім запаліў, не набяруся смеласці, мо гэта плод звычайнай узмужнеласці. Кранаўся ветер, кудзераў лістотных, і галасы лавіў ягоны слых, а зрок яго паўсюдна бачыў цнотных спагадлівых багінь і німф лясных, якія часам да слабых смяротных сыходзілі і суцяшалі іх. Ішоў ён па сатурнаваму следу, і іншы раз не паспяваў к абеду. Сядзеў ён часам у альтанцы, схілены над кнігай Гарсіласа ці Баскана, уласнаю паэзіяй акрылены, сярод лістоты пырхаў дух Жуана, як пырхае лісцё, калі знясілены яго паверне ветер нечакана. Бы магам казачным зачараваная была яго душа, не сапсаваная. Хоць днямі мог ён марыць і чытаць, яму заўжды чагосьці не хапала, бо гэта не магло Жуану даць таго, чаго душа яго жадала, плеч, да якіх прыемна прыпадаць, і сэрца, што каханнем біцца стала, і, пэўна, нечага яшчэ, аб чым не будзем згадваць, лепей прамаўчым. Хадзіў ён з вечным одумам на лбе і не ўтаіў ад прыгажуні Джулі, што ў гэты час яму не па сабе. І дзіўна, што Інесу не кранулі прагулкі сына, і яго журбе даць рады неадкладна не памкнулі. А мо хоць празарліўкаю была, яна заўважыць гэта не змагла. Такое чуць усім, відаць,
нязвыкла. Але не раз на практыцы было з раўнівымі мужамі так, напрыклад, святую запаведь мужам на зло, не помню нумар, скрытна, каб не ўзнікла, зват розных і не трапіць у село, іх жонкі вельмі часта парушалі і сказанае мною пацвярджалі. Хоць жонкам ветраным не давяраюць сапраўдныя мужы, што не кажы, іх жонкі пастаянна пападаюць на бок другі дазволенай мяжы. З сябрамі іх, якім звычайна дбаюць паціснуць рукі строгія мужы, а грымне гром, прычыну ў іх залётах раўніўцы знойдуць не ў сваіх дурнотах. Бацькі цікуюць позіркам рысійным дзяцей, але іх блізарукі зрок не бачыць, што валодае іх сынам. Міс Фанні, хоць зламыснікі што крок пляткараць аб нашчадку іх адзіным, калі ж даведаюцца незнарок, усё ж яны пра сынавы прыгоды клянуць усіх і плачуць, як заўсёды. Была Інесса хітрая жанчына, і, думаю, паводзіны яе другая абумовіла прычына, магчыма, акалічнасць, што ў свае 16 сын Інессы не мужчына, чаго для выхавання не стае, а мо намер каварна па-жаночы адкрыць наіўнаму Альфонса вочы. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Летнім днём, наогул летам, як і вясною, а многа небяспек, і вінавата толькі сонца ў гэтым. Ёсць дні, калі ні звер, ні чалавек суняць прыроду ў целе разагрэтым не могуць. Так вядзецца з веку ў век, і сакавік стаў месяцам зайчыным, а светлы май
кроў саграе жанчынам. Дзень 6 чэрвеня быў. Гэткім чынам, люблю з маленства я дакладнасць дат. На іх мяняюць коней, каб ляйчынам і калясніцы лёсу волю даць і аплаціць удзячнасцю краінам, што памагалі коней закладаць, сумненням падвяргаючы высновы, якімі стрымліваюць багасловы. У 6 з паловай вечара у альтанцы, як гурыя, сядзела Джуля. Рай, які сабе прыдумалі паганцы, а на Крыона Мура пачытай, і будзеш мець ты неблагія шанцы яго ўявіць. Квітнеў навокал. Хай вянчаюць лаўры Мура як паэта, хоць рай паганскі ёсць і ў Магамета. Была яна ў альтанцы не адна. Не ведаю, хто гэтае спатканне тады прызначыў, ён альбо яна, калі бы знаў, я б захаваў маўчанне. А Жуан быў з ёю, і не іх віна, што іх п'яніла, як віно каханне, што ім было так хораша сядзець і аднаму на аднаго глядзець. Якім румянцам на яе шчаках адбіліся ўтрапенне і трывога, і хваляванне шчырае і страх. Каханне. Ты ўмацоўваеш слабога, а дужых здужваеш. Ты ад разваг не пакідаеш часам анічога. Чым прорва перад ёй была глыбей, тым донна мілая была смялей. Я ж цвёрдая, а ён юнак зялёны. Нашто манернічаць усім на смех? Так Джуля думала. Бо недаткнёны характар, а ганьба? Ды навошта грэх браць на душу і парушаць каноны? Але ж Альфонса пазбягае ўцех. Хто будзе ў 50 спяваць рамансы, калі на ўме даўно адны фінансы? Я вам 50 раз кажу, прэлюдыя разносуць і вымовы. Я 50 вам вершаў пакажу, сігнал, каб ты быў уцякаць гатовы. Плывуць карсары верныя нажу, паўсоценнымі шайкамі наловы удачы здабыч. Каханне у 50, 50-цэнтны сурагат. Як чалавек праўдзівы і крыштальны, яна клялася сіламі нябёс, што залаты пярсцёнак заручальны не зганіць, як не прымушае лёс. Яна заглушыць перад амаральны, што шкоду б чысціні яе нанёс, але сваю руку неспадзявана яна паклала на руку Жуана. Затым шчакой, таксама выпадкова, яна прыпала да яго рукі, што гладзіла пяшчотна і нервова бліскучы локон ля яе шчакі. Няўжо ты не магла своечасова Інэса папярэдзіць, шал такі? Жуана ж ты, як маці, ўсе расціла. Мая да гэтага б не дапусціла. Рука, трымаўшая руку Жуана, адказвала так поціску яго, нібы сказаць было ёй пажадана: «Трымай мяне». Але не больш таго, а было б яго нахабства пакарана, адразу ад крыўдзіцеля свайго адскочыла б яна, як ад гадзюкі, і болей не сустрэліся б іх рукі. Не ведаю, што думаў Дон Жуан, ды што зрабіў ён, вы зрабілі б самі. Юнак, хоць вочы засцілаў туман, яе руку пацалаваў губамі, але, адчуўшы ў галаве дурман, хіснуўся ў бок з чырвонымі вушамі. І Джуля, усхваляваная была, хацела штось сказаць, ды не змагла. Ледзь сонца села, над зямлёй дрымотнай зноў поўня велізарная ўзышла. Яе дарэмна ўсе завуць пяшчотнай, і ў чэрвені не знойдзецца чысла, калі б не нарабіла змінай цнотнай яна за 3 гадзіны болей зла, чым доўгі дзень, хоць мы сказаць павінны, што выгляд у яе заўжды бязвінны. Час гэты раскрывае душы ўсе, святла сярэбранага пералівы, што зіхацяць на вежах, на расе і на лістоце сцішанай алівы, так узбуджаюць сэрцы пакрысе, што сум салодкі, светлы і шчымлівы ў іх нараджаецца, але з такой журбой
не можа сябраваць спакой. Дрыготкаю рукою Дон Жуан праз момант рухам хуткім і нязграбным абняў яе. Такі ж дрыготкі стан. Яна яшчэ са страхам няслабным яму працівілася, ды аркан рук Дон Жуана здаўся ёй прывабным. А потым што было? Нябесны цар пра гэта ведае, я ж не пляткар. Платон, фантазіі пустой, нібыта воля можа мець уладу над сэрцам. Ты праклаў гасцінец той, які прывёў мараль да заняпаду. Празайкі і барды талакой не выклікалі гэткага разладу. На крэслах двух сядзець хацеў ты фат, нахабны зводнік, шарлатан, вар'ят. Стаміла Джулю доўгае змаганне, растаў ва ўздыхах голас, і назад вярнуўся позна, і яго вяртанне слёз безвыходных выклікала град. Як спалучыць каханне і ўстрыманне? Зрабіць такое можа хто наўрад, і ў прыгажуні не хапіла волі. Яна здалася шэптам: не, ніколі. Цар Ксеркс за дарагія ўзнагароды было ў тырана злішкам усяго. Прыдумаць новы спосаб асалоды прасіў сваіх падданых для яго. Што да мяне, я стрыманы заўсёды, але ў каханні не ўпушчу свайго. Хоць я аматар спосабу старога, я асалод не патрабую многа. О, асалода, з-за цябе мы гінем, і ўсё адно ты неблагая рэч. Мы абяцаем кожны раз, што кінем распуснічаць, і крыж грахоўны з плеч рашуча ў смурод пякельны зрынем, а потым прагнем зноў з табой сустрэч. Такое адбылося і са мною. Я выпраўлюся будучай вясною. Хачу дазволіць тут сабе чытач я вольнасць невялікую, якая ў тым заключаецца, што я наўскач пушчуся зноў, хоць мне і дарагая няспешнасць Арыстоцеля. Прабач, не напішу пра тое ні радкая, як маладыя лета правялі, бо ўсё апісваць мне няма калі. Калі ў цябе ёсць да мяне спагада, чытач высакародны, уяві, ты сам, як з чэрвеня да лістапада яны гарэлі ў полымі любві, як велічна грахоўнасці рассада буяла ў іхняй маладой крыві. А зараз лістапад халаднаваты, на жаль, дакладнай я не помню даты. Калі ўзыходзіць поўня ці Венера, і мора адлюстроўвае іх бляск, прыемна слухаць песню гандальера і вёслаў ціхі гарманічны пляск. Прыемна чуць гекзаметры Гамера, убачыць Рым, Афіны і Дамаск, а над бязмежнай роўняддзю марскою сінечу сяміколернай дугою.
Прыемна убачыць на падворку ўночы, як твой сабака завіляў хвастом, а ў доме родным зазірнуць у вочы, што свецяцца, бо ты вярнуўся ў дом. Як добра засынаць пад спеў дзявочы, а прачынацца з першым жаўруком, гудзенне пчолак, мілы лепет дзетак, звон раўчука пачуць, прыемна гэтак. Уцеха, час, што збор пладоў вядзе і поіць долы сокам вінаградным, уцеха перліна ў марской вадзе і ўцёкі з горада да сёл прынадных чырвонцаў звон, уцеха скупяндзе, а помста крывадушніцам зларадным, люляць прыемна першынца бацькам, салдатам грабіць, плаваць, маракам. Уцеха, спадчына, што вашай стала са смерцю сквапнай цётухны старой, якая жыць так доўга прымушала вас, маладых, з працягнутай рукой, о, як яна марудна памірала, бязмежна раздражняючы сабой вас і яўрэяў, што патрабавалі плаціць за вэксалі, што вы давалі. Уцеха, лаўры, хоць крывёй, хоць потам заслужаныя, добра з дружбаком палаяцца і памірыцца потым, калі дружбак не водзіцца са злом. Уцеха памагчы малым сіротам, пачаставацца элем ці віном. Уцеха, настальгічныя ўспаміны пра дарагія для цябе мясціны. Ды страсці маладой задавальненне у першы раз намнога саладзей, удзячна ўспамінаў грэхападзенне, сваё адам, прабацька ўсіх людзей, украў ён асалоду і ўзрушэнне так, як агонь нябесны Прамітэй, і мы павек таксама ўдзячны дрэву, што спакусіла яблыкамі Еву. Стварэнняў неразумных антыподы найлепшым чынам змалку мы бяром, усё, што можам ад сваёй прыроды, асабліва зараз. Або жывём у век адкрыццяў, хоць і не заўсёды мы ісціну адразу пазнаём, ды часам непадатлівасць задачы карысці больш прыносіць, чым удачы. Здабыткі геніяльнасці ці злосці, на беднасць гільяціна, перавоз, прыстасаванне, што ламае косці, кангрэгавы ракеты, штучны нос. Чаго не зробіш дзеля прыгажосці, вакцына, антыдоты, гіпноз. Відаць, даўно мы ўсе былі б здаровы, калі б не заражалі нас каровы. Сцвярджаюць, быццам з бульбы робяць крупы і выпякаюць хлеб, а гальванізм грымаснічаць прымусіць можа трупы, а каб не зношваўся наш арганізм, замест цапоў і састарэлай ступы прыдуманы надзейны механізм. Расправіліся з воспай мы заўзята і здужаем яе старога брата. Раней ён быў амерыканцам, вось бы і вярнуць, як мага хутчэй, тудой зноў язвавага брата чорнай воспы, бо голадам, чумой або вайной адвесці перанасялення грозьбы пара ўжо, ад Амерыкі чумной. Стаў сіфіліс для еўрапейцаў горам, што горш ад жахаў, выкліканых морам. Мы робім страшныя эксперыменты па расчляненні цел і гвалце мар і выдаём іх аўтарам патэнты. Сэр Хамфры Дэві вынайшоў ліхтар, бяспечны для шахцёраў. Кантыненты стараемся асвоіць мы, тавар прывозім з Тамбукту не дзеля славы, што лепей, чым Ватерлоо крывавы. Загадкава мы створаны прыродай. Шкада, што большасць асалод і ўцех з'яўляецца грахом, а асалодай і ўцехаю амаль што кожны грэх. Уладай, золатам, узнагародай мы цешымся, хоць ля апошняй звех усе сустрэнемся на той дарозе, дзе нам упасці суджана ў знямозе. Ад той вяхі не вернешся назад. Лепш да канкрэтных вернемся гісторый. Быў, значыць, змрачнаваты лістапад. Плашч снегавы ізноў надзелі горы на свой блакітны восеньскі халат.
і хвалі разгуляліся на моры, а дзённае свяціла ў 5 гадзін зноў стала адыходзіць на спачын. Як сведчыў вартаўнік, былі даліны смугой спавіты, вецер зног валіў, ва ўсіх дамах запальвалі каміны, каб жыхароў агонь іх весяліў. Пад шум і гоман маладой сябрыны я ля каміна пасядзець любіў, як любіце вы ўсе, магчыма, самі, за марамі, з шампанскім, з цвыркунамі. Прабіла поўнач, Джуля ўжо, магчыма, 10-й сон глядзела, ды такі страшэнны шум падняўся за дзвярыма, што ад яго, напэўна, мертвякі спалохана залыпалі б вачыма, і ў дзверы сталі грукаць кулакі. «О, пані, даражэнькая, не спіце, хутчэй, прашу вас Богам, адчыніце! О, пані! Гэта гаспадар з сябрамі, паслухайце, усё грымчэй, грымчэй, яны на сходках тупаюць нагамі, ні ў чым не вінавата я, хутчэй адкрыйце засаўку, прашу я самі». Якая ганьба! Мо яму лягчэй у агародчык скокнуць праз акно, не надта ўжо высокае яно. З'явіўся дон Альфонса, сапраўды, з паходнямі, з сябрамі, злы, строгі, ніхто не цырымоніўся тады з жанчынаю, што настаўляла рогі. Прабач ёй, палюбоўнік малады, і іхніх жонак з праведнай дарогі саб'е на шлях распусты і маны, ці ж могуць гэта дапусціць яны? О, Джуля, так яна хацела спаць. Я не кажу, што гэта маскіроўка, што пачала рыдаць і пазяхаць, як верная надзейная сяброўка прасціну спрытна стала распраўляць на ложку Антаніна пакаёўка, чым паказаць старалася яна, што гаспадыня спала не адна. Ля Джулі ў ложак легла Антаніна, гаворачы вачамі, што была памята ёю гэтая прасціна. Як спаць адной жанчыне без святла, калі не можа адпусціць гасціна зноў мужа з-за бяседнага стала, калі яшчэ ён прыйдзе невядома, каб ледзьве вымавіць: «Вось я і дома». Нарэшце Джуля ўскочыла з пасцелі і крыкнула, махаючы рукой: «Вы, дон Альфонса, пэўна, звар'яцелі? Як я жила з пачвараю такой? Што даказаць, скажыце, вы хацелі сваёю п'янай выхадкай начной? Шукайце, шукайце, я чакаю». І адказаў Альфонса: «Пашукаю». Шукалі некага ён і яны, раскідалі аксесуары моды, панчохі, туфлі, шчоткі, грабяні, агледзелі ўсе нішы і праходы, праём аконны і праём дзвярны, прашчынялі шафы і камоды, праткнулі вострымі клінкамі шпаг. Шмат мэблі і гардзіны апранах, сукенкі парастрэслі, і спадніцы пад ложак зазірнулі і знайшлі не тое, што шукалі. Аканіцы раскрылі, каб убачыць на зямлі сляды, але іх не было. Тупіцы, яны даўмецца нават не маглі, што трэба пашукаць было ў пасцелі. Разгублена наўкол яны глядзелі, а прыгажуня ў гэты час між тым крычала, не змаўкаючы: «Шукайце! Сваім ганебным вобыскам начным мяне ўсё болей і болей абражайце! Жыць з чалавекам подлым і дурным я не магу, і ў гэтым доме, знайце, губіць сваю не буду маладосць, калі ў Іспаніі законы ёсць». Ах, дон Альфонса, злыдзень, варвар, кат! Не сорамна сябе вось так паводзіць, калі табе даўно за 50 і гонару святой жанчыны шкодзіць. Мне больш не муж вы, інтрыган, вар'ят. Я не збіраюся больш валаводзіць. Скажыце, як падумаць смелі вы пра жонку дрэнна, цэрбер вартавы? Адмовілася я не для таго, ад прывілей свайго слабога полу, каб драхлага духоўніка свайго, каго ўспрымаюць донны як на золу, а слухацца і здраджваць без яго саноўнага і мудрага дазволу, што я замужняя, не верыў ён. О, Божа мой, за што такі праклён? Ці для таго сівільскіх юнакоў, як кавалераў я ігнаравала, і толькі раўты, баі быкоў, тэатры і саборы шанавала? Ці для таго настырных жаніхоў рашуча я заўсёды адшывала? Орэллі, граф, які скарыў Алжыр, злаваў, што з ім не заключыла мір. Ці недарэмна мне спявак Кацані паўгода серэнады напяваў?
Ці не яго таварыш Карніяні мяне красоў Іспаніі назваў? Паляк мне гаварыў з пашанай пані. Стронг Строганаў мяне прыраўнаваў да Ошынка, што быў ірландскім пэрам, але памёр ад віскі кавалерам. Агонь кахання ў кардынальскіх сэрцах запальвала я чысцінёй святой. Сам Дон Фернанда, сам айшэрскі герцаг былі зачараваны проста мной пры састарэлых месяцавых чвэрцях. Мо вы звярэеце, о слаўны вой, мерсі, што вы не скарысталі шпагу, не паказалі нам сваю адвагу. Вы ж раніцаю з шэльмам пракурорам кудысьці з'ехалі на пару дзён. Няўжо вас не гняце абодвух сорам? Як бачу я, збянтэжаны і ён, з не меншым, чым на вас гляджу дакорам я на яго, бо ён хамелеон. Яго мы не хвалюем, а ніколькі з-за выгады ён дзейнічае толькі. Калі з'явіўся, ён засведчыць факт майго падзення, вось вам 100 з паперы. Перо, чарніла, сачыняйце акт, навошта так нахабнічаць без меры? Ды нас, раздетых, праявіце такт і ўсіх шпіёнах выстаўце за дзверы. А Антаніна, плачучы між тым, сказала злосна: вочы б выдраць ім, вось туалет, прыхожая, камін, перавярніце ўсё, бо ў іх схавацца, калі прыспічыць, можа не адзін, і ў шафах зноўку раю пакапацца, сярод панчох, шкарпэтак і хусцін. Але цішэй шукайце, бо, прызнацца, мы любім спаць у гэты позні час. Калі што знойдзеце, будзіце нас. І дальга атрымалася асечка, але цікава, вельмі ўсё ж, каго шукалі вы? Ён, божая авечка, ці злы гігант, ці карлік усяго? Выслоўе, думаю, ні богу свечка, ні чорту качарга, ні пра яго. Мо сапраўды мне будзе з ім прыемна адпомсціць вам як-небудзь патаемна. Яму не больш як 23 гады, так? Інакш навошта рэўнасці і пагрозы, бо муж таксама надта малады і кожны дзень пяшчотныя цвярозы. Дай, Антаніна, шклянку мне вады. Як я ганебна проліваю слёзы, ці думалі, калі мае бацькі, што дастанецца мне? Вампір такі. А мо вы раўнуеце да Антаніны, бо сплю я з ёю часам як-ніяк, і вы на рэўнасць маеце прычыны, але калі яшчэ раз кавардак такі учыніць захочаце, пачыны не забываюцца. Прашу, аднак, адно жаданне наша задаволіць, спачатку апрануцца нам дазволіць. Я скончыла. Адказам на глумленне, што моўчкі зношу, быў мой маналог. Хай вас катуе ўласнае сумленне за ноч маёй няславы і трывог, а я да неба шлю сваё маленне. Хай вам адпомсціць справядлівы Бог. Больш не скажу ні слова. Антаніна, ты не падкажаш, дзе моя хусціна? На твар, які прыгожа абрамлялі густыя локаны яе валос, з вачэй чарнюткіх, што ад крыўды ззялі штораз маланкамі, струмені слёз ліліся спорна і напаміналі халодны дождж з захмараных нябёс. Бялелі плечы ў цемнаце чароўна, у скроні сэрца грукала няроўна. Прыціхлы Дон панурыў свой пагляд. Узрушана хадзіла Антаніна і ўсім вачыма гаварыла: гад! І толькі шэльмы пракурора міна не стала змрочнай. Мудра, як ахат, глядзець на ўсё была ў яго прычына. Ён разумеў, хоць ні ва што не лез, калі ёсць сварка, будзе і працэс. Прышчур вачэй, падняты нос, ашчэр, спакой і запаволеныя рухі выказвалі паўнюткі недавер да джулінай такой глыбокай скрухі. Ёсць шансы выйграць. Што яму цяпер да прыгажосці маладой хітрухі? Пакажуць сведкі ўсё. А хто яны? Всё роўна сыдзе нават падстаўны.
Сябры, вы слухали старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Прыціхлы Дон панурыў свой пагляд. Узрушана хадзіла Антаніна і ўсім вачыма гаварыла: гад! І толькі шэльмы пракурора міна не стала змрочнай. Мудра, як ахат, глядзець на ўсё была ў яго прычына. Ён разумеў, хоць ні ва што не лез, калі ёсць сварка, будзе і працэс. Прышчур вачэй, падняты нос, аж чэр, спакоі і запаволеныя рухі выказвалі паўнюткі недавер да Джулінай, такой глыбокай скрухі. Ёсць шанцы выйграць. Што яму цяпер да прыгажосці маладой хітрухі? Пакажуць сведкі ўсё, а хто яны, ўсё роўна сыдзе нават падстаўны. А Дон, зрабіўшы выхадку дурную, стаяў з унураную галавой, расхваляваўшы жонку маладую і скампраметаваўшы гонар свой. Ён выйграў не адну насмешку злую, што сыпаліся градам ноччу той працяглы час на рагача старога, які ў адказ не мог сказаць нічога. «Прабач!» паспеў сказаць ён шэптам ціхім, але жанчыны ледзь не ўсе халерыкі, і Джуля адказала злым уздыхам, а ўздыхі папярэднікі істэрыкі, як стогны, торганне, як слёзы з рыкам. Яны жанчын Еўропы і Амерыкі яднаюць, і згадаўшы лёс Іова, Альфонса болей не сказаў ні слова. Праз момант зноўку слоў яго кувалда, каб хоць які нанесці ўрэшце ўдар, хацела апусціцца на кавадла. «Пабойцеся хоць Бога, гаспадар! Маўчыце і ступайце прэч!» заядла сказала Антаніна. «Каб трунар нам не спатрэбіўся!» Ён нечакана за дзверы моўчкі выйшаў паслухмяна. Яшчэ закрыцца не паспелі дзверы. О, жах! О, ганьба! О, сарамата! Вось і давай жанчынам хітрым веры, прытворства, напускная дабрата хаваюць іх каварныя намеры. Мяне бянтэжыць свету слепата, яшчэ закрыцца дзверы не паспелі. Як Дон Жуан наш выскачыў з пасцелі. Апісваць не бяруся, дзе і як хаваўся ён. Схаваць хлапца худога, што згорнецца ў маленечкі камяк. Сярод пярын не трэба ўмення многа, каб задыхнуўся ў схованцы юнак. Я б не аплакваў франта маладога, лепш між красунь памерці юнаку, чым Кларэнсу у бочцы каньяку. Яго б я не аплакваў і таму, што ён парушыў Божыя законы, хоць і было 16 год яму, не беражэ сумленне, узрост ягоны. Яго няцяжка зберагаць таму, каго не спакушаюць больш драконы, бо на фальшывых шалях сёння ён узважвае грахі мінулых дзён. Апісана становішча, якое займаў ложку юны мой герой. У Бібліі, дзе згадана пра тое, як цар Давід красуней маладой аднойчы цела вылічыў старое і ў момант зноў памаладзеў душой. У нас інакш,
Ад маладога цела душа навекі ледь не адляцела. Што маладым далей рабіць, аднак, адправіўшы сваю дурную світу, зняслаўлены Альфонса мог няўзнак вярнуцца і зрабіць працяг візіту. Няўцям было і Антаніне, як зноў нос уцерці злому паразіту. А Джуля губ збялелых ледзякі паднесла да Жуановай шчакі. Сышліся губы Джулі і Жуана. Ён гладзіў пасмы чорных валасоў. Страсць, што была так груба перарвана, вось-вось, здавалася, успыхне зноў. Але іх Антаніна нечакана ахаладзіла вадаспадам слоў. «Апомніцеся! Хопіць цалавацца! У шафе трэба малайцу схавацца! Перапыніце хоць на ноч любошчы, бо гэта можа скончыцца крывёй. Паберажы свае жывыя мошчы, малы свавольнік, развітайся з ёй, іначай ты лічы ўжо нябожчык. Не псуй жыцця наложніцы сваёй, павер, што і ў мяне няма ахвоты раптоўна аказацца без работы». Каб гэта адбылося з-за мужчыны, якому, скажам, 25 гадоў, а то ўсе нашы беды з-за хлапчыны, з-за мордачкі прыгожай, без вусоў. А ну, вставайце, бо праз 2 хвіліны зноў прыйдзе муж, які на ўсё гатоў, каб толькі не пачуўся нечакана з замкнутай шафы гучны храп Жуана. І сапраўды, праз некалькі хвілін Альфонса зноў зайшоў у спальню з хола, на гэты раз без шуму і адзін, і, абарваўшы пакаёўкі сола, ён выйсці загадаў. Бы крыналін спадніцу прыпадняўшы і наўкола, шматзначна глянуўшы ў чарговы раз, яна пайшла, зрабіўшы рэверанс. Альфонса помаўчаў ніякавата, прасіць у жонкі прабачэння стаў. «Маё сумленне ўсё ж не вінавата. Я гэта ўсё зрабіў не без падстаў». Ён цьмяна гаварыў і даўгавата, і ёй сваёй прамовай нагадаў дурнога рытара ў імгненне тое, што лье ваду з парожняга ў пустое. Маўчала Джуля, хоць і быў гатовы ў яе на гэты выпадак адказ. Выкарыстоўвалі такія словы жанчыны хітра мудрыя не раз. Іх логіка, калі наладзіў ловы ваш муж і ў здрадзе вінаваціць вас, у здрадах 3 абвінавацьце мужа, і проста гэта, і праўдзіва дужа. Не ведаю чаму, але не стала хітруха мужу згадваць пра раман з Інэсай. А можа, проста не жадала, каб гэта ведаў юны Дон Жуан, а мо памылку ўласную прызнала, хоць апраўданне для сваіх заган заўсёды знойдзе мудрая жанчына, а мо была больш важкая прычына? Магло прычынаю такога кроку быць тое, што Альфонса не назваў імя яго і не зрабіў намёку, каго канкрэтна ён падазраваў. Раўнівы муж пасля яе папроку, што ён з Жуана маці сябраваў, мог зразумець, хто ў гэтым вінаваты, што ён ужо паўгода як рагаты. Паўслова, сказанае выпадкова, пашкодзіць можа нам. Жаночы такт, для рыфмы мне патрэбна гэта слова, я заключыў з актаваю кантракт. Калі захоча зробіць, каб размова упарта пазбягала слова факт, і лгуць жанчыны грацыёзна, чынна, прыстойна і, галоўнае, бязвінна. Так шчыра чырванеюць, так прыгожа яны гавораць, што ніводзін з нас не верыць і пярэчыць ім не можа, бо гэткім красамоўствам у адказ стамляць пачнуць яны, што не дай Божа. А як яны рыдаюць іншы раз і хіляць голаў, поўныя даверу. І мы садзімся з імі за вячэру. Ён прабачэння у канцы размовы ў Джулі папрасіў, на што яна паставіла яму цяжкія ўмовы, расстацца з дробяззю, чыя цана
мізэрная, нібы Адам гатовы пакаяцца, што згвалціў сатана, стаяў ён, з раю выгнаны паныла, пакуль нага на бот не наступіла. Якая дробязь? Наступіў на бот. Ды гэта быў, на жаль, не бот, а боты мужчынскія, што знішчылі аплот ягонай веры і жаночай цноты. Сам па сабе яго раскрыўся рот ад злосці, абурэння і самоты. І я б зубамі ляснуў, спахмурнеў і на распусніцу спусціў бы гнеў. Са спальні жонкі выбег ён па шпагу і з крыкам: «Уцякайце, любы мой, прашу вас!» Джуля адчыніла шафу: «Ляціце праз прыхожую стралой, і не згубіце розуму ад жаху, вось ключ ад брамкі нашай патайной. Яшчэ ўсе спяць, хутчэй, Жуан, я чую яго хаду рашучую і злую». Была яе парада не дурною, але запозненай. Так мы живем, купляем вопыт дарагой цаною і лёсу, як падаткі, аддаём. Са шпагай і са свечкай прад сабою Жуан, адолеўшы дзвярны праём, Альфонса ўбачыў і яму па твары з разгону моцна кулаком ударыў. Быў нечаканым для Альфонса удар, запаленая свечка з рук упала, у адчаі Джуля крыкнула: «Пажар! Ратуйте!» Антаніна закрычала, забіць Жуана кляўся гаспадар, ды лаянка Жуанова гучала вышэй на цэлую актаву, як татарын злосны выглядаў юнак. Забыўшыся на гонар і развагу, паказвалі ў баі на кулаках Альфонса і Жуан. Сваю адвагу ляцела шмотце іхніх апранах. Каб з рук Альфонса выбітую шпагу схапіў Жуан, бой скончыўся б. О, жах! Жанчыны, вы падумайце аднойчы, як удавою не зрабіцца двойчы. Альфонса Дон Жуана аж чаперыў, а той яго душыў. Лілася кроў, калі з вас нехта ў горшае паверыў, не бойцеся, яна цякла з насоў. Натужна зубы Дон Жуан ашчэрыў і вырваўся з альфонсавых ціскоў, ды як Іосіф дагала раздзетым, былі яны падобны толькі гэтым. Прынеслі свечкі ўрэшце, і тады усе ўбачылі мужчыны і жанчыны самлелай Донны Джулі. Твар бляды, істэрыку гарачай Антаніны, але Альфонса змоглага сляды крыві і ног і рванай тканіны. Жуан за брамку выбег галяком і шчоўкнуў ключ, уставіўшы замком. На тым канчаю я аповед гэты. Ці варта мне апавядаць аб тым, як бег дадому, дагала раздзеты Жуан бязлюдным горадам начным, і што аб гэтым выпадку газеты пісалі ў свецкіх хроніках затым. Скажу, калі знаць гэта вам цікава, разводам гучным скончылася справа. Адразу зацікавіў іх развод, ахвочую да ўсіх сенсацый прэсу, калі і вас цікавіць поўны ход скандальнага і гучнага працэсу, па публікацыях зрабіце звод усіх нюансаў гэтага эксцэсу, але аб ім праўдзівей і паўней пісаў Мадрыд наведаўшы Герней. Інесса, каб замяць крыху скандал, грамчэй якога не было, напэўна, ў Іспаніі з часоў, калі вандал яе пакінуў, не крычала гнеўна, дазнаўшыся, што сын не ідэал, прасіла ў панны міласці душэўна, і ёй сказалі: «З Кадыса пашлі ты вандраваць яго на караблі».
І вырашыла маці, што нядрэмна прывыкла сына змалку пільнаваць, мо для яго і сапраўды нядрэнна у Рыме і ў Парыжы пабываць. Карысці шмат у гэтым, несумненна, адпраўленай у кляштар сумаваць. У келлі змрочнай давялося Джулі, мяне радкі пісьма яе кранулі. Вы, пэўна, паступаеце разумна, што пакідаеце свой родны дом. Сягоння мне адначасова сумна і радасна, бо я лічу грахом сваім адзіным, што была бяздумна захоплена бязгрэшным юнаком. А без слёз пішу пісьмы, пісьма свайго радкія, і вочы цёмныя мае сухія. Я вас кахала і цяпер кахаю, згубіла шчасце, неба, гонар свой з-за вас я, ды на лёс не наракаю, бо будуць нараканні ўсе маной. Я суддзяў строгіх шчыра заклікаю дазволіць мне судзіць сябе самой. Я дзіўны сон асэнсаваць спрабую і вернасці ад вас не патрабую. Каханне толькі частачка мужчыны, а для жанчын яно само жыццё. Вас вабяць невядомыя краіны, баі, турніры, самазабыццё, хоць прамяняць гатовы ў міг адзіны іх начыны і скарбаў набыццё. А мы адно заўсёды робім, любім і любім зноў, пакуль сябе не згубім. Вам будзе па жыцці ісці прыемна, вы пахваліцца зможаце не раз, што закахаліся і што ўзаемна каханка ваша пакахала вас. Я ведаю, што вас кахаць дарэмна, хоць ува мне шал малады не згас, ды ўсё адно прашу, мяне кахайце, хоць гэта немагчыма. І бывайце. Знямога ў сэрцы, хоць і можа быць, што авалодаць я змагу сабою, яшчэ дагэтуль кроў мая кіпіць, а думкі аддаліся супакою, працягваюць так хвалі ў бераг біць, хоць вецер больш не трэпле грыў прыбою, імкнецца да напрамку аднаго, заўсёды стрэлка компаса майго. Я ўсё сказала, ды не маю сілы паставіць кропку, падпісаць імя. Без страху я зрабіла б гэта, мілы, бо ўжо нічога не баюся я. Каб гора набліжала да магілы, не дажыла б да гэтага я дня, змагу і выжыць я, і адрадзіцца, бо жыць павінна і за вас маліцца. Пісаўся ліст вароненым пяром, і я канчаю песню тым лістом. Ці будзе гэта песня па душы таму, хто песню гэту прачытае? Хаця вядома ўсім, як не пішы, людскую думку погалас хістае, бы вецер пёрка на капелюшы. Паэт на пёрка ўвагі не звяртае, і ўсё ж залежыць, чытачы, ад вас, ці стану я працягваць свой расказ. Мая паэма — гэта эпапея з 12 такіх, як гэта, кніг. Хачу, але ці здзейсніцца надзея аб палкаводцах, аб манархах злых, аб караблекрушэнні, аб вайне і аб каханні напісаць у іх, а мо і пекла пішу манеры Вергілія, Гамера, Альгіеры.
Мяне сам Арыстотель вадем мекум, што вабіць недасяжнай вышынёй, больш дурняў і паэтаў з кожным векам пераканаў шматграннасцю сваёй, што для паэмы гэтай будзе здзекам стыль празаічны, рыфмы трэба ёй, тым болей, што ў маім распараджэнні сваіх разваг і міфаў параджэнні. Ёсць у мяне з эпічнымі братамі і розніца. Заблытваюць сюжэт яны так лабірынтнымі хадамі, што іхняй геніяльнай думкі след знаходзіцца няпроста чытачамі. Праўдзівы, зразумелы я паэт і ўпэўніўся даўно, што якасць гэта ўпрыгожвае сапраўднага паэта. Чытач, што сумняваецца ў падзеях, апісаных, звярнуцца раю вам я да газет, да опер у 3 дзеях і ўрэшце да 5-актовых драм. Ніхто з вас не падманецца ў надзеях, што апісаў я. Знойдзеце вы там пацвердзіць факт і жыхары з Севільі, што бачылі Жуана ў Замагіллі. Калі займацца стану раптам прозай, паэтам напішу я запавет і ўсіх здзіўлю не ментарскую позай. На жаль, звычайна ментар не паэт, шматлікіх правіл логікай цвярозай, а назаву я шчыры свой памфлет, як барду Арыстотелем зрабіцца, ці як з бутэлькі Лонгіна напіцца. Поп, Мільтон, Драйден, Аполлона дзеці, а Вордсвард, Колрыдж, Саўці, пасынкі. Адзін вар'ят, другі п'янюга, трэці чапура нудны, Кэмпбела радкі сухія надта, не трапляў у сеці да Мура і да Роджерса. Які выдатнейшы паэт, калі прызнацца, а з Джорджам Крабам лепей не цягацца. Не захапляй сотбіўскай музай, лятае ля зямлі яго пегас, нікога нагаворамі не тузай, як сінія панчохі іншы раз. Пішы, што я ўхваляю, і абузай не палічы бяздумна мой наказ, калі яго ты ўсё ж праігнаруеш, маю незадаволенасць адчуеш. Так я пачаў бы запавет. Калі ты распусным лічыш мой раман, чытач, не пераходзь, прашу, на крык сярдзіты, а лепей лёгкасць лексікі адзнач, каб нечакана твор мой спраўды звіты цябе не змусіў перайсці на плач малюнкамі Аіда, не Эдэма, дзе злых катуюць, скончыцца паэма. А тым, каго ўсё ж не пераканалі мае радкі так, як і ўласны зрок, і ад каго зноў чую, што маралі ім не нясе, ніводзін мой радок, скажу. Вы б лепей, сэры, не ілгалі, бо надта ўжо няшчыры ваш папрок. Мне ўсё адно, хто гэты мараліст, святар, ці генерал, ці журналіст. Аднак, неабыякавы да славы, я веру, што мараль, якую ім хачу паднесці ў выглядзе забавы, каб зубы праразаліся, малым даюць смактаць карэньчык саладжавы, адкрыецца ўсё ж маралістам злым, а навядзе на эпапеі глянец часопіс мной падкуплены брытанец. Паслаў банкноты заказным пісьмом я выдаўцу, бо мець хацеў за руку, што мой вясёлы эпас выдаўцом ухвалены праз месяц будзе ў друку, калі ж акажацца ён ілгуном і жоўцю абалье мяне. Ні гуку не выдам я проста буду знаць, што грошы нельга выдаўцам даваць. У выніку свяшчэннага саюза, заключанага намі, пахвалы ўдастоіцца гарэзлівая муза, і іншых альманахаў гоман злы мне не наб'е ні сіняка, ні гуза. Я атрымаю выйгрыш немалы, хаця і не змагу прыйсці да ладу са зграяй эдзінбургскага агляду. Хоць 30 мне, а галава сівая, якою 40 зробіцца яна, ужо прыглядваўся да парыкая, бо з кожным днём радзее сівізна, мая душа даўно не маладая, пражыў я лета, як прыйшла вясна, а як займацца можна барацьбою з душой спакутаванай і слабою.
якую адчуваў я асалоду, ад свежасці, што здабываць магла уражанні, нібы расінкі мёду, з духмяных кветак рупная пчала, мо ў кветках мёду меней год ад году, не, гэта проста ўрэшце адцвіла душа мая, і дар згубіла рэдкі удвойваць колькасць мёду кожнай кветкі. Сусвет мне больш ты не заменіш, сэрца, раней ты дыхала жыццём адным зусім, што бачыў, а цяпер, здаецца, ты стала назаўжды ўсяму чужым. Табе цяпер быць чуйным не ўдаецца, хоць ты не зрабілася сляпым, замест цябе прыдбаў жыццёвы вопыт, з гадамі вопыт мае большы попыт. Мяне ўжо не наведае любоў, не звар'яцею я ад прыгажосці, жанчын, дзяўчат і асабліва ўдоў, як у гады далёкай маладосці, я кінуць смакаваць бардо гатоў. А каб у несур'ёзнасці з вас хтосьці не папракнуў, хварэць, як жмін да той, я згодны ліхаманкай залатой. Спаліў, я кідала я ўласны гонар, на алтарах пакуты асалод. Сягоння іншая ў мяне ікона, як і да славы іншы падыход. Я Бэкану б сказаў і пранікнёна, час быў, час ёсць, і час пайшоў на звод. На рыфмы я растраціў розум ясны, на флірт і барацьбу свой нораў страсны. Што значыць слава? Розгалас шырокі ці з іменем тваім слупкіх газет? А мо карасканне на пік высокі, што велічу сваёй здзіўляе свет, хаця яго ахутваюць аблокі? А можа, гэта права на партрэт ці манумент, калі арыгінала апошняя фаланга прахам стала? Як многа жвіру на труну не сыпце, усё адно мы не пазбегнем тла. Як мумія Хеопса, што ў Егіпце схавана ў першай з пірамід была, і ўсім здавалася, што час у кіпці павек не ўчыняць фараону зла, здзяйсняць свае задумы трэба ўпарта, жыць і дзеля помнікаў сваіх не варта. Як сябар філасофіі, няспынна сабе я паўтараю самахоць. Усё, што нарадзілася, павінна памерці некалі, бо наша плоть, трава, якую лёс у сена чынна ператварае, і ўсё роўна хоць жыццё праходзіць, не крыўдуй на зоры, шануй і Біблію, і луідоры. Бывайце, чытачы-пакупнікі, дазвольце ўдзячна вам паціснуць рукі, калі кранулі вас мае радкі, у нас не можа доўгай быць разлукі, сябе я грэю вераю такі, што вы чыталі песню без дакукі. Ну а цяпер я мушу замаўчаць, бо не люблю нікому дакучаць. Ідзі, маленькі том майго натхнення, цябе па хвалях я пускаю плыць і спадзяюся, словамі ўхвалення ты пра сябе свет змусіш гаварыць. Раз Вордсварт дачакаўся адабрэння, і я яго павінен заслужыць. Радкамі саўці я пачаў актаву, не прыпішыце мне чужую славу. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі.
Хоть 30 мне, а галава сівая, якою 40 зробіцца яна, ужо прыглядваўся да парыкая, бо з кожным днём радзее сівізна. Моя душа даўно не маладая, пражыў я лета, як прыйшла вясна, а як займацца можна барацьбою з душой спакутаванай і слабою. Якую адчуваў я салоду ад свежасці, што здабываць магла ўражанні, нібы расінкі мёду з духмяных кветак рупная пчала, мо ў кветках мёду меней год ад году. Не, гэта проста ўрэшце адцвіла душа моя, і дар згубіла рэдкі удвойваць колькасць мёду кожнай кветкі. Сусвет, мне больш ты не заменіш сэрца. Раней ты дыхала жыццём адным зусім, што бачыў, а цяпер, здаецца, ты стала назаўжды ўсяму чужым. Табе цяпер быць чуйным не ўдаецца, хоць ты і не зрабілася сляпым. Замест цябе прыдбаў жыццёвы вопыт, з гадамі вопыт мае большы попыт. Мяне ўжо не наведае любоў, не звар'яцею я ад прыгажосці жанчын, дзяўчат і асабліва ўдоў, як у гады далёкай маладосці, як кінуць смакаваць бардо гатоў. А каб у несур'ёзнасці з вас хтосьці не папракнуў, хварэць, як жмін да той, я згодны ліхаманкай залатой. Спаліў, як ідала, я ўласны гонар, на алтарах пакуты асалод. Сягоння іншая ў мяне ікона, як і да славы іншы падыход. І Бэкану б сказаў я пранікнёна: час быў, час ёсць, і час пайшоў на звод. На рыфмы я растраціў розум ясны, на флірт і барацьбу свой нораў страсны. Што значыць слава? Розгалас шырокі, ці з іменем тваім слупкі газет, а мо карасканне на пік высокі, што веліччу сваёй здзіўляе свет, хаця яго ахутваюць аблокі. А можа, гэта права на партрэт ці манумент, калі арыгінала апошняя фаланга прахам стала? Як многа жвіру на труну не сыпце, усё адно мы не пазбегнем тла. Як мумія Хеопса, што ў Егіпце схавана ў першай з пірамід была, і ўсім здавалася, што часу кіпці павек не ўчыняць фараону зла. Здзяйсняць свае задумы трэба ўпарта, жыць дзеля помнікаў сваіх не варта. Як сябар філасофіі, няспынна сабе я паўтараю самаходь. Усё, што нарадзілася, павінна памерці некалі, бо наша плоть трава, якую лёс у сена чынна ператварае, і ўсё роўна хоць жыццё праходзіць. Не крыўдуй на зоры, шануй і Біблію, і луідоры. Бывайце, чытачы-пакупнікі, дазвольце ўдзячна вам паціснуць рукі. Калі кранулі вас мае радкі, у нас не можа доўгай быць разлукі. Сябе я грэю вераю такі, што вы чыталі песню без дакукі. Ну а цяпер я мушу замаўчаць, бо не люблю нікому дакучаць. Ідзі, маленькі том майго натхнення, цябе па хвалях я пускаю плыць. І спадзяюся, словамі ухвалення ты пра сябе свет змусіш гаварыць. Раз Вордсфорд дачакаўся адабрэння, і я яго павінен заслужыць. Радкамі Саўці я пачаў актаву, не прыпішыце мне чужую славу. Песня другая.
О выхавальнікі дзяцей іспанскіх, так як і выхавальнікі дзяцей французскіх, італьянскіх і брытанскіх, лупцуйце вучняў як мага мацней, выхоўвайце па прынцыпах спартанскіх, так будзе для маральнасці лацвей. Жуана маці пасвіла нядрэмна, а аказалася, што ўсё дарэмна. Каб аддала яна Жуана ў школу хаця б у 3 ці 4 клас, штодзённыя заняткі ў ім крамолу забілі б, і імпэт ягоны б згас. Ніколі цяга да другога полу, ну, скажем, не ў Іспаніі, а ў нас на поўначы так горача і рана не ўспыхнула б у сэрцы Дон Жуана. І стаць бы ён прычынаю разводу 16 год, які канфуз не мог. У нашым выпадку зрабілі шкоду мамуля, маразматык-педагог, жанчына са спакуслівага роду, якую надзяліў красою Бог, і муж стары, што быў так рэдка дома, і ўрэшце рэшт сам выпадак, вядома. А што паробіш? Круціцца, што сілы вакол уласнай восі, шар зямны. Мы з ім жывём, сыходзім у магілы, маркоцімся, разгадваючы сны, пад вецер прыстасоўваем вятрылы, каб урачы, цары, папы, паны далі крыху жыцця, віна, кахання, вайны, удачы, славы, пакаяння. Жуана ў Кадыс адаслалі словам. Пра Кадыс я з пашанай гавару. Ён быў галоўным горадам гандлёвым Іспаніі, пакуль маўчаў Перу, якія кралі часам вечаровым, непадуладны майму пяру, прагульваюцца там па тратуары, каб некага знайсці сабе да пары. Жыраф, газель, казуля, аргамак. Вас грацыі пераўзыходзяць кралі, а апранаюцца красуні як, о гэтыя спаднічкі і вуалі, а валасы, а ножкі, словам, смак. І песні б не хапіла б нам, каб сталі мы вартасці ўсе іх пералічаць. Лепш, муза сціплая мая, змаўчаць. Ты ж просіш апісаць, як грацыёзна яны рукой адкідваюць вуаль, каб глянуць пранікнёна і сур'ёзна. У час пагляд не адвядзеш ад краль, і сэрца выратоўваць будзе позна. Я ўжо даўно не бачыў іх, на жаль. О край любві сонца, я ніколі забыць не здолею іх фацыолі. Пора вярнуцца да сюжэта нам. Адправіла Інесса сына, значыць, у Кадыс, каб ён сеў на судна там, не змогшы ні гадзіны палайдачыць. Чаму? Вядома, пэўна, чытачам. Хацела, гэта варта патлумачыць, яна, каб карабель для сына стаў каўчэгам тым, што Ноя уратаваў. Былі ўжо рэчы, укладзены слугой, і хоць Інессы сэрца неспакоем напоўнілася, верылася ёй, што мужным, чыстым, хай і не героем у 20 год, ён вернецца, як той бялюткі голуб, выпушчаны Ноем. Шмат атрымаўшы грошай і парад, Жуан чамусь быў толькі першым рад. Яна ж адкрыла школу ў гэты дзень для беспрытульнікаў 5гадовых, каб у галовы іх не лезла дрэнь, і многія з гарэзнікаў дваровых устаць падоўгу не маглі з калень, або адведвалі дубцоў лазовых. Жуана поспех не ўнушыць не мог ёй, што яна выдатны педагог. І вось Жуан ужо на караблі. Падняты якар, пену з хваль зрывалі парывы ветру. Кадыскі заліў, найгоршы ў свеце, абдавалі хвалі і вазбы з ног да галавы, калі з Жуанам вы б на палубе стаялі. Іспанскі бераг сплыў за небакрай, і Дон Жуан сказаў яму: «Бывай».
Полоска, вузенькая сушы роднай, што тоне ў хвалях, сэрцы маладых заўсёды поўніць скрухай безвыходнай. Зяў белатой абрываў мелавых брытанскі бераг, над раўнінай воднай, калісьці мне хоць у берагавых дзюны раўнін любой другой краіны блакітны колер быў смугі ці шкліны. Жуан стаяў на палубе, сіпеў вятры з казлы, макрэлі хутка робы, ад качкі страшны карабель рыпеў. Такая траска выверне вантробы. На жаль, я вам параіць не паспеў найлепшы сродак ад марской хваробы — бифштэкс. Асмельцеся пакаштаваць, і вы не будете ванітаваць. Стаяў мой Дон Жуан каля руля, глядзеў, як аддаляецца імкліва іспанскі бераг, родная зямля. Бліскочуць вочы, сумна і слязліва, у кожнага, хто бачыць з карабля ўпершыню, расчулены на дзіва званіцы, залатое выстрыё, як нешта незваротнае сваё. Жуан пакінуў у Севільі шмат матулю, палюбоўніцу, ніжонку. З прычыны гэтай быў не надта рад ён пакідаць любімую старонку. Калі заплакаць можа і салдат, хоць хоча выглядаць спакойным звонку пры раставанні з мілым краем, як, скажыце мне, стрымацца мог юнак. Ён плакаў, як яўрэі ў Вавілоне. Адно адрознівала іх, відаць, успамінаў Жуан не аб Сіоне. Я разам з ім не захацеў рыдаць, бо поўны сіл, не з думкаю аб сконе ён пачынаў па свеце вандраваць, а мо ў яго дарожным чамадане убачу я раман аб Дон Жуане. А судна паслухмянага рулю, салёныя, у падсоленыя хвалі, прыгожыя прыгожаму, люблю я цытаваць, слёз кропелькі сцякалі, так вусны здрадзіўшы каралю, над свежаю магілаю шапталі, калі кідала да труны Афеліі іх уладарка ружы і камеліі. Бывай, моя Іспанія, бывай, магчыма, болей я цябе не ўбачу. Я ж чахну без цябе, мой любы край, і ты прабач, што я сягоння плачу. Гвадалквівір, таксама выбачай і пажадай, каб я злавіў удачу. Бывайце, маці, Джуля. Ён сказаў, і зноў з кішэні ліст яе дастаў. О, Джуля, ты моя, моя навекі, калі забуду я цябе, калі, о не, хутчэй паветрам стануць рэкі, хутчэй утворыцца вада з зямлі, чым я знайсці змагу такія лекі, што мне б цябе забыць дапамаглі. Тут хвалі захадзілі болей злосна, і Дон Жуану раптам стала млосна. Хутчэй з нябёсамі зямля сальецца, Батыста, Педра, прынясіце эль. Чаму так мора на мяне злуецца? Ах, як хістае чортаў карабель, о, Джуля! Зараз я памру, здаецца. Не сеў бы толькі карабель на мель, о, Джуля! Мне сказаць табе ахвота. Але яго перапыніла рвота. Юнак на сэрцы адчуваў цяжар. На страўніку, напэўна, больш дакладна, які ўзнікае пры крушэнні мар, калі сябры вам здрадзілі зларадна, або калі нанесла цяжкі ўдар вам страта палюбоўніцы і ўладна стараецца прывесці вас у шок. Гайданка гэта рвотны парашок. Хаця само каханне, ліхаманка, хвароб, высакароднейшых напор. Яно вытрымлівае, а вятранка, ангіна, кашель, насмаркі, адзёр яго палохаюць, як ты вціранка, і чуюцца неўздыхі адакор, бо чханню, пазяханню і смарканню удаецца лёгка зрок вярнуць каханню. Каханне больш за ўсё баіцца рвоты і засарэння страўніка. Яно прыкладванне сурветак, як гідоты цураецца, а больш усё адно марской хваробы. Мой чытач, няўжо ты не здолеў зразумець ужо даўно, якім было Жуанова каханне, калі ён з ёю доўга вёў змаганне? Плыло у Ліворна судна Трынідада. Там родичы Жуановы жылі.
якія мелі прозвішча Манкада, ліст рэкамендацыйны, што далі сябры, каб не перашкаджала звада ніякая жыць на чужой зямлі, майму непаўналетняму герою з Севільі роднай вёз Жуан з сабою. З ім 3 слугі, ліцэнцыят Педрыла, плылі ў Італію, шмат розных моў Педрыла ведаў, а цяпер паныла ляжаў і не казаў ніякіх слоў. Яго аблічча толькі гаварыла, як на зямлі ён хоча быць ізноў. Вада ў каюту праз пазы лілася і ўжо амаль да ложка паднялася. Дрыжаў небеспадстаўна паліглот, парывы ветру ўсё яшчэ мацнелі, і так злавесна палымнеў заход, што твары пасажыраў спалатнелі, а маракі, больш стрыманы народ, так як на ўсходзе неба спахмурнелі і сталі дружна ветразі спускаць, каб мачты бура не магла зламаць. Змяніў напрамак ветер на зюй-тост, і брыг вялізны нахілілі хвалі, разбілі ахтар-штэвень і старнпост, і ўсе асновы судна расхісталі, затым ударылі ў карму наўпрост, і ударам карабельны руль сарвалі, 5 футаў налілося ў трум вады, і ўсе пра помпы успомнілі тады. Разбіўся на 2 часткі экіпаж. Адна ваду з адсекаў пампавала, а ў карабля быў немалы танаж, другая ў труме з цечай ваявала пасля таго, як разграбла багаж і кіпамі мусліну спрабавала заткнуць прабоіну, ды не змагла, вада ўсё роўна праз яе цякла. Знясіленыя людзі не змаглі б у тую ноч пазбегнуць гекатомбы, і кормам сталі б для галодных рыб, або на дне заснулі вечным сном бы, і ў затанулым караблі, калі б не лонданскія манаўскія помпы, бо выпампоўвае тон 50 вады ў гадзіну гэты агрэгат. Прадрала вочы раніца чарговая, і стала бура не такою злою. Ручныя помпы 2 і ланцуговыя спраўляліся без цяжкасцей з вадою, але знайшлася ў буры сіла новая, і зноў завылі шквалы над кармою, сарвалі змест з гарматы, і пакладзена была на бок плывучая грамадзіна. Ляжала судна у моры на баку, вада праз люкі выцякала струма. Запомніцца ўсё гэта бедаку, які дасюль не зведаў столькі глуму і столькі гора на сваім вяку, які не чуў ніколі столькі шуму, згадае і плывец, і вадалаз відовішча жахлівае не раз. Грот мачту і бізань спачатку збілі матросы, паказаўшы гарт і спрыт, а потым дружна талакой звалілі за борт яшчэ фок-мачту і бушпрыт, якія небяспечна нахілілі адно з марскіх праслаўленых карыт. Як дзед старэнькі, крэкчучы марудна, але не надта паднялося судна. О, людзі, уявіце, страх які! На сэрцы адчувалі гэтым часам як пасажыры, так і маракі, застаючыся з бураю сам-насам. І зразумела, ром і каньякі яны цягнулі з бочак самапасам, упэўненыя, што каньяк і ром памогуць ім адчаю зняць сіндром. Наогул верай і глыткамі рому сябе імкнёмся супакоіць мы, перамагаем страх і нават стому. Адны пілі, як злодзеі з турмы, другія прыступілі да пагрому, а трэція пець пачалі псалмы, і галасы іх разам з бурным морам гучалі дружным і магутным хорам. Жуан спыніў нарэшце бучу гэту, рашучы, цвёрды, хоць і малады, трымаючы ў руках па пісталету, нікога ён больш не пусціў туды, дзе везлі ром, і сесці на дыету ўсім давялося з-за яго тады. Ніхто не стаў сварыцца з Дон Жуанам, хоць і лічыў, што лепш памерці п'яным. «Давай нам грогу, маракі раўлі! З табой мы ўсе сканаем праз гадзіну!» «Не!» – адказаў рашуча ён. «Калі нам акіян заменіць дамавіну, памром, як людзі!» Хоць яны маглі за борт шпурнуць настырнага хлапчыну, Педрыла, што любіў бязмерна грох, яго ў Жуана выпрасіць не змог. Нібыта звар'яцеў стары нябога. Педрыла каяўся ў сваіх грахах, ліў слёзы і маліў прачула Бога, каб дапамог яму адолець страх, і пагражаў: «Больш не прасі нічога, не выпраўлюся з саламанкі ў шлях я ўжо з табой пасля такога трансу, навошта мне нагадваць Санча Пансу?» Урэшце рэшт настаў чаканы дзень, сціх вецер ураганны,
і надзеі, даўно ўжо згубленай, зазяў прамень. Ніводнай мачты, ніводнай рэі не маючы, плыў карабель, як пень, забыўшыся на страшныя падзеі. Больш моцныя зноў сталі пампаваць, а больш слабыя ветразі сшываць. Была вялізнейшая лата сшыта, яе пад кіль прабіты падвялі, і цеча прыпынілася нібыта, і хоць надзей вялікіх не маглі скласці на разбітае карыта, усе за жыццё змагацца пачалі. Не меў ніхто з гаротнікаў жадання, каб раптам стаў іх месцам пахавання, заліў ліёнскі. Ветер злы і хвалі, што ў борт хвасталі, у яго якраз разбіты іхні карабель прыгналі, у мараплаўцаў не знайшоўся час навесіць руль, які валы сарвалі, паставіць мачту, замяніць кампас, хоць скончылася страшная гарачка, плыў карабель намнога горш, чым качка. Хоць ведаў кожны з іх ужо тады, што ўрэшце рэшт, патоне, бедалага, цяжэй было ім ад другой бяды. Цяпер усіх іх катавала смага, бо скончыўся запас пітной вады. Ні берага, ні ветразя, ні сцяга не ўбачылі матросы ў тэлескоп, а толькі хмар нястрыманы галоп. Здзіўляюся я вытрымцы марацкай, хоць рэшатам стаў неўзабаве брых, як жартамі, так і работай хвацкай яны бадзёрылі сяброў сваіх, ды помпы сапсаваліся, і цацкай зрабіўся карабель для хваль марскіх, што заняліся зноў гульнёй падобнай суровасцю да бойкі міжусобнай. Стары цясляр з вільготнымі вачыма прыйшоў да капітана і сказаў: «Далей тут заставацца немагчыма». Спакойны, неплаксівы, плакаць стаў. Ён раптам не ад страху, як жанчына, а ад таго, напэўна, што згадаў дзяцей і жонку, што яго чакаюць і позіркаў з дарогі не спускаюць. У хвалі судна апускала нос, і гэта ўсіх палохала, вядома. Адны прасілі міласці ў нябёс, а іншыя стаялі нерухома і не звярталі ўвагі на хаос. Больш дужыя, хоць зно хваліла стома, насілі бочкі. Нехта пажадаў, каб паліглот яго паспавядаў. Хтось апранаў найлепшае задзенне, зацягваў залатыя паясы, а хтосьці праклінаў дзень нараджэння і з воем рваў ад крыўды валасы, а тыя, што ад караблекрушэння ў адчаянні павесілі насы і стойна зубамі скрыгаталі, баркас і катер на ваду спускалі. Пасля няўдалага выратавання старога судна ў бедных маракоў амаль не засталося харчавання, бо той, хто хутка з граю мерцвякоў папоўніць, не выносіць галадання. Каць масла і 2 бочкі сухароў у катер пагрузілі небаракі, пакуль не з'елі іх марскія ракі. Змаглі ў баркас больш пагрузіць прыпасаў, 5 фунтаў хлеба, бак вады пітной, бутэлек некалькі віна і мяса салёнага 2 шынкі, па адной, як гэта мала для ўсяго баркаса, цялячай шынцы, па адной свіной і рому бочачку на 2 вядзерцы, каб весялей было ва ўсіх на сэрцы. 2 лодкі, як і шлюпка, што магла ўзяць шмат каго, даўно былі разбіты, а ў катер з мачтай, зробленай з вясла і з ветразем, што з коўдрай быў пашыты, вада таксама з-пад кармы цякла, яго чакалі страшныя іспыты. Палову экіпажа ўзяць баркас, і катер не маглі, на жаль, зараз. Было сутонне, чорнаю заслонай, на пустку водную спускаўся змрок. Нянавісць пад накідкаю ягонай, здавалася, хавалася знарок, каб цікаваць у цемрадзе замглёнай ахвяр, якім не дапаможа зрок. 12 сутак бура іх пужала, цяпер у цемрадзі іх смерць чакала. На задняй палубе рабілі плыт, з рэй і бачурак нейкія вар'яты, што неўзабаве кануць у нябыт. У ход ушлі вяроўкі і канаты, другіх вар'ятаў рагатаць наўзрыд прымусіў бы занятак дзіўнаваты, бо толькі цуд у гэты дзень, відаць, гаротнікаў тых мог уратаваць. У 8 вечара перагародкі куратнікі ўзвалілі на яго, хаця надзейней і лягчэй усё-ткі гаротнікам не стала ад таго. Народам
перапоўненыя лодкі ужо плылі ад карабля свайго, калі пайшоў на дно у вечны морак ён пры святле трох невялікіх зорак. Сябры, вы слухали старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Было сутонне, чорнаю заслонай на пустку водную спускаўся змрок. Нянавісць пад накідкаю ягонай, здавалася, хавалася знарок, каб цікаваць у цемрадзе замглёны ахвяр, якім не дапаможа зрок. 12 сутак бура іх пужала, цяпер у цемрадзі іх смерць чакала. На задняй палубе рабілі плыт з рэй і бачурак нейкія вар'яты, што неўзабаве кануць у нябыт. У ход ішлі вяроўкі і канаты, другіх вар'ятаў рагатаць наўзрыд прымусіў бы занятак дзіўнаваты, бо толькі цуд у гэты дзень відаць, гаротнікаў тых мог уратаваць. У 8 вечара перагародкі куратнікі ўзвалілі на яго, хаця надзейней і лягчэй усё-ткі гаротнікам не стала ад таго. Народам перапоўненыя лодкі ўжо плылі ад карабля свайго, калі пайшоў на дно у вечны морак ён пры святле трох невялікіх зорак. Да неба змрочнага ўзняліся крыкі людзей, застаўшыхся на караблі, а некаторыя пад лямант дзікі нырца ў адчаі з карабля далі, калі яго ў вадаварот вялікі штурхаць быў пекла хвалі пачалі. Так барацьбіт павалены звычайна пад пераможцам круціцца адчайна.
Быў болей гучны, чым раскаты грому крык мараплаўцаў, што ішлі на дно, але яго валам і ветру злому ўдалося заглушыць. Усё адно з апошніх сіл перамагалі ўтому плыўцы, і на вадзе было відно цел некалькі, што ўздрыгвалі ў агоніі пад гукі той жахлівай какафоніі. Адчалілі ад карабля дзве лодкі, як нам вядома, поўныя людзей, але да берага даплыць усё-ткі ў іх ніякіх не было надзей. Хоць людзі і не надрывалі глоткі, сустрэчны вецер дзьмуў усё мацней. У катер села 9 душ, а 30 тады ў баркас паспела забурыцца. Астатнія загінулі. Душ 200 да цел сваіх ужо не прыляцяць. Калі католік згіне ў моры дзесьці, яго не скора стануць адпяваць. І зробіць ён не хутка ў рай, у шэсце, таму што родзічы не будуць знаць, дзе пахаваны тленныя астанкі, а паніхіды кошт ажно 3 франкі. А Жуан не ў катер трапіў, а ў баркас, і заштурхнуць паспеў туды Педрыла, свайго настаўніка. У гэты час так голасам Жуана гаварыла ажыўленая мужнасць, што ў адказ Педрыла толькі скавытаў паныла. Ну а Батыста, ці іначай Ціт, адрому зелем кану ў нябыт. На жаль, а Жуан тады не ўратаваў, як не стараўся, і слугу другога. Сваю магілу Педра адшукаў у ромі і вадзе. За борт нябога, калі ў баркас яго Жуан спускаў, упаў, бо рому выпіў надта многа. Ніхто і ўвагі нават не звярнуў, што Педра ў мора бурнае нырнуў. У Дон Жуана быў малы сабака, які раней належаў Дон Хасе. На палубе круціўся небарака, абы адчуваў, што гэты шторм нясе. Жуан схапіў яго і кінуў з бака ў баркас вялізны, у якім усе чакалі адплыцця ўжо нецярпліва, і ўніз нарэшце сам саскочыў жыва. Прываў імгненна Дон Жуаў рашэнні, і ўпэўнены ў зыходзе лепшым быў. Ён не згубіў пры караблекрушэнні развагі, і ўсе грошы прыхапіў, ліцэнцыята і свае кішэні каштоўнымі паперамі набіў, або для настаўніка было ўсё роўна, што вытвараў з ім вучань, безумоўна. Нагадвала начная цемра смаль, парывы ветру ветрась разрывалі. Калі ўзнімалі лодку мышцы хваль, калі ж яна зноў звальвалася з хвалі, звісаў ён і не дзейнічаў амаль. Вадой халоднай хвалі аблівалі людзей, што ратаваліся карму, і катер кануў у марскую цьму. Забрала смерць яшчэ 9. Баркас пакуль што на вадзе трымаўся, а над баркасам ветрам, што не ціх, пашыты з коўдраў ветрась надзімаўся. І хоць баяліся, каб і для іх не стаў апошнім ранак, што займаўся, жывыя ўсё ж аплакалі сяброў. Кадзь масла і 2 бочкі сухароў. Над морам вогненнае сонца ўстала, што будзе бура зноў, і што яна не сціхне скора, гэта азначала. Па крошцы хлеба, па глытку віна гаротная каманда атрымала, а была магчымасць у яе адна — у лахманах насіцца ўсцяж па моры, але не праяўляючы пакоры. А былі
абмежаваны цеснатой гаротнікі. Таму адны стаялі, пакуль другія спалі, хоць вадой у гэты час іх залівалі хвалі, узрошаную спіну да другой такой жа мокрай спіны прыціскалі. Ім замяняла шмотці, апранах, плашчы, а неба парасоны дах. Жаданне жыць нам замяняе лекі. Вылечваюцца, сведчаць дактары, нярэдка безнадзейныя калекі, калі жанчыны, ворагі, сябры навекі не закрыюць ім павекі. Нажніцамі іх нітку да пары не перарэжа антрапоз ніколі, адчай дачасна абрывае болі. Адною прагаю жыцця жылі у бяспалубным баркасе бедалагі. Хаця гаротнікі і знемаглі ад холаду, ад голаду, ад смагі, яны як скалы цвёрдыя былі для хваль бязлітасных. Ад гэтай прагі уратаваліся калісьці Ной і арганаўты, дзякуючы ёй. Ды чалавек, драпежная істота, не да травы балотнай, як кулік, што хваліць узахлёб сваё балота. Да мяса з малалецтва ён прывык, як тыгр або акула, антрыкоту нікому не заменіць халаднік, народ у першую чаргу рабочы, да вегетарыянства неахвочы. А без мяса цяжка абысціся нам. На трэці дзень аселі хвалі гмахі, і штыль праліў на члены ўсе бальзам. Заснулі, як марскія чарапахі, гаротнікі, і аддаліся снам на воднай гладзі, покуль ежы пахі не разбудзілі іх, бы крумкачы накінуліся людзі на харчы. І хоць плыўцы выдатна разумелі, так нельга паступаць. Усё адно гаротнікі прыпасы ў момант з'елі і выпілі адразу ўсё віно. Вар'яты круглыя надзею мелі, што іх прыб'е да берага, і дно баркаса шкрабане па гальцы ўрэшце. Дарма крычаў Жуан: «Усё не ешце». Настаў чацвёрты дзень, драмала мора, як немаўля ля матчыных грудзей. І ў пяты дзень на месцы, як на гора, стаяў баркас і не ўсяляў надзей. Адчаем напаўнялі голад з мора з адным вяслом застаўшыхся людзей. Жуан расстаўся з бацькавым сабакам, якога з'елі весляры са смакам. На шосты дзень Жуан, які адведаць так не хацеў сабачага рагу, што напярэдадні не стаў абедаць, бо адчуваў самоту і тугу, быў голадам прымушаны паснедаць і тонкую пярэднюю нагу свайго сабачкі раздзяліў з педрыла, якому бы ўсіх лапак не хапіла. Дзень сёмы, а надзей на ветер свежы світання мараплаўцам не дало. Іх целы, быццам трупы без адзежы, зноў вогненнае сонца апякло, а ў маракоў вады, віна і ежы зусім ужо ў запасе не было. Драпежнасць, няшчаднасць і нядбальства людзей наблізілі да канібальства. Шапнуў адзін суседу штось на вуха, а той суседу, што за ім сядзеў. Злавесны гоман пакаціўся глуха па дзікай азвярэлай грамадзе, бо кожны з бедакоў суседа слухаў, так быццам даў ужо адпор бядзе, і жэрабя ўсе вырашылі кінуць, хто ў гэты дзень павінен з іх загінуць. Але зазначыць трэба, што спачатку ўсё скураное з'елі бедакі, шмат чаравікаў, не адну пальчатку, усе папругі, боты, кашалькі, і толькі потым сталі па парадку цягнуць з фуражкі мокрай нумаркі, прычым яны білецікі згарнулі з парванага пісьма гаротнай Джулі. Прапанаваў жа гэтую панацэю ніхто з гаротнікаў, як да арла, што быў наканаваны Прамітэю, яна да іх, знясіленых, прыйшла патрабаваннем плоці. Даць надзею гаротнікам адна яна магла. Дастаўся першы нумар нечакана няшчаснаму настаўніку Жуана. Памерці толькі ад кровапускання ён пажадаў, і так цырульнік кроў пусціў яму, што моманту сканання не вызначыў ніводзін з бедакоў. Католік,
рытуал ахвяравання Педрыла здзейсніў з вераю бацькоў, пацалаваўшы абразок Марыі, ён даў надрэзаць жылы рук і шыі. Хірург ад права першага куска адмовіўся і сілкавацца мясам не стаў, бо думаў, лепей ад глытка крыві жывой няма нічога часам, на часткі падзялілі бедака, а дзвюм акулам злым, што за баркасам плылі, вантробы кінулі за борт і падкармілі жудасны эскорт. Для ўсіх, за выключэннем 4 ці 3, не надта прагных да мяснога, стаў ежаю Жуанаў педагог, і ўміг адзін быў з'едзены нябога, як і сабачкам Дон Жуан не змог паласавацца плоццю педагога. Наогул цяжка нават уявіць, як мог ён голад сябрам наталіць. Ён добра паступіў, бо людаедства больш сквапных да вар'яцтва давяло. О, Господі! Якое гэта бедства, жахлівае і страшнае было, якое зла і роспачы суседства, уратаваць нішто іх не магло. Раўлі вар'яты, раздзіралі вены і паміралі з рогатам гіены. Лік бедакоў паменшыўся намнога, але шчаслівымі былі, відаць, гаротнікі, якія ўжо на Бога надзей ніякіх не маглі ўскладаць, бо страцілі прытомнасць. На другога асуджанага сталі паглядаць больш дужыя з парушанага братства, каго не напалохала вар'яцтва. Павінен быў памочнік капітана стаць ежаю для ўсіх на гэты раз. Ды з долею ахвярнага барана той не згадзіўся, буркнуў у адказ: «Вам сілкавацца мной не пажадана». Але галоўнае, што ў гэты час ён падарунак паказаў, той самы, які паднеслі кадыскія дамы. Між тым, яшчэ не справіліся з прахам і паліглота нашы едакі. Адны з іх адварочваліся з жахам ад праху, а другія бедакі хоць ім закусвалі, але са страхам. Жуан свінцовай соскі з-за шчакі не даставаў. Пра мертвяка забылі, калі 2 чаек у село злавілі. Каб не бянтэжыў лёс Педрыла вас, згадайце ў Галіна, што зубамі грыз ворага, закончыўшы расказ. У пекле ворага, а сябрамі у бядзе падсілкавацца самы раз. Цікава, што рабіць вы сталі б самі, калі б закончыўся ў вас правіянт. Ці стаў бы вас тады палохаць Дант? Дождж уначы пайшоў, і пачалі лавіць ратамі усе дажджынкі. Гэта нагадвала, як трэшчыны зямлі струмені жлукцяць у сухое лета. Калі ў пустыні вы хоць раз былі, і вас гняла бязводная дыета, сябе хацілі вы ахаладзіць у студні той, дзе ісціна сядзіць. Лілася вадкасць з неба, а як з вядра. Нябогі палатном яе лавілі, а потым выціскалі. І шкада, што не адразу так яны рабілі. Была б нясмачнай гэтая вада для рудакопаў, а плыўцы хвалілі напой нябесны. Быў ён саладзей за портэр для знясіленых людзей. Быў той напой смачнейшы ад сыты, парэпанымі да крыві губамі пілі яго іх прагныя раты, з распухлымі ад смагі языкамі. Быў пеклі ў багачоў да чарнаты. Калі так абысціся з багачамі, хоць зрэдку можа, усё магутны пан, павагі варта вера хрысціян. Плылі з сынамі 2 небаракаў, дык вось, калі з хлапцоў памёр адзін, ягоны бацька не ўздыхаў, не плакаў, глядзеў на сына некалькі хвілін. Ён, не падаючы ніякіх знакаў, і раўнадушна сузіраў, як сын ад іх удалеч адплываў паволі, і гаварыў: «Мы ўсе у Гасподняй волі,
Быў сын другога старца болей хілы, але і больш трывалы маладзён, пяшчотны, недакучлівы і мілы, спакойна лёсу пакарыўся ён, і ўсё адно яшчэ знаходзіў сілы усміхацца бацьку цэлых 8 дзён, бо той баяўся жудаснай разлукі і з тварам спахмурнелым зносіў мукі. Сядзеў у задуменнасці глыбокай ля сына ён і пену выціраў з ягоных губ, паслужліва, як лёкай, калі нарэшце лівень зацурчаў і вочы са смяротнай павалокай юнак расплюшчыў. Бацька сыну даў паласавацца падарункам неба, ды сыну гэта ўжо было не трэба. Юнак памёр. Са смуткам у вачах ягоны бацька стынучае цела, трымаючы ў знясіленых руках, глядзеў на сына тупа звар'яцела. Калі аднесці нерухомы прах, марская плынь на футаў 100 паспела, чамусьці раптам задрыжаў стары і сам упаў вачамі да гары. І ў гэты момант, адшукаўшы ў моры для аркі сяміколернай сваёй, нарэшце 2 надзейныя апоры ўспыхнула вясёлка над вадой. Лунаў, як сцяг свабоды, у прасторы нябесны знак над роўняддзю марской, ды круг бліскучы знік у хуткім часе з вачэй няшчасных, што плылі у баркасе. Знік сын вады і сонца радавіты, хамелеон, што быў у сінізне народжаны, у пурпуры абмыты, хрышчоны ў залацістай жаўцізне і ў фіялетавай імгле спавіты, як месяцам на мінарэце, мне здаецца ён, так і кровападцёкам шматкаляровым пад падбітым вокам. Ён бліснуў гары, як добры знак, як сімвал абнадзейваючы нейкі. Карысна іншым часам думаць так, так думалі і рымляне, і грэкі. І ажывіўся кожны небарак, нібыта выпіў ад адчаю лекі. Нябесны велічны калейдаскоп надзеяй азарыў ягоны лоб. У гэты час прыгожы белы птах, што голуба нагадваў, і якога, напэўна, прытаміў далёкі шлях, над мачтай праляцеў, нібы нябога хацеў на мачту сесці на вачах. Ва ўсіх плыўцоў, хаця было іх многа, да вечара над імі ён лятаў, і гэтаксама добрым знакам стаў. Але прадвеснік птах тады нясе ўсё ж на мачту, як на шпіц сабора, бо ўрэшце рэшт, напэўна, зразумеў, што зробіць гэта ён сабе на гора. Калі б ён сеў, то гурт галодны б з'еў яго з вантробамі ў той вечар скора. Каб нават голуб Ноя завітаў, ніхто б з ім цырымоніцца не стаў. Ноч крылы распасцерла, бы груган, заззялі зоры, вецер узмацніўся, паплыў баркас, імкліва і туман людзей, якім жаданы бераг сніўся, уводзіў быццам фокуснік узман. Пачулі, як прыбой у бераг біўся, не богі некаторыя, а шмат плыўцоў пачула выстралы гармат. На досвідку раптоўна вецер сціх, патух над галавою полах зорны і нечакана для бадзях марскіх. «Зямля! Зірніце!» – закрычаў дазорны. Прачнуліся плыўцы, і кожны з іх убачыў бераг, і не ілюзорны, высокі, ясны, да якога якраз яны накіравалі свой баркас.
Шмат хто ад шчасця раптам зарыдаў, а хтосьці з бессэнсоўнымі вачыма страх ад надзеі адрываць пачаў, а той, хто ваяваў непрымірыма дагэтуль з вераю, маліцца стаў, хоць думаў, што такое немагчыма. На дне баркаса непрабудным сном нядрэнна спалася бадзягам тром, а потым небаракам чарапаху пароды рэдкай, сакаліны нос, якую хвалі гойдалі, як плаху падараваў неспадзявана лёс. Адзін Ісусу, а другі Аллаху за гэта ўдзячнасць шчырую прынёс, бо кожны з іх паверыць быў гатовы, што гэты выпадак не выпадковы. А бераг набліжаўся непрыкметна, і краж гарысты паступова рос. Ніхто з бадзяг не мог сказаць канкрэтна, куды іх вецер зменлівы занёс. Адны сцвярджалі, быццам гэта Этна, другія ўпэўнівалі, што Радос, і Кандыя, і Кіпрам называлі той востраў, да якога падплывалі. Ён бліскаў, як вялізная карона. 4 здані несла да яго ў баркасе плынь. Быў чоўнік у Харона, былі 3 трупы, акрамя таго ў ім ды сіл, каб у марское лона іх кінуць не хапіла ні ў каго. Акулы 2 за бедакамі плылі, б'ючы па хвалях жвава плаўнікамі. Знямоглыя, худыя бедакі жахліва выглядалі ў момант гэты. Страх, смага, голад, спёка, свежакі ператварылі бедных у шкілеты. З іх ледзь не ўсе былі ўжо мерцвякі, таму што не выконвалі дыеты, і паліглот ад лушч з крыві сваёй выводзілі салёнаю вадой. Яны ўжо ясна бачылі абрысы дрэў, што раслі на дзіўных берагах. Іх вабілі платаны, кіпарысы, кустоўе і падлесак на гарах, і дэкарацыямі відарысы пагойдваліся ў стомленых вачах на фоне неба бледнага, пустога, і зацянялі бездань мора злога. Хоць следу чалавечага жытла не бачылі на беразе бадзягі, які ад іх падводная скала ў той момант аддзяляла, бедалагі і небяспека не дапамагла ўтаймаваць ім невыноснай прагі, адчуць зямлю нарэшце пад нагой. Нарыв баркас накіравалі свой. У хвалі роднага Гвадалквівіра даваў з маленства мой герой нырца, і ўменне плаваць, прызнаюся шчыра, ён прымяняў на справе без канца. Яшчэ ніколі не ўхваляла ліра такога смелага, як ён плыўца, і Гелеспонд ён пераплыў бы следам за мной, Леандрам і за Экенгедам. У бойку з хвалямі уступіў ён смела, не боючыся цяжкай барацьбы, і як заўсёды верыў, зразумела, што пераможа, хоць і быў слабы. Другога бедака акула з'ела, а 3 і 4 з іх любы Гвадалквівір не пераплыў бы, сталі тады здабычаю высокай хвалі. Няпроста выбрацца на бераг з мора знясіленаму юнаку было, хоць рухаўся ў вадзе ён больш бадзёра. Каб хлопец не схапіўся за вясло, яго, відаць, угамавала б змора, і ўратавацца мора б не дало. Уплаў і ўброд ён да зямлі памкнуўся, і ўрэшце тварам у пясок уткнуўся. Каб зноў у мора грознымі валамі яго не змыла, а з молатай жарствы, з апошніх сіл, з нямелымі рукамі Жуан, спакутаваны, ледзь жывы, з патухлымі запалымі вачамі, схапіўся за пясок берагавы. Наперадзе яго была пячора, якую ў скалах выдзеў баламора. Паспрабаваў праз 2 ці 3 мінуты Жуан устаць, ды на калені ўпаў. Затым, не тоічы душэўнай смуты, вакол сябе ён углядацца стаў, але ніхто з ім раздзяліць пакуты ўжо не мог. Вачамі напаткаў ён толькі целам марака старога, а са сваіх таварышаў нікога. Памерламу ад смагі мерцвяку зайздросцячы, напэўна, падсвядома, ён лёг ізноў і доўга на пяску разгушканым валяўся нерухома, а гэтым часам розум юнаку ладна затуманьвала ўжо стома. Слабы і бледны Дон Жуан ляжаў і ў неба шкадаванне выклікаў.
Жуана страхі больш не турбавалі, бо праваліўся ён у небыццё. Дзень з ноччу для яго не існавалі, ды ўрэшце пульсу ціхае біццё, і членаў рухі вялыя сказалі, што да яго вяртаецца жыццё. Смерць ад сябе нібыта кошка-мышку сваю ахвяру адпусціла крышку. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Расплюшчыў вочы, каб у хуткім часе ізноў заплюшчыць асцярожна ён. Яму здалося, быццам у баркасе яшчэ плыве, а ўсё, што бачыць, сон. На беразе ляжаў ён, як на пласе, і марыў, каб хутчэй прыходзіў скон. Калі другі раз ён расплюшчыў вочы, то ўбачыў ясна мілы твар дзявочы. Дзяўчына юная, рукой пяшчотнай ласкаючы хлапца, які аслаб, і скроні схаладнелыя, вільготнай насоўкай часам змочваючы, каб хутчэй сістэмаю кровазваротнай кроў прапускалася з драпежных лап няўмольнай смерці, вырвала хлапчыну. Уздыхамі аддзячыў ён дзяўчыну. Затым, дазволіўшы глыток віна Жуану выпіць, плашчыкам накрыла гаротніка знямоглага яна і да сябе на грудзі палажыла ласкава галаву прыгажуна. Напружана за ім яна сачыла і выціскала з валасоў рукой трывожна кроплі вільгаці марской. А потым клапатліва, з асцярогай, дзяўчына перанесла ў цёмны грот, а знямоглага Жуана з дапамогай служанкі станістай і пасярод каморы з камяністаю падлогай агонь расклала. Аблікаў карагот у хуткім часе выхапіў з цямрэчы і стройны стан, і мілы твар, і плечы. Чало яе упрыгожана было бліскучай дыядэмай дарагою, і абцякалі гэтае чало каштанавыя локаны ракою. Амаль да пятых рэчышча вяло, хоць і была дзяўчына немалою, казала постаць прыгажуні той, што ўсіх яна ўтрымае пад пятой. Былі у астравіцянкі маладой каштанавыя валасы, а вочы і вейкі, што хавалі пад сабой загадкавае штось. Чарней адночы здаваўся растрывожанай змяёй дапытлівы пагляд яе дзявочы. Ён працінаў, як вострая страла, якая з лука пушчана была. Такую успомніш ахіне журба, хоць лоб яе быў не такі высокі, пад асляпляльнай белатой лба зарой вячэрняй палымнелі шчокі. А верхняя маленькая губа нібыта млела ад уласнай спёкі. Яшчэ ніколі скульптары хлусы не ўвасаблялі гэтакай красы. А зараз трэба растлумачыць вам
Чаму назваў я скульптараў хлусамі? Чаму назваў я скульптараў хлусамі? Не так даўно я захапляўся сам ірландскай лэдзі з гэткімі плячамі, што не ўдалося скульптарам хлусам у мармуры увасобіць іх разцамі, ніводзін імі высечаны бюст не здавальняў патрабавальны густ. Так выглядала і дачка Пячоры. Былі прасцей, намнога і ярчэй, чым у іспанак, прыгажу не ўборы. Не бачыў ні адной з іспанскіх фей я ў сукні, на якой цвітуць узоры, каб стаць загадкавей і прыгажэй. Гарэзніцы Мадрыда і Севільі баскіны апранаюць і мантылі. Прывабна бліскалі праз валасы у цемры золата і самацветы, падвескі гэткія і паясы, такія дарагія бранзалеты, і пакрывалы гэтакай красы не носяць у Іспаніі кабеты. На ступні дзіўных беласнежных ног былі абуты туфлі без панчох. Сяброўка болей сціпла выглядала, у яе густых кароткіх валасах недарагое золата блішчала, а серабро, відаць, яе пасах, і не карункавае пакрывала на ёй было няўпэўненасць і страх, хаця яны дзяўчынаю хаваліся, у яе вачах маленькіх адбіваліся. Майму Жуану вопратку яны з увагай вытанчанай падавалі, на што жанчыны здатныя адны і звараным булёнам частавалі. На жаль, дагэтуль барды-піюны такі булён яшчэ не апявалі. Гамераўскі Ахіл не падаваў сваім гасцям такіх цудоўных страў. Каб за прынцэс не прынялі, аднак вы ўсё ж загадкавую пару гэту, тым больш, што я стараюся ўсяляк тайн пазбягаць, і кожнаму паэту рабіць пераканаўча раю так, паведамлю, скажам, па сакрэту. Былі служанка гэта і дачка заўзятага старога рыбака. Па сутнасці і зараз рыбаком ён быў, хоць спалучаў стары занятак з найболей прыбытковым рамяством, якое забяспечвае дастатак, аздобіў золатам і серабром сваю дачку ён з галавы да пятак. І кантрабандай, і піратствам ён здабыў піястраў ледзьве не мільён. Прыпападніўся ён Пятру Святному, лавіў людзей, а потым на базар вёз іх у Турцыю, як бочкі рому, і прадаваў, бо немалы навар прыносіў спрытнаму ваўку марскому, што судны рабаваў жывы тавар, а рабаваў ён і малыя судны, а іншы раз і карабель аблудны. Ён грэк ад нараджэння быў, і вёў свой незвычайны гандаль паспяхова, бо на адным з цыкладскіх астравоў дом збудаваў, шыкоўны дастаткова, было ў ім шмат карціны, дываноў, стаялі статуі каля алькова, хоць іх зрабілі і не партачы, ды ў гусце ўсходнім варварскім лічы. Гайдэ, адзіная дачка пірата, са спадчынніц усіх, на астравах была такой прыгожай і багатай, але і самы дарагі пасаг не варты быў усмешкі зухаватай, што ззяла весела у яе вачах. Яна расла, як дрэўца на свабодзе, і жаніхі былі ў яе не ў модзе. Калі свяціўся захад палымяна, каля падножжа скал берагавых галоднага і голага Жуана, красуня ўбачыла і ў першы міг збянтэжылася нават нечакана, ды бледнасць шчок амаль што нежывых і слабасць, ахапіўшая нябогу, прымусілі прыйсці на дапамогу. Красуня не магла ў бацькоўскім церам яго прывесці, бо, як мыш катом, быў злоўлены б іспанец флібусцьерам, прыняў бы іншаземца той у дом і вылічыў бы, ды з адным намерам, каб юнака зрабіць сваім рабом і выгадна прадаць на рынку, потым наканаваўшы быць яму і лотам. Занеслі ў грот Жуана па парадзе разважлівай служанкі, і калі жыцця прыкметы ў стомленым паглядзе ўрэшце рэшт з'яўляцца пачалі,
Красуні сэрцы добрыя спагадзе адразу безаглядна аддалі. Спагадаш, я за Паўлам паўтараю, прыадчыняе нам вароты раю. Расклалі вогнішча яны, у ход ішлі яшчэпкі караблёў і лодак, што побліз разбіваліся штогод. Ад суму полымя найлепшы сродак павесялеў, адразу цёмны грот. Гарэзніцам хапіла б тых знаходак, кажу знаходак, разумею, дроў не меней чым на 25 кастроў. Гайдэ Жуана, што ляжаў без руху, у футра загарнула, а ля ног паклала сабаліную апуху. А каб у штосьці апрануцца мог, гаротнік наш, як набярэцца духу, паабяцаўшы каву, хлеб, тварог і яек шмат прынесці маладзіцы, пакінулі Жуану па спадніцы. Яны пайшлі. Сагрэўся паступова ён і заснуў імгненна. У такі глыбокі сон, і то, відаць, часова правальваюцца толькі мертвякі. Ніякая страшэнная выснова, што б'ецца з супакоем у чубкі, пакуль мы спім, яго не катавала і стомленай душы не дратавала. Спаў моцным сном Жуан, як я сказаў. Але Гайдэ, выходзячы з пячоры, пачула, быццам ён яе пазваў, бо сэрцы ўсе, як языкі і пёры, умеюць памыляцца. Ён не знаў яе імя, а ёй ураз каторы здалося, што яно зляцела з губ таго, хто быў Гайдэ, напэўна, люб. Задумліва дамоў яна ішла і прымушала быць маўклівай Зою, якая ведала, чаму была дачка пірата ціхаю такою, бо лішні год на свеце пражыла, ахопленая страсцю маладою, яна з карысцю правяла яго і добра разумела шмат чаго. Спаў доўга Дон Жуан у глыбіні пячоры, бо ў яе не пранікалі ні ранішняга сонца прамяні, ні шум, які яшчэ ўчынялі хвалі, бо ночы ўсе апошнія дні спаць юнаку пакуты не давалі. А вынес ён трывог, пакуты бед не меней, чым мой знакаміты дзед. З Гайдэ было не так. Вечар цэлы, і ноч усю круцілася яна, і неспакойна уздрыгвала ў пасцелі. Крушэнні сніліся ёй да відна, і юнакоў аголеныя целы. Відаць, іх прыгажосць і галізна красуню надта ўразілі. Служанку і ўсіх рабоў яна узняла ад ранку. Тады ў Гайдэ з'явілася патрэба не ўбачыць Дон Жуана, паказаць рабам і слугам калясніцу Феба, што неўзабаве будзе выязджаць з-за гор засмужаных на ўскраік неба і змусіць птушак зноўку шчабятаць, як урачыста фебавы праменні знімаюць з гор жалобныя адзенні. Феб выязджае надта грацыёзна. Я ноч не спаў нядаўна, бо здурнеў і пільнаваў усход, хаця сур'ёзна сам ад недасыпання захварэў. Ды горш намнога прачынацца позна, калі асвеціць сонца кроны дрэў. Штодня ўставай, і год 80 сустрэнеш ты здаровы і багаты. Хоць ранак той і не псавалі хмары, Гайдэ была свяжэй і прыгажэй. Яе ўпрыгожвалі, напэўна, мары. У цёмны грот яна пайшла хутчэй, чырвоным морам у яе на твары кроў разлілася, быў гарах ручэй. Дарэчы, мора, што завуць чырвоным, праславілася не чырвоным лонам. Астравіцянка на правах сястры ў той час, калі спускалася да грота з абрывістай велічнай гары, пакрытай яркай свежай пазалотай, губамі палымянымі зары, у губы цалавалася з пяшчотай. Цвіла больш вабна смертная сястра, бо не была паветрам, як зара.
Гайде увайшла ў пячору асцярожна, або ўбачыла, што спіць яшчэ Жуан, і раптам супынілася трывожна, відаць таму, што сон за іншы стан прыняць душой не безуважнай можна, тым болей, што ў пячоры быў туман, а затым цяплей накрыла Дон Жуана і стала на яго глядзець Рахмана. Стаяла, як анёл, ля галавы свяшчэнніка Гайдэля Дон Жуана, што мірна спаў, спакойны і жывы, а Зоя гатавала апантана сняданак і, вядома, не з травы, бо ведала, што позна або рана захоча есці парачка яе, і вось яна ўжо яйкі дастае. Служанка добра знала, што каханне не замяняе ежы, што яно рашуча адвяргае галаданне. Хоць пазяхала, Зоя ўсё адно ўзялася спрытна гадаваць. Сняданне дастала іхёскае віно, яна скаша і іншыя прадукты, мёд, каву, рыбу, свежы хлеб і фрукты. Зварыўшы яйкі, Зоя ўжо хацела будзіць Жуана, ды Гайдэ рукой знак падала служанцы, каб не смела яна ягоны парушаць спакой, і каб ля Дон Жуана з ёю села. І давялося раніцаю той служанцы гатаваць другі сняданак, такі ўжо лёс відаць ва ўсіх служанак. Ляжаў спакойна прыгажуны спанец, а на ягоных стомленых шчаках свяціўся ліхаманкава румянец. Зары адбітак часам на гарах заснежаных такі ўчыняе танец. У чорных раскіданых валасах марская соль і пыл зямны блішчалі сляды пакут. На лбе яго ляжалі. Нібы дзіцё каля грудзей матулі, нібыта утаймаваны акіян, як ліст, які ўжо халады кранулі, прыгожы, быццам ружа ці тюльпан, бы лебедь белы, у футры без кашулі, ляжаў спакойна, ціха Дон Жуан, схіліўшыся, глядзела на Жуана, красуня неадрыўна, закахана. Нарэшце ён прачнуўся, ды ўсё роўна, а ягоны позірк, верагодна, б згас, каб не глядзела міла і чароўна Гайдэ на Дон Жуана ў гэты час. Жуаны ў час малітвы павярхоўна вачамі прабягаў іканастас, дзе днеюць лікі бледныя старыя, бо вабіла яго адна Марыя. На локці прыпадняўся і пачаў ён углядацца ў твар. Такі чароўны, быў бледны ён, ды часам навяшчаў яго румянец. Праўда, ледзь улоўны. Яна сказала, каб Жуан маўчаў і яйкі еў, ды болей красамоўны быў позірк прыгажуні маладой, чым словы з іанічнасцю сваёй. Не грэкам быў Жуан, і слоў дзяўчыны, як зразумела вам, не зразумеў. Хаця яны гучалі, як птушыны, з той музыкаю параўнальны спеў, якая нараджае ручаіны шчаслівых слёз, і Дон зніякавеў. Гучалі словы ўладна, пранікнёна, нібы дзяўчына гаварыла з трона. Жуан прачнуўся так, як чалавек, разбуджаны раскатамі аргана ці лёкая, бо раскрываць павек ён не хацеў і пазяхаў заспана. Я сам лічу, што гэта проста здзек, калі цябе разбудзіць нехта рана, палаюць, быццам зорачкі ярчэй, на жаль, жанчыны ў мораку начэй. Ды неўзабаве фруктаў выгляд свежы і апетытны казытлівы пах служанкаю прыгатаванай ежы агнямі бліснулі ў яго вачах, і канчаткова выпутаў з мярэжы чароўных сноў Жуана той ачах, каля якога Зоя шчыравала і снеданне Жуану гатавала. Хацеў Жуан біфштэксу, ды маслатых быкоў няма ў цыкладцаў, бараны, авечкі, козы па вялікіх святах трапляюць у цыкладцаў на ражны. На астравах тых мала хат багатых, бо ўсюды скалы, голы адны. З тых астравоў, напэўна, востраў родны, красуні нашай самы найвыгодны. І тут згадаў я міф
аб Мінатаўры і Пасіфаі, што з быком жыла. Хоць на яе міф надзявае лаўры распусніцы, царыца не была распуснаю, а дбала, каб літаўры ў бой клікалі, калі вайна ішла, байцоў, адметных сілаю і спрытам, каб вораг злы не завалодаў крытам. Гавяджы роздбіф любяць англічане. Яшчэ, хоць гэта дорага, вайну. У іх і піва добрае ў пашане, ды я расказ пра піва абміну. Па сутнасці, такімі і крыцяне, відаць, былі ў сівую даўніну. І вінавата ў тым царыца тая, якую звалі ўсё-ткі Пасіфая. Працягваю сваё апавяданне. На локаць абапёршыся, юнак убачыў апетытнае сняданне і, натуральна, прыгадаў няўзнак і шторм, і жудаснае галаданне, і што наесца можа як шчупак, як олдермен, монах або акула, удзячнасць Богу выказаў прачула. Як маці, клапатлівая, сынка, нічога не шкадуючы на славу, красуня частавала юнака, падаючы любы напой і страву, пяшчотна гледзячы на едака, і падала б усё, і мёд, і каву. Ды Зоя, што старэйшаю была, наесца Дон Жуану не дала. Яна даць захацела нечакана сваімі дзеяннямі зразумець таму, хто ўстаць гайдэ прымусіў рана, што ад абжорства можна акалець, і вырвала талерку з рук Жуана, каб юнака у васкрэслага адзець, гаворачы, што ён і так замнога з'еў і паваліць жарабка любога. І грэкам стаў іспанец бледнатвары, на вогнішчы спаліўшы лахманы, яго штаноў надзелі шаравары, на юнака прыгожага яны, і новую кашулю. Янычары спрадвеку носяць гэткія штаны, каб выглядаў ён туркам. Не ставала чалмы, пістоляў, туфляў і кінжала. Управіўшыся ўрэшце з туалетам, красуня пачала свой маналог. Жуан дзяўчыну слухаў з піетэтам, уважліва, аднак у дыялог, бо слоў яе не разумеў, пры гэтым ніяк яго ператварыць не мог. Іспанец-прыгажун быў не гатовы яшчэ да разумення грэцкай мовы. Дапамаглі дзяўчыны знакі ўмоўныя і ўсмешкі, што выказвалі жаданні дасціпней, чым прамовы мнагаслоўныя, дарэмна не прапалі намаганні, чыталіся адказы красамоўныя ў яго вачах на ўсе яе пытанні. Адкрыў ён свет з паняццямі адметнымі, ён рухамі вачэй ледзь-ледзь прыкметнымі. Ён быў на розум і пачуцці скоры, за ёю паўтараў ён кожны гук, а сам сачыў за вочкамі сеньоры. Хто вучыць астраномію з навук найлепшую, не ў кнігу, а на зоры глядзіць часцей. Так і Жуану рух яе вачэй прыемней быў за словы яе. Жуану невядомай мовы прыемна мову вывучаць тады, калі з настаўніцаю маладою садзіцца поруч вучань малады. Здаралася такое і са мной у далёкія юначыя гады, калі настаўніца сваёй рукою за поспех паціскала мне руку, а за памылку цмокала в шчаку. Слоў грэчаскіх, турэцкіх і іспанскіх я, дзякуючы ментарам сваім, шмат ведаю, а італьянскіх, на жаль, амаль не ведаю зусім. Нямнога слоў з глыбінь артызіянскіх ёсць у англійскім слоўніку маім. Я словы, што выношу на паперу, вучыў па Суцці, Цілацону, Блэру. А што датычыць лонданскіх жанчын, то я пра іх вам не скажу нічога, бо свет брытанскі, што як успамін прыходзіць да мяне цяпер з былога, даўно пакінуў я не без прычын. Жанчыны ворагаў, якіх так многа ў шалапута юнага было, назад не верне і маё стыло. На горных схілах палымнела кашка, а Дон асільваў мову, на якой красуня гаварыла. Болей цяжка было хаваць ад дзевы гаваркой Жуану пачуццё, з якім манашка не можа нават саўладаць парой. Ён на гайдэ, яна на Дон Жуана захоплена глядзелі закахана.
Штодзень сцяжынаю, што ў грот вядзе, як толькі загаралася світанне, хадою хуткаю, а дзе-нідзе і ў подбег да Жуана на спатканне ішла гайдэ, каб у сваім гняздзе ўбачыць птаха спячым, каб дыханнем яго, як ветры, кружу атуліць і пасмы, як пялёсткі церабіць. А быў Дон Жуан ужо амаль здаровы, а здароўе ж і бяздзейнасць, як і ўсім вядома пачуццёвасці асновы, як пораху і маслу ім дваім касцёр кахання, што сканаць гатовы, пад сілу толькі зноў зрабіць жывым. Любві спрыяюць Бахус і Церэра, відаць, не меней, чым сама Венера. Пакуль занята сэрцамі Венера, любоў без сэрца танны сурагат. Нам макарону падае Церэра, бо і каханню есці трэба шмат, а Бахус лье віно на дно фужэра. А хто нам з устрыцамі падае салат і яйкі, знае, пэўна, толькі неба, мо, пан, Нептун, Юпітер або Геба. Штодзень дарылі Дон Жуану ранкі дзве пары чорных маладых вачэй. Гайдэ, вядома, яе служанкі, што ззялі з кожным днём усё ярчэй. Пасля марскія ванны і сняданкі. Ды я пра гэта ўжо казаў раней. Вяртаўся з мора да гайдэ і кавы. Жуан бадзёры, свежы і рухавы. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі.
Штодзень дарылі Дон Жуану ранкі дзве пары чорных маладых вачэй. Гайдэ, вядома, і яе служанкі, што ззялі з кожным днём усё ярчэй. Пасля марскія ванны і сняданкі, ды я пра гэта ўжо казаў раней, вяртаўся з мора да гайдэ і кавы Жуан бадзёры, свежы і рухавы. Хоць ёй здаваўся Дон Жуан істотай, якая 2 апошнія гады ў снах адорвала яе пяшчотай, але і ён быў надта малады, і дзева палымнела гэткай цнотай, што як анёл выходзіў ён з вады і панну не бянтэжыў галізною, іх радасць не была яшчэ двайною. Як весела, з якою асалодай гайдэ глядзела ў гэты час наўкруг, плыўцом любуючыся і прыродай, о, як ад дотыку ягоных рук, астуджаных марскою прахалодай, уздрыгвала яна. А ў час разлук, з якою безвыходнасцю ўздыхала, упершыні ў жыцці яна кахала. Прайшоў так месяц, і другі пайшоў. Штодзень гайдэ наведвала Жуана, але не выдала ягоны схоў, пакуль нарэшце бацька нечакана не ўзняў на ўласным судні парусоў, каб не за іх агнацца апантана, а каб рагузкі брыг на абардаж каля Хіоса ўзяць і зняць багаж. Насталі для гайдэ свабоды дні, ніхто не пільнаваў дачкі пірата, бо не было ў дзяўчыны ні радні, ні маці роднай, ні сястры, ні брата. Краіны хрысціянскія адны даюць жанчынам вольнасцей багата. Збягаць не трэба з дому ім тайком, бо там іх не трымаюць пад замком. Цяпер гайдэ бывала днямі з ім, і ён засвоіў грэчаскую мову настолькі, што па беразе марскім прайсціся з ім зрабіў ёй прапанову, а жыў той квет, што на пяску сырым ляжаў, ужо завялы напалову, і сонца з месяцам панад вадой гарэлі зноў для пары маладой. Скалістымі, крутымі берагамі адметны востраў гэты дзіўны быў, рыпеў пясок драбнюткі пад нагамі, за ўцёсамі знаходзіўся заліў з пашкоджанымі бурай караблямі. Прыбой у скалы там заўсёды біў, і толькі летняй доўгаю парою была паверхня мора люстраною. На водмелях успененыя хвалі нагадваюць сваім шыпеннем там шампанскае, што пеніцца ў бакале. Раса душы, дождж сэрца, як бальзам яно вылечвае. Чтоб не казалі мне ментары, я застаюся сам з віном вясёлым, з дзевай маладою, а дзень сустрэну з содавай вадою. Разумны чалавек павінен піць, бо лепшага на свеце адчування ад ап'янеласці не можа быць. Жыццё без золата, віна, кахання не будзе, як айва, плады спяліць. Піць раю ўсім і без абмежавання. Калі ж назаўтра з хворай галавой хто-небудзь з вас прачнецца раніцой, хай лёкае званочкам пазаве і вып'е разам з содавай вадою рэйн-вейну пеністага шклянкі 2, і ксеркс ні разу вадкасцю такою не сцішыў боль у царскай галаве. Не могуць смакам параўнацца з ёю у гарачыню сырой вады глыток, шэрбет з льдом, шампанскае і сок. А бераг? Я сказаў ужо нямала, здаецца, пра яго. А бераг быў так, як і неба, ціхі. Люстрам стала паверхня мора, дзе драмаў заліў, і толькі чайка цішшу парушала, ды мерна хвалі біліся ў абрыў, ды іншым разам над вадой дэльфіна паказвалася выгнутая спіна. Ішла дзяўчына з юнаком. Яна цяпер была свабоднай, або не мела матулі, брата і апекуна, а бацька ў плаванне пусціўся смела. Была служанка ля гайдэ адна, ёй валасы расчэсваць Зоя ўмела і з жаласнаю міною на лбе старую сукню выпрасіць сабе. Быў момант надыходу прахалоды,
бо сонца рыжае, як лісяня, схавалася за ўзгорак, што заўсёды мяжою свету на зыходзе дня становіцца нібыта. Цверці воды ахутала начная цішыня. У ружовым небе ярка і высока заззяла зорка, як чыёсьці вока. Трымаючы красуню за руку, ішоў Жуан зачараваны ёю, па ракаўках, па цвёрдаму пяску, па гальцы, што абточана вадою. Было прыемна ёй і юнаку у гротах пахмяляцца цішынёю. Пад сталактытамі пурпурны змрок і радаваў і цешыў іхні зрок. Яны глядзелі ў неба, што над імі трымцела, як ружовы акіян. Дыск поўні над прасторамі марскімі ўжо віднеўся праз начны туман. З прыгожымі змярканнямі такімі сябруюць закаханыя. Жуан з Гайдэ неспадзявана абняліся, і ў пацалунку вусны іх зліліся. Цнатлівасці, кахання, прыгажосці былі сфокусаваны прамяні, запальваюць іх толькі ў маладосці высокія нябесныя агні. Калі кроў, лава, пульс, агонь і штосьці накшталт раскатаў грому ў цішыні, гарачай маладосці падарунак бязгрэшны, доўгі, моцны пацалунак. А як надоўга іх зліліся вусны, напэўна, неба ведае адно. Каб ведалі яны, напой спакусны так прагавіта не пілі б даўно. Быў іх парыў цнатлівы, не распусны, ні страсць іх ап'яняла, ні віно. Да перапоўненых нектарам кветак вясною пчолы прыпадаюць гэтак. Хоць закаханыя былі адны, сябе не адчувалі адзінока, бо не ў пакой схаваліся яны, сузор'е адбіваўшая затока, пясок нямы, сутоння бляск двайны і грот, які бярог іх ад сурокаў, прымусілі прыціснуцца мацней астравіцянку да яго грудзей. Дарэчы, іх ніколькі не пужалі падгляды і падслухванні, таму яны на цемраць нават не зважалі. Ён ёй належаў, а яна яму. Аднымі шэптамі агалашалі, і ўздыхамі яны начную тьму, бо мову Евы, як і страсць пра матчыну, перадалі стагоддзі ім у спадчыну. Гайдэ не знала, што такое шлюб, або вырасла наіўнаю і цнотнай, і быў ёй Дон Жуан бясконца люб. Яму насустрач птушкай бесклапотнай яна ляцела, хоць з ягоных губ і не сарвала клятвы аніводнай. Яна яшчэ не ведаючы здрад нічога браць, не думала ў заклад. Каханне напаўняла іх дваіх, і па суровых правілах прыроды былі павінны зліцца душы іх, памёршы ад бязмежнай асалоды. Але жыве душа не па зямных законах, і таму жыве заўсёды. Прыйшоў доўгачаканы час, калі асобна жыць іх сэрцы не змаглі. Яны былі такія маладыя і так хацелі шчыра палюбіць. Тады яны, наіўныя, слабыя, што глупстваў не маглі не нарабіць, ім неабдуманыя ўчынкі тыя і ўсёю вечнасцю не замаліць. Наканаваны ім агонь спрадвечны, як і таму, хто злы і бессардэчны. О, бедныя! Іх асуджаць не нам за тыя ўчынкі, што яны зрабілі. Прыгожыя, як Ева і Адам, яны так страсна горача любілі, што пра пякельны страшны тарарам і пра стыгійскую раку забылі. Хаця пра гэта ў той цудоўны час было ім нельга забываць якраз.
Сярод пяскоў і скал сядзеў Жуан, а на яго нагах гайдэ ляжала. Трымаў красуню ён за тонкі стан, яна яго за шыю абдымала. Вячэрні фіялетавы туман растаў, і поўня ў іх вачах блішчала. Здаваліся скульптурою антычнаю, юнак прыгожы з німфай сімпатычнаю. Яны, як дзеці страсці і прыроды, свабодай цешыліся ў халадку. Ды момант найвышэйшай асалоды прайшоў, і Дон Жуан паклаў шчаку на грудзі ёй. Сп'янелы ад лагоды, яна ж паклала на яго руку і думала, якое гэта шчасце сабе на грудзі любага пакласці. Сысун, што дрэмле ля грудзей матулі, малеча, што любуецца кастром, перс, да якога госці зазірнулі, ліхвяр, здаволены сваім дабром, марак, якога абмінулі кулі, і поп, якому б'юць усе чалом, шчаслівыя, але не так, калі мы глядзім, як дрэмле чалавек любімы. Ён спіць, так міратворна, так прыгожа, пачуць і думкі тоячы свае. Бездапаможны, ён адчуць не можа той радасці, якую нам дае, нібы ім скінута зямная ноша, і ён у лепшым свеце існуе, ды гэта не пужае нас вядома, хаця ляжыць ён ціха, нерухома. На беразе пясчаным, уначы, пад шоргат зор і плёскат акіяна было гайдэ прыемнасці рагчы знясіленага ласкамі Жуана, які драмаў спакойна на плячы і на яго глядзець зачаравана. Не бачыў зорны велічны абшар яшчэ нічый такі шчаслівы твар. Жанчыны, як ніхто, кахання варты, хоць іх каханне жудасная рэч. Яны ў любоў гуляюць, як у карты, а самі прагнуць асалод, сустрэч. Як выйграюць, бы з меха сыплюць жарты, прайграюць, агаляюць помсты меч. Яны тады, як злосныя пантэры, хоць сэрцы іх пакутуюць без меры. А што рабіць? Ні ласкі, ні спагады мы не знаходзім іншы раз для іх, і самі падштурхоўваем да здрады сваіх жанчын калісьці дарагіх. Ім забаронена даваць парады і аб пачуццях гаварыць сваіх. Іх лёс — сям'я, уборы, палюбоўнік, царква, магіла і на ёй цярноўнік. Распусніцай становіцца адна, з другой знявага робіць багамолку. Слабыя прывыкаюць да віна, ёсць жонкі, што ўлюбляюцца ў іголку, хтось, напакутаваўшыся спаўна, кідае мужа, хоць у гэтым толку няма, і шчасце гэткае падман, а хтось бярэцца сачыняць раман. Гайдэ была ўся страсць і ўся парыў, кахання прагла ўся яе істота, на прыгажуню аказалі ўплыў здзічэлая прырода і спякота. Было ўсё роўна ёй, што гаварыў люд пра яе, бязмежная пяшчота да Дон Жуана ў час шчаслівы той жыла ў душы газелі трапяткой. Салодкі момант, наталенне смагі, што спапяляе плоть, прадухіліць нялёгка намаганнямі развагі і ўласнага сумлення, што спыніць імкнуцца нашу радасць, хоць заўвагі іх проста немагчыма ацаніць. Таму абкласці, як віно і грох, сам Каслры іх падаткамі не змог. Адбыўся гэткім чынам дзіўны міг, уночы пры святле дрыготкіх зорак, калі, здавалася, увесь свет аціх, і цішыня ўзмацняла кожны шорах, адасабленне павянчала іх, а іхнім сведкам быў блакітны морак. Яны ж былі анёламі бадай, і дзікі бераг ім нагадваў рай. Каханне, слаўны Цэзар, твой шукальнік, Антоній раб, а Флавій валадар, Катул,
які Гарацый тлумачальнік, Авідій твой няўрымслівы званар, Сафо твой вечны сорам, пераймальнік яе хай помніць, што падземны ўдар скалы ляўкацкай не растрос, і мора яго магілаю стаць можа скора. Каханне, ведай ты, багіня зла, ты Цэзару, Пампею, Магамету і Велісарыю, аб кім хвала не надакучыла дагэтуль свету, стараннямі сваімі надала яшчэ адну агульную прыкмету, з іх кожны заваёўнік і герой, і раганосец, вось і ладзь з табой. Зрабілі філасофію з табою вульгарны Эпікур і Арыстып, навукай амаральнай, прыкладною і зручнай для распуснікаў, калі б яны вялі змаганне з сатаною, я іх бы праслаўляючы ахрып. Еш, пі, кахай і не сумуй, злятала з прарочых вуснаў і ў сарданапала. Але Жуан, няўжо юнак забыў так хутка Джулю? Цяжкае пытанне. Таму віною поўны месяц быў, які дарыў душы зачараванне, і так над морам таямніча плыў, што ў сэрцы зноў Жуан адчуў каханне, не ўдзельнічаць у гэтым не магло начное сатанінскае святло. Я сябар вернасці і вораг здрадзе, і для людзей няпэўных быццам ртуць, не знойдзецца цяпла ў маім паглядзе, да іх я ласкі не магу адчуць. Ды учора вечарам на маскарадзе пашчасціла мне незнарок зірнуць на прыгажуню мілую з Мілана, і сэрца зноўку б'ецца закахана. Мне ж кажа філасофія ласкава: цябе зноў спакушае сатана. Так, адказваю. Але цікава дзяўчына ці замужняя яна, якая ў гэтай модніцы пастава. Спыніся, гэта не любоў мана, крычыць мне філасофія грачанка, апранутая як венецыянка. Яе загад выконваю старанна, ды змушаны спыніцца і маўчаць, усё-ткі думаю, а ці заганна непастаянным быць і адзначаць чыюсьці дасканаласць пастаянна, калі хто-небудзь любіць разглядаць акругласці венерынага бюста, што гэта? Захапленне ці распуста? Любоў да прыгажосці ўвасабляе падоранае Богам пачуццё, якое з платанічнасцю яднае пажадлівасць святую, і жыццё да зор недасягальных уздымае, каб пошлым не зрабілася быццё. Любоў такая не трымае ў шорах і сведчыць, што людская плоть як порах. Хоць і балюча гэта, існую я з той любоўю, ды зайздрошчу шчасцю таго, хто лашчыць шмат гадоў сваю жанчыну першую з нязменнай страсцю. Нібыта строі Евы ўпершыню ўбачыў ён, і рады як прычасцю, для печані і сэрца лепей так, не горшай для кішэні так. Аднак, як неба, сэрца наша частка раю, пануе ў ім то морак, то святло. Я ўсіх усмешкай светлая зараю, калі яно празрыстае, як шкло. Калі ж надвор'е, аж да небакраю аблокамі яго завалакло, яно слязьмі выказвае маркоту, нагадваючы лонданскую слоту. А печань наша жоўці лазарэт, яе прадвызначэнне ачышчэнне, ды ў ёй, як змеі, малады імпэт, вар'яцтва, страсць, нянавісць, засмучэнне, страх, рэўнасць, помста, злосць на цэлы свет сплятаюцца, і як землетрасенне, народжанае ўнутраным агнём, руйнуюць без разбору ўсё кругом. Пара канчаць. Я строф 200 склаў для гэтай песні, і хачу прызнацца, што колькі песень я не напісаў, 12 або 25, старацца зноў буду гэтай колькасцю актаў, пры напісанні іх абмежавацца. Кладу пяро, чытайце мой раман, хай цешаць вас Гайдэ і Дон Жуан.
Песня третья. О, муза любая, эт цетера, покинули Жуана, а мы с тобою, калі як міласэрная сястра, дзяўчына, для якой яшчэ журбою атручвацца не надышла пара, яго туліла да грудзей рукою, хоць быў ён ворагам і шмат прынёс ёй потым ганьбы і крывавых слёз. Скажы, любоў, чаму на свеце гэтым так небяспечна закаханым быць? Чаму квітнець ты любіш дзікім цветам і ўздыхі безнадзейныя рабіць? Няўжо прыемна маладым кабетам жыццё ў нас на грудзях табе губіць, як ружам дзеля водару сарванымі шпількай на грудзях замацаваным? Спачатку любяць нас мужчын, жанчыны, а потым улюбляюцца ў любоў, так, як у час асенняй халадзіны ў пальчаткі пальцы. Я сцвярджаць гатоў, каханак першы толькі ў іх адзіны, а разагрэўшы страсць у першай кроў, яны кахаюць толькі ў множным ліку, хоць страсць сваю хаваюць для прыліку. Не ведаю, хто ў гэтым вінаваты, мы ці яны. Ды і саграшыўшы раз, становяцца і сціплыя дзяўчаты какеткамі на ўвесь астатні час. Калі і дзяўчаты не ханжой зачаты, хоць першае каханне як абраз у адбалелых сэрцах зберагаюць, ёсць дамы, што нікога не кахаюць. Адзін выток у шлюбу і кахання, але паразуменне ўсё адно, яны гатовы зруйнаваць дазвання. Каханне ў шлюбе кіслае віно, негоднае для частага ўжывання, бо ўжо не вабіць водарам яно, і іншыя шукаюць для спажытку больш пахкага, салодкага напітку. Як шчыра да вяселля мы ўлюбёны ў сваіх абранніц, юных, трапяткіх, пакуль абразы, кпіны і праклёны яшчэ не вылятаюць з вуснаў іх, гады мяняюць якасці імёны. Чамусьці так вядзецца, што жаніх, які прывабліваў натурай страснай, злачынцам робіцца для жонкі ўласнай. Пяшчотным жонкаю быць вечна сорам, бо ўсе мужы стамляюцца зрэць час. Хоць кажуць, што адзін і той жа скорам штодня не можа задаволіць нас, што можа ў свеце параўнацца з горам уласнай жонцы трапіць пад абцас. Не менш безрадасная перспектыва аплакваць жонку любую тужліва. Праз закаханых пішуцца раманы, а шлюб у творы толькі эпізод, які ханжою адрэдагаваны, бо рытуальных слоў, які пяшчот, цярпець не можа кніжнік сапсаваны. Сямейны лад, кахання антыпод. Была б Лаура з жонкаю Петраркі, заглох бы паступова талент яркі. Канчаюцца спакон вякоў трагедыі раптоўнай смерцю дзеючых асоб, а шлюбам бессэнсоўныя камедыі, недагаворанасць, іх недахоп, і шлюб, і смерць заўсёды інтэрмедыі, прамежкавыя перад тым, як поп з рук аўтара герояў атрымае. Шлюб, як і смерць, працяг цікавы мае. Як помню, Дант і Мільта напісалі і рай, і пекла, гэта значыць шлюб. Нажалі іх вузы шлюбныя, парвалі грашкі і словы грубыя, што з губ абранніц іхных часцяком зляталі. Каму, скажыце, злы характар люб? І прататыпы Беатрычы, Евы, не жонкі іх, як зразумелі ўсе вы. Так, Беатрыча веры ў увасабленне, сцвярджаюць каментатары, а не каханка Данте. Гэтае сцвярджэнне фантазіі не больш, здаецца мне, і выклікае нават засмучэнне, бо верыць люд бездоказнай мане, а можа генія экстаз містычны, пытаюся я, знак матэматычны?
Сябры, вы слухали старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Жуан з Гайдэ былі неабвянчаны. Ды гэта не мая віна, а іх. Калі ж табе, чытач мой паважаны, усё ж прыгоды грэшнікаў маіх не падабаюцца, чытай раманы сабе на радасць аўтараў другіх, а больш правільных і праведных. Бясспрэчна, чытаць раман мой надта небяспечна. Аднак, шчаслівымі ў задавальненні жаданняў маладых былі яны, рабіліся больш смелымі з'яўленні Гайдэ да юнака. У час начны на досвідку і вечарам памкненні у грэшнай парачкі былі адны. Гайдэ кахала без перасцярогі, пакуль быў у адлучцы бацька строгі. Здавацца дзіўнаю, яго манера здабычы грошай не павінна вам. Яго імя вы іменем прэм'ера лепш замяніце, як раблю я сам, і зробяцца даходы флібусцьера падаткамі. Але на страх з цягам усіх краін ён адпраўляўся ў мора у якасці марскога пракурора. На гэты раз гвалтаўніка старога затрымлівалі ветеры і прызы, якіх было ў яго занадта многа, так як і ў папярэднія разы. Разбойнік не пашкадаваў нікога і змог усё ўлічыць да драбязы, быў кожны вязень пранумараваны, ацэнены ў далярах і скаваны. Адных рабоў ён збыў ля Матапана сябрам майнотам, а другіх прадаў туніскаму агенту. Старыка, на які сябе пагана адчуваў, шпурнуў за борт у хвалі раззлавана, і ў цёмны трум зганяць багатых стаў, прадаць іх выгадна ён меў надзею султану або трыпальскаму дэю. Прадаў тавары жыхарам Леванта, грабежнік наш, а шпількі для валос, з тканін французскіх дарагія транты, нажніцы, чайнік, залаты паднос, гітару, кастаньеты з Аліканте, карункі і зубныя шчоткі вёз пірат дачцэ сваёй у падарунак, зрабіўшы ўсяго адзін пакунак. Вёз і жывёл нямала флібусцьер, былі сярод істот жывых сабакі, бульдог вялікі і малы тэр'ер, бадзягі брыта, што ў зямлі і такі, там, дзе сканаў знаходзіцца цяпер, былі 2 папугаі, 2 макакі, з персідскай кошкай 3 кацянят, іх у агульнай клетцы вёз пірат. Цыклады, убачыўшы на гарызонце, усе крэйсеры ў бакі ён развярнуў, ягоны ж карабель, які ў рамонце займеў патрэбу, рыфы абагнуў і стаў на якар у цыкладскім порце. З палёгкаю стары пірат зірнуў на бераг, дзе шмат месяцаў няспынна дачка прымала юнака гасцінна.
Адсутнічаюць мытні, каранціны на востраве. Там допыт учыніць не могуць вам нахабныя крыціны. Ён даў каманду судна разгрузіць і пераканапаціць. І ўсе спіны адразу сталі рухаць і насіць баласт, гарматы, дарагія рэчы. Іх шмат было на гэты раз, дарэчы. Сцяну свайго пабеленага дома з пагорка ўбачыў гаспадар і стаў. Складаныя пачуцці падсвядома прыходзяць да таго, хто завітаў дамоў з вандроўкі. Радасць, страх і стома ў іх зліваюцца ў адзіны сплаў, таму што мы душою час вяртання вяртаемся да моманту расстання. Калі ж вяртаемся дамоў з далёкай вандроўкі мы, грызуць сумненні нас, або заставацца цяжка адзінокай жонцы і дачцэ працяглы час, з дачкою вашай, а можа, збегчы лёкай, а жонку звабіць спрытны лавелас. Жанчынам я бязмежна давяраю, хоць сам сабе ліслівіць ім не раю. Не ўсе, як Пенелопа і Адысей, чакаемся мы жонкамі да хаты. Бывае, што ў свой гонар маўзалей знаходзіць дома мараход жанаты і нават некалькі малых дзяцей, якіх зачаў таварыш зухаваты, калі марак дадому прыплыве і аргуса вопратку на ім парве. А той, хто адпраўляўся жаніхом гаротніцы прыгожай у вандроўку, пабранаю са сквапным багачом убачыць можа зноў сваю сяброўку. Хай багача ён зробіць рагачом, з нявестаю пасябраваўшы зноўку і стаўшы кавальер сервенте ці, жанчын кляймуе ў вершах і ў жыцці. Але і вам, надоўга, гаспадары, якія з дамамі льезон трымаюць, калі вы з жонкай нечаю сябры, чамусьці вашу дружбу называюць такім французскім словам пліткары, як вопытныя лавеласы раюць, не варта нікуды ад'язджаць, каб рагачамі гэткімі ж не стаць. Стары Ламбро, так зваўся наш пірат, а больш вопытны не ў сухапутных справах, убачыў дым, што паднімаўся над яго страхой, і стрыманы ў праявах сваіх пачуццяў быў надзвычай рад. Хоць флібусцьер не ведаў слоў ласкавых, ён гэтак даражыў сваёй дачкой, што плакаў горка б над яе труной. Ён бачыў дом, зялёны сад і гай, дзе весела ў цяністай прахалодзе звінеў знаёмы балабон ручай. Людзей, што тоўпіліся ў карагодзе пад брэг сабачы, і птушыны грай са зброяй, як заведзена на ўсходзе. Заўважыў праз імгненне ён здалёк, пярэсціўся натоўп, як матылёк. Ён падышоў бліжэй, ніякавата, і падарожніка здзівіў памер нязвыклага для гэтых месцаў свята. На ўсю акругу, хоць вушам не вер, скрыпеў скрыпач, біў барабан заўзята, і флейта заглушала гукі сфер, а больш за ўсё разбойніка старога здзівіў не ўсходні, выбуховы рогат. На гукі тыя, скіраваўшы крокі, ён расхінуў кусты і ўбачыў луг, дзе быццам дэрвішы пусціўся ў скокі на месцы стоячы гурт верных слуг. Яны то браліся гулліва ў бокі, то ўгору ўскідвалі далоні рук, і ўсе кружыліся ў пірыйскім танцы, які так любяць страсныя ліванцы. Красуні юныя далей скакалі, за рукі ўзяўшыся, і колца іх нагадвала жамчужныя каралі. Іх локаны каштанавыя усіх паэтаў рамантычных закахалі адразу пуграчанак маладых. Вадзіўся гэты карагод дзяўчынай, што пела і размахвала хусціны. Непадалёку ад усёй гасціны на кукішках працягвалі абед сябры вясёлыя. Піла ў віны з хіоса і самоса, плоў, шарбет у порыстых збанках з чырвонай гліны стаялі перад імі. На дэсерт падносілі ім дрэў цяністых шаты, хурму і апельсіны, і гранаты. На рогі барана чародка дзетак, набыў старэча белы, быццам снег, нанізвала вянкі з прыгожых кветак,
і ён не прыпыняў яе пацег. Бы для нападу грацыёзна гэтак згінаў ён шыю, ды усім на смех зноў галаву сваю ўзнімаў угору і не даваў гарэзнікам адпору. Іх вочы цёмныя, нібы масліны, ружовасць шчок, даўгія валасы, адзенне яркае, прамыя спіны, бязгрэшнасці і класічныя насы рабілі з грэкаў маладых карціны. Няўжо настануць іншыя часы, сказаў бы, гледзячы на іх філосаф, і атрыбутам іхнім стане посах. Старым дзядам, што з люлькамі ў зубах сядзелі кругам, карлік даўганосы расказваў аб арабах-ведзьмарах, якія робяць розныя дзівосы, і аб зачараваных камянях, яшчэ аб ведзьмах, што ламаюць лёсы абраных імі некалі мужчын, ператвараючы іх у скацін. Было тут карацей усё сабрана, каб весяліцца целам і душой, цягнуць віно пад гукі барабана і ласавацца рэдкай смакатой. Аднак у флібусцьера нечакана ад гэтага пагоршыўся настрой. У моры ім сабраныя падаткі паменшаць значна гэтыя выдаткі. Нікчэмная істота, чалавек, усё, чым ён усцешаны, знікае. Дзень залаты за ўвесь жалезны век з нас самага шчаслівага чакае. Нібы сірэна, асалоду ўздзек жыццё каварнае ператварае, і для гурмы падпітай быў ламбро, нібы для вогнішча вады вядро. Не гаваркі, зацяты ад прыроды, хацеў суровы пракурор марскі зрабіць сваё вяртанне, як заўсёды, сюрпрызам добрым для сваёй дачкі. Не думаў ён, што ля сваёй гасподы убачыць можа вэрхал вось такі, і ў гэты момант незадавальненне напоўніла пірата, а здзіўленне. Пакуль збіраў падаткі пракурор, цыклады схамянуліся ад плёткі, нібыта ён загінуў ці памёр. Вось як ілгаць умеюць грэкі ўсё-ткі. Такіх скасіць не можа нават мор. 4 тыдні, тэрмін не кароткі, быў у жалобе флібусцьера дом, дзе стаў Жуан амаль гаспадаром. Паружавелі гаспадыні шчокі, і слёзы высахлі, і вось яна наладзіла багаты стол, і скокі, было шмат рысу, мяса і віна, былі салаты розныя і сокі, красуня разгарнулася спаўна, і дзіўна, як яна ўсё паспявала, бо страсць яе на міг не астывала. Вы думаеце, што пачырванеў ламбро ад злосці, трапіўшы на свята, і выказаў свой справядлівы гнеў? А можа, вы чакаеце, што у ката ператварыўся ён, асатанеў і загадаў, каб спіны слуг пірата ўшчэнт спаласавалі бізуны, бо кары заслугоўвалі яны? Вы памыліліся. На ўсёй зямлі не знойдзецца больш мяккі і пакорны, чым ён, бандыт, што грабіць караблі. Ён быў надзіва стрыманы, прытворны. Яго любілі б нават каралі, калі б ён быў дарадчык іх прыдворны, ён упрыгожыў бы вышэйшы свет, каб стаў міністрам воляю планет. Разбойнік да гасціны гаманкой наблізіўся рашуча і ў кагосьці спытаў, па спіне ляпнуўшы рукой, з усмешкай, каб не зразумелі госці, які ў яго на сэрцы неспакой. У чым прычына вашай весялосці? І грэк, што п'яны быў ужо спаўна, падаў гаспадару фужэр віна. Сказаў незадаволена: «Глыні!» І сам у глотку рухам рэзкім кінуў фужэр віна. «Нам не да балбатні!» Другі дадаў: «Наш гаспадар загінуў! У дом зайдзі, на новага зірні!» Бы за каўнер вады халоднай лінуў гуляка трэці следам за другім. «А хочаш, дык і пазнаёмся з ім!» На жаль, дагэтуля ніхто з гуляк не бачыўся з ламбро, відаць, ніколі. Насупіўся стары марак, аднак неверагодным намаганнем волі злосць падавіў і запытаўся, як завуць таго нахабніка, што ў ролі гаспадара цяпер гуляў і піў, бо, пэўна, дамаю гайдэ зрабіў. «Хто? Гэты перакормлены каплун!»
і ці з далёкага прыбыў ён краю. Такі адказ даў п'яны весялун. Не ведаю і ведаць не жадаю, ды він такіх не піў ён. І хітрун незадаволены адрэзаў. Раю табе пытанне гэтае задаць суседу, бо ён любіць балбатаць. Усім ударам лёсу насупор быў гаспадар спакойны і цярплівы. Хоць і карцела разагнаць абжор, нібы француз вясёлы і пачцівы, французскі гумар для мяне ўзор, абразы, здзекі, кпіны, брэх, звяглівы людзей, што нішчылі яго дабро, хоць сэрца грукатала, знёс ламбро. Хоць і не ўласцівы, а мяккія прыёмы таму, хто надта любіць аддаваць загады, здзекавацца, і каго мы не маем права добрым называць, бо ён сваёю жорсткасцю вядомы стары пірат удары умеў трываць, а той, хто так валодае сабою, як гвельф управіцца з гурмой любою. Ламбро шалёным часам выглядаў, але калі была сур'ёзнай справа, рабіўся стрыманым, як той удаў, а іншым разам стрыманей за ўдава. Ён слоў сваіх на вецер не кідаў, не рассыпаў налева і направа удараў лёгкіх, і калі ён біў, удар другі ўжо не патрэбны быў. А больш не задаў ніводнага пытання ён, і праз тайны ход прабраўся ў дом, дзе не чакаў ніхто яго вяртання і не лічыў яго гаспадаром. Не змог, на жаль, знайсці ён апраўдання таму, што адбывалася кругом, хоць і хацеў, але з другога боку баяўся вырашаць усё з наскоку. Калі ў вас скрэснуць раптам, о крый Божа, напрыклад, вашы верныя сябры, ці жонкі нашы, ці які вяльможа, то я асмелюся трымаць пары, але хто з вас аспрэчваць гэта зможа, што ўсе амаль мы скажам: забяры назад іх Бог, і бліснем зноў слязою, як некалі над іхняю труною. Стары ламбро зайшоў пад родны дах, зняважаны, падаўлены, бяссільны, як цяжка бачыць дарагі ачах, калі ўжо ён бы камень надмагільны ці урна, а дзе надзеі ўласных прах ты пахаваў, да сантыментаў схільны, што адчуваў тады стары марак, не зразумее толькі халасцяк. Зайшоў ён, як бяздомны, у родны дом, бо не было там сэрца, што чакала яго вяртання вечарам і днём, і флебусцьеру адзінока стала. Тут сэрца грубае яго, што злом з дзяцінства поўнілася, размякчала дачка, чый светлы прамяністы твар быў для душы шчарсцвелай, як алтар. Ён, дзікі і суровы, меў манеру спакойна гаварыць, і еў, і піў, і забаўляўся флебусцьеру меру, затое дужы цягавіты быў, бо нарадзіўся, каб зрабіць кар'еру намнога лепшую, чым ён зарабіў. Парабаваная яго айчына рабаўніком свайго зрабіла сына. Занятак, небяспечны, прага ўлады, узбагачэнне хуткае, разлад з законамі, няўдзячныя пагляды зайздроснікаў, якіх заўсёды шмат, нарэшце мора бурныя і звады, сярод якіх састарыўся пірат, яго для ворагаў зрабілі катам, а для хаўруснікаў надзейных братам. У грэчаскай душы яго пакінуў след горды дух, які даўным-даўно вёў арганаўтаў дружную дружыну ў далёкую калхіду паруно. Усім народам помсціў за айчыну зняважаную ён, а заадно, абдзелены пашанаю па праву, ён здабываў аўтарытэт і славу. Меў, пэўна, мяккі клімат іанічны, уплыў добры на душу рабаўніка. Быў ён высакародны, рамантычны, глядзеў на свет вачамі мастака. Любіў і кветкі ён, і меладычны крыштальны звон гарэзы Раўчука, бо для ламбро было ў часы спакою ўсё гэта жыватворнаю расою. Была у пяшчоту да сваёй дачкі ягоная любоў сканцэнтравана,
змякчаць душу рабаўніка, які напамінаў крывавага тырана, калі ішоў да мэты на прасткі, дачка любімая была прызвана. Яе згубіўшы, ён захмарыў лоб, і азвярэў быў момант, як цыклоп. Тыгрыца вельмі лютая, калі яе дзіцятка загрызуць шакалы. Кідае надта злосна караблі разлютаваны акіян на скалы, ды жахі б гэтыя хутчэй прайшлі, чым змрочны гнеў крывёю набрынялы, што вочы напаўняў гаспадара і прадвяшчаць ужо не мог добра. Калі дачка ці сын з-пад іх улады выслізгваюць, нялёгка ўсім бацькам, стварэнні, у якіх мы ўбачыць рады свае абрысы, або іхніх мам нам здраджваюць, аднак і гэтай здрады спакойна знесці немагчыма нам, або наша сонца засланяюць хмары і разбіваюць нас хвароб удары. Сям'я, дарэчы, неблагая рэч. Каб дзеці не псавалі нам крыві, мы ніколі б іх не адганялі прэч. Каля каміна, быццам херувімы, ля алтара, святыя насамрэч, яны стаяць у сіверныя зімы. Сярод дзяцей бяднейшая з кабет, нібы гінея пасярод манет. Было сутонне. Праз малыя дзверы зайшоў вандроўнік непрыкметна ў дом. Жуан з Гайдэ, прыгожай быццам пэры, ва ўсёй красе сядзелі за сталом інкруставаным. Лыжкі і фужэры блішчэлі золатам і серабром, а перламутры і яркія каралы ўпрыгожвалі талеркі і піялы. Стаялі за Гайдэ і Дон Жуанам рабы прыгожыя, а на стале ягня з фісташкамі і суп з шафранам, і з рэдкай рыбы смачнае філе. Напэўна, падабалася гурманам з малака казінага суфле. Працэджаныя праз кару шарбеты стол аздаблялі ў адвячорак гэты. Стаялі на стале плады з Марока і з фінікаў салодкіх піражкі, а самы лепшы аравійскі мока быў у кітайскім посудзе, які здзіўляў красой і не рабіў апёкаў, а кава пахла. Я напой такі не піў ніколі б з радасцю вялікай, карыцаю, шафранам і гваздзікай. Палосы, аксамітныя ў пакоі, дзе парачка улюбёнцаў маладых дэгуставала дзіўныя напоі, былі да сцен прыбіты, а на іх майстрыхі з шоўкам вышылі ляўкоі, а на бардзюры рукі тых майстрых рупліва апранулі ў шоўк ліловы персідскіх мудрых вершатворцаў словы. Як Валтасару грознаму прарок, як чарапы Мемфісу, іх цытаты нагадваюць на ўсходзе усім, што крок, што некалі настане час адплаты, і кожны ветрагон і абібок у абдымке будзе забыццём узяты, але шануе экзатычны ўсход другую мудрасць, прагу, асалот. Гетэра памірае ад сухот. Эклектыкам становіцца гуляка, співаецца ўсяго за нейкі год самаўлюбёны геній задавака, паралюш, пэўна горшая з нягод, зно хваліць олдермена небарака, віно, любоў, няспанне па начах, як і абжорства, набліжаюць крах. Малінавы, дыхтоўнейшы дыван, з блакітнаю шырокай аблямоўкай таптаў нагамі юны Дон Жуан з прыгожай і парывістай сяброўкай. Сафа, якой не мае і султан, была апошняй іхняй абноўкай, падушкі аксамітавыя тры, як сонцы, асвятлялі дом знутры. Фарфор, фаянс, крыштальныя збаны і мармур бляск агульны дапаўнялі, індыйскія цыноўкі, дываны персідскія квяцістасцю здзіўлялі. Былі там кошкі, козы і лгуны, што званнем фаварытаў зараблялі на дзённы хлеб, як найкаштоўны дар, хапіла б іх на двор і на базар. Было шмат люстраў там, а на сталах з драўніны чорнай, зробленых майстрамі, з панцыраў вялізных чарапах стаялі і паблісквалі бакамі графіны, вазы, і прыемны пах струменіўся над шчодрымі сталамі, застаўлены быў кожны стол суздром, прысмакамі, шарбетамі з ільдом.
Описывать я не буду туалеты. Скажу одно, что на гайде были шиковные джелики две надеты, быхвали две, кашулю прыўзнялі тугія грудзі маладой кабеты, а гузікі жамчужны блясклілі, свяціўся тонкі вэлюм над дзяўчынай, наплыўшаю на поўню аблачынай. Ружанцы бранзалетаў залатых у той дзень яе ахоплівалі рукі, прычым замочкаў не было на іх. Калі гайде рукой рабіла рухі, расцягваўся метал, чысцейшы ўміг, хаця страшэнна не хацеў разлукі з бялейшай, найпяшчотнейшай рукой астравіцянкі, а гэтай маладой. Такія ж залатыя абручы былі на яе нагах, або графам быў бацька, прыгажу не тут лічы, празрысты вэлюм дарагім аграфам зяў на грудях. Бы неба паначы акрасамі сваімі апранахам не саступалі валасы, як жар гарэў атлас турэцкіх шаравар. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Малінавы дыхтоўнейшы дыван з блакітнаю шырокай аблямоўкай таптаў нагамі юны Дон Жуан з прыгожай і парывістай сяброўкай. Сафа, якой не мае і султан, была апошняй іхняю абноўкай, падушкі аксамітавыя тры, як сонцы асвятлялі дом знутры. Фарфор, фаянс, крыштальныя збаны і мармур бляск агульны дапаўнялі, індыйскія цыноўкі, дываны персідскі квяцістасцю здзіўлялі. Былі там кошкі, козы і лгуны, што званнем фаварытаў зараблялі на дзённы хлеб, як найкаштоўны дар. Хапіла б іх на двор і на базар. Было шмат люстраў там, а на сталах з драўніны чорнай, зробленых майстрамі, і з панцыру ў вялізных чарапах стаялі і паблісквалі бакамі графіны, вазы, і прыемны пах струменіўся над шчодрымі сталамі, а застаўлены быў кожны стол з уздром, прысмакамі і шарбетамі з ільдом. Описывать я не буду туалеты. Скажу одно, что на гайде были шикоўныя джелікі две надеты, быхвалі две, кашулю прыўзнялі тугія грудзі маладой кабеты, а гузікі жамчужны блясклілі, свяціўся тонкі вэлюм над дзяўчынай, наплыўшаю на поўню аблачынай. Ружанцы бранзалетаў залатых у той дзень яе ахоплівалі рукі, прычым замочкаў не было на іх. Калі гайде рукой рабіла рухі, расцягваўся метал, чысцейшы ўміг, хаця страшэнна не хацеў разлукі з бялейшай, найпяшчотнейшай рукой астравіцянкі гэтай маладой. Такія ж залатыя абручы былі на яе нагах,
Бо графам быў бацька, прыгажу не тут лічы, празрысты вэлюм дарагім аграфам зяў на грудях, бы неба паначы, акрасамі сваімі апранахам не саступалі валасы, як жар гарэў атлас турэцкіх шаравар, яе валос каштанавыя хвалі нагадвалі альпійскі вадаспад, і да падлогі зяючы спадалі. Яны б усю ад галавы да пят яе пры неабходнасці схавалі, каб не былі адкінуты назад у тонкай сетцы, бы вялізны веер яны хісталіся, як ветер веяў. Ліла прысутнасць гэтай мілай феі святло нябеснае на ўсіх гасцей, а жыццё, паветра, блазны, ліхадзеі каля яе рабіліся чысцей. Даказвала сабой сястра псіхеі, што можна ў захапленні карацей не толькі перад ідалам схіліцца, а і жывой істоце пакланіцца. На жаль, вялікі падвяла сурмой красуня вейкі чорныя, як ночы. О, як смяяліся з яе самой вялізныя, насмешлівыя вочы. Ну, а пазногці прыгажуня хной пафарбавала густа, па-жаночы, хаця былі ружовыя яны, без гэтай яркай, непатрэбнай хны. Дарэмна скуры белае адценне яна старалася падкрэсліць тым, і снежным пікам дзіўнае стварэнне не саступала бляскам маладым і згадвалася ўсім, як летуценне. Шекспір казаў, навошта залатым чырвонцам пазалота, а лілеі бялілы, так як фарбы нашай феі. У белую, даўгую апранаху адзеты быў Жуан, і камяні пад ёй гарэлі, як на млечным шляху асенняй ноччу зорныя агні. Была на ім чалма на зайздрасць шаху з паўмесяцам, што сеяў прамяні, шаль з золатам і пёрка з ізумруду, але ўсё пералічваць я не буду. Сярод скакухі карліка ў іх світы, што забаўляла маладых тады, быў і паэт, даволі знакаміты, які хваліўся славаю заўжды, хоць быў яго радок нядрэнна звіты, ды апяваў пясняр немалады, на жаль, звычайна толькі моцных свету, якія заплаціць маглі паэту. Ён ганіў каралёў былых і прынцаў, хваліў свой час, а зараз ён сярод усходніх лютых антыякабінцаў і лічыць, што лепш з'есці бутэрброд, чым плесці вершы і не мець гасцінцаў, бо быў калісьці бедным вершаплёт, як Саўці, як Крэшава Пантана, ён славіць зараз іншае. Султана ён многа бачыў на сваім вяку, мяняў, як стрэлка компаса, кірункі, або не хацелася больш бедаку спяваць псалмы, калі спяваюць шлункі, і ўрэшце, дзякуючы языку, жыццё яму паднесла падарункі, а быў увянчаны ў хуткім часе ён і атрымаў салідны пенсіён. Адораныя розумам цвярозым свае перакананні змогуць скрыць і, здрадзіўшы сваім юначым крозам, прымусіць пра сябе загаварыць, паклікаўшы на дапамогу розум. Але ці не пара мне завяршыць сваё апавяданне? Толькі дзе мы? Я ледзьве не забыў сюжэт паэмы. Пясняр той быў вясёлы суразмоўца ў кампаніі паўп'янай і сваёй незразумелай і для навукоўца філасафічнай надта балбатнёй, было ў ёй рэбусам любое слоўца, даводзіў да экстазу ўсіх парой. Здараецца, што і нікчэмным словам аказваецца ўвага дзікім ровам. Паэт па свеце у гэты час гайсаў і ў гонар незалежнасці, свабоды натхнёна і нязмушана пісаў, які ў далёкай маладосці оды. Прызнаны крывадушнік не ўпускаў і на пустынным востраве нагоды зноў з праўдай перамір'е заключыць і душы гэтай праўдай палячыць. У Францыі і ў Турцыі ён быў, і там, адкуль прыйшлі ў Еўропу гуны, нямала падарункаў ён здабыў, кранаючы народаў гэтых струны. Падрыхтаваным вершыкам любіў здзівіць прысутных балаўнік фартуны, і ўсюды ён стараўся не забыць, што ў Рыме трэба рымлянінам быць. Ён сачыніў шмат песенек у Галіі, у Англіі, раман стварыў амаль, балады ён пісаў у Партугаліі, у Германіі, якую славіць сталь.
прыпадабніўся Гёте. У Італіі ён трэчэнтыстаў высмеяў, на жаль, а ў Грэцыі, што гнецца пад прыгнётам, гімн сачыніў тамтэйшым патрыётам. О грэчаскія астравы, дзе пра любоў Сафо пісала, нам Феба нарадзілі вы, тут слава Дэласа паўстала, і мглой пакрыта, што было, і толькі сонца не зайшло. Быў час для вас, як землятрус чароўнай арфы, дзіўнай лютні сіроскіх і тэноскіх муз, сягоння галасы нячутны, на блаславёных астравах паўсюдна толькі тло і прах. Груды глядяць на марафон, а марафон глядзіць на мора, і сніцца мне чароўны сон, што грэкаў не гняце пакора. Грабніцы персаў я тапчу, быць пад прыгнётам не хачу. Цар ганарлівы раніцой глядзеў са скал на саламіне, на флот непераможны свой, які да вечара загіне, яшчэ калі гарэў заход. Разбіты быў персідскі флот. Ты, Грэцыя, пасля таго не чула пераможных гімнаў, звон сэрца мудрага твайго, нібы набат яшчэ не грымнуў. Няўжо як ліра, так і лук не знойдуць тут надзейных рук? Мяне, як і маіх сяброў, не насычае славы скорам, што край мой родны, край рабоў, мяне катуе сёння сорам. Я не магу спакойна пець, магу рыдаць і чырванець. Не слёзы, продкі нашы кроў тут пролілі, за край свой мілы, спартанцы, ажывіце зноў і перакрыйце фермапілы, з 300 вярніце толькі 3, і нам тады паможа Бог. Вы маўчыцё, о не, здаля бы рэха коціцца ў тумане, адпусціць нас усіх зямля, хай з вас жывым адзін паўстане. Але дарэмны покліч іх не адказаў ніхто з жывых. Няхай лютуе туркаў раць, а мы за родную эладу ў тавернах будзем праліваць кроў маладую, вінаграду, і абаронім гонар свой вясёлый, п'янаю гурмой. Пірыйскі танец ёсць у нас, а дзе цяпер фаланга піра, нязломных душ, агонь пагас, няма ў нас мэты і куміра, кадм алфавіт прыдумаў нам, але навошта ён рабам? Лепш піць самоскае віно, чым слухаць пра такія рэчы, натхняла некалі яно Анакрыона, і, дарэчы, хоць і мапеты Палікрат, быў той тыран наш кроўны брат. Тыранам Херсанеса быў той Мільтыат, які свабоду і волю, а больш за ўсё любіў і падабаўся тым народу, што ўсіх закуў у кайданы, відаць, не мулялі яны. О, дайце мне віна глынуць. Дагэтуль на гарах сулійскіх і ля паргаскіх скал жывуць нашчадкі мацярок дарыйскіх. Павінна ж Гераклідаў кроў на подвігі натхніць іх зноў. Свабоду не падораць нам французы з каралём прадажным, даверымся сваім мячам і сэрцам мужным і адважным, страшней, чым сіла мусульман для нас, каварства лацінян. Віна налейте у кубак мой, якія вочы, што за грудзі ў грачанкі гэтай маладой, шкада, што выкармлена будзе і імі гэткая ж раба, і зноў туманіць змрок журба. Да скал сунійскіх я прыйду аднойчы, як лебедь белы, з журботнай песняй упаду на бераг дзікі апусцелы. Зямля рабоў, ты не моя, і кубак разбіваю я.
Так пеў тады, ці пець павінен быў прыгожым юнакам і мілым феям паэт, які свой край не разлюбіў. Або спевака, хоць ён не стаў арфеем, але манернасцю не загубіў сваёй душы, мы лепей разумеем. Аднак усе паэты і лгуны, як хочуць, верш расквечваюць яны. У слова шмат магчымасцей і сіл. Паэт расой чарнільнаю мільёны людзей зыначвае на свой капыл. Нас літары злучаюць, быццам звёны, з мінуўшчынаю. Нашы лёсы, пыл, якім пакрыты пісьмы і пісьмёны. Які ж малы для часу чалавек, калі ў паперкі болей доўгі век. У прах не толькі целы, і грабніцы, і нашы роды ператвораць час. Адны храналагічныя табліцы мо нагадаюць датамі пра нас, ды раптам, як пламенні бліскавіцы, у манускрыпце адшуканы сказ, або хачкар з грамадскага клазета азораць тое, што забрала лета. Для мудрых слава ветер словам роя. Яна залежыць болей ад пяра гісторыка, а не ад спраў героя. Як Хойлю віст, цудоўная ігра, так абавязана Гамеру Троя сваёю славай. Слава ж Мальбара, хто з вас чакаў такога парадоксу, пакуль жывае дзякуючы коксу. Лічылі першым, хоць цяжкім паэтам мы Мільтана, любімчыка тварца. Ён шчыры, незалежны быў, пры гэтым вучонасцю нагадваў мудраца. Ды Джонсон іншым мільтанскім партрэтам здзівіў нас. Аказалася, жраца паэзіі і ў школе лупцавалі, і дочкі родныя не шанавалі. Ці быў Шекспір заядлым браканьерам? Кім Бэкан слыў, што Цэзар вырабляў, і ці ўдзяляў увагу Тіт гетэрам? З кім Кромвель жыў, а Бёрнс ці так гуляў? Цікава ведаць гандлярам і пэрам. Ніколі б гэта я не высвятляў. Знаць пра герояў нам усё цікава, ды гэтым зняслаўляецца іх слава. Не любяць маралісты маладыя ні Саўці, што ствараў пантысакратыю, ні Вордсварта, які ў гады былыя ў сваіх паэмах славіў дэмакратыю, ні Колрыджа, які нататкі злыя змяшчаў у Монінг-пост, арыстакратыю, чамусь абараняючы заўзята, а ўзяў як Саўці шлюб са швачкай з бата. Успомню іх, і згадваецца мной Батані Бэй маральнай геаграфіі, іх здрады, рэнегацтва, лепшы гной, каб забуялі пышна біяграфіі. Яшчэ ніхто не выдаваў такой вялізнай і снатворнай манаграфіі, як вордсвардскі даўжэзны мацыён. Мяне, прызнацца, раздражняе ён. Паміж сабой і чытачамі плот ён збудаваў высокі, непралазны, так як і паслядоўніцу Саўткот, яго не зразумелі нават блазны. Яны выношвалі свяшчэнны плод, падману вірус надта ўжо заразны. Аказалася, што ад вады паэты зацяжарылі тады. Ды час вярнуцца да майго рамана. Пустой я захапіўся балбатнёй, пакінуўшы Гайдэ і Дон Жуана ўдваіх ісці дарогаю сваёй. Такі прыштукі мая загана, змагаюся бязлітасна я з ёй, хаця рабіць мне гэта і няпроста. Мой грэх, аднак, не страта, а рыёста. Гамер, сказаў Гарацый, часам спіць, а Вордсвард піша опусы нядрэмна, каб з вазаком сваім нас пракаціць каля азёр. Было б яму прыемна адчуць, што ў лоддзі над зямлёй ляціць, але ўзляцець ён сіліцца дарэмна. У сліне ўласна ён адзін плыве, і лоддзю драхлы чоўнік свой заве. Ажыццявіць абсурдныя ідэі паэту не паможа і Пегас. Яму драконаў лепей у Медэі пазычыць і запрэгчыў тарантас работы Уайна. А калі і змеі не змогуць памагчы на гэты раз, то раю Вордсварту узляцець за хмары. Я на паветраным вялізным шары.
разносчыкі, галеры, вазакі, от тені попа, Драйдена. Зірніце, як падымаюць пену пузыркі, што пустатой надзьмуты, і спыніце тых джекаў кедаў, што на ўсе вякі утапілі б вашы прозвішчы ў нябыце. Глуміцца перавозчык Пітер Белл, з таго, кім створаны Ахітафел. Ды ўрэшце рэшт закончыўся банкет, і слугі, карлікі, гурмат, танцорак, нявольнікі, музыкі і паэт, што песні пеў, пакінулі падворак. А для Гайдэ з Жуанам неўпрыкметы зноў зазяў зарою ад вячорак. Аве Марыя, гэты дзіўны спеў панад зямлёй аціхлы паляцеў. Аве Марыя, як любіў калісьці я велічнасць хвіліны той, калі звон пачынаў магутным гімнам плысці зноў над прасторамі святой зямлі, калі цябе услаўляла нават лісце, хоць кроны нерухомыя былі, а водбліскі ў паветры вечаровым яго рабілі мяккім і ружовым. Аве Марыя, гэта спачуванне, малітва і пяшчота да ўсяго. Аве Марыя, гэта сузіранне цябе і сына роднага твайго. Аве Марыя, гэта і чаканне магутнейшага голуба таго, які ператварыў цябе ў Мадонну, што заліла святлом сваім ікону. Бязбожнікам такім, як я, паэты, фанатыкі не кураць фіміям, а пішуць непрыстойныя памфлеты. Часцей і ўдумліва я раю вам чытаць мае малітвы запаветы. Дарогу ў неба знойдзеце вы там, бо мой алтар, зямля, паветра, горы, марскі прастор і душ, радзіма, зоры. О, адвячоркавы, салодкі час, як я на ціхіх берагах равены, што выйшлі пініямі цешыць нас, з адрыятычнай жыватворнай пены любіў цябе, рабіўся і не раз аплотам Цэзараў лес вечны гены, Бакаччо і Драйден гэты бор уславілі так, як не ўславіць хор. У гэты вечаровы час набат гудзеў за дрэвамі прызыў на дзесьці, а я у час гэты быў надзвычай рад вярхом на рысака гнядога сесці і гнаць яго пад перазвон цыкад, пакуль не ўбачыў у лесе цень Анесці, што паляваў на гуры маладых і навучаў любві сапраўдна іх. Глядзеў у гэты час я на Венеру і гаварыў: о, Геспера святло, прыносіш ты галоднаму вячэру, а птушаняткам матчына крыло, спачын даеш знясіленым не ў меру і ўсіх вяртаеш у сваё жытло, валоў людзей, маленькаму дзіцяці ты ў гэты час вяртаеш грудзі маці. О, час, калі маркоцяць шкадаванні тых мараплаўцаў, што сябрам сваім на пірсе рукі паціскалі ў ранні, калі заплакаць хоча пілігрым, пачуўшы звон, які пяе літанні дню, што згасае ў прыцемку густым. Памрэ тыран, што зелянеў ад злосці, яго таксама пашкадуе хтосьці. Калі на радасць Рыму ўсё ж такі раз'юшаны Нерон сканаў у сілу прысуду справядлівага, які быў вынесены гэтаму грамілу, гавораць, быццам нехта гваздзікі паклаў усё ж на свежую магілу. Відаць, вампір, што кроў людскую піў, хаця б хвіліну чалавечным быў. Я адхіліўся зноў, хоць мой герой не меў ніякіх сувязей з Неронам, як жыхары лампады незямной, што ноччу свеціць з прынцам ці баронам, быў Дон Жуан, па сутнасці ізгой, і не валодаў аніякім тронам. Мяне, напэўна, побыт засмактаў, і я ў паэзіі кандабам стаў. Шматслоўны я, хоць адчуваю сам, што гэта песня ледзь не эпапея, і вось таму разрэзаць папалам пры перапісцы вырашыў яе я. Хоць, можа, крытыкам і чытачам не спадабаецца мая ідэя, зрабіць параіў Арыстоцель так:
сваёй паэтыкаю мне, аднак. Песня чацвёртая. Няма у паэзіі цяжэй нічога пачатку і канца, як Люцыфер, што з раю выгнаны, пегас нябога ледзь кандыбае па зямлі цяпер. Калі ў паэта гордасці замнога, ён не ўзнясецца да нябесных сфер, а бард, што свае пераацэніць сілы, у хуткім часе паламае крылы. Расчараванне і няўмольны час між рэчамі ўсталююць раўнавагу і ўрэшце змусяць болей сціпла нас ацэньваць і свой розум, і развагу. Мы перабольшваем, пакуль не згас агонь у жылах і сваю адвагу. Калі жыццё упадае ў акіян, развейваецца, як туман, падман. На творцаў я глядзеў з прыжмурам хітрым, або перавагу ў свет маю прызнаў. Шматфарбнасцю я не ўступаў палітрам паэтаў лепшых, але ўрэшце склаў мой гонар крылы. Над маім пюпітрам адчай сягоння пырхае, або стаў ператварацца ў вадывіль камічны, чамусьці і раман мой рамантычны. Высмейваю я слабасці людскія, каб не заплакаць. Плачу ж я таму ў апошні час, што душы ў нас такія. Мы люду спагадаем усяму, каб сэрца не краналі сны былыя. У лету трэба даць нырца яму. У стык з фетыда сына акунала, але для нас прыдатнай лета стала. Мне ладзяць недобразычліўцы з вады, нібы ў сваіх радках рабіць люблю я найчыну і мараль напады. Я сапраўды не знаю, што раблю, калі не здолею стрымаць бравады, ды і тады я проста весялю панурых чытачоў, калі прызнацца, бо часам хочацца пазабаўляцца. І веру не палічыць адыёзным чытач сырой краіны гэты ход. І Пульчы быў паэтам несур'ёзным, бо рыцарам такім, як Дон Кіхот, прыстойным дамам і сатрапам грозным ён прысвячаў радкі жартоўны ход. Ды пра каго пісаў Луіджы оды, усе, апроч апошніх, выйшлі з моды. Я пераняў ягоныя манеры, ды не магу сказаць вам, у якой ступені выканаў свае намеры. Я згодны буду з думкаю любой, калі вас гэта задаволіць, сэры. Не зганю я век ліберальны свой, ды Аполлон дзярэ мяне за вуха. Сюжет вяртайся, не пішы так суха.
Сябры, вы слухали старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Калі з гайдэ у кампаніі сваіх салодкіх думак Дон Жуан застаўся, сам час, бязлітасны праціўнік іх, махнуць касой жахлівай не рашаўся, або шкадаваў шчасліўцаў трапяткіх, чый экзатычны сон цяпер канчаўся, а жыццё ўжо іх састарыць не магло, ім суджана больш страшнае было. Іх твары не счарнеюць ад маршчынак, не зробіцца халоднаю іх кроў, іх пасмы застануцца без сівінак, іх жыцці гэта клімат гарадоў, дзе не бывае сцюжы і сняжынак. Ім лепей стаць ахвярамі грамоў, чым дагараць, як вогнішча начное, было ў іх душах штосьці незямное. І для дзяўчыны, і для юнака здаваўся раем час адасаблення, як без вытоку хуткая рака, як маладое дрэўца без карэння, як без матчынага малака дзіцё. Яны б зачахлі без сумнення, каб нехта разлучыў гвалтоўна іх, разлука крах для сэрцаў трапяткіх. Яны не могуць існаваць адны, а на жаль, на гэтым свеце ні хвіліны, ад смутку разбіваюцца яны, бо зроблены не з чалавечай гліны. Шчаслівы тройчы, хто пайшоў з вясны, мінуўшы лета ў сырасць дамавіны, жыццё часцей пускае карані ў людзей, што ім не даражаць ані. Багоў любімцы паміраюць рана, сказаў мудрэц. Яны пазбегнуць страт сяброў, кахання, ім наканавана юнацтва вечнае без бед і звад. Як доўга ад смяротнага аркана ты не ўцякай, цябе маўклівы спрат чакае ўсё адно, і лепш намнога ў маладосці паляцець да Бога. Гайдэ і Дон Жуана захаплялі зямля, паветра, неба, і не раз мае героі шчыра шкадавалі, што гэтак хутка пралятае час. Іх вочы незахмараныя ззялі заўсёды шчасцем, яркім, як алмаз. Быў гэты дзіўны бляск адлюстраваннем святых агнёў, народжаных каханнем. Ой, як натхняліся яны пяшчотным, неспадзяваным дотыкам рукі, усмешкаю, паглядам мімалётным і мілагучным гоманам, які здаваўся шчабятаннем бесклапотным таму, хто іх не верад трапяткі не разумеў, бо ўжо даўно забыўся пра тое, як упершыню улюбіўся. Яны абое праглі асалоды, або дзецьмі неразумнымі былі і засталіся імі назаўсёды. Яны звычайных роляў не маглі выконваць, гадаванцамі прыроды яны ў струменях вадзяных жылі, і між расквечаных лясных палянак, як тая німфа і яе каханак. Мяняўся месяц,
А яны нязменна свяціліся любоўю незямной. Яшчэ ніколі радасць так праменна не ззяла пад лампадаю начной, ды не маглі іх душы несумненна быць сыты пачуццёвасцю адной. Страсць, натуральнае нібы дыханне ўпрыгожвала іх чыстае каханне. Як страсна прагне гэткага кахання, памкненняў і пачуццяў вось такіх душа, знямоглая ад сузірання прыгод распусных, пошласці, інтрыг, ненатуральных шэптаў, выкраданняў, вяселляў дарагіх, пасля якіх даведваецца толькі муж не хутка, о, Гіменей, што жонка прастытутка. Хоць надта жорсткія такія словы, але праўдзівыя. Мае сябры былі шчаслівыя, бо шал вясновы іх ратаваў ад смутку і журбы. Ды шал такі кароткатэрміновы, іх называлі слугі і рабы спагадна-рамантычнаю блазнотай, хоць і зайздросцілі ім шчыра ўпотай. Гайдэ чытала з кніг адзін буквар, а Жуан прыстойны быў, таму не плодам чытання іх выкліканых мар былі пачуцці іх. Сама прырода і лёс раздзьмухалі душ юных жар, і ўсталявалася між імі згода, бо спазнавалі азбуку любві яны, як салаўі, як галубы. Для іх зары вячэрняй пералівы, якою любаваліся яны, тым вечарам сэнс мелі асаблівы. Такой парой, застаўшыся адны, яны пачулі сэрцаў стук шчаслівы, і іх злучылі страсці кайданы. О, як прыемна любавацца тым, што нам напамінае аб былым. Яшчэ на захадзе не згаслі барвы, як страх іх сэрцы чуйныя крану, нібыта лёгкі вецер, струны арфы, і душы іх, як полымя хіснуў. Раптоўны, вераломны і каварны, Жуан панік адразу, уздыхнуў, як быццам адчуваў, што за пагрозы вісяць над ім. Гайдэ змахнула слёзы. Праводзілі дзяўчыны сумнай вочы, свяціла дзённага бліскучы шар, і быў, на жаль, пагляд Гайдэ прарочы, бо гэта сонца іх надзей і мар заходзіла навекі. Сум сірочы, як змрок, нахлынуў на Жуана ў твар. Юнак ад гэтага замарачэння ў Гайдэ прасіць збіраўся прабачэння. Яна з усмешкай, але не з той, што прымушае іншых усміхацца, зірнула на яго. Відаць, з журбой было не надта лёгка ёй змагацца. Жуан, жартуючы пра іх настрой, загаварыў, яна ў адказ: «Смяяцца я не магу, жах лезе ў галаву, бо я расстання не перажыву». І рот заціснула яму яна працяглым пацалункам, каб прымусіць маўчаць яго, і каб не так відна была яе журба, бо гэта мусіць не горшы сродак нават ад віна. Хоць прызнаюся, бо не ўмею хлусіць, прыносяць болі тыя сродкі два, то сэрца забаліць, то галава. Што лепш, віно ці страсныя жанчыны? Яны прычына ўсіх зямных нягод. Яны нібыта зборшчыкі даніны з адвечных радасці і асалод. Жанчыны нам патрэбны, як і віны, без іх змарнее чалавечы род. Я іх баюся, ды кажу затое, лепш паспытаць і тое, і другое. Выказвалі яны ўсе віды цягі вільготнымі вачамі ў вечар той, дзіцячага сяброўства, моцнай прагі, задавальнення страсці маладой, кахання, захаплення і павагі. Была любоў іх чыстай і святой. Ад лішку пачуцця яны п'янелі, бо меней сэрцы іх любіць не ўмелі. Было ў той час памерці лепей ім, калі злучыліся іх сэрцы, рукі, здалося б ім маркотным і даўгім жыццё, каб доўжылася да разлукі. Прытворны свет ім страсным, быццам гімн сафот цнатлівы, гора і дакукі прынёс бы шмат, бо для такіх істот жыцця не існуе без асалод. Ім з салаўямі ў гушчарах лясных жыць адасоблена б. Людзей заганы, нянавісці, турботы не для іх. Істоты, што ў свабоду закаханы, жывуць, як птушкі пеўчыя ўдваіх, або адны лунаюць, як арланы, кідаюцца на трупы груганы, як людзі, злымі зграямі адны. Жуан, прыпаўшы да Гайдэ шчакой,
як і яна, у чуйную дрымоту правальваўся, і нейкі неспакой перапаўняў усю яго істоту. Гайдэ трымцела ружай трапяткой, салодкай музыкі за нотай ноту выводзілі пялёсткі губ яе. Здавалася, нібы яна пяе. Так, як у Альпах ветрык ветрагон па роўнядзе азёрнай прабягае, з гайдэ той ноччу забаўляўся сон, які прытомнасць нашу выкрадае, душу і цела беручы ў палон, але адначасова дазваляе у адсутнасці пачуццяў адчуваць, з закрытымі вачамі сузіраць. Ёй снілася, нібы яна прыкута на беразе пустынным да скалы. Раўло і грукатала мора люта, да рота падбіраліся валы. Якая гэта цяжкая пакута, калі цябе прыбой накрые злы, але дзяўчына ў гэтай крутаверці адчула, што не можа ўсё ж памерці. Нябога, дзякуючы намаганню неверагоднаму, парвала ўсё ж свае аковы і за белай зданню пайшла па вострых скалах басанож, не могучы даць рады хваляванню, што к сэрцу падступіла быццам нож. Гайдэ да здані рукі прасцірала, здань ад астравіцянкі адступала. Але жахлівы сон змяніўся скора, і снілася красуні маладой цяпер са сталактытамі пячора, сырая і глыбокая кудой, цюлені часам выпаўзалі з мора. Гайдэ была абліта ўся вадой, а слёзы, што са шчок цяклі, адразу рабіліся драбочкамі алмазу. А дзе высілася мокрая скала, ляжаў Жуан, збялелы быццам пена, прыліпшая да мёртвага чала, якую марна стаўшы на калена, гайдэ сцірала. Змусіць не магла хлапца прачнуцца нават хваль сірэна. Здавалася, што сон імгненны той не меней вечнасці ўжо сніўся ёй. Чым больш уважліва яна ўглядалася ў твар нябожчыка, усё ясней у ім аблічча бацькі праяўлялася, пагляд пранізлівы яго вачэй і профіль грэчаскі. Гайдэ злякалася, з сябе дрымоту скінула хутчэй і ўбачыла: о жыхары нябесныя, абрысы бацькі, злыя і злавесныя. Устала з крыкам радасным дзяўчына, але ад страху упала зноў, затым убачыўшы таго, каго лічыла даўно здабычай хваль марскіх, жывым, таго, хто зараз абарве, магчыма, жыццё Жуана выстралам адным. Падобнае на гэты момант штосьці я перажыў у даўняй маладосці. Жуан ускочыў, левую рукою схапіў гайдэ і шаблю са сцяны, сарваў паспешліва рукой другою з тым, хто парушыў іх спакой начны. Юнак рашуча быў гатоў да бою, але пірат, што абарваў іх сны, сказаў яму пагардліва, сурова: «Знай, тьма клінкоў майго чакае слова». Гайдэ хлапца рукамі абхапіла і крыкнула: «Жуан, ён бацька мой, і каб на нас ён не глядзеў няміла, стань на калені перад ім са мной. О, тата, я люблю, як і любіла цябе, і полы вопраткі тваёй цалую. Паступі з дачкою строга, ды пашкадуй хлапчыну маладога». Старэча горды не зрабіў ні руху. Спакойнымі і голас і пагляд былі ў яго, што аб спакоі духу ваўка марскога сведчыла наўрад. Ламбро не стаў яе развейваць скруху, на бледнага хлапца зірнуў пірат, той шаблей у руках стаяў знямела і быў гатоў абараняцца смела. «Аддай мне шаблю, шкет!» — на юнака Ламбро прыкрыкнуў. «Немагчыма гэта, пакуль свабодная моя рука», — той запярэчыў. Дула пісталета, паклаўшы палец на скабу курка, навёў разбойніку адказ на шкета. Калі б Жуан зрабіў адзіны рух, то з цела б адляцеў ягоны дух. Пахаладзее кроў, як шчоўкне суха праціўнікам узведзены курок. Так дзейнічае гэты гук на вуха, і ты адчуеш, што праз нейкі крок смяротны выстрал можа грымнуць глуха.
Але пасля дуэлей 2 ці 3 да гукаў гэтых вуха прывыкае, і ўжо яго нічога не злякае. Здавалася, загіне мой герой, але гайдэ ад выстралу пірата тут засланіла юнака сабой. Забі мяне, ва ўсім я вінавата. Яго на бераг выкінуў прыбой, яго люблю я і памру з ім, тата. Ты непахісны, цвёрды і круты, ды я не менш рашучая, чым ты. Вось толькі што яна была ў слязах, была дзяўчынкай кволай і ласкавай, а ў гэты момант, занядбаўшы страх, гайдэ стаяла з гордаю паставай. Яна расла як быццам на вачах і стала мармуроваю выявай, каб засланіць надзейна юнака. І дрыгнула магутная рука. Былі яны, падобныя на дзіва, і зіркалі адно на аднаго, аднолькава рашуча і зласліва. Сцвярджалі блікі полымя таго, што пыркала ў вачах іх мітусліва. Ён і яна гатовы да ўсяго. Была красуня львіцай, хоць ручною, ды з бацькавай гарачаю крывёю. Аднолькавае неба ім дало паставы, рукі, твары і натуры. Узрост адно адрозненне было, другое разнаполыя фігуры. Замест слёз радасці ў той момант зло ў вачах іх бліскала прадвесцем буры і красамоўна сведчыла аб тым, што можа страсць зрабіць любога злым. Ламбро на момант палец зняў з курка, за пояс пісталет засунуў зноўку. Хто вінаваты, што мая дачка, калі я ў небяспечную вандроўку адправіўся, прыгрэла чужака? Любы раман павінен мець канцоўку, і ўсе віноўнікі такіх абраз павінны некалі трымаць адказ. Калі не кіне ён свой ятаган, то галава з плячэй ягоных шарам адразу скоціцца к тваім нагам, а слоў сваіх не гавару я дарам. Ён свіснуў, і ў пакоі пад дзікі гам гурт на чале з няўрымслівым карсарам у той жа момант урывацца стаў. «Узяць яго!» — разбойнік загадаў. Схапіў Ламбро сваю дачку за рукі і ашчаперыў, быццам той удаў. А флібусцьеры злыя, як гадзюкі, хоць зрэшты змей дарэмна я згадаў, бо не такія ўжо гадзюкі-злюкі і лепшых заслугоўваюць актаў, напалі на збялелую ахвяру, што лоб рассекла першаму карсару, другому Дон Жуан рассек шчаку, ды трэці, самы стрыманы з карсараў, адбіў удар і ў сваю чаргу спрактыкавана ножыкам удары ў галаву Жуана і ў руку. І ўсё, аб чым герой мой змалку марыў, адным ударам абарваць ён мог. Хлапец валяўся ля ягоных ног. Памяўшы добра рэбры, небараку, шукальнікі прыгод і асалод звязалі Дон Жуана і па знаку Ламбро даставілі на галеот. Даўно гатовы быў сваю ітаку пакінуць парусны пірацкі флот. Было загадана піратам двум сачыць за Донам, кінутым у трум. Які наш свет усё ж парадаксальны і зменлівы на дзіва. Сапраўды, джентльмен адораны, неамаральны, удачлівы, прыгожы, малады трапляе у пераплёт непрадказальны. У труме тым, дзе шмат было вады, паранены, ляжаў ён з-за дзяўчыны. Цяпер душылі Дон Жуана ліны. Я, каб не ўпасці ў пафосны экстаз, узбуджаны кітайскай німфай чаю, як той Касандрай у чарговы раз Жуана ў гэтым месцы пакідаю. Як вып'ю кубкі 3, я кожны сказ журбою і маркотай напаўняю. Шкада, што шкодна піць адно віно, паэта падбадзёрыла б яно.
Калі піць чай, дык толькі з каньяком, з пакусліваю німфай флегетона, але ж зрабіць ён можа трухляком на печань хворым барда і барона. Я ласуюся часам мараком, калі працую плённа і натхнёна, бо вельмі смачны гэты пунш, аднак псуе здароўе і слабы арак. Няхай адзін пабудзе бедалашка, або сэрца беднае Гайдэ было паранена той ноччу болей цяжка. Гайдэ была жанчынаю, што зло яшчэ не ўмела зносіць, як манашка, і ўсё, што сталася, яе гняло, яе матуля з Феса, дзе, дарэчы, адны аазісы або пустэчы. У мармуровыя басейны там струменяць сок вялізныя масліны, расцецца добра зерню і пладам і кветкам на абшарах той краіны, прывычна днём там апякаць пяскам вярблюдам пяткі, гучны рык львіны там раздаецца ў цішыні начной, і людзі гэткія ў краіне той, гарачыя, як сонца афрыканкі, то дабрыня бязмежная, то гнеў перапаўняюць сэрцы іх і тканкі, каханнем, прыгажосцю палымнеў твар чарнавокай страснай маўрытанкі, ды страсць яе драмала, быццам леў, што ў цень, каб не дакучыла спёка, схаваўся ля гаючага вытока. Яе дачка, на жаль, была саткана з больш мяккіх прамянёў, яна святлом была, як аблачынка прапітана. Зарадамі, што нараджаюць гром, Гайдэ напоўнілася нечакана. У нумідыйскіх жылах злым агнём адчаю спыхнуў і ўзарваў дзяўчыну, як той самум пясчаную раўніну. Убачыўшы, як падае Жуан і як пафарбавалася падлога крывёю, што цякла з ягоных ран, нібы ўздыхнула, крыкнула нябога і ўпала, як падсечаны платан, у бацькавы абдымкі, і нічога астравіцянка больш перад сабой не бачыла з хвіліны страшнай той, бо хлынула кроў з разарванай жылы да свежых губ і усмешлівых вачэй, нібы гарлачык белы ў дзень панылы, яна схіліла галаву ніжэй. Жанчыны, што прыбеглі, палажылі на ложак са слязьмі яе хутчэй. Ні травы не дапамаглі, ні лекі, красуня адыходзіла навекі. Дзён некалькі вось так яна ляжала, з пурпурнымі губамі, абы ў жывой хоць пульсу не было, не праяўляла пакуль што смерць каварнасці сваёй. Гайдэ хутчэй абліччам унушала надзею, чым упадніцкі настрой. Парой зямля са смерцю ваяўнічай нялёгка завалодваюць здабычай. Адбітак страсці і крутой натуры ляжаў на твары панны маладой, але не прадвяшчаў ніякай буры. З'яўляўся ён адбіткам страсці той, што выяўляецца тварцом скульптуры, а гэта значыць страсці нежывой. Лакаон, Венера, гладыятар жывых фігур, я большы ўсё ж аматар. Яна прачнулася, але не так, як той, хто спаў спакойна і глыбока, а як з магілы паўстае мярцвяк. Усё наўкол яе здзіўляла вока, сціскала, праўда, сэрца штось, аднак была красуня ад падзей далёка, спагадлівыя фуры і спакой падаравалі на хвіліну ёй. Блукаючым паглядам абвяла Гайдэ людзей, што ля яе сядзелі. Ды ўцяміць усё роўна не змагла. Чаму? Сумотна так яны глядзелі, і ні на што адказу не дала, хоць вусны прыгажуні не знямелі, яскрава сведчыў толькі рэдкі ўздых. Яна яшчэ належыць да жывых. Прыглядваў за Гайдэ і бацька з імі, але яна адводзіла пагляд, і рэчы, і сябры, што дарагімі былі яшчэ дзён некалькі назад, зрабіліся ўсе для яе чужымі. Як вынеслі астравіцянку ў сад і нагадалі пра жыццё былое, яе аблічча стала болей злое. Каб да жыцця вярнуць яе, арфіста ўрэшце рэшт паклікалі яны, ды той спяваць пачаў так галасіста, што змусіў адвярнуцца да сцяны дачку пірата і кантрабандыста, і ціха песню роднай стараны пра час, калі яна была свабоднай, запеў арфіст з тугою безвыходнай. Худымі пальцамі ў такт песні той біць стала па сцяне астравіцянка. Пасля арфіста дзяўчыне маладой спеў песню пра каханне,
І грачанка пад песню тую успомніла з тугой той час, калі была сама каханка, і слёзы хлынулі з яе вачэй, так як у лівень з гор крутых ручэй. Была нядоўгай радасць. Не паспелі зрабіць сядзелкі аблягчэння ўздых, яна раптоўна ўскочыла з пасцелі і стала ў непрытомнасці на ўсіх, нібы яе пабіць усе хацелі, кідацца, як на ворагаў сваіх. Гайдэ на іх парады не зважала упарта і напружана маўчала. Красуня апрытомнівала зрэдку, але глядзець на бацьку не магла, так як на пакаёўку і суседку, хоць у беспамятстве ўвесь час была. Схуднелая, без ежы ні ў прыкметку Гайдэ згасаць і чахнуць пачала. Ні лекі ёй, ні змены дня і ночы заплюшчыць не дапамагалі вочы. 12 сутак не магла заснуць Гайдэ, пакуль душа бядняжкі з цела так ціха, што ніхто не змог пачуць ні ўздыхаў і ні стогнаў, а для цела. Аднак спыніўся неўзабаве чуць прыкметны рух вачэй, і пацямнела аблічча светлае. Бляск у вачах змяніўся цьмой, які ўсё ж гэта жах. У той жахлівы вечар не адна яна пайшла з жыцця, з малым зачаткам жыцця другога адышла яна, з зачаткам, што зрабіцца мог дзіцяткам, якога б не разбэсціў сатана, але навек застаўся ён зярняткам, якое ўжо не будзе ярыной, хоць палівай яго расой адной. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. «12 суток не могла заснуть Гайдэ, пакуль душа бядняжкі з цела
Так ціха, што ніхто не змог пачуць ні ўздыхаў і ні стогнаў, адляцела. Аднак спыніўся неўзабаве чуць прыкметны рух вачэй, і пацямнела аблічча светлае, а бляск у вачах змяніўся цьмой. Які ўсё ж гэта жах! У той жахлівы вечар не адна яна пайшла з жыцця, а з малым зачаткам жыцця другога адышла яна з зачаткам, што зрабіцца мог дзіцяткам, якога б не разбэсціў сатана. Але навек застаўся ён зярняткам, якое ўжо не будзе ярыной, хоць палівай яго расой адной. Так адышла грачанка ў небыццё, не змусіла ніякая пакута астравіцянку спляжыць пачуццё і тлець, пакуль якаясьці мінута ёй не ўкароціць сумнае жыццё. Ля мора самага, дзе ў гору крута ўздымаецца высокая скала, ляжыць яна, згарэўшая датла. На востраве бязлюдна і паныла, з дамоў кудысьці зніклі жыхары, а магіла бацькі і гайдэ магіла стаяць адны каля крутой гары. Пра грэшніцу, якую страсць згубіла там, не раскажуць вам і пліткары. Яна цяпер адданая Аіду, над ёй спявае мора паніхіду. Ламбро пірацкай славіцца сям'ёй, а пра гайдэ ўся Грэцыя спявае. Жыцця каханне каштавала ёй, сярод людзей іначай не бывае, і грэшніца слязамі і крывёй, як павялося на зямлі, змывае сваё звычайна светлае кляймо. Каханне помсціць за сябе само. Ды час, відаць, сумотную старонку перагарнуць, бо надта не люблю ў мінорным тоне весці я гамонку. Плыць у другім напрамку караблю час надышоў, і гэта я спрасонку з гарэзлівую музаю зраблю. А мы паплывём услед за Дон Жуанам, які яшчэ не змог даць рады ранам. Паранены і звязаны шмат дзён ляжаў Жуан, ды ўрэшце рэшт прачнуўся, расплюшчыўшы павекі, зноўку ён у рэчаіснасць з небыцця вярнуўся і ўбачыў экзатычны Іліён, куды з маленства самага імкнуўся. Аднак і велічны сігейскі мыс паднёс яму нярадасны сюрпрыз. Дзе Гелеспонд блішчыць, як адамант, стаіць курган з астанкамі Ахіла, хоць гэта і аспрэчвае брыянт, крыху ў баку знаходзіцца магіла Патрокла ці Аякса. Дылетант у гэтым я, і думка асяніла мяне такая: хто не ўстаў бы з іх, ён знішчыў бы адразу ўсіх жывых. А далей ад месца, дзе ляжыць Фетыды, праслаўлены легендарны сын, убачыць падарожнік краявіды, напэўна, велізарнейшай з далін. Скамандр, калі ён гэта схілы ілы, граду вяршынь нагадваючых тын, 100 000 вояў могуць размясціцца ў даліне той і нават зручна біцца. Авечкі пасвяцца сягоння там, дзе сцены Іліёна сталі прахам. Там бегаецца вольна рысакам і поўзаецца добра чарапахам. Не ў навіну тамтэйшым пастухам дзівіцца еўрапейскім апранахам. Там скачуць туркі з люлькамі ў зубах і пацеркі трымаюць у руках. Тут выпусцілі упершыню з каюты пакутніка, што трапіў у палон, абвёў вачамі, змрочнымі ад смуты, герояў легендарных пантэон, а потым, ледзьве зносячы пакуты, загаварыў з рабаўнікамі Дон. Прычын яго цяперашняга стану яны не растлумачылі Жуану. Яшчэ былі з ім спевакі з Ліворна. Іх для Палерма законтрактаваў антрапрэнёр, што жыць умеў праворна, і гандлярам рабамі іх прадаў. Плылі артысты ў Турцыю пакорна, ніхто з іх не стагнаў і не рыдаў. Антрапрэнёр падумаў, пэўна, продаж больш хуткая і большая выгода ж. Пра гэта жвавы камедыйны бас
паведаміў знясіленаму дону. З усмешкай вёў ён сумны свой расказ, чым прыклад тэнару і барытону даваў у гэты невясёлы час і умела падбадзёрваў прымадонну. Казаў яго вясёлы выгляд ім, што задаволены бас буфа ўсім. Вось той расказ. Не даўшы нам салар'ё, як шельма завалодаў намі наш Макіявел. Так званы імпресар'ё падаў сігнал ён і на абардаж узяў нас. О, корпо ді Кайо Мар'ё, трохмачтавага судна экіпаж, але свой лёс я праклінаць не стану, калі мы спадабаемся султану. Хоць наша прымадонна ўжо старая і стомленая безліччу прыгод, смаркаецца, калі зіма сырая, яна ўзяць можа шмат высокіх нот, а тэнарава жонка не дурная на выгляд. У Балонні, дзе штогод святкуюць масленку, яна ў час мессы адбіла графа ў рымскай прынчыпесы. Ёсць і танцоркі ў нас. Адна з іх, Ніні, за ўзнагароду згодна полюбіць, а другая рагатушка Пілігрыні змагла 500 цыхінаў зарабіць, але за дзень спусціла усе цыхіні. Гратэска трэцяя, шчаслівай быць там, дзе жывуць гарачыя мужчыны, даволі проста для такой дзяўчыны. А фігуранткі нашы усе такія, іх толькі прадаваць на кірмашах, у некалькіх абліччы неблагія, а ўсе астатнія, ну, проста жах. Адна з іх мае ногі наўдаўгія і шмат сентыментальнасці ў вачах, але сама лянівая без меры, і ёй не варта марыць аб кар'еры. Пасрэднасці пазбавіцца амаль увесь мужчынскі персанал не скора. Разбітую патэльню, на жаль, бражджыць ахрыплы голас рэжысёра. Прыслужнікам такога пусіральці ў храм да папы, а не нам на гора, бо, безумоўна, месца толькі там такім сярэдняполым спевакам. Наш тэнар ад залішняй афектацыі сарваў свой голас, бас раве як бык, або не набыў музычнай адукацыі, а ўдасканальвацца даўно адвык. Ды кажа прымадонна, што авацыі раней зрываў яго напеўны рык. Хоць родзіч прымадонны ўсе матывы ператварае ў рэчытатывы. Што да мяне, то я свой сціплы дар расхвальваць і ўзвышаць не маю права. Вы падарожнік, і таму спадар, да вас, відаць, дакочвалася слава, і Раўкаканці, ёсць такі пясняр, ён гэта я. Але не ў гэтым справа. Праз год ён рады будзе ад душы вітаць у лузе вас на кірмашы. Цяпер сказаць слоў некалькі рады аб нашым барытоне. Ён дабрак, з прыемнымі манерамі. Бравады і самалюбства шмат у ім, аднак. Яму на плошчах бы спяваць балады, а не на сцэне. Арыі, сяк так. Спяваючы, паказвае ён зубы, і гэтым публіцы не надта любы. Аповед Раўкаканці перарвалі. На жаль, піраты гучным крыкам тут, яны ўсім разысціся загадалі ў гроты цёмныя сваіх кают. Зірнуў вачамі сумнымі на хвалі, што неба адбівалі бедны люд, і чарадой паплёўся без ахвоты ў свае халодныя каюты, гроты. Прыбыўшы неўзабаве ў Дарданелы, піраты пачалі чакаць фірман, які абходзіць прайдзі свет умелы, хаця фірман падпісвае султан, і прачакалі гандляры дзень цэлы, пакуль прыйшоў магутны талісман, скавалі нецярплівыя карсары, так як мужчын, так і жанчын, па пары. Была рука прыгажуна Жуана, у выніку ператасоўкі той піратамі не да рукі сапрана, яе ў жанчын зрабілі старшынёй, цяжкімі ланцугамі прыкавана, а да рукі вакханкі маладой, бо лік абодвух полаў быў няцотны, а мой герой як гурыя пяшчотны. А Раўкаканці позіркам знішчальным глядзеў на тэнара, нібы ўсур'ёз хацеў забіць яго, бо анамальным, на жаль, іх атрымаўся сімбіёз. Саперніка ў свеце тэатральным, а больш ненавідзець, чым уласны лёс, Аркаде Самбо. Так варагавалі яны, што ледзь ланцуг свой не парвалі. А Дон Жуан з брунеткаю з анконы скаваны флібусцьерамі былі,
Наскрозь працяўся прыгажун палонны вачамі чорнымі, як вугалі, што выдалі жаданне прымадонны мужчынам падабацца. А калі для гэтага ёсць важкія прычыны, такая якасць, вартасць для жанчыны. Але дарэмна спакусіць хацела Жуанна, Белладонна, бо туга ў яго душы знясіленай трымцела. Дарма краналася яе нага яго рукі, ці іншай часткі цела. Вярнуць у свет рэальны не змагла Жуанна, грацыёзная вакханка, і, пэўна, вельмі добрая каханка. Хоць нельга у руках трымаць агонь, а згадваць пікі снежныя Каўказа, не сціснуў Дон напарніцы далонь, хоць гэта для яе была абраза. Кроў, што мацней загрукатала ў скронь, спужала Дон Жуана, як праказа. Не здрадзіў мой улюбчывы герой сваёй астравіцянцы маладой. Я уклініў быў раман свой даўгаваты, падобны прыклад са свайго жыцця. Ады чытачы і так вядуць дэбаты, нібы аўтабіяграфічныя. Але тады хутчэй вярблюд гарбаты праз дзірачку іголкі для шыцця прасунецца, чым дойдзе песня гэта да чытачоў скандальнага паэта. Хай разлагаюць душы чытачоў зноў Філдынг, Смолет, Прайер, Ар'ёста, а я ўступаю просьбе выдаўцоў, бо мне цяпер даецца гэта проста. Раней змагацца з імі быў гатоў я словам і пяром, і вельмі востра выказваўся пра крывадушнасць іх. Цяпер люблю я выдаўцоў усіх. Быў колісь я нястрыманы задзіра, і як той хлопчык уступаў у бой, цяпер я ўсё імкнуся кончыць мірам, або палюбіў лагоду і спакой. І мне ўсё роўна, прызнаюся шчыра, памрэці і не слых пра мяне са мной. Пад гучны спеў і пад напеў ласкавы растуць раскошна на магілах травы. Жыве паэт на свеце толькі раз, а бывае нават знешне нецікавы. Імя ж паэта, улюбёнца славы, стагоддзяў 20 коціцца да нас, як снежны ком. Паперадзе ўсёй лавы імёнаў, што праславілі свой час, і робіцца камяк вялізны той халоднаю гарою ледзяной. Пустымі гукамі імёны ўсе становяцца, а захапленне славай для ўсіх істот смяротных пакрысе ды непахісна робіцца забавай, бо вечны рух нам забыццё нясе. Хоць я Ахілу прысвячаў актавы, навекі трое знікла разам з ім, а прыйдзе час, навекі знікне Рым. Няма ў прыродзе катэгорый вечных, ні гарадоў, ні вёсак, ні людзей. Зарыта будзе ў душах чалавечых і памяць нават знакавых падзей. Куміры, што паходні ў душах нечых запальвалі, услаўляюцца радзей, і будуць палымяныя імёны сусветнай смерцю праз вякі замглёны. Я часта праязджаю на кані ля стэлы, дзе юнак Фуа забіты. Ён жыў для ўсіх, ды ў лічаныя дні людзьмі, якіх абараніў, забыты, і памятнік равенскай злой разні няўмольна разбураецца. Праз пліты каля яго прабілася трава, а навакол здзічэлая жарства. Спыняюся штодня па вечарах каля грабніцы Данте пры хадзьбе я. Маленькі купал асяняе прах тварца, чый твор каштоўней ад трафея, ды знікнуць песні і яго ў вяках, як гімны ваярам, што да Пелея і да Ахіла у небыццё сышлі і ўслаўлены Гамерам не былі. Размыюць стэлу брудныя памыі,
хаця яе сцэментавала кроў, або чэрнь, якая гне пакорна шыі, змушаюць у бязлітасных звяроў пераўвасобіцца перыпетыі. Дарэчы, доўга помніць ваяроў, што ў пекла Данты свет ператвараюць, ёй успаміны ўласныя не раяць. Не знікне племя песняроў у леце, і хоць сцвярджаюць, быццам слава дым, той сверб, што песню першую на свеце стварыў, не дасць спакою маладым, як хвалі страсці плешчуцца ў паэце і б'юцца аб уцёсы, каб затым паэзіяй зрабіцца, хоць, дарэчы, падобны вершы іншыя на рэчы. Калі хто з мастакоў, што на працягу жыцця багатага ў палон страсцей траплялі неаднойчы, мае прагу намаляваць карціны ўсіх падзей у натуральных фарбах, то павагу да мастака выказвайце часцей. Няхай ён піша на любую тэму, іначай можа сапсаваць паэму. Чытачкі, мілыя, калі пагляд вачэй блакітных вашых імпріматур маёй паэме скажа, будзе рад падзей гэтай сціплы літаратар, які не п'е салодкі сурагат і карнуэльскіх крамаў не аматар, запрошаны на ваш кастальскі чай. Рад буду я, нібы папаў у рай. Няўжо я болей не салонны леў, што паўтараў падліўняў кампліментаў, як шпак Йорыка, мой голас сеў, больш не магу, каб шквал апладысментаў да раніцы ў вушах яго грымеў. Калі ў мяне так многа апанентаў, як Вордсворт, я крычаць пачну: няма ў вас густу, вы ўсе шэрая гурма. Як небасхіл, спакусны і густы, вы носіце ўсе сінія спадніцы і сінія панчохі. Можа ты, Бог, ведаеш чаму, як той патрыцый з падвязкай сіняю, хоць не святы, і быў кумірам нават светскай львіцы, няшмат убачыў я такіх панчох на ікрах маладых жаночых ног. Сярод вучоных дам ёсць, апрача драпежніц львіц, сапраўдныя анёлкі, што некалі чыталі рыфмача, як мне свяцілі іх вачэй вясёлкі. Здараецца, вучонасці парча хавае міласэрнасць багамолкі, што не зрабіла нікому зла, дурніцай з іх апошняя была. Вандроўнік Гумбольдт, дзевы інжынеры і вынаходнікі, зрабіў фурор. Ён вынайшоў, калі даць слыхам веры, не так даўно дакладнейшы прыбор, што мерае сінечу атмасферы, якая аддзяляе нас ад зор. Калі міс Дафну не ахопіць сорам, яе сінечу змеру тым прыборам. Ды зацягнуў я надта перапынак. Стаў карабель на якар, дзе сіраль, і павялі бясшумны груз на рынак, дзе бессаромны гандаль чыніць бал. Там шмат было чаркешанак, грузінак, красунь з Расіі і з Эллады краль. Усе яны былі прызваны небам служыць свайго гаспадара патрэбам. На юную чаркешанку адну, цнатлівасці даражэй любых тавараў, у міг адзін павысілі цану да 1500 даляраў. Дазнаўшыся пра гэту навіну, скрыць зайздрасці не змог ніхто з карсараў, не здагадаўся б толькі істукан пра тое, што купіў яе султан. А з Нубіі 12 негрыцянак па кошту больш высокаму пайшлі, чым за такіх пажадных паланянак на рынку б у Вест-Індыі далі, хоць цэны там на чорных афрыканак пры Вільберфорсе ў 2 разы ўзраслі. Спакон вякоў распуста мод вялікі, што марнатравіць больш, чым уладыкі. Адных артыстаў набылі яўрэі, другіх купілі за грашы пашы. Адным з іх суджана насіць ліўрэі, другім насіць кашолкі і кашы. Жанчыны вынікамі латарэі, што разыгралася на кірмашы, былі ўсе задаволены шчыра, бо трапілі да шаха і візіра. Аднак я мнагаслоўнасцю грашу, лепш вас у 5-й песні пазнаёмлю, я з падрабязнасцямі кірмашу, і час для вас каштоўны зэканомлю. Далейшы лёс Жуана апішу, я ў ёй і мус нічым не пасаромлю. Цяпер жа я кажу, як асіян: чакай, чытач, наступны мой дуан.
Песня 5. У страснага паэта і ў трувера так рыфмы спараны спакон вякоў, як спарвала прыгожая Венера калісьці бесклапотных галубкоў, і гэта ліха, абылгана вера Авідзіе мы цнотнасцю радкоў Петраркі, з пункту гледжання маралі для нас яны з вады ешамі сталі. Я адхіляю эратычны твор, які пісаўся для замарачэння, але вітаю той, які дазор душу здымае дзеля ачышчэння. Мая паэма павучання ўзор, і ў вас, чытач, прашу я прабачэння, калі падковы згубіць мой пегас, і нечым я не задаволю вас. Палацы, свечкі дрэў на берагах, на еўрапейскім і на азіяцкім, Сафіі залацісты купал дах, заліў, дзе ўтуль на судным і пірацкім, Алімп сівы, гаі на астравах, 12 іх здаваліся мастацкім шэдэўрам, што Марыі Мантэгю адкрыўся праз блакітную смугу. Якое дзіўнае імя Марыя! Яно мяне п'яніла, як віно, сваімі гукамі ў гады былыя, і хоць мінулі тыя дні даўно, знова будзіла мары маладыя пра каралеўства фей во мне яно. Ды зноўку я ў патэтыку ўпадаю, хаця на тое праў цяпер не маю. Выў вецер над Эўксінам, хваль грамады наўсцяж гарбацілі марскі прастор і разбіваліся аб сімплегады, там, дзе Еўропу з Азіяй Басфор спрадвеку разлучае. Як бы ў рады я, рамантычны малады фланёр, убачыць некалі яго з кургана, названага магілай велікана. Дзень пачынаўся ветраны, няяркі, адзін з тых сумных восеньскіх дзянькоў, калі здаецца, што на жніцы паркі укароцяць зараз жыцці маракоў, бо хвалі зноў распачынаюць сваркі, і кожны з нас, хто мае шмат грахоў, нябёсам выправіцца абяцае, хаця затым пра клятву забывае. Было на рынку узростаў, нацый, полаў, як у народзе кажуць, на выбор. Стаяў нявольнік, апусціўшы голаў, і згадваў тое, што з нядаўніх пор, на жаль, згубіў, пяшчоту родных долаў, сяброў і волю. Пэўна, як вугор быў толькі чорны раб у дзень пануры, гатовы нават і да здзірання шкуры. Надзей сіл быў поўны Дон Жуан, відаць, з прычыны ўзросту маладога, але ягоны засмучоны стан усё ж не мог абрадаваць нікога, бо ад цялесных і душэўных ран у гэты час пакутаваў нябога усё, і страснага кахання крах, і страта райскага жыцця, і страх, што праз хвіліну купіць з аўкцыёну цябе. Свабодалюба, хтось з татар, хісней стойка, неакрылёна глядзеў Жуан, але ўсё роўна твар быў горды і высакародны ў Дона, і ўсім казаў: «Ён дарагі тавар». Жуана выдзялялі без сумнення з гурмы і рэшткі яркага адзення.
Сябры, вы слухали старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Песня 5. У страснага паэта і ў Труверра так рыфмы спараны спакон вякоў, як спарвала прыгожая Венера калісьці бесклапотных галубкоў. І гэта ліха, абылгана вера, Авідіем і цнотнасцю радкоў Петраркі, з пункту гледжання маралі, для нас яны з вады яшамі сталі. Я адхіляю эратычны твор, які пісаўся для замарачэння, але вітаю той, які дазор душу здымае дзеля ачышчэння. Мая паэма — павучання ўзор, і ў вас, чытач, прашу я прабачэння, калі падковы згубіць мой пегас, і нечым я не задаволю вас. Палацы, свечкі дрэў на берагах, на еўрапейскім і на азіяцкім, Сафіі залацісты купал дах, заліў, дзе ўтульна суднам і пірацкім, Алімп сівы, гаі на астравах, 12 іх здаваліся мастацкім шэдэўрам, што Марыі Мантэгю адкрыўся праз блакітную смугу. Якое дзіўнае імя Марыя! Яно мяне п'яніла, як віно, сваімі гукамі ў гады былыя, і хоць мінулі тыя дні даўно, зноў абудзіла мары маладыя пра каралеўства фей ва мне яно, ды зноўку я ў патэтыку ўпадаю, хаця на тое праў цяпер не маю. Выў ветер над Эўксінам, хваль грамады наўсцяж, гарбацілі марскі прастор і разбіваліся аб сімплегады, там, дзе Еўропу з Азіяй Басфор спрадвеку разлучае. Як быў рады я, рамантычны малады фланёр, убачыць некалі яго з кургана, названага магілай велікана. Дзень пачынаўся ветраны, няяркі, адзін з тых сумных восеньскіх дзянькоў, калі здаецца, што на жніцы паркі укароцяць зараз жыцці маракоў, або хвалі зноў распачынаюць сваркі, і кожны з нас, хто мае шмат грахоў, нябёсам выправіцца абяцае, хаця затым пра клятву забывае. Было на рынку ўзростаў, нацый, полаў, як у народзе кажуць, на выбор. Стаяў нявольнік, апусціўшы голаў, і згадваў тое, што з нядаўніх пор, на жаль, згубіў. Пяшчоту родных долаў, сяброў і волю. Пэўна, як вугор, быў толькі чорны раб у дзень пануры, гатовы нават да здзірання скуры. Надзеі сіл быў поўны Дон Жуан, відаць, з прычыны ўзросту маладога, але ягоны засмучоны стан усё ж не мог абрадаваць нікога, бо ад цялесных і душэўных ран у гэты час пакутаваў нябога. Усё, і страснага кахання крах, і страта райскага жыцця, і страх, што праз хвіліну купіць з аўкцыёну цябе, свабодалюба хтось татар, хісней стойка. Некрылёна глядзеў Жуан, але ўсё роўна твар быў горды і высакародны ў Дона, і ўсім казаў: «Ён дарагі тавар». Жуана выдзялялі без сумнення з гурмы і рэшткі яркага адзення.
А базар, як дошка для гульні ў трык-трак. Вялізны і раўнюткі, ды з бакамі не надта паралельнымі, аднак быў поўнасцю завалены рабамі. Стаў 30гадовы небарак, рашучы, з цёмна-шэрымі вачамі каля Жуана і сваёй чаргі чакаў, не дэманструючы тугі. Нявольнік рослы з выгляду быў абрытам, адрозніваюцца спакон вякоў яны бялюткай скураю і спрытам. Глядзеў брытанец на пакупнікоў з гатоўнасцю даць бой любым іспытам і ўрэшце рэшт пазбавіцца акоў. З падвязанай рукою белазубы, здавалася, ён не баіцца згубы. Убачыў ён каля сябе Жуана ў слязах, хаця душа хлапца была падзеямі не цалкам зруйнавана, і ў сэрцы незнаёмца прарасла да юнака спагадная пашана. Шмат брытвы сакалобы зведаў зла, ды не змаглі ніякія падзеі ў ім заглушыць патолі і надзеі. «Паслухайце», — Жуан пачуў ад брыта, «і паглядзіце, акружае нас дрэнь розная, калі казаць адкрыта, Тунис, Расія, Нубія, Каўказ прадстаўлены някепска, тут нібыта. Быць разам трэба нам у гэты час. Астатнія амаль усе крыціны, скажыце мне, а вы з якой краіны?» «З Іспаніі», — сказаў Жуан. «Я так і думаў, вы не можаце быць грэкам, бо грэкі — гэта рабскі род сабак. Вы ж мне здаліся гордым чалавекам», — прызнаўся Дон Жуану брыт мацак. «Змірыцеся, як я, з часовым здзекам, суцешцеся, не ліце марна слёз, яшчэ і радасць нам падорыць лёс». «Што прывяло вас на базар, спадар?» — спытаў Жуан у мажнага мужчыны. Брыт адказаў: «Ланцуг і 6 татар». «Я знаць хачу канкрэтныя прычыны», — пачырванеў у Дон Жуана твар. Утаймаваў брытанец гнеў хлапчыны. «З Суворавым я штурмаваў Відзін, ды трапіў у палон, і не адзін». «Сябры ў вас ёсць?» «Былі. Ды дзякуй Богу, яны даўно пакінулі мяне. Пасля таго, як зняў з сябе я тогу, вы мне тым самым адплаціце». «Не», — сказаў Жуан, — «самотны і падоўгу заўсёды цяжка спавядацца мне». «Ну што ж», — прамовіў ратнік бестурботны, «аповед невясёлы і журботны, у 2 разы даўжэйшы сапраўды. Ды не адчайвайцеся, бо ў фартуны дух зменлівы, і ў вашыя гады яна вас не пакіне, рыцар юны. Як жонка і імпэт ваш малады адолее жыццёвыя буруны, але змагацца з лёсам насамрэч, як адбіваць саломінкаю меч». «Я меней ад цяперашніх нягод, чым ад былых», — сказаў Жуан, — «сумую. Дом аднаго з пірацкіх ваявод мне падарыў красуню маладую. Я многа зведаў жудасных прыгод, не кожны вынес бы жуду такую». Сум развярэдзіў сэрца юнаку, і выцекла слязінка на шчаку. «Спярша я атрымаў удар ад мора, ды больш балючы быў удар другі. Я так і думаў, бо любое гора і радасць ад жанчын, мой дарагі, я плакаў, і ў сябе я прыйшоў няскора ад невыноснай скрухі і тугі, як жонка першая ў магілу легла, і як другая да другога збегла. А што датычыць трэцяй?» Дон Жуана здзіўляла гэтак мала, што ў жыцці ён спытаў: «Няўжо 3 жонкі ў пана, якому, пэўна, меней 30? «Не, толькі 2 жывыя. Ці ж загана?» — той адказаў. «Святыя вузы, ці... А дзе ж трэцяя? Мо збегла, як другая, а трэцяй жонкі даў сам драпакая». «Чаму так раўнадушна глядзіце?» Жуан здзівіўся. «На сваё жыццёвы». «А што рабіць?» — ён адказаў. «Цвіце для вас у небе вобат каляровы, а я жыву, лічы, што ў цемнаце. Хоць бачыў некалі ў святле ружовым, як зараз вы ўсё таксама я. Жыццё змяніла скуру, як змяя. Вядома, скура і другая, хоць спачатку і бывае больш бліскучай, мяняецца ў сваю чаргу, як плоть, якая быць не можа, неўміручай. Каханне пастка, цяжка пабароць істоце маладой і нерашучай, і славы, і абагачэння сверб. Жыць прыгажэй, ёй хочацца няўстерп». «Мо гэта, — Дон Жуан сказаў, — і так, але ці могуць вашыя высновы ў гэты час нам памагчы, аднак?» «Вядома,
Гору не памогуць словы, той адказаў. Ды рэчам як-ніяк ляпей даваць сапраўдныя назовы. З'яўляешся ты ў гэты час рабом, а дасць Гасподзь, зноў будзеш спадаром. «За волю!» — крикнул Дон. «Я ўсё аддам, каб адплаціць сваім братам, паганцам, што нам урок далі, як шкалярам. Ды Бог не надзяліў нас гэткім шансам. Ён праз хвіліну дапаможа нам». Брыт не згадзіўся з маладым іспанцам. «Зірні, як еўнух-негр на нас глядзіць. Напэўна, вельмі хоча нас купіць. Не варта нам журботіць надта лбы, як і паказваць гонар свой вялікі. Мы ўсе па сутнасці сваёй рабы і больш за ўсіх магутныя ўладыкі, што гнуцца ў тры пагібелі, абы страсць задаволіць. На хвалу і ў пікі я раю вам увагі не звяртаць. Так толькі можна стойкамі стаць». Сярэдняполы еўнух падышоў да юнага іспанца і да брыта у наступную хвіліну і рабоў стаў аглядаць. Уважліва, нібыта жаніх нявесту. Вознік рысакоў, краўчыха апранаху, што пашыта, як ганарар свой хітры адвакат ці як сваю ахвяру люты кат. Купляў сабе падобных пакупнік, таму і быў, напэўна, вельмі важны. У кожнага, вядома, свой разлік, і кожны чалавек таму прадажны. Зух прадаецца за прыгожы лік, фат за пасаду, за медаль адважны, купляецца і прадаецца ўсё: улада, аплявуха, парасё. Нагадваючы хітрага купца, пачаў бясполы еўнух таргавацца і абурыў карсара-прадаўца. Пірат марскі стаў лаяцца, злавацца і абражаць нахабнага скапца. На хрысціянскіх рынках прадавацца так мусяць надта ўпартыя аслы, быкі, авечкі, козы і казлы. Заціх нарэшце шумны галас гэты, і пацяклі ў далоні гандляра з прыемным звонам важкія манеты. Замест цыхі на іншы раз пара падсоўваў прадаўцу махляр адпеты, ды той вяртаў яго да махляра, паклаўшы ў кашалёк свой куш харошы. Гандляр стаў думаць, дзе патраціць грошы. І вырашыў ён добра паабедаць, але ці добра ўсё пераварыў ягоны страўнік, не магу я ведаць. Ягоны ж твар выразна гаварыў. Нявольнікаў, што не змаглі паснедаць, ён сёння без пакут сумлення збыў, а за сарэнне страўніка, бывае, вялікія пакуты вызывае. Вальтэр не згодны з тым. Яго кандыт здаволены быў доляю сваёю тады, як наталяў свой апетыт. Ды нельга чалавеку быць свіннёю. Відаць, таму цвярозы сібарыт не ганарыцца ўласнай таўшчынёю, так як Філіпа і Амона сын. Я думаю пра ежу не адзін. Нагадвае, як Аляксандру мне неэстэтычны акт прыняцця ежы, той факт, што мы смяротныя ўдвайне. Калі рагу, суп, рыба, роздбіф свежы прыносіць асалоду альбо не прыемнасць нам, то мозгам, што залежыць вось так ад соку страўнікавага, хваліцца трэба меней, як мага. У пятніцу не думайце, што байку я раскажу. У 7 вечара, калі ўжо надзеў я цёплую фуфайку, пальчаткі ж на стале яшчэ былі, пачуўся стрэл. Дзяцей цікаўных з грайку і каменданта в форме на зямлі убачыў я, як толькі выбег з дому, нябога слова не сказаў нікому. З-за нейкай недарэчнасці пустой яго прашылі італьянца кулі. Нябожчыка занеслі ў мой пакой, паклалі на канапу, распранулі, але дарма. Прымочкі ўвечар той забітага ў прытомнасць не вярнулі. 5 цяжкімі кулямі мушкет адправіў каменданта на той свет. Прастрэлены праз сэрца і пячонку і нескрываўлены здаваўся мне жывым нябожчык у той вечар звонку. Здавалася, што ён забыўся ў сне, спакойным і глыбокім, і гамонку, прачнуўшыся са мною, зноў пачне. Яго не турбавалі болей болі, і ў гэты час я думаў мімаволі: дык вось якая смерць! А што такое жыццё і смерць?
спытаў я гучна. Ён не даў адказу на пытанне тое, хаця забіты, як цэнтурыён, салдатам даць заданне мог любое, стаяць, ісці, узяць штурмам бастыён. Загадваў ён, пець пачыналі трубы. Назаўтра ж толькі барабаншчык грубы ў барабан спавіты ў крэп, лупіў з панурым тварам ідучы за урнай, з астанкамі героя, што любіў набой натхняцца музыкай бравурнай і сведкам краху Банапарта быў. Ішла тады ў працэсіі хаўтурнай і купка баявых яго сяброў, што з ім у бітвах пралівала кроў. На вуліцы, ганебна расстраляны, забойцам быў бясстрашны ветэран. Зарубцаваныя старыя раны віднеліся на ім ля свежых ран і выклікалі смутак несціханы. Хоць веру ў будучыню, барабан тады ў мяне ўбіваў усю дарогу, не верыў я ўсё роўна у перамогу дабра спрадвечнага над вечным злом. Але куды мы адляцім усё-ткі пасля таго, як некалі памром? Няўжо мой шлях і без таго кароткі скароціцца свінцом або ножом? Вода, огонь, зямля і ветер лёткі не паміраюць. Дык чаму ж тады прыроды цар не вечна малады? Але пора вяртацца да рамана, як смертнікаў у распісны каік у хуткім часе пасадзіў Жуана і мажнага брытанца пакупнік. Плылі яны штосілы ўздоўж лімана, пакуль не адчыніў ім вартаўнік, які не меў ні пікі, ні сякеры, ў сцяне высокай вузенькія дзверы. Яны зайшлі ў іх і пайшлі далей, за вадаром, што з навакольным зліўся па экзатычным парку без алей, які брытанец Дон Жуан пусціўся амаль навобмацак, бо змрок раней, чым з кайка сышлі яны, згусціўся. Знак віслярам даў еўнух, і каік без плёскату начной цямрэчы знік. Ішлі яны. Сур'ёзнай перашкодай для іх той ноччу быў густы язмін. Знаёмы добра з гэтаю пародай усходніх дрэў я, пра яе ўспамін дагэтуль помніць сэрца мне лагодай. На жаль, не толькі я, яшчэ адзін паэт наведаў гэтую краіну і от нямала прысвяціў язміну. Пакуль яны за еўнухам ішлі, план рызыкоўны выспеў у Жуана, і брыту ён сказаў: «А што калі прырнём ножом яго мы нечакана і ўцячом?» Дарэчы, стаць маглі і вы, я прыхільнікамі плана такога ж у становішчы такім, і я не вінавачу іх ні ў чым. І сапраўды, сказаў Жуану той, ды ўсё-ткі збегчы марная надзея. Скажы, як выйдзем мы адсюль з табой? Мне зрэшты невядома нават дзе я. У пастцы апынёмся мы і другой, хоць і пазбегнем мук Варфаламея. Я ж да ўсяго галодны, як Ісаў, што першародства за біфштэкс прадаў. Тут дзесь жытло, іначай негр стары не стаў бы дзейнічаць так рызыкоўна. Ён толькі крыкне, і яго сябры на гэты крык збягуцца безумоўна. Ідзі, ні аб чым не гавары, бо мы ўцячы не зможам усё роўна. Але зірні, што гэта за святло? Юпітарам клянуся, там жытло. Вялізны, з пазалотаю будынак, які адкрыўся нечакана ім, расфарбаваны быў, і ўсходні рынак нагадваў бедалагам гаваркім. Мастацтвы ўзніклі тут, ды і перапынак чамусь зрабілі ў развіцці сваім. Размаляваны вілы на басфоры, як тыя дэкарацыі ці шторы.
І ў юнага іспанца, што цікава адбіў ахвоту збегчы вабны пах, гарачай смажаніны і пілава, адчуў ён лёгкасць у сваіх нагах і за правадніком пакрочыў жвава. Раней, чым на скапца рабіць замах, вядома ж, павячэраць трэба смачна, згадзіўся брыт. А потым будзе бачна. Каб слухачоў пераканаць, прамоўцы звяртаюцца звычайна да людскіх пачуццяў, недахопаў і эмоцый, а не да розуму. Для нас усіх лепш ерась у прыгожай аблямоўцы, чым праўда голая высноў чужых. Гнеў ці рыданне, довад іх галоўны, прычым зачаста надта мнагаслоўны. На жаль, у бок я адхіліўся зноў. У ход ідзе ўсё, карацей пагрозы, няшчырасць хітрая ліслівых слоў, і золата, і прыгажосць, і слёзы, ды вабны гул абедзенных званоў, які казыча слінныя залозы, найлепшы сродак, каб падняць настрой і завалодаць найхутчэй душой. У Турцыі няма званоў. Сігнала не чулі ні брытанец, ні юнак, іх вабілі вясёлы бляск мангала і свіжаніны апетытны пах. Нявольнікаў галодных падганяла жаданне паспытаць яго на смак, і хоць ніхто не быў з іх сібарытам, іх позіркі гарэлі апетытам. Зла не зрабіў ніхто правадніку. Рабы забылі пра свае намеры, стары, чыё жыццё на валаску вісела толькі, грукаць стаў у дзверы, і давялося з брытам юнаку вялізным апынуцца інтэр'еры. Ніколі залы велічнай такой не бачылі ні брыт, ні мой герой. Раскошай азіяцкай цешыў зрок, то інтэр'еры шэйху і султану, хоць апісанні, а мой мацнейшы бок, апісваць я той інтэр'ер не стану, каб разарыцца выдавец не мог, калі пачне спрыяць майму раману ўбачыць свет. Другі паэт ці гід спатоліць чытачы ваш апетыт. У зале той, засланай дыванамі, сядзела шмат людзей уздоўж сцяны, з падкурчанымі пад сябе нагамі, у шахматы гулялі з іх адны, хто люлькі з дарагімі мундштукамі, хто ром смактаў, хто спаў. Ды ўсе яны і тыя, што туды-сюды хадзілі, паміж сабою ціха гаманілі. Не змог заўважыць з іх ніхто, што ў залу зайшлі мужчыны на зыходзе дня. Не той, хто пыхкаў люлькаю памалу, не той, каго прывабіла гульня ў шахматы, спакойна, без запалу, як вознік, што ацэньвае каня, адзін хадок акінуў іх вачыма і двум рабам паспачуваў, магчыма. Праз інтэр'ер прайшлі яуры ззаду старога еўнуха, затым Жуан і мажны брыт мінулі анфіладу пакояў, у адным з якіх фантан цурчэў і чуўся плёскат вадаспаду. Іх вёў кудысьці чорны старыкан, а побач з імі чуўся шэпт дзявочы, ды бліскалі гарэзлівыя вочы. Падвешаныя лямпы асвятлялі іх шлях, але няяркае святло і абажуры ім не дазвалялі разгледзець тое царскае жытло, якое рэчы бляскам аздаблялі. Аднак у душах дружбакоў было у пустыннай зале без жывой істоты чамусьці меней страху, чым сумоты. Пустыня, лес, натоўп, што б ні казалі, для адасобленасці родны дом. А ў галерэі і ў вялізнай зале, абсталяванай так гаспадаром, каб людна ў ёй нібы на карнавалі, было заўсёды вечарам і днём пустэльнік, адзінокі і панылы, нагадвае нябожчыка з магілы. Малы, з утульнай мэбляю пакой, друг ці жанчына любая, тартынкі, лампада, кніга, пеністы напой, і на сцяне прыгожыя карцінкі. Вось тое, чым халоднаю зімой вам раю я ўпрыгожваць адпачынкі, а я дык не вылажу з галерэі і мару, каб вясна прыйшла скарэй. Вялізнае стварае чалавек, каб паказаць, які ён сам мізэрны. Я згодны, што павінен з веку ў век нас велічнасцю вабіць храм шматсферны, вялізная ж грабніца, проста здзек з таго, хто надта быў высакамерны. Нагадваюць пра гэта і Адам, і вежа вавілонская усім нам. А быў займішчам німврода Вавілон спачатку. Горадам садоў вісячых пры Навуходоносары стаў ён. Утаймаваў там Данііл гарачых і лютых львоў, там зносіла праклён людзей няўдзячных і душой лядачых Семіраміда,
Фізба і Пірам праславіліся гэтаксама там. Царыцу вінавацяць хранікёры ў злачыннай страсці да свайго каня, каханне і рэлігія партнёры, без ерасі не пражывуць ні дня, але ўсё гэта, думаю, сеньёры апіскаці і пачварная хлусня, і разабрацца ў гэтых плётках важных павінен быў англійскі суд прысяжных. Зноў у палац султана я паклічу вас. Чытачы праз некалькі хвілін, а скептыкам, што Клаўдзіусу рычу не вераць, а быццам некалькі цаглін ён мог прывезці з Вавілона, зычу прыняць да ведама нюанс адзін. Яўрэі, што ў егіпецкім палоне, рабілі цэглу як і ў Вавілоне сцвярджаюць. Гэты горад існаваў, хоць рызыкоўна верыць ім вядома, ніхто з іх веры пы сабе не даў. Верым, чытач, хоць у цябе усе дома. Мы ўсе па сутнасці сваёй, німвроды, але ў канец палаца прывялі нарэшце спадарожнікаў праходы і рэха разбудзілі. Там былі такія рэчы, што ў самой прыроды вы б гэтакай раскошы не знайшлі. Але ўсе тыя вычварныя рэчы, здавалася, былі там недарэчы. А быў пакой, куды прыйшлі яны, пачаткам найдаўжэйшай анфілады, абіўкай аксамітнай, тапчаны і касцянымі ручкамі шуфляды, як і раскошай рэдкай дываны ў пакоі гэтым вабілі пагляды. З задавальненнем па раскошы б той я слізгануўся рыбкай залатой. Маім героям унушалі страх, бязлюдныя пакоі, калідоры, а еўнух-негр ішоў па дыванах спакойна, быццам велічныя ўзоры іх не напаміналі млечны шлях, дзе палымнеюць скопішчамі зоры. Усю дарогу ён маўчаў, калі ж да шафы, што ў адну з глыбокіх ніш была майстрамі хітра ўбудавана, дайшлі яны. Скапец з яе дастаў касцюм, які прыхільніку Карана больш строгасці і важнасці б надаў, і апрануць яго неспадзявана плячыстаму брытанцу загадаў. Хоць мажны і прыгожы англічанін, а быў хрысціянін, а не мусульманін. Такі б касцюм больш падышоў і міру, чым еўрапейцу росламу, на жаль. Надзеў ён плашч кандыйскі і з Кашміру прывезены на дзіва мяккі шаль і стаў нагадваць турка-расфуфыру. Яшчэ брытанец прышапіў кінжал, якому пазайздросцяць яны чары. Насунуў туфлі і надзеў шальвары. Пакуль ён апранаўся, негр-баба, упэўнены, што гэта не загана, інакш ён стаў бы праведным хіба, абрэзаць плоть сваю пераканана, навокал паглядзеўшы з-пад ілба, агітаваў яго і Дон Жуана. Баба даводзіў, што стары абрад і пераваг, і выгад мае шмат. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі.
А быў пакой, куды прыйшлі яны пачаткам найдаўжэйшай анфілады, абіўкай аксамітнай, тапчаны і касцянымі ручкамі шуфляды, які раскошай рэдкай дываны ў пакоі гэтым вабілі пагляды. З задавальненнем па раскошы б той я слізгануўся рыбкай залатой. Маім героям унушалі страх бязлюдныя пакоі, калідоры, а еўнух-негр ішоў па дыванах, спакойна быццам велічныя ўзоры іх не напаміналі млечны шлях, дзе палымнеюць скопішчамі зоры. Усю дарогу ён маўчаў, калі ж да шафы, што ў адну з глыбокіх ніж была майстрамі хітра ўбудавана, дайшлі яны, скапец з яе дастаў касцюм, які прыхільніку Карана больш строгасці і важнасці б надаў, і апрануць яго неспадзявана плячыстаму брытанцу загадаў, хоць мажны і прыгожы англічанін быў хрысціянін, а не мусульманін. Такі б касцюм больш падышоў эміру, чым еўрапейцу росламу, на жаль. Надзеў ён плашч кандыйскі, з кашміру прывезены на дзіва мяккі шаль і стаў нагадваць турка расфуфыру. Яшчэ брытанец прышапіў кінжал, якому пазайздросцяць янычары, насунуў туфлі і надзеў шальвары. Пакуль ён апранаўся, негр Баба упэўнены, што гэта не загана, інакш ён стаў бы праведным хіба. Абрэзаць плоть сваю, пераканана навокал паглядзеўшы з-пад ілба, агітаваў яго і Дон Жуана. Баба даводзіў, што стары абрад і пераваг і выгад мае шмат. Яшчэ спытаўся ён, чаму б Каран не пагартаць Жуану разам з брытам і не прыняць ім веру мусульман, але пакінуў запыт свой адкрытым, хаця брытанец, які Дон Жуан рабіцца і не думаў праз элітам. Ён еўнуху сказаў усё адно, што любіць веру мусульман даўно. А затым дыпламатычны брыт сказаў, што звычай абразання варты ўвагі, і што ён згоду б верагодна даў на прапанову, ды аслаб ад смагі і голаду, а Дон Жуан пачаў выходзіць паступова з раўнавагі. Не, я гэта не перажыву, хай лепей мне адрэжуць галаву. Няхай яе адрэжуць 100 разоў. Вам лепей зараз памаўчаць, панове, і не вяртацца да такіх размоў, брыт закрычаў. А ў вашай прапанове, да еўнуха звярнуўся ён ізноў, ёсць тонкасць, аб якой напагатове я гаварыць сягоння штэт-а-тэт, спачатку з'еўшы хоць які паштет. Дастаў Баба у наступнае імгненне і загадаў, каб юны мой герой хутчэй надзеў жаночае адзенне, што ў самы раз прынцэсе маладой. Аднак Жуан мой непаразуменне вачамі выказаў і ў бок нагой шпурнуў адзенне тое. «Старычына!» – сказаў ён еўнуху, «я не дзяўчына!» «Хто вы такі, такая ці такое, не знаю я і не жадаю знаць. Выконвайце без запытанняў тое, што будзе вам стары Баба казаць!» – скрывіў скапец сваё аблічча злое. «Няўжо не маю права я спытаць?» – здзівіўся Дон Жуан. «У вас нічога!» «Я раю вам не балбатаць так многа!» «Не!» – крыкнуў Дон Жуан, «я патрабую!» Негр абурыўся. «Можна без пагроз? Я не ухваляю вашу злосць сляпую, яна давесці можа вас да слёз!» «Што ж, я надзену вопратку любую, ды полу не змяню!» Баба ўсур'ёз асатанеў і крыкнуў: «Апранайце, а то бясполым зробіцеся, знайце! Я прапаную вам касцюм шыкоўны, жаночы, праўда, толькі ён для вас у гэты вечар талісман ахоўны, вы гэта зразумееце ў свой час!» «Якога чорта хочаце, шаноўны, каб апрануў я гэты брыдкі газ?» – спытаў Жуан. Сказаў такія словы іспанец наш, правэлюм адмысловы. Яму прасцей было надзець чалму, але хоць і з пагардаю на твары, усё ж давялося надзяваць яму спадніцу, першыню на шаравары і на кашулю белую. Таму ён спатыкнуўся і ледзь-ледзь не ўдарыў плячом старога негра. Гэты сказ я дзеля рыфмы напісаў для вас. Дарэчы, гэта здарыцца магло. Ён сапраўды з нязвыклым туалетам вазіўся першы раз. І як назло спраўляўся дрэнна з туалетам гэтым. Таму і ледзь не ўпаў, калі ж было надзета ўсё, што маладым кабетам належыць апранаць. Стары Баба гледзеў з ног да галавы раба. І вось нарэшце да яго валос дайшла, як кажуць у народзе, справа. Баба дастаў шмат букляў, штучных кос і распачаў рабіць прычоску. Жувава, як быццам ён цырульнік-віртуоз. З валос, што дыбіліся кучарава,
Ансамбль прыгожы завяршыла шмат каштоўных камянёў, духоў, памад. Стаў хлопец, ператвораны ў жанчыну пры помачы нажніц, бяліл, румян, падобны на прыгожую дзяўчыну. «Пераўвасобіў вас я без заган!» — расквеціў негр усмешкай злую міну. «Ну а цяпер за мной ступайце, пан! Прабачце, пані!» Пляснуў ён сваімі далонямі, і ўзніклі перад імі 4 негры. «З гэтымі панамі, — скапец звярнуўся да брытанца, — вы вячэраць пойдзеце». «Мы ж разам з вамі, Жуану, што стаяў як не жыві, — сказаў баба, — не на сустрэчу з львамі. У гэтым логаве жывуць не львы, а ў Магамета ў рай скіруем крокі. Не раю вам пускацца я наўцёкі. Ніхто, паверце, зла не зробіць вам». «А я, — сказаў Жуан, — і не баюся нікога, або адпор належны дам, калі сам-насам раптам апынуся знахабнікам, што абражае дам. Я знешне хілым юнаком здаюся, але на самай справе не такі. Любы адчуе моц маёй рукі». «Вось дурань!» — негр заўважыў і дадаў загадкава. «Хутчэй за мной ступайце!» Жуан і брыт, што ў потай рагатаў, адначасова крыкнулі «Бывайце!» Адзін з нас туркам напалову стаў, другі дзяўчынай. Ды не забывайце іспанца маладога і таго, хто ў модніцу ператварыў яго. Калі расстацца нам наканавана навекі, то жадаю смачна есці, — сказаў Жуан. А брыт глянуў на Жуана і адказаў: «Куды яшчэ занесці нас можа ветразь? Лёсу думаць рана, але прашу вас, не згубіце чэсці так, як яе згубіла колісь Ева». «Ні ў якім разе!» — адказала дева. Яны рассталіся, і негр скарэй, было ў яго, напэўна, мала часу, павёў хлапца праз безліч галерэй, па мармуровых плітах да партала, на дзіва грузнага і да дзвярэй, чыя масіўнасць кожнаму ўнушала пашану да сябе і супакой, дзе пах дурманіў, як святы напой. Аздоблены скульптурнаю разьбой былі цяжкія бронзавыя дзверы. Скульптуры выяўлялі нейкі бой, а быў пераможца радасны без меры. Палоннікі ж, сагнутыя журбой, ганебна шыі ўцягвалі ў каўнеры. Відаць, аматарам такіх карцін быў некалі вялікі Канстанцін. Там, дзе канчалася нарэшце зала, знаходзіўся партал, а па баках таго акамянелага партала пачварныя, малыя, проста жах. 2 карлікі стаялі. Не блукала ніякай думкі ў іх пустых вачах, падкрэслівалі іхнія памеры, якія гэта велічныя дзверы. Усіх, хто зблізку бачыў тыя дзверы, здзіўляла брыдкасць вырадкаў малых. Пяром іх колер бела-чорна-шэры не перадасць ніхто з калег маіх. А прадалі султану флібусцьеры па кошту страшнаму страшыдлаў тых. Звыш усяго былі пігмеі тыя занадта злыя і глуханямыя. Малыя і пачварныя істоты вароты адчынялі. Хлеб цяжкі быў змалку ў іх, і да любой работы прывыклі ўрэшце рэшт вартаўнікі. Дарэчы, адчыняліся вароты так, як ліюцца роджар сарадкі, на дзіва плаўна. Карлікі накінуць яшчэ маглі пятлю і ў мора зрынуць. На пальцах размаўлялі ліхадзеі, зусім не размаўлялі карацей. Даў знак баба, і брыдкія пігмеі раздвоенымі джаламі вачэй у Дон Жуана ўпіліся, як змеі. Пагляды, што кідалі на людзей, пачварныя і злыя ліліпуты, былі жахлівей ад любой атруты. А негр сказаў: «Раней, чым уваходзіць у дзверы гэтыя, павінны вы ўсё ж навучыцца, як сябе паводзіць. Іначай вам не знесці галавы. Быць раю вам, каб справе не пашкодзіць, цяпер цішэй вады, ніжэй травы. А ў першую чаргу сваю паходку змяніце вы, каб не нагадваць лодку. Як толькі позіркамі вашы ўборы пратнуць мярзотныя вартаўнікі, то апынёмся разам у Басфоры. Спачатку мы, зашытыя ў мяшкі араніцай, у мармуровым моры. Наогул, з
способ плавания такі тут прымяняецца даволі часта. З уступа скінуць у ваду і баста. Жуана сцішыла перасцярога, і з еўнухам зайшоў ён у пакой багаты і шыкоўны, дзе так многа змяшчалася раскошы дарагой, што рэч адну адрозніць ад другога прадмета мой няўрымслівы герой не мог адразу. Каб разгледзець масу такіх прадметаў, трэба многа часу. Як водіцца на ўсходзе, выяўляла сябе багацце у поўным бляску там, хаця было ў раскошы густу мала, густ здраджваў і другім гасударам, калі ў іх выхавання не хапала. Я 6 ці 7 палацаў бачыў сам правіцеляў заходніх, і скульптуры ў іх не былі здабыткамі культуры. Ляжала на канапе у зале той жанчына гордая пад балдахінам. Баба стаў на калені перад ёй і даў Жуану прыклад гэткім чынам. Укленчыў інстынктыўна мой герой, хоць змалку быў непаслухмяным сынам і не любіў маліцца, і гадаў, што сёння лёс яму наканаваў. Венераю, што выйшла з акіяна на ярка палымнеючую мель, яна на еўнуха і Дон Жуана зірнула іскрамётна, як газель, і знакам папрасіла стрыкана наблізіцца, пацалаваў круцель край вопраткі загадкавай жанчыны і паказаў рукой у бок хлапчыны. З уладнаю і велічнай паставай кабета ззяла, як усё наўкруг. Лічу няўдзячнай, непатрэбнай справай я апісанне губ яе рук. Калі б і змог я трапнаю актавай яе абмаляваць, то кожны гук вас асляпіў бы фарбамі сваімі, а вас рабіць я не хачу сляпымі. Адно скажу, ішоў ёй 26-й. Калі адкрыта гаварыць, то ёсць і болей захапляючыя ўзросты, або страсці разбураюць прыгажосць, калі ў яе тым болей лёс няпросты. Бывае ўсё ж і вечнай маладосць. Нінон, Ланкло, шатландская Марыя былі да самай смерці маладыя. Стаяла ля гульбеі 10 фей, апранутых так, як прыбраў Жуана стары баба. Яны былі мілей за німф, з якімі гойсала Дыяна. Пра якасці другія дабрадзей вам ведаць, як і мне не пажадана. Гульбея ўладным голасам сваім, напэўна, выйсці загадала ім. Яны пайшлі. Знямелы ад здзіўлення, Жуан не мог да ісціны дайсці. Была гульбея варта захаплення, як і здзіўлення. Поруч па жыцці пачуццем гэтым добрым без сумнення наканавана праз вякі брысці. Даў знак баба хлапцу, што мяўся ззаду, каб той укленчыў і пацалаваў нагу красуні. Ды з іспанцам з ладу негр не знайшоў. Жуан пашкадаваў, што ён не можа выканаць загаду. Аблізваць ганарлівец бы не стаў абутак нават грознага сатрапа, а толькі той, што абувае папа. Хоць злой была каханка Магамета, Жуан сябе не ўнізіў перад ёй. Баба пастрашыў за нахабства гэта іспанца ганарлівага пятлёй. Наогул, я прыхільнік этыкета з ягонай атрыбутыкай усёй. Патрэбны этыкет на сельскіх святах, тым больш у імператарскіх палатах. Жуана не пужала і магіла, бо ў юным ганарліўцу ў гэты час кастыльскіх продкаў кроў загаварыла. Прыдаўлены прынукай, як атлас, зямлёю хлопец паглядзеў няміла і даў старому еўнуху адказ з рашучасцю і гордасцю такою, што еўнух замяніў нагу рукою. Жуан крыху падумаў і астыў. Прапанаваны выхад ганаровы для ганарлівага іспанца быў. Ён не адмовіўся ад прапановы, наадварот, адразу аб'явіў, што так пачцівасць выявіць гатовы. На захадзе ніводзін кавалер не адмаўляўся ад такіх манер. Хоць гэта непрыемна юнаку было рабіць, памацаў ён губамі на дзіва дасканалую руку. Да гэткіх рук імкнуцца губы самі, і пазайздросціць можна смельчаку, аблашчанаму гэткімі рукамі. Прывабіць можа гэткая рука перакананага халасцяка. Кабета на Жуана паглядзела, прыгожым рухам выпрастала стан і раптам нечакана захацела, каб іх
Дваіх пакінуў старыкан, шапнуў Жуану той: «Трымайся смела!» і, усміхнуўшыся, пайшоў. Жуан у зале пазалочанай тым часам застаўся з прыгажуняю сам-насам. Як толькі сціхлі злога негра крокі, змяніўся страснай змоўніцы настрой, яе празрыстыя, як неба, шчокі заззялі вечароваю зарой, што залівае чырванню аблокі, а ў позірку красуні той парой успыхнулі не літасці і спагада да юнака, а гордасць і пажада. Яе спакуслівыя формы цела і дэманічныя абрысы ўсім, бо гэтага Гульбея і хацела, казалі, што яна той херувім, які змушаў, каб Ева яблык з'ела, але ўсё роўна выглядам сваім яна сцвярджала: уладай забаўляцца больш звычна ёй, чым некім захапляцца. Яе пагляд прапальваў на вылёт, былі яе ўсе словы быццам путы, а там, дзе праяўляецца прыгнёт і шчасце ператворыцца ў пакуты, але калі ваш нораў не ілот, калі ён незалежны і раскуты, і люты кат не зможа зладзіць з ім, магутны дух настоіць на сваім. І чаравала усмешкаю сваёй жанчына гэтая, і абражала, няўхіснай волей біць паклоны ёй яна сваіх прыслужніц прымушала, каб гнуць ім шыі дзіўнаю ступнёй, і ўсіх пужала даўжынёй кінжала, які ў Гульбеі на баку вісеў. Я рад, што жонкі гэткай не займеў. Служы і слухайся, такі дэвіз быў у гурмы, што даму акаляла. Таму выконваўся любы капрыз жанчыны, што красою асляпляла. Глядзець на ўсіх нявольніц зверху ўніз яна сабе з дзяцінства дазваляла. Калі б хрысціў красуню каталік, Гульбея мела б вечны рухавік. Заколкі, грабяні, навінкі моды, усё, што ў гэтым свеце існуе, і ўсё, што можа існаваць заўсёды, імгненна здабывалі для яе, хоць і былі бязмежнымі расходы, але паверце, чытачы мае, што ў гэтай тыранічнай прыгажосці чароўнае было таксама штосьці. Капрыз яе апошні Дон Жуан. Убачыла яна яго на рынку і загадала ўладна, як тыран, купіць жывую гэтую навінку. Стары баба прыдумаў хітры план і ў маладую мілую жанчынку гарачага хлапца ператварыў, чым вельмі Дон Жуана абурыў. Прыгожы твар і маладосць Жуана ягонай хітрасці дапамаглі. Ды як да жонкі грознага султана ўсё ж думкі рызыкоўныя прыйшлі, бо жонкі проста не шануюць сана сваіх мужоў. Цары і каралі, так як і ўсе, падманваюцца імі. Я сведчу гэта ведамі сваімі. Справадзіўшы пахілага скапца, вачамі ў якіх заззяла страснасць, красуня на знямелага хлапца зірнула нечакана, як на ўласнасць. Была Гульбея шчырай да канца, і каб унесці ў іх стасункі яснасць, адразу вырашыла запытаць: ці ўмееш, хрысціянін, ты кахаць? Не спакусіла юнака Гульбея, бо ў гэты час прымроілася зноў яму з абліччам іанічным фея яго. Гайдэ з цыкладскіх астравоў, здавалася, што снежная завея занесла шчокі, дзе ірдзела кроў. Хлапца працялі пікі слоў красуні, і распусціў іспанец горды нюні. Была кабета уражана слязамі, не так, як раўнадушнасцю хлапца, бо ўсе жанчыны часта плачуць самі, бы кропелькі гарачага свінца мы слёзы змахваем са шчок рукамі. Яны і для сівога мудраца, і для каханкі юнага мучэнне, а для жанчыны слёзы аблягчэнне. Красуня ўмела злосна хмурыць бровы, але не ўмела хныкаць і рыдаць. Таму хоць вусны і былі гатовы гаротніку майму паспагадаць, яна не ведала, якія словы ў гэты час належыць прыгадаць, каб ён не хмарыў вочы па-жаночы, калі паблізу гэтакія вочы. Ды нам намнога больш дае прырода, чым здольны ў нашых душах задушыць улада над людзьмі і асалода. Не можа ў сэрцах маладзіц
не жыць жаночая чуллівая лагода. Павінны, як самарыцянін, ліць яны на раны кропелькі бальзама, і зрок султаніхі змутнеў таксама. Ды слёзы скончыліся неўзабаве, і на ўладарку паглядзеў юнак, што патакаць не стаў яе забаве, бліскучымі ад слёз вачыма так, пагардліва, што на яго паставе ўпэўненасць адбілася няўзнак, хоць страсці не астылі ў Дон Жуане, ды ў рабстве іх ён здавальняць не стане. Упершыню збянтэжанасць адчула султаніха, бо змалку перад ёй дагэтуль чэлядзь толькі спіны гнула. Заняцца з ім любоўнай гульнёй Гульбея думала, ды не кранула душы Жуана страснасцю сваёй. Праходзілі бясцэнныя мінуты, прыносячы ёй ганьбу і пакуты. Я скарыстаю гэтыя хвіліны, каб толкам растлумачыць юнакам, ці многа ў выпадках такіх жанчыны для роздуму адводзяць часу нам. Для прыкладу, паўднёвыя краіны, бо прамаруджвання злачынства там хвіліны дзве не болей там даецца на тое, каб паспелі мы раздзецца. Кахаць наш хрысціянін мог жанчын, ды думкай пра Гайдэ ён быў заняты. І гэта найгалоўнае з прычын, што ён з Гульбеяй быў халаднаваты. Яна ж лічыла, што Жуан адзін ва ўсіх яе пакутах вінаваты, султаніха збялела быццам смерць, а потым зноўку стала чырванець. Уладна і шматзначна за руку яна ўзяла яго і зазірнула з надзеяй зноў у вочы юнаку, але ў адказ ні слова не пачула. Каб з п'едэстала не сысці, нямку яна прыпадабнілася, ўздыхнула, з канапы ўстала горда, як магла, і юнака рукамі абвіла. Была Гайдэ ў той час яго бранёй. Гульбея не прарвала абарону, і з дапамогай гордасці сваёй ён неўзабаве вырваўся з палону рук грэшніцы і з абурэннем ёй сказаў у твар, хоць не павысіў тону: «Кахаць сябе не прымушай арла, які не можа развінуць крыла. Ці ўмею я кахаць? Скажу адно: адмовіўся кахаць таму цябе я, што закаханы ў іншую даўно. Мне ў гэтых строях быць бы жонкай Бея, або ўвесь дзень круціць верацяно. Усе паклоны б'юць табе, Гульбея, але ж каханне для свабодных душ. Нявольнік я, але каханнем душ». Але яна яго не зразумела, бо вотчынай сваёй лічыла свет, і змалку над усімі ўладу мела. Любы мастак, музыка і паэт выконваў тое, што яна хацела, быў для яе законам запавет легітымістаў, і яна, здаецца, не ведала, дзе наша сэрца б'ецца. Гульбея выглядала так чароўна, што ўсе, каб і дачкою жабрака яна была, лічылі б усё роўна, што прыгажуня царская дачка. Яна ж не беспадстаўна, безумоўна лічыла змалку, што яе рука дастойна скіпетра, бо ў прыгажосці яе было вялікаснае штосьці. Успомніць я прашу, або ўявіць гнеў пажылой жанчыны, што хацела, як Федра некалі, амаладзіць з прыгожым юнаком старое цела, ды не змагла вас вучня спакусіць, і ад такой абразы звар'яцела. Быць цяжка ў сітуацыі такой, тым болей прыгажуні маладой. Пераканаў, чараю вам, сябрыя, уявіць, як спакушалі маладых разбэшчаная жонка Пантыфрыя і лэдзі Бубі. Уявіўшы іх, прабачце мне за прыклады старыя, бо новых я сярод сучасных кніг знайшоў няшмат. Уявіце вы міну і злой красуні ў гэтую хвіліну. Нагадвала Гульбея ў момант гэты раз'юшаную львіцу, у якой дзіця забралі. Бо ў любой кабеты, тым болей, паўтараю, маладой, калі яна не дасягнула мэты, зла болей нават, чым у львіцы злой. Згубіць дзіцяці страшна кожнай маці, ды горш згубіць надзею мець дзіцяці.
Буслы і львы свае ўзнаўляюць роды, бо цяга да ўзнаўлення роду ёсць агульны і святы закон прыроды. Лепш кіпцюры і дзюбы вострыць злосць, народжаная бояззю, каб шкоды не нарабіў нашчадкам нашым хтось. Ды трэба ўсё ж заканчваць заключэнне, бо ў вас, відаць, канчаецца цярпенне. Я не скажу, што бліскалі маланкі ў вачах жанчыны грознай, бо яны заўсёды бліскалі ў вачах турчанкі. Прыняць аблічча нават сатаны няцяжка ад такой неспадзяванкі. Уявіць не змогуць гнеў яе трайны і тыя ненасытныя жанчыны, якіх вось так жа крыўдзілі жанчыны. Гнеў радавітай фурыі быў люты, прыгожы твар яе пачырванеў, і хоць працягваўся каля мінуты, усяго, напэўна, гэты люты гнеў, ён страснасцю і гордасцю раздзьмуты, і ў пекле вельмі б страшна палымнеў. Як акіян глыбокі, дзікі хмуры, ён быў жывым увасабленнем буры. Каб з гэтым лютым гневам параўнаць яе штодзённы гнеў, то, скажам шчыра, як ветрык перад бурай выглядаць ён будзе, хоць як Готспару Шекспіра ёй месяц не хацелася дастаць. Яна хацела крыкнуць словы ліра: без жалю рэзаць і без жалю біць, але нічога не змагла зрабіць. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Нагадвала гульбея ў момант гэты раз'юшаную львіцу, у якой дзіця забралі, бо ў любой кабеты, тым болей
паўтараю маладой, калі яна не дасягнула мэты, зла болей нават, чым у львіцы злой. Згубіць дзіцяці страшна кожнай маці, ды горш згубіць надзею мець дзіцяці. Буслы і львы свае ўзнаўляюць роды, бо цяга да ўзнаўлення роду ёсць агульны і святы закон прыроды. Лепш кіпцюры і дзюбы вострыць злосць, народжаная бояззю, каб шкоды не нарабіў нашчадкам нашым хтось, ды трэба ўсё ж заканчваць заключэнне, бо ў вас, відаць, канчаецца цярпенне. Я не скажу, што бліскалі маланкі ў вачах жанчыны грознай, або яны заўсёды бліскалі ў вачах турчанкі. Прыняць аблічча нават сатаны няцяжка ад такой неспадзяванкі. Уявіць не змогуць гнеў яе трайны і тыя ненасытныя жанчыны, якіх вось так жа крыўдзілі мужчыны. А гнеў радавітай фурыі быў люты, прыгожы твар яе пачырванеў, і хоць працягваўся каля мінуты ўсяго, напэўна, гэты люты гнеў, ён страснасцю і гордасцю раздзьмуты і ў пекле вельмі б страшна палымнеў, як акіян глыбокі, дзікі, хмуры, ён быў жывым увасабленнем буры. Каб з гэтым лютым гневам параўнаць яе штодзённы гнеў, то, скажам шчыра, як ветрык перад бурай выглядаць ён будзе, хоць як Готспару Шекспіра, ёй месяц не хацелася дастаць. Яна хацела крыкнуць словы ліра, без жалю рэзаць і без жалю біць, але нічога не змагла зрабіць. Сціх ураган праз нейкую хвіліну, без грому хмару ён сваю пранёс, раптоўна сорам хлынуў на жанчыну, душою завалодаў усур'ёз, і гордасці высокую плаціну прарвалі бурныя потокі слёз. Яна прайграла бойку Дон Жуану, што на карысць людзям такога сану. Напамінае ім урок такі, матэрыял, з якога мы адзіны. Спрадвеку як магутныя царкі, так і бяспраўныя прасталюдзіны ламаюцца, як вазы і гаршкі, што зроблены з адной і той жа гліны. Наўрад ці выправіць іх гэты ўрок, ды прывядзе любога з іх у шок. Хлапца Гульбея забіваць не стала, ні сябраваць не перастала з ім. Дзе ён выхоўваўся, не запытала і не адпомсціла насмехам злым. Яна прыслужніц нават не пазвала, не закалолася клінком сваім і лупцаваць баба не загадала, а села і няўцешна зарыдала. Жаданне закалоць сябе было, як думаецца, думкай не дурною, але кінжал вісеў, як назло, у яе якраз пад праваю рукою, і праз уборы б лёгкія прайшло без перашкод лязо. І з галавою таго, хто асалоду мог ёй даць, раздумала Гульбея разлучаць. Расчулілі хлапца Гульбеі ўсхліпы. Шкада жанчыны стала юнаку, што быў гатовы да весельні і дыбы і да таго, што кінуць у мяшку яго ў Басфор з гары, каб з'елі рыбы. Растаў як снег. Ён і падаць руку ўжо хацеў прывабнай прыгажуні, што распусціла, як раней ён, нюні. Няўрымслівую святасць Дон Жуана, як смеласць Боба Эйкра, пахіснуў плач горкі жонкі маладой султана. Спярша здзівіўся ён, што адштурхнуў такую прыгажуню нечакана, затым сваю упартасць папракнуў, як той, хто стаў па дурасці манахам і ў выніку упусціў жыццё ўсё прахам. Ён нешта мармытаў у апраўданне, ады словы ў гэткіх выпадках пусцяк. Тым болей, як сказаў я, мармытанне не мог суцешыць ён яе ніяк, ды ўрэшце рэшта надзея на вяртанне яе пяшчоты бліснула. Аднак у позірку Гульбеі ды раптоўна зайшоў баба, як брамнік усё роўна. Нявеста сонца, месяца сястра, чый позірк рухацца змушае сферы і ўсе планеты. Ваш пакорны раб, што не губляе у вашу мудрасць веры, паведамляе, што ўставаць пара, бо сонца неўзабаве зойдзе ў дзверы, каб асляпіць вас бляскам залатым, і я прамень да вас, пасланы ім. Хачу я, каб зазяў яго прамень, усхвалявана крыкнула кабета. Перада мной, як пачнецца дзень, і дадала.
Калі ўсё праўда гэта, ідзі, пакуль я не дала ў каршэнь, і сабяры здрахлелая камета ўсе зоркі ў млечны шлях. А ты, юнак, сярод сузор'яў згубішся няўзнак. «Султан ідзе!» — хтось крыкнуў перад ёй, і да ўладаркі набліжацца стала працэсія. У чвэрць мілі даўжынёй наложніц і ўсіх еўнухаў султана, які з чацвёртай жонкаю сваёй сябе паводзіў мякка і рахмана і аб візіце абвяшчаў сваім днём і ўначы задоўга перад ім. Султан з'явіўся да яе ў чалме. Быў самавітым ён і барадатым. Неспадзявана, седзячы ў турме, ён следам за сваім забітым братам, хаця такога і не меў на ўме, стаў кіраваць турэцкім султанатам. Але тыповы кнольсаўскі султан ён кіраваў не так, як Саліман. Ён у мячэцях адпраўляў абрады, а справы султаната вёў візір, які меў больш цікавасці да ўлады, не ведаю, ці валадарыў міру доме тым, ды не выносіў з вады ніхто з яго, як піша Кантэмір. Султана жонкі і яго каханкі былі раўнёй царыцы, хрысціянкі. Калі якая і ўпадала ў грэх, ніхто не разбіраўся доўга з ёю, або справа вырашалася на спех. Басфор глыбокі быў тады суддзёю, а пракурорам велізарны мех. Таму канчалася ўсё цішынёю. Здавольваліся рыбы і мараль, і зноў жыла сваім жыццём сераль. Штомесяц круглы бачыў уладар, і ў той жа час ён быў перакананы ў тым, што зямля не велізарны шар, бо як дыван па плошчы раскатаны яго святой імперыі абшар, які дратуюць часам басурманы і на якім бунтоўныя пашы распораз агаляюць палашы. Да сямівежавай турмы, аднак, ні разу не дастрэлілі гарматы і не дайшоў узброены чужак. Былі ў ёй, пэўна, толькі дыпламаты краін варожых, што падчас атак саджаліся султанамі за краты, каб абібокі гэтыя з-за крат так проста сеяць не маглі разлад. Як і 4 тузіны сыноў, сядзелі 50 дачок султана ў турме з дзяцінства. І на волю зноў выходзілі, калі да іх з дывана султан прыводзіў знатных жаніхоў. Іх замуж выдавалі вельмі рана, бо ўладару прызначаны ім зяць калым вялікі быў павінен даць. Сынам султана у замку тым сядзець суровы лёс наканаваў даскону. Іх выпускалі толькі, каб надзець пятлю на шыю ці на лоб карону. Маглі ж яны, калі шырэй глядзець, прынесці выхаваннем гонар трону, і тым не менш усе яны былі дастойныя кароны і пятлі. Яго вялікасць увайшоў у залу і маладую жонку прывітаў напышліва пад цырыманіялу, і ўміг адзіны гнеў яго растаў, а твар, пазбегнуць трэба ўсё ж скандалу, двайной пяшчотай напаўняцца стаў. Так жонкі абыходзяцца з мужамі, якіх яны зрабілі рагачамі. Прысутных вочы чорныя султана агледзелі ад галавы да пят і ўбачылі ў гурме жанчын Жуана. Затым султан зноў перавёў пагляд на жонку, што глядзела закахана на мужа, і сказаў: «Я вельмі рад, што ты рабыню новую купіла, хоць хрысціянка выглядае міла». Пачырванець прымусіў камплімент рабыню новую, бо ўсе панура глядзелі на яе. «О, Магамед, як мог увагу на дачку Яура, што ў гурт наш улілася не ў прыкмет, звярнуць яго вялікасць, бо фігура рабыні мае не адзін агрэх». Сяброўкі ледзьве стрымлівалі смех. Хоць туркі з жонак не спускаюць вока і часта іх трымаюць пад замком, каб у распусце не зайшлі далёка, перашкаджае справіцца з грахом турчанкам бедным жудасная спёка. Не так на поўначы, там кожны дом аплот маралі, што як снег іскрыцца, чым я не перастану ганарыцца. На ўсходзе вузы шлюбу азначаюць амаль заўсёды тыя ж кайданы. Прычым дзяўчыне стаць не дазваляюць ніколі зноў дзяўчынаю яны. А мнагажонствам людзі далучаюць сябе да асяроддзя сатаны. Маральнага кентаўра слаўлю я, чыё імя спрадвечнае сям'я. Цяпер я
опускаю ветры свой, на якор ставлю рифмы і жадаю, каб людзі з пятай песняю маёй пасябравалі. А яшчэ я раю чакаць наступнай песні, у якой перасягнуць сябе я абяцаю. А зараз у мяне другі намер перадыхнуць спакойна, як Гамер. Песня 6. У справах чалавечых ёсць прылівы, якімі карыстаючыся вам, астатняе вядома. Ды калі вы даць волю баіцёся парусам, вам не паможа выпадак шчаслівы, і ўсё ж, я ў тым пераканаўся сам, любая справа выпраўляцца стане, калі акажацца ў найгоршым стане. Прыліў спрыляе часам і жанчыне, Бог ведае, куды яна плыве, калі стыхія ёй у сэрца хлыне. Не мог і Якаў Боме у галаве такія смерчы нараджаць і плыні, сярод якіх душа яе жыве. Бог даў уменне разважаць мужчынам, а слепа летуценнічаць жанчынам. Жанчына ж сімпатычная сабой, што любіць авантуры і афёры і рызыкнуць каронаю сваёй гатова, каб любімай быць. Што з зоры змяла б з нябёс, каб раптам стаць такой свабоднаю, як тая хваля ў моры, па сутнасці сапраўдны сатана, нас робіць маніхеямі яна. Пустое славалюбства, свет і троны хістае і трасе, калі яму дыктуе страсць вар'яцкія законы, і мы яго апраўдваем таму. З-за Клеапатры рымлянін Антоній ля акцыя змагаўся і свайму разгрому абавязаны, што славе, як Цэзар, спадабаўся неўзабаве. За 40-гадовую царыцу загінуў ён у 50 гадоў. Хоць лепш у 20 за чараўніцу, якой 15, бо тады любоў нам замяняе трон. За маладзіцу усмешлівую быў аддаць гатоў у тыя дні я сэрца, што нямала, як зараз, цэлы свет мне каштавала. О, як цнатліва адчуваць я мог, і хоць, на жаль, пачуцці маладыя дагэтуль у душы я не збярог, быў з носак удавы пачуцці тыя, Бог ёсць любоў. Чаму ж любоў не Бог? Залічацца на свеце тым, святыя і чыстыя яны спярша былі, ды грэх змаршчыніў і чало зямлі. А грэх на душу не ўзяў выбраннік мой, яго не спакусіла асалода. Хоць рызыкнуць і скураю сваёй не грэх мужчыне, з-за такога плода любым султанам жонцы маладой павек не будзе дадзена свабода, якую ўласнай жонцы даў Катон, таварышу яе пазычыў ён. Вядома, вінавачу я гульбею за страсць яе. І ў той жа самы час красуню я выдатна разумею. Яе спадар, хоць быў і лавелас, на жаль, я крывадушнічаць не ўмею, меў 60 гадоў тады якраз, ды і наложніц маладых нямала, і ёй уцех любоўных не хапала. Паверьце мною сказанаму слову, пра гэта ўсё даведаўся я з кніг, пацвердзіць можа гэтую выснову арыфметычны простенькі разлік. Калі б султан ёй аддаваў палову, на жаль, ён дзеліць страсць сваю на ўсіх, а не 2000-ную долю страсці, яна б не дбала аб жаночым шчасці. На жаль, памкненні ўласніцкія дужа і ўсіх жанчын псуюць, што не кажы. Ва ўсе часы в адносінах да мужа яны былі суцягі і ханжы. З іх кожная калючая як ружа, бо іх дэвіз «Ты мой і мне служы», калі ж другая ўзнікне паміж вамі, яны даб'юць вас іскамі, судамі. Так паступаюць жонкі хрысціянкі.
Глядзяць на круг сваіх сямейных спраў, так прыкладна і жонкі-мусульманкі, хоць і не з такім шырокім кругам праў, такія ж і султанавы каханкі. Сляпой жаночай рэўнасці праяў усюды дастаткова, і нярэдка тыгр, як і Тэмза, іх нявольны сведка. Гульбея, ганарлівая з маленства, хоць і каханай жонкаю была, ды ўсё адно чацвёртай. Мнагажэнства нясе ў сябе шмат і грахоў, і зла, яно самазабойства падабенства. Так існаваць Гульбея не магла, бо мудры чалавек у эрскі ложак у шлюбны ўсё ж ператварыць не можа. Султан святлейшы, тытул вось такі насіў ён, як і іншыя манархі, пакуль ім якабінцы-чарвякі не завалодалі паволі паркі, пяшчотна дакрануўся да рукі чацвёртай жонкі, велічны яркі, бо захацеў ён, чытачы мае, прыхільнасці шатландскай ад яе. А я хачу вам зараз патлумачыць, што слова, пацалунак і пагляд, які на першы погляд многа значыць, звычайна ёсць звычайны маскарад або ўпрыгожванне, і цяжка ўбачыць, хто з вамі побач, сябар або кат, жаночыя абдымкі, ўздыхі, ласкі, таксама іншым разам толькі маскі, збянтэжанасць, румянец, трапяткі жаночага кахання, увасабленне. Любоў такую убачыш праз вякі, а не ў вачах, што могуць праз імгненне патупіцца ад сораму, які святога сэрца чыстае адзенне. Такое сэрца чуйнае здавён кахання шчырага найлепшы трон. Каханню шкодзіць непамерны шал, таму што ён гарэць не можа вечна. Гарачая жанчына – ідэал для юнака, ды ўкладваць небяспечна ў страсную нявесту капітал. Да іншых можа сплысці ён бясспрэчна, а на халодных носьбітак спадніц я ўсё жыццё гляджу, як на дурніц. За дрэнны густ іх цяжка палюбіць. Я да такіх не падыходжу блізка. Ва ўсіх мужчын павінна жонка быць, усё ж у нейкім сэнсе адаліска, хоць многія з нас могуць растапіць і снежную абранніцу Францыска. Была артысткай добраю Гульбея, і страсць сваю не выдала нічым, а закончылася паспяхова дзея, а поспех азначае шмат ва ўсім. І лгуць мужчыны, знаю па сабе я, яшчэ хітрэй падманшчыцам сваім, бо толькі голад, страсць да размнажэння даводзіць іншы раз да вынішчэння. Хай, поўнае спакою і лагоды, Гульбея з мужам засынае, хоць падманвацца ў чаканне асалоды ніколі не прывыкне наша плоть, бо цяжка ёй з душой прыйсці да згоды, калі на страсць накінута аброць. Канфлікты гэтыя, хоць кожны дробны, на кроплі, што валун дзяўбуць падобны. Зануда жонка, слепата коня, нахабныя хапугі крэдыторы, капрызнае малое дзіцяня, недаразвіты сын, сабака хворы і ўрэшце састарэлая радня. Хто вам не завяшчае і аборы, вядома толькі дробязі, аднак спакойна іх не ўспрымеш аніяк. Я, акрамя жанчын, каб не злавацца, усё на свеце пасылаць гатоў да чорта, бо тады, калі прызнацца, імгненна заціхаюць жоўць і кроў, і дух мой пачынае вызваляцца, каб зноў аддацца думцы адакоў. Што дух, што думка, я, на жаль, не знаю, таму і іх да д'ябла пасылаю. Калі што-небудзь праклянеш, фантазія адразу абуджаецца, нібы анафемай святога Афанасія, якую любяць Божыя рабы. Больш у ніякай друкаванай фразе я не бачыў столькі гневу і злабы, і трэбнікі ўпрыгожваюцца ёю, як неба сяміколернай дугою.
Гульбея і султан заснулі скора, а дакладней сон змарыў валадара. О, Господі, якая гэта змора жанчыне, пакахаўшай шкаляра, чакаць, калі зашморгнутая штора ізноў запунсавее, як зара. Ляжыць Гульбея і не варухнецца, а што як раптам валадар прачнецца? Багатыя мужчыны і жанчыны, кароль, імператрыца, падзішах, хаця іх асяняюць балдахіны, прыўзнятыя на 4 слупах, і лашчаць беласнежныя прасціны, не спяць таксама часам па начах. Няшчасны шлюб заўсёды латарэя, як жонка мужика была Гульбея. Па пераходах доўгіх Дон Жуан, патуплены ў сваіх жаночых строях, і прыгажунь гарэмных караван маўкліва разышліся па пакоях. Чакаць, калі аблашчыць іх султан і целы цешыць у салодкіх мроях. О, колькі б'ецца сэрца ў трапяткіх, быў клетках птушак у пакоях тых. Хацеў тыран, што ў Рыме валадарыў з адною галавою мець народ, каб толькі раз мячом з размаху ударыў і ссек яе, а я наадварот, бо ўсіх жанчын люблю, заўсёды марыў, каб меў жаночы род, адзіны род, каб я жанчын, народжаных Каўказам і Альпамі, пацалаваць мог разам. О, Брыарэй, старукі велікан, калі ты меў і іншых членаў многа, табе зайздрошчу я, хаця тытан, жаніх для музы не маёй, дарога не завядзе ніколі мой раман у Патагонію. Да маладога пігмея Дона я вярнуся зноў у лабірынт, дзе рэй вядзе любоў. Ішоў па дыванах ён, як па прыску, бо Дон знаходзіўся ў краіне той, дзе кожны, хто асмельваецца зблізку, пажадлівы і прагны позірк свой хоць раз накіраваць на адаліску, заўсёды рызыкуе галавой, ахоўваюць маральнасць мусульмане больш строга, чым педанты англічане. Па галерэях вузкіх і даўгіх ішоў Жуан, пераадзеты з роем султанавых наложніц маладых, што ззялі прыгажосцю, пад канвоем шматлікіх еўнухаў, тупых і злых, а перад яркім і стракатым строем сярдзітая наглядчыца ішла, што мамай дзеў ужо даўно была. Не ведаю, ці стала мамай мама, і ці была з тых дзеў хаця б адна дагэтуль дзевай, не скажу таксама, але што мамай звалася яна, князь Кантэмір, і тот гавораць прама, якой бы дзеў тых не была віна, а іх было 2000 ў сералі, яны любові матчынай не зналі. Але няма больш лёгкай сінекуры. Мужчын адсутнасць, еўнухі, замкі і сцены, хоць і страсныя натуры ўдзеў былі, стварылі лад, які не прымушаў вылазіць вон са скуры. У італьянскіх кляштарах такі спакойны лад заведзены калісьці, і там, і тут адно ў пажады выйсце. Якое ўсё ж? Малітвы і ўстрыманне. Я здзіўлены, што вы мне задалі такое недарэчнае пытанне. Аднак жанчыны ўсіх краін брылі ў гарэм, з пажадай ведучы змаганне. Яны нібыта лілі і плылі ўздоўж берага, па возеры паволі, адзінай падначаленай волі. Калі нарэшце прывяла іх мама ў свой гарэм, яны, як жыхары славутага брытанскага бедлама, як птушкі пеўчыя, як шкаляры, глынуўшыя гаючага бальзаму, як шумныя ірландцы-гандляры, як прыбой адразу заспявалі, загаманілі і затанцавалі. Пра новую вялася гамана, пра рост яе, калі казаць каротка, пра валасы і ўзрост. Знайшла адна, што новая красуня не малотка. Здзівілася другая, што яна не носіць завушніц і што паходка ў яе мужчынская. Картела ім, каб у красуні ўсё было такім. Аднак яны сышліся ўсе на тым, што новая на выгляд як дзяўчынка, і што яна, так падалося ім, хутчэй за ўсё прыгожая грузінка. Было незразумела ім усім, чаму Гульбея, хітрая жанчынка, нявольніцу такую набыла, якая стаць султаніхай магла. Вядома ўсім даўно, што ў грамадзе дзяўчатак маладзенькіх, незалежна нявест Хрыста ці Магамета, дзе красуні ўсе, буяе непазбежна, як тое пустазелле на градзе сляпая рэўнасць. І таму бязмежна я здзіўлены, што ім Жуанаў твар не нагадаў найгоршую спачвар. Відаць, на гэтым свеце існуе міжполавая тайная павага,
Флюіды векавечныя свае, якія нас катуюць, быццам смага, ім слала, пэўна, чытачы мае, той ноччу гэтая зямная цяга. Яна нагадвае мне магнетызм, а іншым разам нават сатанізм. Сентыментальнай, чыстай, святой была іх закаханасць, бо ўзбуджала яна адно жаданне, каб сястрой іх прыгажуня новенькая стала. Аднак у прыгажуні маладой знайсці брата не адна жадала. Мігцеў бы цьмянай зоркай у вачах сястры такога брата падзішах. Наложніц шмат сабралася наўкола, красуні новенькай, ды з ліку іх Дуду, грузінка Кацечка і Лола сяброўства з ёю праглі больш за ўсіх. Прыязнасць шчырая, а не крамола, змушала прыгажунек трапяткіх, што розніліся ростам і гадамі, яе ласкаць вачамі і рукамі. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Пра новую вялася гамана, пра рост яе, калі казаць каротка, пра валасы і ўзрост. Знайшла адна, што новая красуня не малотка. Здзівілася другая, што яна не носіць завушніц, і што паходка ў яе мужчынская, карцела ім, каб у красуні усё было такім. Аднак яны сышліся ўсе на тым, што новая на выгляд як дзяўчынка і што яна, так падалося ім, хутчэй за ўсё, прыгожая грузінка. Было незразумела ім усім, чаму Гульбея, хітрая жанчынка, нявольніцу такую набыла, якая стаць султаніхай магла. Вядома ўсім даўно, што ў грамадзе дзяўчатак маладзенькіх, незалежна нявест Хрыста ці Магамета, дзе красуні ўсе буяе непазбежна, як тое пустазелле на градзе, сляпая рэўнасць. І таму бязмежна я здзіўлены, што ім Жуанаў твар не нагадаў найгоршую спачвар.
Відаць, на гэтым свеце існуе міжполавая тайная павага, флюіды векавечныя свае, якія нас катуюць, быццам смага. Ім слала, пэўна, чытачы мае той ноччу гэтая зямная цяга, якая нагадвае мне магнетызм, а іншым разам нават сатанізм. Сентыментальнай, чыстай і святой была іх закаханасць, бо ўзбуджала яна адно жаданне, каб сястрой іх прыгажуня новенькая стала. Аднак у прыгажуні маладой знайсці і брата не адна жадала. Мігцеў бы цьмянай зоркай у вачах сястры такога брата падішах. Наложніц шмат сабралася наўкола красуні новенькай, ды з ліку іх Дуду, грузінка Кацечка і Лола сяброўства з ёю праглі больш за ўсіх. Прыязнасць шчырая, а не крамола, змушала прыгажунек трапяткіх, што розніліся ростамі гадамі, яе ласкаць вачамі і рукамі. Пагляд індускі Лолы, страсці бурнай, і не хацеў утойваць і не мог. А Кацечка такую мініяцюрнай была, што ступнямі маленькіх ног падлогі не краналася. Фігурнай і самай томнаю з наложніц трох была Дуду. Убачыўшы ў пасцелі яе аголенай, вы б звар'яцелі. Штось ад Венеры спячай, што магло б бяссонніцу прынесці тым, хто скоса ўбачыў бы яе высокі лоб, яе румянец і атычнасць носа было ў яе. Адзіна недахоп Дуду — дзябёласць, што камень адчоса і Фідыя прымусіла б відаць, жыццё другое ў мармуры ёй даць. Як фарбы майскай ранішняй зары, што гоняць прэч паўночную дрымоту, яе пагляд засмужаны дары ўсім, хто на яе глядзеў, пяшчоту. Дуду нагадвала, мае сябры, прашу адзначыць параўнання цноту, Пігмаліёна статую, калі яе павекі толькі ажылі. «А як цябе завуць?» — спытала Лола. «Жуанна». «Вельмі добрае імя. А ты не з Грузіі?» — угору голову падняла Катя. «Не, іспанка я. А гэта дзе?» «Ах!» — Лола падкалола. «Ты ж цімрашалка, любая моя. Знаходзіцца іх востраў недалёка ад Грэцыі, Танжэра і Марокка». Дуду без слоў Жуанны пакрывала і локаны яе густых валос, у вочы зазіраючы трапала, нібыта спачуваючы, што лёс прывёў яе ў дом гэты і нямала ўсялякіх непрыемнасцей прынёс. Цікаўныя, дапытлівыя вочы парушаць хутка супакой дзявочы. «Спадарыні! Спаць, класціся пара вам!» — дадзеў іх мама, раптам падышла і голасам яшчэ даволі бравым, зірнуўшы на Жуанну, дадала. Уласным карыстаючыся правам, на жаль, прадугадаць я не магла, што нехта з'явіцца парой начною, я прапаную легчы вам са мною. Ды раптам Лола запратэставала. «Сон чуйны ў вас! Навошта гэта вам, каб вас Жуанна ноччу турбавала? Лепш удваіх дазвольце легчы нам, мы ж тонкія, нам трэба месца мала, Жуанне я заснуць спакойна дам». І Кацечка сваё сказала слова. «Пасцелі я з ёй падзяліць гатова». І дадала. «Я дрэнна сплю адна». «Чаму так?» — мама хмыкнула з прышчурам. «Ля стоек балдахіна да відна, тады мне трызняцца то гебр з яурам, то злыя прывіды, то сатана». «Ну што ж», — сказала з выглядам панурым ёй матухна, «у выпадку такім з табой Жуанна не засне зусім. З табою спаць яна не можа, значыць, і з Лолай я яе не пакладу. Чаму? Я гэта не хачу тлумачыць. Няхай кладзецца спаць яна з Дуду, што моцна спіць. І прывідаў не бачыць, рашэння лепшага я не знайду. Скажы мне, мілая моя, ты згодна?» Красуня змоўчала высакародна, хаця і ўсцешыла маўчунню тую, што мама аддала загад такі. Яна пацалавала ў лоб старую, а Лолу з Кацечкаю дзве шчакі і за руку красуню маладую рашуча пацягнула на прасткі, на зайздрасць Каці з Лолай па праходу, паклон аддаўшы матухне у оду. Здаецца,
Па-турэцку гэтак зала, шмат ложкаў, столікаў, уздоўж сцяны у велізарнай зале той стаяла. Былі яны ў пакоі не адны, і іншых рэчаў там было нямала. Я бачыў іх між іншым, і яны, вядома, я на ўвазе маю рэчы, лічу, былі ў пакоі тым дарэчы. Дуду была цудоўнае стварэнне, што можа чараваць, а не здзіўляць. На жаль, яе спакойнае гарэнне і правільныя рысы ўвасабляць цяжэй на палатне, чым абурэнне і грубыя абрысы. Выяўляць іх любяць жывапісцы і паэты, або вабяць нас выразныя партрэты. Дуду — ландшафт, расквечаная шыр, дзе так прыемна на мурох упасці, дзе ўсё спакой, гармонія і мір, хоць гэта не само, напэўна, шчасце. Такі ландшафт, яго арыенцір больш правільны, чым нашы з вамі страсці. Гарачая жанчына ў бурным стане больш страшная, чым бура ў акіяне. Дуду, што ў воду крочыла з Жуаннай, задумлівай і прасветленай была, і надта ўжо меланхалічнай паннай. Здавалася, красуня не магла сябе разбэсціць думкаю заганнай. Хоць 18 ўжо год жыла, не ведала маўклівая кабетка, і хто яна, бландзінка ці брунетка. Была Дуду прывабнаю, нібыта век залаты, які яшчэ не знаў пра золата, за што так менавіта яго гісторык некалі назваў. Хутчэй, што ён з карынфскага металу, дзе кампанент галоўны гэта медзь, а іншых кампанентаў надта мала. Чытач, прабач, што сказ пабочны ледзь закончыў я. Хоць выйшаў ён няўдала, калі больш аб'ектыўна паглядзець, сказ гэты быў усё-ткі неабходны, і хай ты з гэтым довадам не згодны. Ды час вяртацца да апавядання. З прыязнасцю паказвала Дуду Жуанне лабірынты памяшкання і зрэдку штось казала на хаду, а я на сціслы метад апісання наўрад ці неўзабаве перайду. Названа навальніцаю нямою была б такая чараўніца мною. Яны, вядома, праставалі ў воду, ды вось Дуду размову завяла з Жуаннай. Хоць міжполавага роду у Жуана знешнасць ноччу той была. Пра звычаі цнатлівыя ўсходу распавядаць красуня пачала. Яны, гарэмныя дзевы, нора ў палкі змякчаюць абавязкамі вясталкі. Пацалавала у шчаку цнатліва Дуду сяброўку новую затым. Пацалавацца гэтак жартаўліва заўжды прыемна дзевам маладым, або пацалунак чысты асабліва нам дорыць радасць і душэўны ўздым. Невыпадкова слова пацалунак рыфмуецца са словам падарунак. У міг адзін Дуду сябе раздзела, далонню ўсёй пагладзіла нагу і нечакана ў люстру паглядзела. Наложніцу цнатлівую магу момант гэты параўнаць я смела з газэллю, што зірнула на бягу, уручаючы сцюткі, і з замілаваннем любуецца сваім адлюстраваннем. Яшчэ распранутая напалову, Дуду хацела памагчы сама раздзецца новенькай, ды прапанову іспанка адхіліла. І дарма, бо шпількі, што нязвыклую абнову на ёй трымалі, а было іх цьма, скалолі пальцы вострымі канцамі. За што? Вы здагадаецеся самі. З жанчыны шпількі робяць дзікабраза, не дазваляючы яе кранаць. Нібыта гэта для яе абраза, калі вам давядзецца апранаць. Была ў маім жыцці такая фаза. Графінь на маскарад вам трэба знаць, як небяспечна шпількай укалоць не там, дзе трэба, спешчаную плоть. Хоць гэта глупствам назаве разумны, я больш люблю разумнасць. Чым яна мяне, бо лічыць, што мой твор бяздумны. Я філасофстваваць люблю здаўна. Пра дрэвы, пра тыранаў, ды што сумна, мне сутнасць існавання не відна. Хто мы, адкуль, дзе скончацца блуканні, напэўна, гэта вечныя пытанні. Нішто не парушала цішыні. Прыгожых фей спакуслівыя члены сон супакоіў, змрочныя агні падсвечвалі, ссіралі соннай сцены. Калі ёсць духі, раю дзень пры дні ім прылятаць з руіну церам гэны, каб даказаць, што добры густ і ў іх, і пацяшаць жыхарак трапяткіх. Нібыта клумбы, прыгажунь рады,
усе іх кветкі вырваны гвалтоўна і перасаджаны з другой грады, было ім далікатным, безумоўна, няпроста перасаджвацца сюды. Галоўку з русаю касой чароўна, бы плод, галінка звесіла адна, спакойна, роўна дыхала яна. У сне, так можа здарыцца і з вамі, напэўна, страсць валодала другой. Быў лоб яе, пакрыты валасамі, як і падушка пад яе шчакой. Красуня, растрывожаная снамі, да палавіны прасціну рукой імгненна скінула і агаліла дзве поўні, усміхаючыся міла. Здаецца, пэўна, гэтыя радкі вам супярэчлівымі, або забылі вы, што ў пакоі тлелі начнікі. Сны настальгічныя разварушылі душу красуні трэцяй. Хмызнякі на беразе далёкім абудзілі ў ёй журбу і давялі да слёз. Так на платане ззяюць кроплі роз. Чацвёртую з выявай мармуровай, відаць бы, параўнаў любы паэт. Яна была халоднай і суровай, як гор альпійскіх снежны мінарэт, як струм, скаваны сцюжаю зімовай, як мёртвай жонкі лота сілуэт. А ты, чытач, прызнаць, напэўна, схільны, што гэта проста помнік надмагільны. А вось і пятая. Было жанчыне... Я ўзрост яе паведаміць гатоў, ды не магу, на жаль, па той прычыне, што я да 19 гадоў люблю жанчынак. Лежачы на спіне, яна, відаць, не сніла страсных сноў. Сны праведныя сняцца чалавеку больш сталага і стрыманага веку. Не знаю, як Дуду той ноччу спала, якія бачыла красуня сны. Для гэтага адных здагадак мала, а я з дзяцінства не люблю маны. Але калі цямней у одзе стала і прывіды з'явіліся, адны іх бачаць, а другія не, жахліва ўскрыкнула Дуду усім на дзіва. Усе адразу з ложкаў паўставалі, і матухна, і дзевы, ўсё адно, сапраўдныя ці як іх называлі, і да збялелай быццам палатно сяброўкі пакаціліся, як хвалі. Ім не даводзілася чуць даўно такога крыку, на Дуду глядзелі яны, ды сутнасці не разумелі. Імгненна збегліся ўсе сеньярыты. Ва ўсіх іх быў на дзіва лёгкі крок, іх рукі, ногі не былі прыкрыты нічым і асвятлялі шэры змрок, нібы і паўночныя метэарыты. Але ўсё роўна зразумець не змог ніхто з разбуджаных жанчын гарэма, чаму Дуду так закрычала нема. Нягледзячы на шум, быў сон спакойны ў Жуанны, і гарэмны кавардак не разбудзіў іспанку. Муж законны на шлюбным ложку спіць спакойна так. Ні гучны гром, ні лязгат законы не шкодзяць спаць нявіннасці. Аднак была ўсё ж раскатурхана Жуанна, і дзева азірнулася заспана. На плёткі ў нас людзей вялікі попыт. Яны жыцця галоўны атрыбут. Непаслядоўны, шумны, строгі допыт збянтэжанай Дуду пачаўся тут. Не дазваляў яшчэ жыццёвы вопыт ёй быць такім аратарам, як Бруд, і не магла красуня, безумоўна, адказваць на пытанні красамоўна. Красуня, выціскаючы па слову сябе, тлумачыць пачала, што ў сне яна зайшла ў дрымотную дуброву, у якую Данте трапіў па вясне, калі прайшоў свайго жыцця палову. Жанчын ва ўзросце гэтым сатане ўжо спакушаць не хочацца, як Еву, і падышла Дуду, нібыта к дрэву. Вісеў на недасяжнай вышыні, на дрэве спелы яблык, што ранеты нагадваў, і такой велічыні ён быў, што захацела яблык гэтай красуня збіць, кідала камяні і іншыя нялёгкія прадметы. Яна ў яго, а ён усё вісеў, і падаць з дрэва долу не хацеў. Дуду збіць яблык доўга не магла. Сама надол яе спакуса ўпала, ды толькі нагінацца пачала Дуду да яблыка, як зажужжала каля яе назойліва пчала, што вылецела з яблыка і джала ўсадзіла ў сэрца дзевы маладой. Таму яна і закрычала: «Ой!» Здавалася разгубленую звонку Дуду, і гэта лёгка зразумець, няпроста з перапуду і з прасонку. Калі ніхто спагадна паглядзець не можа на цябе, пачаць гамонку, тым больш, калі яшчэ на ўвазе мець, што збег абставін робіць сон прарочым, хаця мы гэтага зусім не хочам. Жанчыны, што не тое чуць хацелі,
Дазнаўшыся, што ўзняў перапалох, уночы іх з-за дробязі з пасцелі, ніхто ж не любіць дробязных трывог, на бедную сяброўку наляцелі. Наглядчыца старалася за трох, Дуду здыхала толькі, ды маўчала, або вінілася, што закрычала. «Хоць мой жыццёвы вопыт немалы, — вытрэшчвала старая мама вочы, — я не магу ўявіць, як з-за пчалы прымусіць мог у 3 гадзіны ночы падумаць толькі чалавек не злы і не лунацік з ложкаў нас ускочыць. Ты хворая, Дуду, і я хачу сягоння паказаць цябе ўрачу». Жуанна бедная, ці ж гэта жарты? Дзяўчыну сціплую так напужаць. Учынак гэты пакарання варты. Яе з табою я паклала спаць, упэўненая, што такі базар ты учыніць не можаш, а цяпер, відаць, зраблю яе я кампаньёнкай Лолы. Ёй спаць яшчэ не дакучалі пчолы. Зазяла шчасцем Лола, а ў вачах Дуду зазялі ў гэты момант слёзы. Прычынай іх быў перажыты страх, але хутчэй, што матчыны пагрозы. «Калі, — яна сказала, — па начах у сны мае назойлівыя восы ці пчолы зноўку стануць залятаць, не буду ўвагі я на іх звяртаць». Нябога пастарацца абяцала не бачыць нават аніякіх сноў. Здзіўлялася, чаму яна крычала, бо ціхаю была, не з крыкуноў, і слёзна матухну перапрашала, каб з ёй Жуанну спаць паклала зноў. А ўсё, што ноччу адбылося з ёю, тлумачыла нервознасцю сваёю. Жуанна всё ўспрымала так балюча, што за Дуду нібы сястра ці брат, яна ўступацца пачала рашуча, даводзячы кабетам, што наўрад прачнулася б, каб не ўзнялася буча. Яна нагадала ёй набат. Дарэчы, я ні ў чым бы не вініў таго, хто сон мал апропо прысніў. Пакуль Жуанна сцішвала кабет, Дуду у іспанкі на грудях схавала свой твар, усхваляваны неўпрыкмет. Таму відна была з-пад пакрывала ім толькі шыя, што як макаў цвет, чаму не ведаю, чырвонай стала. Адгаваруся фразаю адной, што праўда ўсё расказанае мной. Між тым патух на небасхіле ветах, і караван з падножжа Кавскіх гор яшчэ не смела пеўнямі апетых, бо не паспеў распецца іхні хор, убачыў ветахі на мінарэтах і ўзвышшы, што спускаюцца ў Басфор, у першых промнях сонца. Добрай ночы ці добрай раніцы прытул дзявочы. Як толькі ветах над зямлёй пагас, збялелая, змарнелая ад зморы, якой бывае страсць у гэты час, гульбея ўстала, расхінула шторы, надзела прыгажэйшы закрас, і з байкі салавей, што плача ў горы, цярноўнікам праколаты, не так пакутуе, як наша плоть. Аднак раман мой не па густу чытачам, або ён нібыта не нясе маралі. Шаноўны я, ён спадабаўся б вам, каб вы смялей на праўду пазіралі. Усім курыць не могуць фіміям, і аўтары спрадвеку заціралі яны калег, сапернікаў сваіх, а зараз колькі развялося іх. Гульбея з ложка мяккага свайго, мякчэйшага, чым ложак сібарыта, такога спешчанага, што яго пялёстак ружы разбудзіў нібыта ўстала. Гэткім чынам да таго знясіленая, што была забыта красуней звычка ў люстра паглядзець, яна не ведала, дзе крыўду дзець. Затым салодка пазяхнуў з прасонку, і з ложку ўстаў вялікі валадар, што царстваў, меў 3 і жонку, якой даўно абрыдзіў гаспадар. Да гэта дробязі, калі скарбонку наложніц маеш, на жывы тавар ці, па-марскому кажучы,
на карго на ўсходзе не накладваюць эмбарго. На гэты конт ён клапаціўся мала, бо мець прывык, як веер пад рукой, чаркешанку каханку, што здымала з яго пасля нарады гаманкой хандру, якая ўладара даймала, але з чацвёртай жонкай, да якой прыліў пяшчотны юначу раптоўна, яму было прыемней усё роўна. Ён здзейсніў абмыванні, прашаптаў пад нос малітвы і напіўся кавы, пасля чаго адразу пажадаў даведацца пра воінскія справы. Султана наступ рускіх турбаваў, што промнямі вялікасці і славы пачаў апошнім часам асвятляць расійскую імператрыцу. Прабач мне, Александр, унук яе, калі ты ў Пецярбургу над Нявою пачуеш гэтыя радкі мае, я ведаю, што з Балтыкай сівою Нява ўжо оду вольнасці пяе, і абуджаецца Расія ёю. Мне дастаткова гэтага спаўна, няхай усё грамчэй гучыць яна. Ты, бацькаў сын, твая яго карона, да звычак і да слабасцей людскіх адносіцца не трэба падазрона. Калі мы продкаў выбітных сваіх зваць будзем антыподамі Цімона, то збэсцімі сябе не менш, чым іх, тым болей, што гісторыі даўно належаць нашы продкі. Усё адно. Падзей найболей значных і прыемных тым часам, пэўна, не было б калі, султан аб інтарэсах узаемных з царыцаю дамовіцца б змаглі, і, адпаведна, колькасць дзеў гарэмных і грэнадзёраў да нуля звялі, тады б казна іх не была пустою, і кроў людская не цякла б ракою. А так савет склікае ён з прасонку, каб вырашыць, як рускім здачы даць і збэшчаную шлюху амазонку ўрэшце рэшт усё ж утаймаваць. Ва ўсе канцы краіны, каб скарбонку папоўніць, змушаны ён пасылаць ганцоў, што да крыві збіваюць пяткі, збіраючы з насельніцтва падаткі. Султаніха, праводзіўшы султана, адразу падалася ў будуар, дзе ўсё было сабрана і прыбрана, каб спапяляць у ім любоўны жар і песціць страўнікі. Там палымяна квітнелі ружы, сёстры тых ахвяр, што ў одах вянуць, як яны ў вазах. Там столь была ў рубінах і ў алмазах, і перламутр, і мармур, і парфір. У гэтым будуары мілавалі пагляды, як і жэмчуг і сапфір, нібы ў эдэме птушкі там спявалі, сцвярджаючы гармонію і мір. Па сценах таямніча рассявалі ўсіх колераў праменні вітражы. Быў гэта дзіўны кут, што не кажы. Калі ў праёме нішы патайной баба з'явіўся, прыгажуня стала распытваць, што было з хвіліны той, калі гурма-рабынь папраставала ў гарэм, пакінуўшы яе пакой. Затым гульбея у еўнуха спытала, ці не раскрыўся раптам іх падман, але галоўнае, дзе спаў Жуан? Адказваў негр на кожнае пытанне, што цяжка для яго рабіць было. Трымаўся добра ён, але жаданне ўтаіць галоўнае, як назло, бянтэжыла яго, і хваляванне няўпэўненасць старому надало. Патыліцу распораз еўнух чухаў і насцярожана гульбею слухаў. Не любячы ні спраў, ні слоў чакаць, і ўбачыўшы, што негр накшталт кабылы з нагі стаў на нагу пераступаць, яна старога пачала што сілы пытаннямі да сценкі прыціскаць, так што на скронях сталі біцца жылы, і гэтак распаліў гульбею гнеў, што нават лоб яе пачырванеў. Каб нейкім чынам абмінуць бяду, гром спеў ужо ў паветры перагрэтым, і ўласную сівую бараду абавязкова ўратаваць. Пры гэтым прызнаўся негр, што спаў Жуан з Дуду, пакляўшыся прарокам Магаметам, Каранам і верблюдам найсвятым, што ён, баба, не вінаваты ў тым. А заварыла, як лічыў нябога, усю кашу матухна, пасля таго, як гурт зайшоў у оду, ля парога, якой канчаюцца правы яго, а лішняя яго перасцярога, на жаль, не прадугледзіш усяго, абавязкова прывяла б тады да гвалту страшнага і да бяды. Аднак хітрун ніяк не верыў, каб нявольнік юны выдаць мог жанчынам, што не рабыня ён зусім, а раб, бо ён сябе паводзіў лепшым чынам. Іначай не пазбегнуў ён мяшка б, там спуску не даюць такім правінам. Стары баба ўсё расказаў амаль, забыў адно — сон, што падняў сіраль.
Напэўна, доўга б еўнух балбатаў, калі б гульбей, узбуджанай на твары, скажоным гневам ён не прачытаў, што навальніца ўжо лічыў разгары, і лепш, каб ён спачынак вуснам даў, не знесла прыгажуня слоў удары, заторгаліся вушы, сцяўся рот, а лоб яе пакрыў халодны пот. Так золкам арашаецца лілея, вось-вось у непрытомнасць упадзе. Здавалася ўжо еўнуху гульбея, і што красуні памагчы ў бядзе не зможа ён. Не ўпала злая фея ў непрытомнасць, толькі дзе-нідзе канвульсіі перасмыкнулі цела, ды муза б іх апісваць не хацела. З хвіліну прастаяла анямела гульбея, на трыножніку сваім, калісьці гэтак піфія дранцвела, грымотна сэрца грукала, а ў ім ад гора фібра кожная трымцела, бы тузалася ніткаю. Затым, калі яе ўжо пакідала сіла, гульбея села, галаву схіліла. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. З хвіліну прастаяла анямела гульбея, на трыножніку сваім калісьці гэтак піфія дранцвела, грымотна сэрца грукала, а ў ім ад гора фібра кожная трымцела, бы тузалася ніткаю. Затым, калі яе ўжо пакідала сіла, гульбея села, галаву схіліла. Яна сядзела ў нерухомай позе, і пасмы доўгія яе валос, абы вецце ніцай вербы па падлозе рассыпаліся, хвалі аб уцёс так б'юцца, каб адхлынуць у знямозе назад, не наракаючы на лёс. Красуні грудзі, быццам тыя хвалі пачуцці неаціхлыя ўздымалі. Даўгія і густыя валасы схавалі цела, быццам пакрывала, рука неверагоднейшай красы на падлакотніку сафы ляжала. Султаніха ў мінулыя часы любога б жывапісца ўсхваляла. Шкада, што вершатворац не мастак, а словамі не намалюеш так. Баба да нораву яе прывык і разумеў, што ў гэтыя імгненні лепш безумоўна прыкусіць язык, не думаючы аб супакаенні. Маланку выклікаць мог кожны зык, туды-сюды хадзіць у задуменні, гульбея па пакоі пачала, бо хваляванне сцішыць не магла. Яна спынілася
Але з сабою не могучы ўсё роўна саўладаць, то хуткай, то маруднаю хадою па меры будуара выміраць зноў пачала праз момант змінай злою, хаця загад хацела не кідаць. Крок Каціліны, як сцвярджаў Салюсцій, залежаў ад страсцей яго чамусьці. Нарэшце, супыніўшыся: «Баба!» — Гульбея ціхім тонам загадала. «Вядзі сюды рабыню і раба». Яна пярэчанняў не дапускала, і на баба глядзела з-пад ілба. Аблічча еўнуха пакорным стала, і выціснуў стары празрэць зубоў: «Якіх на ўвазе мелі вы рабоў?» «Грузінку з палюбоўнікам», — халодна султаніха сказала, а затым дабавіла: «І так зрабі, каб лодка чакала іх у месцы патайным». Хоць і хацела гордай быць малотка, Гульбей голас быў не грамавым, і негр стаў барадою Магамета упрошваць не даваць заданне гэта. «Я выканую ўсё», — такі адказ даў ён, «але ўявіце, уладарка, чым гэта можа скончыцца для нас? Пад гэтым дахам, як вядома, сварка пагібеллю канчаецца падчас і развіваюцца падзеі шпарка. Ды вас я гэтым не пужаю, не, бо хочацца сказаць другое мне. Пачуцці вашы не дадуць вам жыць, калі сягоння пахаваюць хвалі і тайну страшную, якую скрыць вам хочацца. І навічка сіралі, але ці трэба доўга гаварыць, вы ж гэтага іспанца пакахалі. Яго забіўшы, назаўжды сябе вы аддасце сумоті і журбе». У лютым гневе крыкнула Гульбея: «І ты яшчэ асмеліўся, кастрат, штось пра каханне гаварыць? Табе я хутчэй выконваць раю мой загад». І знік баба. У гэтага пігмея быў свой разлік, няўжо сабе якат, і для яго была таксама шыя свая больш дарагая, чым чужыя. Па галерэях ён ішоў даўгіх, і па турэцкай мове несціхана ўсіх жанчын чыхвосціў, больш за ўсіх, вядома, жонак збэшчаных султана, паскудных і капрызных, у якіх на тыдні пятніц 7. Глядзець пагана, ён мармытаў, на гэтых фей крыўляк, і род ніякі славіў усяляк. Паклікаў ён абясполых сабратоў і загадаў, каб маладзенькай пары яны пераказалі сутнасць слоў, красуней сказаных у будуары, і каб Жуан, які Дуду, гатоў быў на сабе адчуць Гульбей чары. Дуду здзівілася, а мой Жуан зрабіўся сумным ад такіх пашан. Тут я свайго героя пакідаю, няхай рыхтуецца да рандеву, хаця гадаць наперад не жадаю, ці зможа ўратаваць ён галаву. Я гэта лёгка ўсё прадугадаю, але ўжо новай песняю жыву, і не хачу жаночыя капрызы зноў унікаць, бо не люблю рэпрызы. Жадаю Дон Жуану я добра, ён выйдзе са становішча са славай, і рыбы не з'ядуць яго. Пара пачаставаць гасцей другою стравай. Палац турэцкага валадара я пакідаю, бо ваеннай справай, якую найвялікшым злом лічу, цяпер заняцца з музаю хачу. Песня 7. Што вы такое, слава і каханне? Вы для зямных смяротных жыхароў
паўночнага метэарыта зянне, вы вызваліцца з ледзяных акоў нам дорыце нясцерпнае жаданне, ды бліснуўшы згасаеце ізноў, і мы далей у смутку і знямозе адны ідём па ледзяной дарозе. Мяняюцца героі, рыфмы, тэмы, метафары, прыдуманыя мной, і яркія радкі маёй паэмы, як ззянне над пустэчай ледзяной, хоць ведаючы, што такое ўсе мы, павінен плакаць я ў цішы начной. Вы ўсё-ткі мне дазвольце пасмяяцца, бо ўсё жыццё міраж, калі прызнацца. Мяне абвінавачваюць у нечым, у чым не ведаю, відаць у тым, што не ў ладах я з родам чалавечым і многіх абражаў насмехам злым. Мы хворыя, але сябе не лечым. Пасмейваліся з гэтага ў былым тэрцыны Данте, прытчы Саламона, раманс Сервантеса, трактат Платона. Грош, кошт жыцця зямнога. Фенелон, Ларош-Фуко, Руссо, Макіявеллі, Уэслі, Лютер, Свіфт і Цілацон так сутнасць існавання разумелі. А я ні Дыяген і ні Катон, і думкі простыя ва мне заселі. Мы усе жывём і паміраем. Што ўсё ж лепей, з нас не ведае ніхто. Прызнаўся вучням некалі Сакрат: я знаю, што не ведаю нічога, што шмат аслоў вучоных рэзультат найцікавейшы ведання такога. А Ньютон, што зрабіў адкрыццяў шмат, малечай уяўляў сябе самога, ля акіяна ісціны збіраў я ракаўкі. Ён часта паўтараў: праўдзіва сказана ў Эклезіясце, што б не рабілі мы, усё мітусня. Нібы прызнаючы, што ў хрысціянстве таксама валадарыць сумятня, эклезіяста вывад цёмнай пастве даводзяць прапаведнікі штодня, як святары, вучоныя, паэты, і я падтрымліваю вывад гэты. О, людзі, о, сабакі, прывітанне! Я вас не абражаю, а хвалю. Вам, дорачы, такое параўнанне. Сабак я болей, чым людзей люблю, нягледзячы на ваша скавытанне. Я вам ні промня музы не ўступлю, як зграя злых ваўкоў не завывае, на іх увагі поўня не звяртае. Я буду пець каварную вайну і страснае каханне, дзякуй Богу, што ўжыў яшчэ цытату я адну, і горад той, што вытрымаў аблогу, з вады і сушы штурмаваць пачну, каб на штыках прынесці перамогу Сувораву, які людскую кроў любіў як олдермен мазгі быкоў. Той непрыступны горад, Бастыён, спрадвеку Ізмаілам называўся. На левым беразе Дуная ён у азіяцкім стылі будаваўся. Такім бы ён, відаць, да нашых дзён, калі б яго не злезлі, заставаўся ад Ізмаіла 80 вёрст да мора Чорнага, а было наўпрост. З усходу горад прыкрываў пасад, дзе ўмацаванні туркі размясцілі. Ён быў вялікі і ўзвышаўся над астатнім горадам, але разбілі вакол пасада дурні палісад і абаронцам шкоды нарабілі. Ён весці ім стральбу перашкаджаў, а іхнім ворагам дапамагаў. Стаў нейкі грэк, наступнікам Вабана, ён болей удзяліў увагі рвам, вакол сцяны глыбей ад акіяна яны былі, і земляным валам, насыпаным вышэй, чым пажадана вісець на шыбеніцы мне і вам, не прадугледзеў грэк патэрн і веркаў, відаць, каб я іх назвы не каверкаў. Ды Бастыён, а больш моцны, чым лбы дурных людзей, барбеты, казематы, абедзве батарэі, што нібы наш слаўны форт Сент-Джордж. Свае гарматы ўжо падрыхтавалі да стральбы, сцвярджалі, горад будзе цяжка ўзяты. Хто б стаў на горад з поўначы глядзець, убачыў бы ствалоў гарматных шчэць. Затое з поўдня горад быў адкрыты,
Ці ж думаў хто, каб у Дунай свой флот увесці рызыкнулі маскавіты, ды любіць гэты малады народ рабіць неспадзяваныя візіты. Зайшоў флот у раку, якую брод ніхто не пераходзіў, і Аллаху маліцца туркі пачалі са страху. У лагеры, на разбітым ля ракі, да штурму ўмацавання ў Ізмаіла ўжо былі гатовы казакі. Іх прозвішчы б, відаць, не зацяніла. О бог вайны, як толькі языкі іх вымаўляюць, і імя Ахіла, калі б хто-небудзь іх апеў цяпер, так як Ахіла некалі. Гамер. Я скарыстаю зручны момант гэты і назаву імёны ваяроў, што славай асянілі эпалеты Чаконаў, Стронгенаў, Львоў, Чычыкоў, Арсеніў, Строканаў. Калі ў газеты я зазірнуў, шмат прозвішчаў знайшоў. Імёнаў гэтых не выносіць слава, яе труба спявае больш ласкава. Прамовам Лондан дэрыб надалі прывабнасці і шарму шмат яны, ды каб героямі раманаў сталі больш вартыя героі той вайны, чым іншыя нявесты, каб гучалі ў гонар іх царкоўныя званы з усіх імён. Наускін, Ішкін, Оўскі, наступныя згадаю: Разумоўскі, Шыхматаў, Шарамецеў, Казлаўскі, Куракін, Мускін, Пускін. Як умела яны ўтыкалі ў ворага ў клінкі, і як яны ішлі ў атаку смела, не шкадавалі туркаў смельчакі. Кара на іх душа не разумела, і абцягнулі б кожны барабан, каб ён парваўся скурай мусульман. Сярод кавалергардаў, грэнадзёраў і бамбардзіраў там былі відны постаці замежных валанцёраў. Іх звабілі высокія чыны і, безумоўна, статус марадзёраў, якіх заўсёды многа ў час вайны. Было там шмат і чыстакроўных брытаў, 15 Томпсонаў і 20 Смітаў, 13 Джэмсаў, Томпсонаў. Было там 2 з Томпсонаў, тых звалі Біл і Джек, 3 Сміты, Пітары. Адзін з іх потым так ворагаў ля Галіфакса сек, таму што быў сапраўдным патрыётам, што паказаў, як можа чалавек даваць адпор захопніцкім атарам, а ў гэтай бойцы ён служыў татарам. Яшчэ хачу згадаць я Джека Сміта. Ён з Кумперленда, а дзед яго каваль. Пры ўзяцці невялікага Шмак Сміта у Малдавіі загінуў Джек, на жаль. І ў пераможным рапарце нібыта, як мне казалі, 3 радкі амаль тады былі прысвечаны герою. Як гэта ведаць радасна парою. О Марс! Як гінуць многія бяздумна, не зганіў англічанін свой мундзір, ды 3 радкі ў дэпешы, як не сумна, не зацыруюць 3 смяротных дзір. Раней сказаў пра гэта больш разумна, хоць не сваімі вуснамі Шекспір. Слывуць разумнікамі і вар'яты, што помняць з п'ес шекспіраўскіх цытаты. Не раз траплялі у баявыя зводкі і прозвішчы французаў маладых. Ды я прыхільнік музы і патрыёткі, не буду згадваць па-англійску іх, бо гэтым я пакрыўдзіць мог бы ўсё-ткі шаноўных суайчыннікаў маіх. Ім трэба, каб у дні вайны і міру французаў бэсціць прымушаў я ліру. На востраве насупраць Ізмаіла 2 батарэі рускія ўзвялі. І гэта б сітуацыю змяніла карэнным чынам, думаю, калі іх добра б інжынерыя зрабіла, бо ўсе дамы, дзе беднякі жылі, грамадскія будынкі, людзі, коні, былі адтуль відны, як на далоні. У астраўных часовых батарэй і ў кананіраў іх было 2 мэты. З пачаткам штурму разбурыць скарэй дамы, умацаванні, мінарэты і ядрамі накрыць дунайскі рэйд, дзе згрудзіліся шхуны і карветы. Яшчэ, між іншым, прадугледжваў план здаць горад, вымусіць ізмаілчан. Пагарда часам да людзей прыходзіць, так як у час абеду апетыт. Яна ў ваенных справах надта шкодзіць. З-за гэтага загінуў смелы Сміт, чыё імя славутае прыводзіць звычайна за сабою рыфму спрыт. Ды Смітаў шмат, здаецца, і ў Адама было такое прозвішча таксама. Было заган нямала ў батарэй, бо ў спешцы будаваліся, а ёю, вядома, спешкай нават і харэй псуецца так, што церці даланёю лбы пачынаюць лонгамі намірэй. За спешкі тое, што завуць разнёю ці славою, гісторыкі не раз адкладвалася на няпэўны час.
Былі падрадчыкі, інжынеры, якія ў будаўніцтве бралі ўдзел, напэўна, вінаваты ў рознай меры ў тым, што ўзялі адразу на прыцэл той востраў Туркі, і ахвяр памеры практычна павялічваў кожны стрэл, і ўсе на смертаносным збудаванні дбаць сталі аб сваім выратаванні. Адлегласці, дурное вылічэнне, той раніцою падвяло і флот. Тры брандары сваё самазнішчэнне раней, чым трэба, здзейснілі. Бокнот запалены быў рана, засмучэнне ў рускіх выклікаў той эпізод. Хоць выбухі не разбудзілі туркаў, іх, пэўна б, і набат не раскатурхаў. У 7 гадзін прачнуцца жыхары і ўбачыць у сябе флот рускі з тылу. А стаў ля берага на якары флот гэты, прадэманстраваўшы сілу. У 9 раніцы і пушкары прыцэльна сталі біць па Ізмаілу, хаця накрыты самі караблі агнём турэцкіх батарэй былі. Каля 6 гадзін гулі снарады і нарабілі разбурэнняў шмат, ды гарады бяруць не кананады, і неўзабаве паступіў загад катэгарычны, як усе загады, стральбу закончыць, адступіць назад, і ўсё ж 2 судны рускія згубілі, адно ўзарвалася, адно разбілі. І ў туркаў страты азначныя былі. Адны ў каіках за рускім флотам пагналіся, іх лютыя дылі, агонь прыцэльны ведучы, хоць потым адважных туркаў граф Дама, калі сышлі на мыс, яны за паваротам зноў у раку загнаў і ўшчэнт скрамсаў, пра гэта шмат газетны свет пісаў. Калі б, гісторык прызнаецца, мы усе ўчынкі вояў рускіх асвяцілі ў гэты дзень, і тоўстыя тамы ўсяго напісанага б не змясцілі. Але ў ягоных працах з той гурмы канкрэтныя героі не гасцілі. Назваў сярод праслаўленых імён Дама, Дэліня, Ланжэрона ён. Нам уяўленне, што такое слава, цікавы гэты прыклад можа даць. Не чуў ніхто і краем вуха нават пра згаданых мной рыцараў відаць. Таму што славу, што не менш цікава, згубіць лягчэй намнога, чым прыдбаць. І прынц Дэлінь на справе, а не ў марах, свой подзвіг паўтарыў у мемуарах. Несправядліва, што такіх людзей, якія дзейнічалі як героі, зацягвае ў сябе віхор падзей, і некалі праслаўленыя воі прыгадваюцца ўсё радзей, радзей. Чытаючы рэляцыі, ніхто і 5 імён трымаць магу пары не ўспомніць, можа толькі 2 ці 3. Якой бы слаўнай не была атака, было і недахопаў шмат у ёй, хоць Дэрыбас, вядомы задзірака, хацеў працягваць гераічны бой. Была нарада бурная, аднак я ні слова не скажу аб спрэчцы той, інакш не будзеш, мой чытач славуты, ты браць рамана гэтага рэдуты. Тады жыў муж. Але ці можна мужам яго лічыць, не ведаю, хоць быў як Геркулес, і мужным ён, і дужым, і якасцямі гэтымі зрабіў кар'еру ў піку злоснікам дасужым. Відаць таму, што многа еў і піў, як саранча ў спустошанай краіне, ён потым ад нястраўнасці загіне. Пацёмкін гэта. Праявіўшы спрыт, у гулях і ў разні сябе са славай ён парадніў. Ягоны дабрабыт быў роўны ёй, з магутнаю паставай і з ростам велікана, фаварыт сваёй імператрыцы маладжавай, якая ўмела гэта ўсё цаніць, не мог, вядома, штурму адмяніць. Пакуль савет гадаў, якая мера быць эфектыўнай можа ў гэты час, да князя рускага паслаў кур'ера іспанец рускі адмірал Рыбас. І зноў гарматы вывесці на бераг, Рыбасу загадаў той у адказ, і выкацілі зноў свае марціры і гаўбіцы на бераг бамбардзіры. З 80 жудасных гармат па Ізмаілі маскавіты білі, ды ўрэшце сталі адступаць назад на суднах, і ўжо ледзь не адступілі, калі прыспеў Пацёмкіна загад. Суворава, якога ўсе любілі, бо ён усё разумна вырашаў, загад камандуючым прызначаў. Пісаў пісьмо у катэгарычным тоне фельдмаршалу святлейшы князь. У ім было менш клопатаў аб абароне, радзімы, права і свабоды, чым аб месцы ўласным пры расійскім троне і аб мундзіры княжацкім сваім. Ён загадаў рашуча і сурова: «Узяць трэба Ізмаіл! Абавязкова!» «Хай будзе светла», Бог сказаў.
і ў вочы яму адразу хлынула святло. «Хай будзе кроў!» – сказаў хаўруснік ночы. Свет крывяное мора заліло, а над зямлёй узнёсся плач сірочы. Дзень на зямлі пагаспадарыць зло, і мы гады жывём быў сутарэнні. Вайна сячэ і сучча і карэнні. Сустрэлі туркі крыкамі «Алла!» настырных маскавітаў адступленне, ды памылковай радасць іх была, як лёгка часам верыць, нецярпенне, што перамога ўрэшце рэшт прыйшла, здабыта, ды... Гвалтаваць натхненне я не люблю, хто не цярпеў свіней, быў рад за тлушч уласны карацей. 16-го рускія зірнулі ў стэп і заўважылі двух седакоў, што несліся наўскач і шыі гнулі да рэзвых украінскіх рысакоў, хоць везлі ў багажах па 2 кашулі і палічылі іх за казакоў, якія не шкадуюць коням шпораў, а гэта быў справадніком сувораў. Які быў фэст у Лондоне, у тораць ілюмінацый сведкі, а Джон Буль гатоў за іх пазбавіцца, гавораць душы кашалька, бо джин буль-буль і гулі дурню булю радасць дораць, і жыць без іх не можа ён пакуль, і да ілюмінацыі нябога ляціць хутчэй за матылька начнога. Яму праклясці вочы застаецца, але Джон Буль і так сляпы зусім. Багаццем зараз доўг яму здаецца, падаткі шчасцем, голад перад ім стаіць, як той шкілет. А Джон смяецца напаўвар'яцкім рогатам сваім і не дае вачам уласным веры, сцвярджаючы, што гэта сын цэрэры. Зрабіў я адступленне незадарам. Сувораў быццам газавы ражок французам, брытам, рускім і татарам тым часам бліснуў, як зарок бліскучай перамогі. На ім шарах вось так агеньчык асвятляе змрок, і падарожніка ўладна цягне глухою ноччу апынуцца ў багне. І ў лепшы бок адбыўся паварот, паўсюдна панавала ажыўленне, бо ўспрынялі як лагер, так і флот з прыхільнасцю правадыра з'яўленне. Пашырыўся адразу фронт работ, і там і тут вялося аднаўленне і батарэі, і лесвіцы, фашын і іншых дабрачыннейшых машын. Людскую дзейнасць у патрэбны бок правадыра загады скіравалі, як слепака маленькі сабачок, як статак бык, як моцны вецер хвалі, і як на шыі барана званок. Авечак, што пакору захавалі ў сваёй крыві. Была спрадвек такой улада волатаў над драбнатой. Нібы вяселле ў лагеры ішло, і гэта не пустое параўнанне, і там і тут у перспектыве зло, і хлапчукам абозным прадчуванне пагромаў і трафеяў надало больш храбрасці. Такое ж парыванне адчулі ўсе, бо ў армію прыбыў малы старэча, што тытанам быў. Не ўмеў нічога ён рабіць памалу, і штурмавы атрад, каб першы ўдар нанесці ворагу, чакаў сігналу, другі, што быў павінен у разгар змагання ўверх караскацца павалу, ужо таксама знемагаў ад мар, і ўрэшце рэшт яшчэ адзін атрад з Дуная ўдарыць атрымаў загад. Па 3 калоны мелі 2 атрады, а трэці 2. Сувораў вёў так рэй, што ўсе прыйшлі да згоды ў час нарады, і па закладцы новых батарэй, і вось ужо прывезлі ўсе снарады, і золак славы заблішчэў ярчэй. Сувораў бліскаў гэтак жа вачамі і рэкрутаў вучыў калоць штыкамі. Вучыў з энтузіязмам і з пад'ёмам фельдмаршал асабіста. Як капрал, ударам эфектыўным і прыёмам паказваў, як караскацца навал, як рвы адольваць пад гарматным громам, як праходзіць праз пякельны шквал, каб саламандру нагадаць сабою, і як жывым нарэшце выйсці з бою. Чалмы, крывыя шаблі, кінжалы, надзеўшы на фашынныя пукі, а гэта, як вядома, прычындалы ўзброенага турка, на штыкі іх паднімаць вучыў фельдмаршал шалы няўмелых новабранцаў пад смяшкі, ды праявіў ва ўсёй красе свой нораў і ўзяў з трыумфам Ізмаіл Сувораў.
Сябры, выслухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Не верыцца, ды лагер перад боем быў апавіты мёртвай цішынёй. Фельдмаршал энергічным неспакоем упэўненасць даў арміі сваёй. Адзін драмаў, другі аддаўся мроям, а трэці ў думках размаўляў з сям'ёй. Ды, паўтараю, не было ні тлуму той ноччу у рускім лагеры, ні шуму. А сам Сувораў гэтаю парой то назіраў, то аддаваў загады, то трапным жартам паднімаў настрой, то неназойліва рабіў парады. Паўдэман вернік, паўпрастак герой, ён варты і паэмы, і балады. У залежнасці ад часу ён адзін і Марс, і Мом, і нават Арлікін. За дзень да прыступу, калі капрала нагадваў ён, чародка казакоў туды-сюды ля крэпасці гайсала, нагадваючы нечым каршакоў. І між пагоркаў раптам напаткала гурму даволі дзіўных хадакоў, адзін з якіх па-руску ім прызнаўся, што пад сцягамі іх ужо змагаўся. І вось яны у галоўнай штаб-кватэры, на кожным шаравары і халат, але іх хрысціянскія манеры і звычкі іх, што выглядалі з-пад усходняй вопраткі, як з-за партьеры, казалі ўсім, што гэта маскарад, унутраная вартасць так парою хаваецца пад знешнасцю дурною. Сувораў у кашулі быў адной і з дапамогай лаянкі і крыкаў вучыў высакароднаю разнёй займацца неабстрэленых калмыкаў. Людскую плоть ён параўнаў з зямлёй і ўсіх не шкадаваць сябе заклікаў, бо смерць салдата, як даказваў ён, па-філасофску той жа пенсіён. Ды ўвагу палкаводца прыцягнула гурма, якую гналі казакі. «Адкуль вы?» – запытаў ён. «Са Стамбула, уцекачы». «А гэта хто такі?» «Вы ж самі бачыце». Не так прачула, як горда адказаў мацак, які, відаць, наўмысна так чаканіў фразы, бо знаў таго, каму даваў адказы. «Імёны вашы?» «Джонсон і Жуан. Ён мой таварыш, а з намі дзве жанчыны. А гэта вось бясполы старыкан, ён падабенства ўбогае мужчыны». «А вы Джонсон, а ў адзенні мусульман? А я збярог між іншым успаміны пра Джонсона, аматара атак. А вы не з Мікалаеўскага?» «Так». «Атакавалі вы Відзін?» «Але ж». «А што за тым?» «Не ведаю нічога. Вы ў горад уварваліся праз брэш у ліку першых?» «Там было нас многа. А што пасля?» «Не помню, хоць зарэш. Мяне ў палон там узялі самога. Хоць будзе тут цяжэй нам удвайне, ды мы за вас адпомсцім, верце мне. А дзе вы цяпер жадаеце служыць?» «Любы загад. Не палічу прымусам». «Вы прагнеце, вядома, адплаціць паганцам, бо народжаны не трусам. А вось як мне, скажыце, паступіць найлепей з гэтым юнаком бязвусым?» Як і жанчыну веру генерал, ён сходу возьме непрыступны вал. «Рабіць прарыў турэцкай абароны! Ваш полк і зараз будзе. Пойдзе з ім на прыступ заўтра і ваш друг зялёны, калі не забаіцца, а затым з зямлёй зраўнуюць Ізмаіл бароны. Ён будзе месцам голым і пустым. Галоўная мячэць таксама ў грудзі разбітых камянёў валяцца будзе. Ну што ж, сябры, са славаю наперад!» І на класічнай рускай мове зноў стаў абуджаць ён у калмыкаў верад, распраў крывавых, славы, грабяжоў.
І ўсплецены ім адмыслова нерад траплялі тут жа душы ваяроў, свяшчэнную нянавісць да паганцаў ён абудзіў у сэрцах новабранцаў. А згадаўшы генерала, тон зычлівы сказаў Сувораву брытанец так: «Мы ўдзячны, што магчымасць нам далі вы памерці заўтра першымі. Аднак я сам і сябар мой непалахлівы, што не збаіцца, думаю, а так хацелі б, ваше сиятельство, дазнацца, куды канкрэтна нам цяпер падацца. Аб тым я не падумаў сапраўды. Полк Мікалаеўскі тут недалёка, Кацкову. Праводьце спадара туды». З усмешкай генерал прышчурыў вока. «А гэты іншаземец малады, пры мне хай застаецца, хоць глыбока я спачуваю ім, але кабет адпраўце на падмогу ў лазарэт». Кабетак. Бурнае рэагаванне ён выклікаў распараджэннем злым, хаця гарэмнае іх выхаванне забараняла абурацца ім. Як не хацелася патрабаванне фельдмаршала выконваць, дзевам тым яны заплакалі, і бык вактухі ў адчаі крылы распасцерлі рукі і кінуліся раптам стрымгалоў да пары удастойнай размовы з вялікім палкаводцам, што гатоў быў пачынаць крывавы баль чарговы. О, людзі, як з-за некалькіх лісткоў, уплеценых у ваш вянок лаўровы, дашчэнту можна царствы руйнаваць, крыві і слёз потокі праліваць. Сувораў не зважаў на кроў і слёзы. Ён да ўсяго, здавалася, прывык, але ў жанчын былі такія позы, што ўрэшце рэшт расчуліўся калмык, хоць ён здзяйсняў амаль усе пагрозы, і волею ягонай востры штык прынёс ужо нямала бед мільёнам, спагада днела на чале ягоным. І ў Джонсона ён мяккім тонам, каб не сапсаваць наёмніку настрою, спытаў: «Якога чорта гэтых баб сюды вы прыцягнулі за сабою? Гарантаваць і варта не магла б бяспеку іхнюю на полі бою. Каб рызыкі пазбегнуць і пагроз, адпраўлю вашых жонак я ў абоз». «Прабачце», – запярэчыў брыт, крануты ўвагаю фельдмаршальскую, «ды яны не нашы жонкі. Я статуты не парушаю, бо не малады, сваёй сям'і не прынясём пакуты ні я, ні ён, хоць не мінём бяды, аднак няшчасця здарыцца не можа, наш вольны дух паганцаў пераможа. З турчанкамі з палону мы ідём. З наглядчыкам сваім дапамагалі яны нам уцячы, і заўтра днём, каб вы аберагаць іх загадалі, мы ўсе пагрозы веру абмінём. Мы шмат нягод з таварышам спазналі, яны ж пайшлі на мукі ў першы раз, і што немалаважна, дзеля нас». І ўсё ж даць рады не змаглі слязам знямоглыя гаротныя дзяўчаты, бо ўжо не верылі апекунам. Абянтэжыў іх і старац дзіўнаваты, які не балаваў увагай дам. Не так сур'ёзны, як прастакаваты, ён унушаў усім прысутным страх не меншы, чым султан ці падзішах. Султан, як бог, ён ззяе і цвіце, ён важнасцю нагадвае паўліна, што носіць дыядэму на хвасце. Сувораў жа нагадваў Арлікіна, як моц магла хавацца ў прастаце адзетага ў старызну паладзіна, відаць было незразумела тым зажураным турчанкам маладым. Джон Джонсон супакоіць іх узяўся, але яго заходні этыкет усходнім выхаваннем адхіляўся. Змог супакоіць маладых кабет узрушаны Жуан, які пакляўся, што пашкадуе генералітэт, калі яны не ўбачаць іх да ночы. І высохлі заплаканыя вочы. Дае надзея сілы чалавеку. Пацалаваўшыся, яны пайшлі, нагадваючы нечым іпатэку, з'яўляецца прынадай для душы непрадказальнасць вынікаў спрадвеку. І сталі ўзбройвацца таварышы, палонніц маладых, каб знішчыць горад, які ім не прынёс ні зла, ні гора. Сувораў быў не тактык, а стратэг. Ён не звяртаў увагі на дэталі. Яго ні слёзы, ні вар'яцкі смех, ні гібель арміі не засмучалі, як лёсы ова родзічаў. За грэх ён не лічыў, што гарады знішчалі, яго палкі дашчэнту без прычын. Ці ж мог стратэг пашкадаваць жанчын?
Вядома, не, бо рухаліся справы ўжо да бамбардзіроўкі, што магла стаць увертюрай аглушальнай славы. Каб артылерыя ў той час была, то быў бы бой за трою больш крывавы. Гамера ў шок смерць Гектара ўвяла. Штыкі, рэдуты, ядры і марціры спяваць маёй перашкаджаюць ліры. Гамер бяссмертны, цешацца табою і з доўгімі вушамі ўладары. Бяруць з табою людзі ў рукі зброю, якою еўрапейскія двары свабоду хочуць зруйнаваць, як трою. Ім варта зразумець, што пушкары і порах гэтага зрабіць не ў стане, яна непераможная паўстане. Да прыступу я прыступлю цяпер, у 100 разоў жахлівей ад аблогі, якую ты намаляваў, Гамер, ён будзе. І таму я дапамогі прашу цябе, спаборнічаць павер, я не магу з табой, настаўнік строгі. Ты акіян, а я малы ручай, і ўсё ж я пачынаю, выбачай. О слаўныя дэпешы Банапарта, о спісы некароткіх ахвяр, о Леонід, кім ганарыцца Спарта, бо ты вялікі воін і змагар, свой родны край абараняў упарта. О Цэзараў славуты каментар, пазычце мне хоць частку вашай славы і выведзіце з цемры да святлавы. Усё цямней, імёна ў вашых блізкі, не грэюць вашай славы прамяні сягоння моладзь, бо цяпер калыскі вырошчваюць герояў дзень пры дні, ім лашчаць слых захопленыя піскі, на плошчах ставяць іх на камяні. Аднак яны ў параўнанні з вамі з'яўляюцца не больш як мяснікамі. З наступнікамі спраў Наполеона зжыліся стужкі, медалі, чыны, так як з распусніцаю з Вавілона пурпурная парфіра. Галуны шануе паш, як веер прымадонна, швейцар, які з лампасамі штаны надзеў, сабе быць важным дазваляе, бо што такое слава не ўяўляе. Вядома, добра парасяці гэта, што нюхае паветра і імчыць хутчэй ад каравэлы і карвета па полі, і ад радасці вішчыць. Ды муза тузае між тым паэта і просіць гэту песню завяршыць. Палохаючы нацыі, гарматы ў 8-й песні грымнуць, як набаты. Вы бачыце, як уначы калоны абходзяць сцены горада, які сырым густым туманам заімглёны сціх насцярожана каля ракі, як над абсягам мокрай абалоны міргаюць рэдкіх зорак светлякі. Пякельны дым над рвамі і над валам павісне хутка змрочным пакрывалам. Я прыпынюся на адно імгненне пад асцярожны тупат цёмных мас, што пойдуць праз хвіліну ў наступленне і будуць дыхаць у апошні раз. У гучнае кашмарнае гудзенне сальюцца выгукі дзвюх вер, і раз заглушаць стогны ўсе і ўсе малітвы. Ура! Алла! І грукат страшнай бітвы. Песня 8.
Дзе гром і кроў, і там, дзе смерць і раны, не звыкла быць вам, пэўна, чытачы. І тым не менш, крывавы шлях абраны да славы большасцю людзей лічы. А мне ён музаю наканаваны, пайду і я на прыступ уначы. Вайну прыгожыць не змаглі імёны ні доблеснага Марса, ні Белоны. Да штурму рускія былі гатовы, іх доўгі строй нагадваў нечым льва, што мышцамі іграючы на ловы пусціўся раніцою з логава. Як гідра жудасная шматгаловы быў гэты леў, як толькі галава якая-небудзь з плеч яго злятала, на месцы тым другая вырастала. Гісторыя на ўсё глядзіць звысоку, а мы зірнём на ход падзей знутры, каб зразумець, ці многа маюць клёку, льючы людскую кроў валадары. Ці варта за якуюсьці валоку прыносіць д'яблу гэткія дары, лепш асушыць адну слязу, чым мора крыві праліць і ў свет прынесці гора. Таму што натуральныя салоды, хоць шмат прывабнасці ў яго красе, высокія чыны, узнагароды, нам ратнай славы бляск не прынясе. Тым болей, што збяднелыя народы аплачваюць узнагароды ўсе. Вайна не за свабоду, і геройствы ў час яе звычайныя забойствы. За славаю ваеннай наўздагон ляцяць праклёны, страшныя заўсёды, святыя Леанід і Вашынгтон, яны змагаліся ў імя свабоды сваіх народаў, і вакол імён іх зяюць арэолы. Ваяводы, захопнікі, перамогі іх хвалююць сэрцы нелюдзяў пустых. Ноч цёмная была, смугой густой, агонь гарматных стрэлаў спавіваўся, і змрочнаю дунайскаю вадой нібыта люстрам пекла адбіваўся. У параўнанні з кананадай той гром не такім бы жудасным здаваўся, ніколі навальніца сапраўды нам не прыносіла такой бяды. Калі 100 крокаў штурмавы атрад прабег ужо ў напрамку Ізмаіла, праціўнік люты выскачыў з засад, і пад нагамі рускіх захадзіла зямля, спавітая ў смурод і чад, агнямі страляніна падпаліла ваду, паветра, глебу, як вулкан, у чэрві якога чхаў тытан. Ляцеў насустрач рускаму атраду, як выклік аглушальны крык «Алла!» і заглушаў сабою кананаду, якая, не змаўкаючы, гула і спераду штурмавікоў і ззаду. Тым крыкам сатрасалася імгла над бастыёнамі і равелінам, яна вісела шэрым балдахінам. Усе гарматы, шаблі і штыкі раз'юшана ўзяліся за работу, ды смельчакоў, што ў наступ адракі ішлі, валілі кулі, як лістоту, хоць падначальваліся смельчакі Арсеньеву, герою патрыёту. Для Вордсварта дачка нябёс вайна, і сапраўды свяшчэнная яна. Дэлінь паранены ў калена быў, а ў Рышэлье, які флегітымістам прыпадабняюцца, нездарма любіў, не закрануўшы лба, свінец са свістам капелюша вверх на вылёт прабіў, і на зямлю граф не зваліўся лістам. Прах праху, некалі сказаў мудрэц, а я дадаў бы, а свінцу свінец. А ў генерала Маркава, што даў загад прыбраць Дэліня з поля бою, хоць шмат хто, акрамя яго, стагнаў, крычаў, уздрыгваў, курчыўся ад болю, прасіў вады, маліўся і канаў, ды быў не прынцам, а ўяўляў сабою салдата простага, ушчэнт бядро разбіла мусульманскае ядро. Выплёўвалі гарматы ядры, кулі, з мушкетаў сыпаліся быццам град, о людзі! Вы не раз расказы чулі, як шмат прыносяць чалавечых страт, хваробы, бедствы, голад, а пілюлі свінцовыя страшнейшыя нашмат, і найжахлівая бяда малою здаецца ў параўнанні з полем бою. Хоць устарэлі і мячы, і дзіды, убачыць наша вока можа тут у колькасці такой вялікай віды калецтву, пакаранняў і пакут, што ў ім ні спачування, ні агіды яны не выклічуць. І страшны суд такім, напэўна, жудасным не будзе, хто выжыве, тым стужачка на грудзі. І тым не менш, мы ўсё-ткі любім славу, прыемна жыць за кошт гасудара. Зямныя думкі гэтыя па праву прыходзяць да любога ваяра,
А як прыемна трапіць у актаву або ў санет паэта-песняра, і гэта дзве галоўныя прычыны, што робяцца забойцамі мужчыны. Хоць бітва не агляд, і не парад, спакойна, не зважаючы на кулі, уступіў у бой дэсантнікаў атрад. Дэсантнікі другія сіганулі крыху ніжэй праз роў і палісад. Хутчэй, чым дзеці да грудзей матулі, былі павінны, як мага скарэй, яны спыніць агонь дзвюх батарэй. Іх подзвіг увянчаны вечнай славай. Калі б начынены Везувій быў адначасова ядрамі і лавай, такога б спусташэння не зрабіў. Трэць афіцэраў той каманды бравай злы каварны вораг перабіў, што не спрыяла развіццю атакі, без паляўнічага нішто сабакі. І мой Жуан, няўрымслівы і ўпарты, рашуча кінуўся таксама ў бой. А бой сапраўдны, гэта вам не жарты, было ўцалець няпроста ў звалцы той. З 50 000 шмат хто варты элегіі ці оды як герой, але займацца гэтым я не стану, бо шкодзіць не хачу свайму раману. Хай у старых, запыленых газетах шукае састарэлы імярэк імёны слаўныя герояў гэтых, што з плоццю развіталіся навек, у рвах, у голым полі і ў барбетах. Калі імёны мёртвых і калек дэпешы не сказілі выпадкова, і гроза не перахрысцілі ў грова. Гарачы Дон Жуан і Джонсон мажны у першай са штурмуючых калон вялі з паганцамі бой рукапашны, не баючыся трапіць у палон і біць з забітымі. Як вой бясстрашны страляў і фехтаваў спацелы Дон, і занясення ў рапарт пераможны з іх заслугоўваў безаможна кожны. Да крэпасці з праломленым вуглом яны ішлі па скрывянелых целах, але што крок спыняліся агнём бесперапынным туркаў азвярэлых, нібыта пекла вогненным дажджом. Над ківерамі валанцёраў смелых было зліта, яны назад ішлі па целах раненых салдат. Быў для Жуана гэта першы бой, хаця і не падаркай трыумфальнай, а под ружжом у цемрадзі сырой ноч ён правёў. Дон з мужнасцю пахвальнай адолеў баязлівасць, і з сабой, хоць навалаччу жудаснай крухмальнай, было пакрыта неба, саўладаў, іспанец драла ад падзей не даў. Як Фрыдрых той, што быццам бумеранг знік і вярнуўся ў полі пры Мольвіцы, як паляўнічы сокал, як мустанг, што стаў стаеннікам, як маладзіцы мы людзі б'ёмся за набыты ранг, за пенсіён, за банцік у пятліцы, крывавыя пабойшчы людзей, як бойкі злых бязлітасных чарцей. Напоўнены быў малады ваяр эсенцыяй юнацтва. Як удала сказаў калісьці Эрын, антыквар сцвярджае, што на мове Ганібала пісаў і гаварыў ён, а буквар, які Дідона некалі стварала, нагадвае ірландскія. Аднак ірландцам думаць непрыстойна так. Быў гэта дух узбуджаны, дзіця паэзіі высокай, адмысловай. Ён плаваў у бурунах пачуцця, а больш дакладна ў плыні пачуццёвай. Хоць біцца ўмеў да самазабыцця ў кампаніі вясёлай і бядовай, што радасць адчувае ў час аблог і не звяртае ўвагі на спалох. Ён і кахаў, і ваяваў з няверамі, не баючыся трапіць у канфуз. Жартуючы, з чысцейшымі намерамі, хоць выраз гэты, як казырны туз, для прастытутак і для лордаў з пэрамі, чысцейшыя намеры гэта друз, якім, на жаль, брукуецца дарога, якая ў пекла нас вядзе ад Бога. Калі дарога ў пекла існуе, мне думка ў галаву прыйшла такая, то ў час апошні спляжыла яе нябожчыкаў драпежніцкая зграя, якой намераў добрых не стае, і выглядае тая маставая, напэўна, як славутая пэль-мэль, дзе што ні крок, смярдзючы бруд і прэль. Жуан пайшоў на штурм даволі смела.
Ды малады, прыгожы паладзін, як жонка юная, што аўдавела, ці мужа кінула. Такіх жанчын заўсёды шмат на свеце, зразумела. Застаўся ўрэшце рэшт зусім адзін у выніку гарачай страляніны і зноў збянтэжыўся на паўхвіліны. Таму, напэўна, гэта адбылося, што многія заснулі вечным сном, як толькі наступленне пачалося, а іншыя крутнуліся кругом, і Цэзару аднойчы давялося спыняць уцекачоў сваім шчытом, каб армію вярнуць на поле бою, ахопленую панікай сляпою. Не меў шчыта іспанец, і прытым Дон немагутным Цэзарам здаваўся ў гэты час. А хлопцам маладым, які не ведаў, за каго змагаўся, на момант ён спыніўся, а затым, як той асёл, я доўга не вагаўся, эпітэт падбіраючы цяпер за слом Аякса параўнаў Гамер. Нагадваючы упартага асла, не азірнуўшыся, што вельмі дзіўна, Дон кінуўся наперад, дзе імгла, што ўдзельнічала ў бітве той актыўна, успышкамі азорана была, іспанец малады лічыў наіўна, што ён атраду можа памагчы, які ўжо ўвесь быў знішчаны, лічы. Кудысьці знік і камандзір калоны, якую вораг сцёр з чала зямлі. Суровыя ваенныя каноны наёмнікам парушаны былі, бо прагнуў славы валанцёр зялёны. І апярэдзіў сябрукоў, калі на золку з імі кінуўся в атаку, ён прамяняў іх жыцці на табаку. Жуан адзін астаўся, гэткім чынам, як спадкаемец той, што сіратой застаўся, не зрабіўшыся мужчынам. Як пілігрым, што ўбачыў над дрыгвой блукаючы агенчык, жыў адзіным жаданнем дзёрзкі малады герой наперад рынуцца, крышыць і біць, і славу гучную сабе здабыць. З-за ўдушлівага дыму і смугі не бачыў Дон Жуан амаль нічога. Маланкі ў жылах гойсалі, мазгі ад жахаў пухлі. Дона ж маладога адтуды, дзе ярка бліскалі агні і стрэлы, чуліся вяла дарога, дзе вынаходніцтвам гуманным страх наводзіў Бэкан кемлівы манах. Да купкі смельчакоў, што засталася на гэтую хвіліну ад другой калоны генерал-маёра Ласі, урэшце рэшт прыбіўся мой герой, і як яны пачаў абстрэльваць Гласіс. Экстрактарам гераізму ў момант той быў іх атрад. Мне ж выняткі з рамана гвардейцы нагадалі нечакана. І Джонсон Брыт, што здзейсніў адступленне, пра ўцекачоў звычайна кажуць так. З'явіўся там у гэтае ж імгненне, быў сябар Дон Жуана непрастак, і хітрасцю ваеннаю знікненне сваё назваў усмешлівы мацак. Калі Жуан у бой ішоў бяздумна, то хітры Джонсон ваяваў разумна. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі.
Сказаў калісьці мудры Саламон: чым радцаў больш, тым лепей. Хоць, магчыма, сказаў хтось іншы гэта, а не ён. І сапраўды, штодня непрымірыма ў парламенце, судах да нашых дзён вядуцца спрэчкі, і моя радзіма ад калектыўнай мудрасці такой штодзённа статус павышае свой. А мужчынам колькасць радцаў гарантуе ўдачу, поспех, а прыстойнасць дам ад захаплення ў ветраных ратуе. Калі ёсць выбар, быць не можа драм, хоць іх нямала нам жыццё рыхтуе, бо ўвагі больш падводным камяням мы надаём, калі іх шмат. Мужчыны, калі іх шмат, надзейны шчыт жанчыны. Аднак патрэбнасці ў такім шчыце не мела Аделіна, што ўласціва сапраўднай дабрачыннай чыстаце. Яна была разумная на дзіва, бо прыдавала кошту прастаце і ўменню натуральна і пачціва з людзьмі сябе паводзіць, а болей чым прытворству і какетніцтвам пустым. Калі падавала знакі ўвагі яна камусьці, то яны былі прыстойныя заўсёды, і павагі да прыгажу не зменшыць не маглі. Яе добразычлівыя заўвагі і позіркі натхнёна прынялі і лорд стары, і ратнік маладжавы, знясілены цяжкай ношай славы, якая ўсё ж за рэдкім выключэннем рэч сумная ў адносінах усіх. Зірні, з якім глыбокім засмучэннем усведамляе найшчаслівы з тых, чые абліччы сонечным свячэннем нас грэлі, што цямнее слава іх, бо наплываюць ганьбавання хмары на іхнія прасветленыя твары. Была арыстакраткай Аделіна, і стрыманасцю рэдкаю сваёй перасягала нават мандарына, чыноўніка кітайскага, чыёй спакойнасці і важкая прычына не парушае, і як іншым ёй было не трэба вытрымцы вучыцца ў кітайцаў, каб дарма не гарачыцца. Так і ў Гарацыя, які назваў майстэрствам поспеху нон адмірарій. Такую ролю, а з радасцю б сыграў артыст любы, ды цяжка здзейсніць мары, калі табе Бог вытрымкі не даў, трымае вытрыманы і лепш удары, прыносіць як галовам алкаголь, энтузіязм залішні, душам боль. Прыстойная красуня ўсё ж была неабыякавай і не халоднай, хавала шмат імпэту і цяпла яна ў сваёй душы высакароднай, вулканнай лавай кроў яе цякла пад беласнежнай скурай. Толькі моднай метафоры я не хачу ўжываць, каб чытачоў сваіх не раззлаваць. Другое параўнанне пад рукою ёсць у паэта апанента мод з бутэлькаю вясёлага напою, які ператварыла стынь у лёд, і ён адною кропляю жывою пабульквае прывабна пасярод, ды п'ецца лепш, чым маладыя віны. Я параўнаю постаць Аделіны. Сканцэнтраваны спірт у кроплі той, такі асоба іншая хавае нектар пад абалонкай ледзяной, ды муза сціплая мая спявае пра тую, што маральнай чыстатой здзіўляла ўсіх, а мне дапамагае шаноўнай грамадзе ўяўленне даць, дзе лепей скарбы рэдкія шукаць. Смялей, смяльчак, халодны лёд крышы, здзяйсняй, не баючыся ганьбы мары, бо ў Індыю гарачую душы прабіцца вельмі цяжка шляхам пары. Не бойся, што цяжкія ледзішы, якія зрэй звісаюць лёс ахвяры, табе прарочаць, і хутчэй плыві ў спякотны край пад ветразем любві. І раю гэта я не навічкам, якія загінуць могуць у паходзе, а вопытным, бывалым маракам, якія знаюць толку асалодзе, пакуль не цяжка ім сваім гадам даць рады і знайсці праход у лёдзе, у плаванне пусціцца лепей ім, чым быць у часе паўтараць былым. Павінна ж неба мець свае забавы, хоць часам вельмі жорсткія яны, іх не пазбегне нават шэльма жвавы,
ды ўсё да лепшага, і вашы сны азораць скора промні вечнай славы, хоць гэтага дактрына сатаны пра два пачаткі і не гарантуе, чым веру існую кампраметуе. Зіма англійская сышла з двароў і кончылася, каб ізноў пачацца ў жніўні. Лета ж, рай для паштароў, па ўсіх дарогах зноў карэты мчацца. Што пашкадуе бедных рысакоў? Ніхто, бо чалавек, калі прызнацца, аб тым шкадуе толькі, што сыны шмат грошай выграблі з яго машны. Канчаецца ж англійская зіма ў ліпені або пазней. Памылкі ў маім сцвярджэнні, ведайце, няма. Парламент стаў барометрам, і ўхмылкі наконт ягоных пастаноў дарма. Даволі часта напаўняюць жылкі крывёй у радыкалаў на шчаках. Час сесій, каляндар і альманах. Упала ўрэшце да нуля іх ртуць, і зноў на вуліцах фургонаў многа, уздоўж карлтонскіх камяніц імкнуць карэты, брычкі лёгкія да соха. Калі ж на Ротэн-Роу вы зірнуць захочаце, то з нашых львоў нікога не ўдасца там убачыць, пэўна вам. Там летам надта сумна гандлярам. Праносяцца па пыльных маставых і кебы міма іх ва ўсе кірункі. Да сесіі наступнай твары іх выцягваюцца зноў, як іх рахункі і вэксалі для гандляроў крутых цяпер як дарагія падарункі. Іх суцяшае толькі, што яны ў рахунках указалі кошт двайны. Ды гэта драбяза. Мілорд мой едзе ў сваёй карэце і мармыша штось, спакойна дрэмлючы каля мілэдзі. Хутчэй, хутчэй, або гэй, коней. Вось усё, што чуў той, хто паблізу недзе знаходзіўся. Нібы дагнаць кагось мілорд хацеў, ён раздаваў гасцінцы ўсім конюхам і слугам пры гасцінцы. Імчыцца лорд пад фурманавы крыкі, а пакаёў каледзі з вазаком сядзяць на козлах, і паэт вялікі не змог бы шэльму апісаць пяром. Каму прыемна вёску пакідаць, калі ў адзенні лепшая адзета прырода, і ў палатах засядаць, пакуль салоўкамі не будзе спета апошняя мелодыя. Відаць, нікому з існых англічан. О, лета! Навесці да мясцін сваіх масты усім патрыётам памагаеш ты. Абраннікі усіх радасцей зямных, якіх у Англіі, напэўна, лішак, ва ўсякім разе 40 000 іх, шукаць адасабленне і зацішак сярод шматлікіх лёкаяў сваіх і ў шумнай грамадзе падняць кілішак, раз'ехаліся летнюю парой, урэшце рэшт, па Англіі старой. Лорд Генры з прыгажуняй Аделінай таксама з'ехалі ў маёнтак свой. Быў той маёнтак дзіўнаю мясцінай, з гатычнай вежаю 100-векавой, магутны дуб над кожнай дамавінай, славутых продкаў летнюю парой шумеў у ім лісцем разгалай кроны, нагадваў покліч продкаў шум ягоны. Пра іх ад'езд пісалі ўсе газеты. Нібыта не было больш важных з'яў. Шкада, што нічые аўтарытэты не пераходзяць за мяжы аб'яў, або яшчэ чагосьці ў родзе гэтым. І першы Morning Post паведамляў, што ў свой маёнтак сёння адбыла сям'я мілорда Г і лэдзі А. Пісалася в абвестцы той далей, што быццам восенню лорд паважаны прыняць і збіраецца ў сябе гасцей, сярод якіх быў герцаг Б названы, і быццам паляванне на гусей і качак у яго ўваходзіць планы, і што нібыта рускі дыпламат прыедзе ў замак, дзе жыве магнат. Які дагматам веры англіканскай не верыць нельга допісам газет. І рускі дыпламат з крывёй іспанскай займеў магчымасць, значыць, тэт-а-тэт пагутарыць з элітаю брытанскай, што з храбрасцю садзіцца за абед, як поп сказаў, і аб такіх візітах больш пішуць, чым аб колькасці забітых. Гартаючы газет пажоўклых 100, даведаўся, напрыклад, я адразу з паведамленняў на адной з палос пра ўрадавы прыём і пра паразу слэбдашскага палка, які панёс нямала страт, але які па ўказу папоўнены да колькасці былой, няма вакансіі ў ім ні адной. У замак родавы за многа міль
ад Лондона у гербавай карэце імчыцца горды лорд Амондевіль, сан лепшай рэзідэнцыі на свеце, прыдбаў той замак за гатычны стыль, былы нарманскі кляштар. Ён, каб вецер манаскія малітвы не глушыў, пабудаваны пад гарою быў. Лясы абаранялі ад атак прыроды гэты замак састарэлы. Дубы друідаў, быццам карактак, маланак яркіх адбівалі стрэлы. На ранку з-пад дубоў алень важак ад свежага паветра захмялелы са статкам выбягаў да ручая, чый плёскат шчэбетам назваў бы я. А перад замкам возера было, вялікае, праточнаю ракою асвежанае, чыстае, як шкло, яно ўзорам мудрага спакою і велічы глыбіннай быць магло. Там вадзяныя птушкі над вадою гняздзіліся, адзеннем зеляным лес прыбярэжны адбіваўся ў ім. За возерам, адзін над вадою віс густы лазняк, гуллівая рачулка сама сябе кідала смела ўніз, круціла пену і шумела гулка. Затым яна сціхала, бы капрыз дзіцяці, што крычыць, бо ў люльцы мулка, знікала між задумлівых лясоў, і колер неба адбівала зноў. Там велічная арка, ля якой валяліся пабітыя цагліны, узносілася горд над зямлёй раскошныя гатычныя руіны, якія некалі былі царквой, грувасціліся пасярод даліны, як помнікі далёкай даўніны, у сэрцах выклікалі сум яны. 12 апосталаў, выявы ў нішах, што ўпрыгожвалі фасад, змяшчаліся раней, ды час крывавы, які пазбавіў Карла ўсіх пасад, ушчэнт разбіў іх дзеля ўласнай славы. Загінула ў той лютай бойні шмат і рыцараў, якія ваявалі за тых, што так бяздарна царавалі. А маці Божая з маленькім сынам, што над святымі змешчаны былі, усё ж такі ўцалелі нейкім чынам, і на зямлю святло сваё лілі, і кланяліся людзі тым руінам, нярэдка мімаволі да зямлі. Мо гэта прымхі толькі зруйнаваны, храм унушае пачуццё пашаны. Скуголіў вецер, злосны ў дзень зімовы ў храме, дзе літанняў не было. З акна, якое рознакаляровы, нібыта серафімава крыло, вітраж прыгожыў, выляталі совы, калі згасала дзённае святло, больш не гарэлі ў храме жырандолі пад зводамі яго высокай столі. Ды часам ноччу месячнай, калі з усходу лёгкім ветрам павявала, па храме гукі дзіўныя плылі, і ціхім стогнам поўнілася зала. Адны заўсёды ўпэўнены былі ў тым, што гучанне гэтага харала ёсць рэха вадаспада, што шумеў за возерам сярод аціхлых дрэў. А другія лічаць, што як Мемнан той у сонечным Егіпце, безумоўна, там сцены храма ў цішыні начной спяваюць гэтак дзіўна і чароўна, а надзяляе здольнасцю такой іх дух руін мясцовых. Я даслоўна прывёў дзве думкі, бо калісьці сам чуў, як уночы стогне гэты храм.
Фантану, вычварнай архітэктуры знайшлося месца ў замкавым двары. Струменілі гранітныя фігуры, якіх зрабілі блазнымі майстры і размясцілі кругам на бардзюры. З ратоў сваіх ваду, што ў пухіры ператваралася ў басейне жвава і лопалася, як людская слава. Сам замак быў вялізны і стары, трапезная, яе даўгія ўслоны, каплічка, келля ў моцныя муры, крыжы і пачарнелыя іконы нагадвалі, што ты ў манастыры былым знаходзішся, хаця бароны перарабілі ўсё па-свойму ў ім, а нешта нават знішчылі зусім. Яны пакоям, галерэям, залам такую грандыёзнасць надалі, што чалавека з густам дасканалым абразіць іхнім выглядам маглі, хоць са сваім памерам небывалым для чулых тыя фетышам былі, хто думае, сустрэўшы велікана, ці ўсё ў ім між сабой дапасавана. Баронскія і графскія партрэты са сцен глядзелі в анфіладах тых, змянялі іх прыгожыя кабеты, між іх было шмат і графінь старых, чые ўпрыгожванні і амулеты сляпілі бляскам гледачоў, якіх больш вабілі партрэты сэра Лелі, якія прыгажу нямаль раздзелі. І суддзяў чэрствых, што чынілі зло, у апратках гарнастаямі падбітых, убачыць можна ў залах тых было, і святароў, даволі знакамітых, чыё святарства плёну не дало, і пракурораў грозных і сярдзітых. Калі мне быць даводзілася тут, прыгадваў я палаты зорнай суд. Былі тут палкаводцы тых вякоў, калі свінец яшчэ баяўся сталі, і тыя, што аб'ёмам парыкоў а-ля Мальбрук сучаснікаў здзіўлялі. Далей цягнуўся цэлы рад панкоў, німвродаў, што на конях гарцавалі, і твары злыя патрыётаў тых, ды месцаў не змаглі заняць сваіх. Карціны Карла Дольчы, Тыцыяна і Сальватора Розы там былі, вясёлыя амурчыкі Альбана ў добрай згодзе ў замку там жылі, засветленымі ззяннем акіяна пейзажамі, што мне дапамаглі лепш зразумець рамантыка Вернета і з палатном крывавым Спанялета. Там красаваўся відамі Ларэн, там ля карцін Рэмбранта цемра днела, а Караваджа выступаць са сцен змушаў свайго Анахарэта цела. Тэньер там вабіў весялосцю сцэн, ля іх душа адразу маладзела і падмывала кожны раз мяне чамусьці крыкнуць: «Гэй, Рэйнвейну мне!» О мой чытач, каб звацца чытачом, умець чытаць яшчэ недастаткова. Калі ты ўзяў у рукі нечы том, спачатку пачынай абавязкова і не цікаўся загадзя канцом. Калі ж пачнеш з канца, то паступова, але няўхільна рухайся назад, а то цікавага прапусціш шмат. Апісваў рэчы і былых персон, шыкоўныя партрэты так нязвязна і гэтак доўга я, што Апалон прыдзірлівы прыняў мяне за блазна, ці вырашыў, што я на аўкцыён іх выставіць хачу. А больш падрабязна апісваў зрэшты караблі Гамер, а я дык закругліўся ўжо цяпер. Настала восень, свірны і адрыны запоўнены, сустрэў гасцей лорд наш,
У лесе навакольным шмат дзічыны, прычэплены на пояс патрантаж, харты снуюць, напружвае рысіны зрок паляўнічы, поўніцца як пташ. Вось курапатка, вось рабчык шэры, не суньцеся ў гай, смерды браканьеры. Не здзівіць зборам вінаграду свет англійскі верасень. Хоць на вячэру, дарэчы, гэтак, як і на абед, там пададуць і моцную мадэру, і лёгкі недакучлівы кларэт, хаця віна брытанцы п'юць у меру. У Англіі не спее вінаград, там вінны склеп, найлепшы вертаград. Хоць у англійскай восені няма дзён ясных, як на берагах паўднёвых, пасля якіх, здаецца, ні зіма надыдзе, а пара работ вясновых, не бэсціць восень брыд сваю дарма, а золатам палеткаў вераснёвых любуецца, ці п'е паціху джын, падкідваючы вугаль у камін. Для брыта паляванне, што адхланне, ён адарвецца ад любых работ, калі пакліша рог на паляванні і засыпаць пачне ў патроны шрот. Пачуўшы брэх сабак і труп, гучанне, зрабілі б тое ж пастары і німврод. Дзікоў няма ў нас, дурняў надта многа, ды не чуваць дасюль чамусьці рога. Графіня Фіцфалк, баранеса Крэбі, Бюзі, Стіла, Леді, міс Макстей, міс Екла, міс Бамбіна, місіс Рэбі, чый муж вядомы ў свеце багацей, вядома місіс Сліп і міс Отэбі былі ў маёнтку ў якасці гасцей. Хоць Сліп глядзелася авечкай ціхай, яна была бадліваю казліхай. Шмат прадстаўніц красы і прыгажосці грамадства Англіі яшчэ тады прыехала да лорда Генры ў госці, ператварылі доўгія гады не надта белыя іх продкаў косці ў каштоўнасці ачышчанай вады, так як банкіры ў залатыя зліткі, памятыя банкноты і крэдыткі. Вышэйшы свет, великадушны вельмі, прыстойнасць знешняя яго закон. На грэшніц не вылупліваюць бельмы ні лорд, ні герцагіня, ні барон, пакуль не крыкне хтосьці «Стойце, шэльмы!», хоць у Медэі кожны свой язон. Але, на жаль, маральныя законы звычайна падабенства латарэй. Здараецца, прыстойныя мадонны жывуць з ганебнай славаю Медэй, а грубыя нахабныя матроны на небе ўдачы свецяцца ярчэй, чым Сірыус. Бяскрыўдныя насмехі і толькі выклікаюць іх уцехі. Я знаю шмат, бо і ў мяне раманы былі, ды лепш зірнём, што робіць знаць. Гасцілі ў лорда 33 брахманы, манер прыстойных, але ўсіх назваць я не магу, і будуць мной названы не самыя славутыя, відаць. Былі там вернікі і атэісты, і 3 ірландскія абсентэісты. 6-тыднёвай славай асляплёны, там бард рыфмач ля возера гуляў, а быў рытар пустабрэх, які законы ў сенаце і ў судзе абараняў. Ён, зрэшты, і для ўласнай абароны таксама толькі словы прымяняў. А быў Джон Баран, мысляр коснай языкі, і Пітер Жлукта, п'яніца вялікі. Быў герцаг де Башыр і тузін Пэраў, што значнасці падзей надало, бо за сяброў палаты ніжняй сэраў тых вока нічыё б не прыняло. Такіх высакародных кавалераў і пры вялікім Карле не было. Былі яшчэ там 6 сясцёр мянташак, якіх зусім не вабіў лёс манашак. Быў не адзін джентльмен тытулаваны сярод гасцей, быў Дэлярюс, маркіз, фартунай Францыі падараваны, і гэта быў для ўсіх гасцей сюрпрыз. Прыдумаў жартаўнік спрактыкаваны шмат новых анекдотаў і рэпрыз і цешыў імі ўсіх. Яму і госці павінаваліся, і гульні ў косці. Быў метафізік там Дубінас Дік, які любіў гультайства і вячэры. Быў матэматык сэр Уяўны Лік, жакей Скакун, што лёгка браў бар'еры. Быў пастар Радамонт, як прадстаўнік прасвяшчэннай англіканскай веры, што ненавідзеў менш грахі, чым свет, яшчэ лорд Аўгуст Фіц
Плантагенет, што не прайграў ніводнага пары, не абышлося без гвардзейца Джака з жаргона там, а быў там яшчэ стары Джек Мордзік, палкаводзец і рубака, ён янкаў менш забіў, чым з'еў 3 разы, відаць. Быў там суддзя Балака, калі тэрмін немалы даваў, падсуднаму Балака жартаваў. Людскую грамаду па меншай меры я параўнаў бы з шахматнай гульнёй. Ёсць коні, пешкі, вежы, афіцэры, ёсць каралі і каралева ў ёй. Арэна толькі большая, усе сферы нябесныя. Я музаю сваёй, як шэршань джалам, джгаць іх не жадаю. І над зямлёю матыльком лятаю. Я ледзь пры пераліку не забыў таго, каго ўслаўлялі ўсе газеты. На сесіі апошняй ён зрабіў даклад свой першы, і аратар гэты залічаны ў лік перспектыўных быў. Пустых выказванняў апалагеты расхвальвалі тады на ўсе лады яго ўсе фарысейскія хады. Аматар анекдотаў і цытат, пачуўшы крыкі «Слухайце» і «Брава», быў надта рады, што яго даклад вянчае цыцэронаўская слава. Выказванняў разумных ведаў шмат, на памяць ён. З ім гаварыць цікава і мудраму філосафу было, і тым не менш ён з'ехаў на сяло. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Людскую грамаду па меншай меры я параўнаў бы з шахматнай гульнёй. Ёсць коні, пешкі, вежы, афіцэры, ёсць каралі і каралевы ў ёй. Арэна большая толькі, усе сферы нябесныя. Я музаю сваёй, як шэршань джалам, джгаць іх не жадаю, і над зямлёю матыльком лятаю. Я ледзь пры пераліку не забыў таго, каго ўслаўлялі ўсе газеты. На сесіі апошняй ён зрабіў даклад свой першы, і аратар гэты залічаны ў лік перспектыўных быў. Пустых выказванняў апалагеты расхвальвалі тады на ўсе лады яго ўсе фарысейскія хады. Аматар анекдотаў і цытат, пачуўшы крыкі «Слухайце» і «Брава»,
Быў надта рады, што яго даклад вянчае цыцэронаўская слава. Выказвання ў разумных ведаў шмат на памяць ён. З ім гаварыць цікава і мудраму філосафу было, і тым не менш. Ён з'ехаў на сяло. Законнікі Стронгбоу і Лонгбоу, што добра выхаваныя былі і сесіі не ператваралі ў шоу, у замку ў гэты час яшчэ жылі. Лонгбоу быў ірландцам, а Стронгбоу шатландцам. Першага з іх падвялі пытанні бульбяныя, а ў другога было агульнага з катонам многа. Здаваўся першы арфаю Эола, што падпявае ўсім вятрам, на жаль. Гучаў Стронгбоу голас, як віёла, а часам як настроены раяль. Калі ў прамовах першага крамола гучала часам, то другі амаль ніколі неабдуманага слова не вымавіў услых і выпадкова. Калі хто з вас падумае цяпер, што разам цяжка быць такім персонам, скажу. Не ў модзе Конгрыў і Мальер, што захапляліся дурдомным фонам. У час цяперашні, як мадэльер аддаў і модам іншым і фасонам ён перавагу, а любы чытач ахвяра моды, так як і глядач. Хоць разнамасных дурняў, як тады шмат па зямлі, і ў нашы дні гуляе, ды з дрэва дурасці зрываць плады сягоння мода нам не дазваляе. Паверхню нерухомую вады грамадства наша зараз уяўляе, хто надта ўжо журботіцца, і той, хто сум навёў, адбіты той вадой. Як на палях Вао заруф, збіраю я на палях уласных чытачоў калоссе, малачу і напаўняю сусекі зернем ісціны, і зноў палеткі чытачом ім засяваю. Не фермер я, а зборшчык каласоў, але як Адам скажа параўнанне, такое можа зганьбаваць пісанне. Я мару, што ў паганы век саломы з іх вырасце багаты ўраджай. Кіт-кэт, салонны весялун, вядомы, прыбыў таксама ў той дзівосны край. Ягоны метад, хохмы, палідромы, прыдумвай загадзя і выдавай затрапныя экспромты тыя жарты. О, слухай, бедны цень, ты жалю варты. Па-першае, размова скіравана павінна быць у неабходны бок. А па-другое, выйграць пажадана адразу у апанентаў хоць вяршок зямлі табе. Па-трэцяе, ты рана, зрабіўшы неабдуманы наскок, прымусіш ворага ў наступленне пайсці і зноў пацерпіш паражэнне. Лорд Генры і яго красуня жонка, а былі гасцінныя гаспадары, маглі прывабіць іхняя смажонка, біфштэксы іхнія і іх сыры, і тых, каго Харона пласкадонка вязе праз ахіронскія віры, бо з той пары, як Ева яблык з'ела, уладу ежа над людзьмі займела. Зямлю, дзе многа малака і мёду, сніў шмат гадоў галодны іудзей, такую ж, як і ежа асалоду, прыносяць грошы. А большасці людзей мы вянем і старэем год ад году, ды ў золата ўлюбляемся мацней, хоць карыстаецца дарагім металам усё цяжэй з гадамі людзям сталым. А мужчыны ўсталі рана раніцой і з ружжамі пайшлі на паляванне. Яно для маладых пацешны бой або фізічнае практыкаванне, для сталых сродак барацьбы з журбой, з якой весці ў Англіі змаганні нялёгка, бо яе карэнні там, хоць назву ёй даць, не ўдалося нам. А самыя пахілыя цішком ішлі ў бібліятэку і гарталі старыя кнігі, ездзілі вярхом, партрэты ваяроў крытыкавалі, чыталі прэсу, бегалі трушком, ці на гадзіннік сумна паглядалі, чакаючы ж, калі зазвоніць звон, іх на абед штодзённа клікаў ён. Мог кожны з іх, вам гэта трэба ведаць, прачнуцца і пачаць свой туалет у час любы. Мог дзе заўгодна снедаць, мог сам з сабой застацца тэт-а-тэт, ці ўліцца ў грамаду, але абедаць збіраліся ўсе разам, бо абед на самай справе калектыўны тэрмін, прыём гасцей у вызначаны тэрмін. А дамы, а мілыя,
парфумны глянец наводзілі, прачнуўшыся, але быў не ва ўсіх іх на шчаках румянец, затым яны каталіся ў сядле, ці на тэрасе летняй новы танец развучвалі. Калі ж тануў у імгле халодны лес, аб модах размаўлялі, чыталі, пелі, ці лісты пісалі, як палюбоўнікам, так і сябрам. На небе і зямлі знайсці нічога больш цікавейшага не ўдасца вам за пісьмы дамскія. У іх так многа прызнання, уклічнікаў, размытых плям. Яны прывабяць, думаю, любога, бо ўсе яны каварней і хітрэй, чым свіст, якім валодаў Адысей. А былі ў маёнтку і більярд, і карты, былі таксама лодкі і канькі, і паказаць, на што яны ўсе варты, маглі там і зімою спрытнякі. А былі і вуды, гэта ўжо не жарты. Мяне так абураюць рыбакі, што з Сіладона Йольтана Ісака я ўбачыў з радасцю б у клюшнях рака. Увечары да він і да размоў звычайна далучаліся дуэты, у выкананні дзіўных галасоў, вясёлыя, гуллівыя куплеты, старэйшыя мянташкі пелі зноў не горш, чым прафесійныя квартэты, малыя сёстры іх на арфах гралі і білатой рук лебядзіных ззялі. А былі і танцы там па вечарах, калі мужчыны занятак Артэміды стамляў не вельмі, і яны не ў снах убачыць праглі грацыю сільфіды, калі ж мужчыны ледзьве на нагах трымаліся, і грэшныя флюіды прыгожых дам іх не маглі ўзбуджаць. У 10 роўна клаліся ўсе спаць. Палітыкі, усеўшыся ў кутку, сусветныя праблемы вырашалі, і хітруны, каб волю языку даць і экспромтамі здзівіць, чакалі хвіліны зручнай, рэдка на вяку такія выпадкі ім выпадалі, слухач неабчасаны або псіх звычайна ўдачы пазбаўляе іх. Але паводзін арыстакратычных не парушаў ніхто, бы выяўляў іх фіды з белых камянёў аўнтычных. Для сквайры уэстэрны і Соф'і стаў свет іхні невыносным. І крытычных у адрас іх я не зраблю заяў, не знойдзеш Тома Джонса ў іхнім свеце. Калонай стаў брытанец у карсеце. Настала ноч, закрыты аканіцы, не свеціцца ніводнае акно. У гэты момант поўдзень у сталіцы, а ў старадаўнім замку ўжо даўно заснулі дамы, дзевы, маладзіцы, нідзе ніякіх гукаў не чутно. Спі, кветнік руж, і пах струмень духмяны, сон робіць непатрэбнымі румяны. Песня 14. Усе высновы нашы, як дылемы, о, каб нарэшце ісцінай адной мы ўсе дуалістычныя сістэмы абверглі і на шлях адзіны той, якім калісьці праставалі ўсе мы, вярнуліся. Ды марны заклік мой, бо як Сатурн дзяцей, адна выснова другую пажырае прынцыпова. Але ў крывавай барацьбе дактрын, як павялося з даўніх пор, звычайна перамагае
не тытан, а сын, хоць перабраўшы ўсе дагматы дбайна, наўрад ці прымеш сэрцам хоць адзін, а верай не даказваецца тайна. Вядома, сэрца можа памыляцца, але нашто тады абапірацца? Не абвяргаецца нічога мною, не ўмею я сцвярджаць і праклінаць. Дасюль жыву я з вераю адною, што нарадзіліся мы, каб сканаць. Хаця і гэта можа стаць маною, бо можа эра вечнасці настаць. Смерць рэч, якая нас да слёз даводзіць, хоць трэць жыцця ў сне чалавек праводзіць. Для сейбіта сон лепшы падарунак увечары, пасля работ цяжкіх, а вечны сон чамусь за паратунак ніхто не лічыць з жыхароў зямных. Самазабойца, што з жыццём рахунак надумаў звесці, свой апошні ўздых не з аблягчэннем робіць, а са страхам, што хутка зробіцца халодным прахам. Смерць адусюль нам людзям пагражае, яна каля цябе, і тут, і там. Страх смерці нашу храбрасць нараджае, пасля чаго не страшна смерці нам. Са скал сарвацца храбрасць пабуджае ў бездань, што адкрылася вачам таго, хто на гару ўзышоў крутую і пад сабою бачыў бездань тую. Але не зробіць гэтага, вядома, ні чалавек разумны, ні вар'ят. Збялелыя ад страху нерухома над прорваю застынуць і назад адступяць, зразумеўшы падсвядома, што глузду ў іхніх дзеяннях няшмат, сваёй нязведанасцю нас глыбіні прывабліваюць так, як і вяршыні. Навошта ты ўсё гэта гаварыў? Магчыма, я пачую голас нечы. Не ведаю, бо ўсё, што я стварыў дагэтуль, недарэчы ці дарэчы, не болей чым фантазіі парыў, падмурак, на які я стаўлю рэчы звычайныя і памагаюць мне агульнасці з сюжэтам нараўне. Калі паэт сугучы выдыхае, схіляючыся над чарнавіком, саломінкаю Бэкана ўзлятае паэзія зноў над яго сталом, або, як папяровы змей махае між смерцю і жыццём сваім хвастом, мая ж лятае пузыром надзьмутым, вясёлым і забаўным шалапутам. Каб свет апісваць, зведаў дастаткова ў жыцці і ўдачы, гора я, хоць свет убачыў і не цалкам, а часткова, за страсці, занядбаўшы этыкет прынесці мне мая радня гатова шмат непрыемнасцей і розных бед, атруціўшы гаркаваю прыправай мёд, што здабыты быў маёю славай. Я разышоўся ў думках з гэтым светам, як і з другім, са светам святароў, якія пасквілем або памфлетам з набожным выглядам псуюць мне кроў. Але ўсё роўна ў тыдзень раз паэтам раблюся я. Каб тым стаміць сяброў, напоўніцу пісаў я ў маладосці, цяпер душа засумавала штосьці. Навошта я пішу? У гэтай фразе абразлівыя выпады чуваць. Кажу ў адказ, навошта ў гэткім разе гуляць у карты, выпіваць, чытаць і забывацца ў плоцевым экстазе, не для таго, каб сум свой разагнаць. Кідаю я ў натоўпы бясстрашна творы, што будзе з імі у чалавечым моры? Няважна, ці разгром, ці перамога, ці поспех незвычайны, ці канфуз мяне чакае. Я змагаўся многа і да ўсяго прывык, але саюз з натхненнем, з дапамогаю якога я зведаў ласку і багіні мус, не разарву. Няўдачамі сваімі і славай я дзяліцца буду з імі. Я з музай процьму фактаў назбіраў,
ды чытач кляне паэзію маю, таму што ён закляты вораг праўды. І часам я пытанне задаю сабе: навошта шлях такі абраў ты, ды як дагэтуль пеў, такі пяю пра ўчынкі чалавечыя і справы, не дамагаючыся лёгкай славы. Вайна, каханне, караблекрушэнне і позірк на грамадства з вышыні павінны ўсё ж прывесці ва ўзрушэнні саслоўі, што жывуць у нашы дні, а мо і будучае пакаленне. Ты ж, крытык мой, што хочаш, загарні ў мае лісткі, я крыўдаваць не стану, і ўчынак палічу твой за пашану. У гэтай песні быт людзей сановных я пішу, бо гэтай грамадзе не прысвячаў праўдзівых і змястоўных радкоў ніхто, ніколі і нідзе. А на жаль, збіранне камянёў каштоўных і манты гарнастаевых вядзе да сумнай манатоннасці, а гэта бянтэжыць і палохае паэта. Халодны і бяздушны гэты свет хавае ад людзей свае заганы. Блішчыць вяльмож адзенне, як паркет пачышчаны і палакіраваны, у іх ненатуральны этыкет, страсць штучная, прыземленыя планы, бо зробленыя на адзін капыл вяльможы гэтыя не маюць крыл. Пачуцці іхнія быстрой салдат, хаця з іх некаторыя парою вядома, як закончыцца парад, і выбягаюць радасна са строю, ды барабан вяртае іх назад. Бліскучаю феерыяй такою палюбавацца дзень яшчэ б я мог, але каб кожны дзень, памілуй Бог. Не апісаў праўдзіва наш Бамонт, ні малады паэт, ні майстра сталы. Атрымлівалі звесткі мы наконт яго жыцця праз розныя каналы, ды папаўнялі нашых ведаў фонд звычайна плёткі пра яго скандалы, якія распускаюць найчасцей, вядома ж, пакаёўка ці лакей. Цяпер інакш. Вядомыя паэты ў наш час, сябры, Бамонда неадменныя, усе яны ўпісаліся ў свет гэты больш натуральна нават, чым ваенныя, і ведаюць усе яго сакрэты. Чаму ж яны, такі ўсе сумленныя, нічога не напішуць пра яго? Бо пра яго пісаць няма чаго. Як і гісторыя масонскай ложы, якой зачытваецца франк-масон, мой сказ пра тое, як жывуць вяльможы, містычны будзе мець дыяпазон, а выгляд ідэальны і прыгожы, як пары, а не гэтак, як язон. Я судна павяду сваё да мэты, каб задаволены былі эстэты. Пасля таго, як свет наш пагубіць, ёй давялося некалі. Жанчына прывыкла забаўляцца і грашыць, і цяжка паступаць ёй іншым чынам, ёй суджана ахвярай страсці быць і нараджаць у муках, як мужчынам наканавана лёсам раніцой галіць штодзённа падбародак свой. Такое пакаранне горш, чым роды,
А што датычыцца жанчын, то нам спасцігнуць удаецца не заўсёды ўсю глыбіню трагедый іх і драм, хоць мы і голім дзеля іх бароды, уласцівы эгаізм, аднак мужам, навошта ім жаночых драм глыбіні, патрэбны жонкі ім, як гаспадыні. Нічога у гэтым кепскага няма, хоць ведае, напэўна, толькі неба, што высіцца над намі нездарма, як шмат для гэтага цярпення трэба. Ды хай жанчына скажа лепш сама, чый лёс больш вабны, Весты або Феба, і кім яна жадае стаць тайком, ці каралеваю, ці хлапчуком. Мы выйшлі з-пад спадніц усе, і марна уцячы ад іх імкнёмся, бы карась ад шчупака, бо хітра і каварна спадніц жаночых і атлас, і бязь, і шоўк, які глядзеўся элітарна ва ўсе вякі, бы коні і канавязь, каля сябе мужчынскі пол трымаюць, усё ж спадніцы сен містычны маюць. Мы прагнем з невядомасцю сустрэч, а гэтае адзенне пад сабою, як куфар з кнары дарагую рэч, што блізкай аздобай залатою, так як канверт пісьмо, як ножны меч, хавае скарб, што скрытасцю сваёю прываблівае нас. І я не мог прайсці спакойна ля жаночых ног, што зіркалі з-пад падала спадніцы ў дзень журботны, змрочны і сыры, калі сірока дзьме, а бліскавіцы азорваюць чарнелыя віры, прыемна нават постаць працаўніцы, якая завіхаецца ў двары ў простай сукні, нечакана ўбачыць і ў потай прыгажосць яе адзначыць. Пакінулі герояў мы, аднак, і гераінь сваіх у той краіне, панад якой неўладны задыяк, дзе бляску зоры гор няма ў паміне, і дзе паэт не можа аніяк на светлы лад настроіцца, пакіне яна такое ўражанне ў гасцей, які пануры злодзей багацей. Непаэтычнымі палацы сталі, а на дварэ дождж, слота і туман, сярод якіх не пішуць пастаралі, якім прыпадабніўся мой раман, ды як умовы б не перашкаджалі, я здзейсню, хоць і сапсую свой план, як над матэрыяй тварэц працуе, мой мозг над ім і упэўненасць мацуе. Аднолькава прыязным да любога саслоўя малады герой наш быў, і гэтым ён паходзіў на святога, хоць весяліцца і грашыць любіў. На судне пры двары монарха злога і ў лагеры Дон без прэтэнзій жыў і падабаўся фрэйлінам багатым, хаця не быў угоднікам і фатам. А быць трэба коннікам сапраўдным, каб, пагнаўшыся за спрытнаю лісою, з каня не ўпасці на зямлю і скап не паламаць, каб потым над табою ніхто не насміхаўся. Як караб Жуан займаўся верхавой яздою і адчуваў пад ім любы скакун, што на яго сеў вопытны драгун. Асвойваючы новую забаву, іспанец юны ўсё рабіў як след. Ён лёгка пераскочыў праз канаву, праз роў глыбокі і праз парапет, і адабрэнне заслужыў паправу, хаця згубіў хітрухі рыжый след. Ён абагнаў і егераў мясцовых, і нават зграю выжлаў адмысловых. Не падмачыў Дон юны рэпутацыі. Жуана, абступіўшы на паляне, выдатнаму наездніку ў авацыі наладзілі і сквайры, і сяляне. «Як можа прадстаўнік не нашай нацыі так паляваць?» – здзіўляліся дваране, а старшы егар з дабрадушнай мінаю назваў асобу нашу малайчынаю. Відаць, фартуна паспрыяла Дону, і ў якасці трафеяў ні шчыты, ні дзіды і ні шпагі вёз ён з гону, а пышныя лісіныя хвасты, нагадваючы іншую персону, як Честэрфілд. Ён мог задаць тады такое недарэчнае пытанне: «Хто ж пойдзе ўраз другі на паляванне?» Хаця рабіць так цяжка чалавеку, які на паляванне ўстаў зімой, раней чым певень крыкнуў кукарэку, не спаў пасля абеду мой герой. Такая якасць цэніцца спрадвеку прыгожай палавінаю людской. Жанчыны балбатлівыя на дзіва і любяць, каб іх слухалі цярпліва. А Дон у пасляабедзенных размовах любіў удзельнічаць на радасці ім. Ён глупствы заўважаў у іхніх словах, але от шэльма Адамам гаваркім ніколі не рабіў заўваг суровых, хоць у душы пасмейваўся. З такім прыгажуном і слухачом выдатным быць падабалася жанчынам знатным. А як ён танчыў! Малады іспанец па часці пантамімы англічан ва ўсім пераўзыходзіў. Кожны танец натхнёны
натхнёна, годна танчыў Дон Жуан. Ён, як балетнай школы выхаванец, не выгінаў занадта гібкі стан, а таліі партнёркі ледзь кранаўся, і ў танцы ён джентльменам заставаўся. Быў сціплы крок у рыцара майго, ён коўзаў па бліскучаму насцілу, ледзь дакранаючыся да яго, і тым нагадваў лёгкую Камілу. Меў добры густ іспанец да таго, на дзіва музыкальны слых і сілу, але нікога ёю не здзіўляў, ён балеро сабою увасабляў. Або анёла, вістуна Аўроры, што Гвідарэні ўславіла і Рым. Адон выклікаў бы зайздрасць Тэрпсіхоры і грацыі, і выглядам сваім. Такія самабытныя танцоры не могуць быць апісаны нікім, таму што ў белетрыстаў і ў паэтаў не хопіць фарбаў для такіх партрэтаў. Не дзіўна, што яго багатварылі. Цікавіў і жанчын прыстойных Дон, і тых, якія вока палажылі з другою мэтай на яго, бо ён быў не пустышкай, чтоб не гаварылі, і выглядаў як сталы Купідон. Графіня Фіцфалк не спадзеў яму, загадкава усміхнулася таму. Прываблівая носьбітка святла, бомонда самым яркім аздабленнем, бландзінка гэтая тады была, а быў яе апошнім захапленнем, магчыма, праўды ў гэтым менш, чым зла, і я пачуў пра гэта са здзіўленнем, бо плётка казытлівы ўсё ж прадмет. Тады лорд Аўгуст Фіц, Плантагенет. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Быў сціплы крок у рыцара майго, ён коўзаў па бліскучаму насцілу, ледзь дакранаючыся да яго, і тым нагадваў лёгкую Камілу. Меў добры густ іспанец да таго, а на дзіва музыкальны слых і сілу, але нікога ёю не здзіўляў, ён балеро сабой увасабляў, або анёла, вістуна Аўроры, што Гвідарэні ўславіла і Рым. Дон выклікаў бы зайздрасць Тэрпсіхоры і грацыя, і выглядам сваім.
Такія самабытныя танцоры не могуць быць апісаны нікім, таму што ў белетрыстаў і ў паэтаў не хопіць фарбаў для такіх партрэтаў. Не дзіўна, што яго багатварылі, цікавіў і жанчын прыстойных дон, і тых, якія вока палажылі з другою мэтаю на яго, бо ён быў не пустышкай, чтоб не гаварылі, і выглядаў як сталы купідон. Графіня Фіцфалк не спадзеў яму, загадкава усміхнулася таму. Прываблівая носьбітка святла, Бамонда з самым яркім аздабленнем бландзінка гэтая тады была, а быў яе апошнім захапленнем. Магчыма, праўды у гэтым менш, чым зла, і я пачуў пра гэта са здзіўленнем, або плётка казытлівы ўсё ж прадмет, тады лорд Аўгуст Фіцплантагенет. Убачыўшы яе какетаванне з Жуанам, лорд прыстойны спахмурнеў, ды намаганнем волі хваляванне пераадолеў і суцішыў гнеў, або ён на бурнае рэагаванне ніякіх праў па сутнасці не меў. Хто раўнаваць сваю каханку стане, ураз акажацца ў найгоршым стане. Флірт не ўдалося скрыць ад грамады. І хтось з жанчын з графіні насміхаўся, хтось праклінаў яе на ўсе лады, хтось мудра сумняваўся, хтось баяўся, каб не давёў флірт гэты да бяды, а хтосьці нават шчыра абураўся і часта паўтараў вышэйшы свет: «Ах, бедны Аўгуст Фіцплантагенет!» Але чамусьці гэты люд дасужы і языкаты надта не згадаў ні разу аб яе законным мужы. Ён недзе ў іншых месцах прападаў, і мо дарыў жанчынам іншым ружы, чым з жонцы повад для свавольства даў. Калі муж з жонкай не жывуць пагоду, яны лічыў разводзе без разводу. А лэдзі Аделіна, як Дыяна Эфеская, цурацца пачала графіні, спакушаўшы і Дон Жуана, бо вольнасці выносіць не магла. Яе чысцейшаму сумленню рана сяброўкаю нанесена была, хаця раней такое заляцанне ў лэдзі выклікала б спачуванне. Спагадлівасць не горш, чым падарункі. І Аделіны спачувальны ўздых бясспрэчна ўпрыгожыў бы стасункі сябровак, і тым болей маладых, як дзіўныя брусельскія карункі. Што б мы рабілі без сяброў сваіх? Хто нас бы ўцешыў словамі спагады, а каб паслухаўся маёй парады? Ты меў вялікамучанік Іоў, хоць лепей, каб надзейны друг адзіны ў чалавека быў. Аж 3 сяброў нагадваюць у цяжкія хвіліны сябры звычайна дактароў рвачоў ці дрэнных стырнавых, нібы засіны лісцё, здзімае моцны вецер іх. Зайдзіце ў бар і знойдзеце другіх. Аднак я сам не ўмею так рабіць, або не хачу нагадваць чарапаху і не жадаю, як яна, насіць цяжкую рагавую апранаху, як можна болей зведаць мне карціць, і я таму прымаю ўсё без страху, і ўрэшце рэшт у рэшата відаць, пачуцці навучуся не ўліваць. І крык савы, і ветру скавытанне на душы чуйныя наводзяць жах. Ды горш гучыць сяброўскае пытанне: «А што казаў я у маіх вушах?» Замест таго, каб выказаць жаданне хутчэй нас вывесці на верны шлях, ці вырваць з вострых кіпцюроў нудоты, сябры расказваюць нам анекдоты. А судаю сяброўкі Аделіна абмежавацца не змагла. Аднак, хаця графіні цяжкая правіна ў вяках не апраўдаецца і так, і Дон Жуана, праўда, так як сына таксама асудзіла, бо юнак безабароннейшы і прыгажэйшы быў за яе на месяц маладзейшы. Даў месяц той утойваць зрэшты ёй узросту ад высакасветскай раці было не трэба. А надта маладой яна была, як сведчаць спісы знаці, даў, паўтараю, права месяц той Жуана ёй апекаваць, як маці, хаця было далёка ёй самой тады яшчэ да рысы ракавой. А тэрмін гэты 27 гадоў, 30. Вы дзе-небудзь сустракалі, прызнайцеся, старэйшых дам і ўдоў, калі маршчыны іх не выдавалі?
О, час бязлітасны, не гань касцоў, старэнькаю касой з іржавай сталі махаеш ты апоўдні і ўначы. Спыніся, і яе хоць патачы. Да ўзросту спелага свайго тады было яшчэ далёка ад Іліні, ды ўласныя памылкі, не гады стаць вопытнай дапамаглі жанчыне. Яна сухой выходзіла з вады і не ашуквалася на мякіне, хоць ёй было, ды лепей адымі сам лічбу 6 ад 27. Прыйшла яна, як з мора Афрадыта, у свет, што вабіў пышнасцю сваёй, і 2 гады брытанская эліта дарэмна пела дыфірамбы ёй, ды ў 18, хоць ля дзевы світа багатых жаніхоў гулая крой, згадзілася стаць Еваю таксама і ашчаслівіла свайго Адама. Прайшлі з тых дзён, калі эпіталамы гучалі ў гонар іх аж 3 зімы. Ады на сумленні гэтай мілай дамы не адшукалі б усё роўна мы, як на чысцейшым мармуры ні плямы, хаця былі народжаны прамы, наследнік лорда ёю і другое дзіцё, на жаль, адразу нежывое. Ля лэдзі хмара цэлая лятала бліскучых лонданскіх жукоў начных, але каб ад Іліну джаліць, джала належнага ўсё ж не знайшлося ў іх. Мо лэдзі мець паклонніка жадала разумнага, ды не было такіх, а мо была занадта гаварлівай і засталася таму цнатлівай. Капацца ў брудзе і шукаць прычыну я не люблю, як скнар, якім няўцям, што ўжо даўно кларэту або джыну карціць глынуць па кропельцы гасцям, як пыл, што лезе ў нос, калі скаціну на пашу гоняць, так як фіміям, які прэм'еру верхняя палата курыла зноў, як оду лаўрата. Злачынец той, хто карані расліны, што пад зямлёй схаваны агаліў. Мне важна, што на ёй шмат зеляніны, і ўсё адно, з чаго расток пусціў магутны дуб. Таемныя спружыны раней бы я, магчыма, раскруціў, а зараз адаслаць да Аксенштэрна я вырашыў дапытлівых празмерна. Хацела дыпламата маладога ад непрыемнасці аберагчы красуня лэдзі, або занадта строга на кожны памылковы крок лічы глядзяць у Англіі, а Дон, нябога, не ўстоіць доўга. Падабраць ключы да сэрца юнака графіня зможа, і скончыцца ўсё дрэнна, непрыгожа. Ён малады і можа памыліцца, і быццам міласэрная сястра. Нявіннасць, як вядома, не баіцца ні свецкіх абгавораў, ні кастра. Наіўна вырашыла маладзіца, што Дон Жуана ратаваць пара. Яна яшчэ не ведала, што ўменне канцы ў ваду хаваць ад бед збавенне. Баялася красуня не скандалу сямейнага, або муж графіні быў спагадлівы, а да жончынага шалу і ні за што б яе не разлюбіў. Яна трывожылася, каб фіналу жахлівага лорд Аўгуст не ўчыніў. На палюбоўніцу сваю і Дона даўно ўжо ён паглядваў падазрона. Капрызнай і распешчанай каханкай графіня гаварлівая была. А звыш таго, каварнай інтрыганкай і злой драпежніцай яна слыла, і той, хто захапіўся англічанкай, то ў непрытомнасць падаў ад цяпла, то мёрз ад холаду. Яна іграла, як з мышкай кошка, з тым, каго абрала сваёй ахвярай. Вертарам зрабіць магла графіня юнака любога, і ад яе інтрыг абараніць хацела лэдзі Дона маладога. Лепш быць жанатым і сканаць, чым жыць. Калі на сэрцы смутак і трывога, павінен перш падумаць добра Дон, каб да яе не трапіць у палон. І лэдзі, поўная сакрэтных планаў, звярнулася да мужа, каб ён даў параду добрую, і Дон Жуана ў лёс ад сірэны злой уратаваў. Нібы прарок, а дзяржаўны дзеяч глянуў на жонку ўласную і адказаў так, як заўсёды, мудра і талкова, але яна не ўцяміла ні слова. Сказаў жа ад Іліні ён тады, што нельга ўмешвацца ў чужыя справы, што ў тым няма, як лічыць ён, бяды, што хтосьці да кагосьці больш ласкавы, што Дон, хоць і не мае барады, па сутнасці разумнік маладжавы, і што не варта тое паўтараць, што можа і адмоўны вынік даць.
Прывёўшы гэты важкі аргумент, параіў лорд не турбаваць Жуана, бо ён сапраўдны ўсё ж інтэлігент і вылечыцца позна або рана. На гэтым сказе ён зрабіў акцэнт ад страсці, што грахоўнаю названа монахамі, а дон жа не монах. Ды ўзнік пасыльны раптам у дзвярах. І сябар тайнай рады у кабінет затрыманай дэпешаю падаўся, у чаканні, што нарэшце здзівіць свет паведамленнем, як ён здагадаўся, нацыянальны выканаць бюджэт, ціт Лівій новы. Тэкст той не папаўся на вочы мне, ды я яго знайду і ў тлумачэннях цалкам прывяду. Але яшчэ з парога кабінета лорд кінуў некалькі агульных фраз, якія, як разменная манета, ужываліся чыноўнікам штораз. Зламаў пячаць сургучную пакета і каралеўскі прачытаў указ. Вярнуўся зноў і жонку маладую пацалаваў нібы сястру старую. Быў Генры горды, кемлівы, халодны, высокі, стройны, выглядаў як гном каля яго кароль. Высакародны, працэсію, вітаючую з днём народзін караля, узначаліць годны, калі я раптам стану каралём, аддам належнае яго манерам, прызначыўшы мілорда камергерам. І ўсё ж у ім чагосьці не хапала. Як дамы сведчылі, хоць важны пост яму паходжанне падаравала, хоць меў ён мужны твар і добры рост, і ў бой ішоў звычайна без забрала, прамы, нібы таполя або шост. На жаль, такія перпендыкуляры не могуць быць аб'ектам нечай мары. У іх няма іскрыначкі, якою Елена Ева Элінаў была. Заваблена са Спарты збегчы ў Трою, чым да вайны крывавай прывяла. Або здрадзіўшы славутаму герою, з пяшчотным хлопчыкам зярняты зла яна пасеяла, і помста злая ўзышла ў душы зацятай Менелая. Мне невядома, што было прычынай бязглуздай здрады цела альбо дух, бо як Тэрэсі я не быў жанчынай, складаецца каханне з частак дзвюх. Ды я не стану карыстацца спінай, якую разам прывядуць рух і пачуццёвасць, і сентыментальнасць. Такі кентаўр, паверце, нерэальнасць. Прыгожы пол, настойлівы і упарты, ён вечна штось шукае, ды ніяк не знойдзе нечага, чаго ён варты. Паволі хвалі ветру, як марак, у грозным моры кінуты без карты, нясецца ён туды, дзе як маяк, штось навісае над пустынным плёсам, а тое штось аказваецца ўцёсам. Ёсць кветка прыхамаць любві хвіліннай, якую ў садзе вырасціў Шекспір. За тое, што я рыфмаю бязвінна яе крануў, прабач мяне, кумір. Зацягнуты ракою хуткаплынна і зноў у глыбокі пачуццёвы вір. Які барвінак дзіўны паўтараю, я за Руссо і вам рабіць так раю. Стоп, эўрыка, я не магу лічыць. Каханне прыхамаццю, як не дзіўна. Наўрад захоча кожны дзень грашыць той, хто працуе многа і актыўна, за выключэннем толькі можа быць Медеі, што кахала інстынктыўна, хоць разам з арганаўтамі плыла і капітанам выбрана была. Рай прамяняў на арэллю Адам, з лісточкаў фігі сукню сшыла Ева, а навучыла, як вядома нам, іх працаваць, пазнанняў нашых дрэва, усіх людзей і асабліва дам ушчэнт разбэшчвае гультайства. Дзева, што для работы некалькі гадзін знайсці не можа, не здалее сплін. Гультайства напаўняе пустатой вышэйшы свет і катаваннем робіць хвіліну кожную ў пустэчы той, і непрыемнасцей хапіць нам собіць. Адсюль распуста і благі настрой, адсюль жаданне дам свой быт аздобіць сінечаю панчох, раманаў мар, жанчына светская, як антыквар. Але дагэтуль я не прачытаў ніводнага рамана пра раманы,
якіх на вочы ўласныя лёс даў мне шмат пабачыць. Каб верна падданы жыццёвай праўды, я павядаў пра ўсё, што бачу. Лямант несціханы падняўся б неўзабаве, і мяне абвінавацілі б усе ў мане. Таму у мяне мясцін агульных шмат, і вустрыца няшчаснаю бывае ў каханні, або жыццё праводзіць пад вадой у шкарлупе, не ўздыхае нібы манашка. А зрэшты вертаград, што пышнаю набожнасцю буяе за кляштарнай сцяною, сад, які даць можа і грахоўныя расткі. О, Вільберфорс! Ты заслужыў па праву хвалебны ход санетаў і канцон, хоць чорнаю тваю назвалі славу. Ты Афрыкі маральны Вашынгтон. Цяпер хутчэй зрабі другую справу і загані ўсіх белых у загон, бо нельга ж усяму людскому роду даваць і раўнапраўе, і свабоду. Але святую тройцу Аляксандра пляшывага спачатку адапры ў Сенегал. Туды, дзе Алеандра не ўбачыш нават, і за мілі 3, няхай агонь, як тая саламандра, глытаюць ваяўнічыя цары, бо, пэўна, не хапіла б і мільёнаў на пабудову новых павільёнаў. Надзень на свет астатні кайданы, свабоду ждай насельнікам бедлама, і дапусці да ўлады, і яны ўладарыць будуць, веру гэтаксама, як і нармальныя балбатуны. Як Архімед, каб вас упэўніць прама цяпер у тым, я спробы не зраблю, не зрушыць без апоры мне зямлю. У сэрцы лэдзі маладой каханне яшчэ не пасялілася тады, было яно ў той час, як памяшканне прасторнае і светлае, куды зайсці зрабіць баяўся намаганне і сталы зух, і вісус малады, ды даць адпор, не здолеўшы спакусе, яно ўпадзе, як дом пры землятрусе. Мілэдзі мужа ўсёй душой любіла, і гэта не гіпербала, не міф, але любіла так, нібы каціла ў гору цяжкі камень, як Сізіф. І бура б грозная не пасадзіла іх каравелу шлюбную на рыф. Наогул шлюб іх быў высакародны, спакойны, ясны, ды, на жаль, халодны. Хоць іх адна арбіта паяднала, яны не сталі зоркаю двайной. Жыццё мілэдзі з мужам працякала, як рона ў лімане. Вады сваёй яна зазёрнай не перамяшала, і светлую блакітную бруёй цякла праз возера. Яны пры гэтым не ўзростам розніліся, а імпэтам. Калі цікавіў хтосьці Аделіну, нягледзячы на стрыманасць яе, здавалася, што ўражанне плаціну яе душы захопленай прарве, і ўжо стрымаць эмоцыі ручаіну не ўдасца ёй, пакуль не пазаве ўсе сілы ўласныя да дапамогу, але ўсё ўладжвалася, дзякуй Богу. Дапамагала ёй звычайна гордасць, ці дэман той, што мае 2 імя. Калі ў героі ён жыве, то цвёрдасць, калі ж у тым каго-нібы змяя кусае лёс, то ўпартасць. Каб на годнасць праверыць казуіста, раю я вам папрасіць яго, каб неадкладна мяжу між імі ён правёў дакладна. Кабля Ватерлоо да Банапарта фартуна больш спрыяльная была, яго б упартасць не клеймілі ўпарта, яна б зрабіцца цвёрдасцю магла. Правесці рысу паміж імі варта, як і дабро абмежаваць ад зла, ды я вярнуся ўсё ж да Аделіны, таксама ў нейкім родзе гераіні. Я не кажу, што юнака нібыта кахала лэдзі, або падстаў няма, чаго хацелася ёй менавіта, яна тады не ведала сама, аб тым не гаварыла нават скрыта яшчэ гасцей дасужая гурма. Мілэдзі ратавала чалавека, якому пагражала небяспека. Красуня міласэрная была, або лічыла, гэта больш дакладна, сябе сяброўкай рускага пасла, і з ім сабе дазволіць безаглядна пацалавацца нават не магла, як немка ці францужанка. Зларадна не трэба пасміхацца без прычын, іх сувязь быццам дружба 2 мужчын.
Вядома, розных полаў тайны ўплыў не мог на іх сяброўстве не адбіцца, ды гэты ўплыў такі бязвінны быў, што ў чысціні іх зносіну сумніцца не мог ніхто. Калі страсцей парыў жанчыну не прымусіў распаліцца, то за яе не зможаце знайсці вы, сябра, больш надзейнага ў жыцці. Нясе ў сабе любоў зародак здрады, і быць інакш не можа. Чым ярчэй і палымяней свецяцца пагляды ў закаханых, тым яны хутчэй патухнуць. А зарае далягляды нядоўга бліскавіцца карацей. Не можа страсць быць бляклай і нятленнай, а толькі асляпляльнай і імгненнай. Нібыта захапляльная ігра страсці завалодала і Саламонам, зрабіўшы наймудрэйшага цара няшчасным палюбоўнікам, буфонам. Тут пару слоў пра шлюб сказаць пара. Я паважаю шлюб, хаця палонам бязрадасным лічыў яго, аднак муж страснай жонкі двойчы не барак. Але жанчыны могуць быць сябрамі, здараецца ў жыцці так сапраўды, якія вечна застаюцца з намі, нягледзячы на плёткі і суды. Калі нас ядавітымі зубамі кусаюць злыя змеі грамады, такая вернасць у гады выгнання каштуе палымянага кахання. Сябрамі Дон і Адэліна сталі, але ці гэтак прыгажун Жуан з прывабнаю мілэдзі сябравалі? Дазнаецеся вы, калі раман не адкладзеце ў бок. Я ўсе дэталі адносін іхніх выкладу і ўзман вас не ўвяду, каб захаваць інтрыгу ў бок сваю сам адкладу я кнігу. Гуляў па лесе з ёю, ці катаў яе ў калясцы юны рыцар гэты, ці Дон Кіхота разам з ёй чытаў, або праглядваў свежыя газеты. Усё гэта тэмы будучых актаў і песень тых, што потым будуць спеты. Я ўсё ў іх падрабязна раскажу, і мне ўласцівы талент пакажу. Сур'ёзным буду я у наступнай дзеі, таму прашу пакорна чытачоў не забягаць наперад і падзеі не апярэджваць, каб ганебных слоў не выказаць дарэмна добрай феі і маладзейшы музее сяброў. Была дагэтуль, прызнаюся шчыра, як фарс мая эпічная сатыра. Падзеі ўсе вялікія справы ўзнікаюць часта з дробязных прычын. Мой лёс уласны прыклад найяскравы. Страсць, што прыводзіць дам, як і мужчын да гібелі, унушыў мне нецікавы і найнікчэмны выпадак адзін. Гатоў трымаць пары аж да мільярда, вам не ўгадаць, што ўсё пайшло з більярда. Хоць гэта дзіўна, праўда, ды праўдзіва глядзіць на праўду з недаверам свет. О, каб нарэшце адбылося дзіва, і як Калумб, празаік ці паэт давёў да запаветнага заліва праўдзівасці і шчырасці карвет і паказаў бы нашых антыподаў, дык сэрцамі свет іншы б завалодаў. У душах чалавечых фальшу горы і эгаізму полюсныя льды, бясплодныя пустыні і пячоры вялікія адкрыліся б тады, у антрапафагаў сэры і сеньоры ператварыліся бы назаўжды, патухла б слава Цэзара, якога хвалілі лжэгісторыкі за многа. Песня 15.
Ах, памяць, памяць, гэта проста жах. Я забываю, што сказаць жадаю. І тым не меней, што ў маіх радках усё дарэчы будзе, абяцаю. Жыццё, выклічнікі, то ох, то ах, то о, то ого-го я паўтараю. А зараз я ўжыву выклічнік тфу, ён мне паможа завяршыць страфу. Калі ўсё падагуліць, то любы выклічнік — гэта сімвал хвалявання і значыць антытэза той журбы, якая захлынула нас да звання. Уздыхі, стогны, позіхі, нібы паверхня акіяна існавання. Усё, што вока ўбачыць не магло, убачыць хваляванне мне дало. Нястрымны гнеў, нястрыманыя ласкі намнога лепш, чым затрыманы ўздых. І тым не меней чалавек без маскі рэліктам стаў. Сярод людзей жывых няма такіх, што могуць без апаскі сказаць усё, што думаюць услых. У сэрцах пасялілася прытворства. Не абурае нас і рызанёрства. А хто не згадвае сягоння з нас памылкі страсці ў маладыя леты? Пахілыя балваны іншы раз хвалююцца, як юныя паэты. Хаця здаецца, што прыйшоў іх час павольна плыць па хвалях ціхай леты. У рубінавых фужэрах не віно, асадак горкі пакрывае дно. А зараз пра каханне. О, каханне, цябе ўслаўляць заўсёды я гатоў. І ўсё-ткі лепей я зраблю вяртанне да мілай лэдзі Аделіны зноў. Яе імя, як раўчука журчанне, нібыта ціхі шоргат чаратоў і шум лясны, і плёск азёрных плёсаў. Дарэчы, рэха музыкі нябёсаў. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі.
Ах, памяць, памяць, гэта проста жах. Я забываю, што сказаць жадаю. І тым не меней, што ў маіх радках усё дарэчы будзе, абяцаю. Жыццё, выклічнікі, то ох, то ах, то о, то ого-го я паўтараю. А зараз я ўжыву выклічнік, тфу, ён мне паможа завяршыць страфу. Калі ўсё падагуліць, то любы выклічнік гэта сімвал хвалявання. І значыць антытэза той журбы, якая захлынула нас да звання. Уздыхі, стогны, позіхі, нібы паверхня акіяна існавання. Усё, што вока ўбачыць не магло, убачыць хваляванне мне дало. Нястрымны гнеў, нястрыманыя ласкі намнога лепш, чым затрыманы ўздых. І тым не меней чалавек без маскі рэліктам стаў. Сярод людзей жывых няма такіх, што могуць без апаскі сказаць усё, што думаюць. Услых, у сэрцах пасялілася прытворства, не абурае нас і рызанёрства. А хто не згадвае сягоння з нас памылкі страсці ў маладыя леты, пахілыя балваны іншы раз хвалююцца, як юныя паэты, хаця здаецца, што прыйшоў іх час павольна плыць па хвалях ціхай леты. У рубінавых фужэрах не віно, асадак горкі пакрывае дно. А зараз пра каханне. О, каханне, цябе ўслаўляць заўсёды я гатоў. І ўсё-ткі лепей я зраблю вяртанне да мілай лэдзі Адэліны зноў. Яе імя, як раўчука журчанне, нібыта ціхі шоргат чаратоў, і шум лясны, і пляск азёрных плёсаў, дарэчы, рэха музыкі нябёсаў. А была павагі, вартая яна, ды як жанчыны ўсе рызыкавала стаць выпітай бутэлькаю віна. Мне вобраз гэты муза падказала, і што сказаў я так, яе віна, хаця з віном агульнага нямала ёсць у жанчын. Псуецца і віно, калі такое ж лёгкае яно. З віном, якое зроблена было з грон вінаградных лепшага адбору, я б лэдзі параўнаў. Яе чало не саступала бляскам луідору, доўг спаганяць сумленне б не дало з красуні той прыродзе крэдытору, што не плацежаздольных даўжнікоў не меў, як ведама, спакон вякоў. О, смерць, як крэдытор ты самы строгі, нахабны, неадступны і круты, давесці да адчаю і знямогі любога даўжніка твой доўг святы. Хаця спачатку абіваць парогі дзябёлых даўжнікоў баішся ты, умееш так да нас ты прычапіцца, што чэкам ад цябе не адкупіцца. Няўжо табе, абжора, не шкада надзвычай рэдкай сёння прыгажосці? Ці гэткая ўжо страшная бяда, што незнарок са шляху збіўся хтосьці, табе ж належыць нацый чарада, а ты не ўмерыш усё роўна злосці. Герояў колькі хочаш пажырай, але слабых жанчын не забірай. Красуня Адэліна, асабліва ў хвіліны закаханасці, была наіўнай, прастадушнаю на дзіва, хоць хутка закахацца не магла і несла крыж мілэдзі ганарліва, і не аднойчы сэрца аддала рашуча, без працяглага вагання пачуццям, што дастойны спачування. Былі вядомы лэдзі эпізоды даволі многія з жыцця пасла, таму што змоўчаць пра яго прыгоды хадзячая газета не магла, але чамусьці ставяцца заўсёды жанчыны да такіх грахоў паблажліва. Аднак і Дон Жуан змяніўся, у Алківіяда ён ператварыўся. Хаця і не стараўся ён, як фат, эфектным быць, хоць модным купідонам не рысаваўся, а яго пагляд не гаварыў ні дзевам, ні мадоннам. Абараняйцеся, быў дыпламат прывабным, і таму, напэўна, донам, які не захапляў нікога сам, магла любая захапіцца з дам.
як жорстка памыляюцца жуіры, калі шукаюць шлях да сэрцаў іх другія, выбраўшы арыенціры. Дон не любіў падвохаў, ні інтрыг, ягоны голас быў заўсёды шчыры, а голас непанманлівы з усіх, старэл д'ябальскіх, як вызначана мною, з'яўляецца вастрэйшаю стралою. А быў Дон Жуан пяшчотны ад прыроды. Яго пагляд, хоць і не баязлівы, упэўніваў, што ён нікому шкоды зрабіць не можа. Добры, незласлівы, ён не патрабаваў узнагароды за ветлівасць сваю і быў шчаслівы сваёю сціпласцю. Характар гэты іспанца хутка набліжаў да мэты. Спакойны, стрыманы, адукаваны, ён у грамадстве бачыў шмат заган. Ды выкрываць грамадскія заганы ні ў якім разе не хацеў Жуан. Быў з гордым Дон перакананы, што ён і сам далёка не прафан, і знаць даваў паглядамі сваімі, што ён прывык нароўні быць з усімі. Так мой герой з мужчынамі трымаўся. А што датычыцца жанчын, то ім, уражлівым і палкім, Дон здаваўся не тым, кім быў ён, а такім, якім жаночым уяўленнем маляваўся, магчыма, што каханкам трапяткім, а можа, добрым і пяшчотным лелем, а Бог ператвораны так Рафаэлем. Была не вельмі добрым знатаком характараў красуня Аделіна, і добрая лічыла зло добром. Нявопытнасць, вось нашых бед прычына. Як можа той лічыцца мудрацом, хто павучае нас, хоць палавіна людзей не можа зразумець яго? Вар'яцтва шмат у мудраца таго. Маё ж апавяданне, гамана бязладная, сярод жыцця на горцы стаю і не звяртаю увагі на здзяйсненні, як другія вершатворцы. Жыцця фактура з горкі мне відна, і словы льюцца быццам прыгаворцы з сустрэчнымі людзьмі, калі пяшком гуляю ці катаюся вярхом. Мець, пэўна, трэба талент асаблівы, каб гэткім чынам словы рыфмаваць. Ва ўсякім разе, хоць я балбатлівы, вам у маіх радках не адшукаць ліслівай інтанацыі. Калі вы пачнеце метад мой рэвізаваць, любы таленавіты літаратар у нейкім сэнсе ўсё ж імправізатар. Лічу, што сіла, а не слабасць гэта, бо сціпласць лепш ад гордасці любой. Ды час, відаць, вяртацца да сюжэта, а то паэма гэтая даўгой занадта будзе. Каб маёй мэтай было жаданне дагадзіць слабой і драхлай тыраніі, я бясспрэчна свой твор бы не расцягваў недарэчна. Не падхалім я і не прыхвасцень, таму прымаю бок слабых заўсёды. Калі б сабакі свой займелі дзень, а ўладныя душыцелі свабоды ва ўсёй вялікасці сышлі б у цень, я смяяў бы іх з такой нагоды, каб ультрарраялістам стаць затым, хоць тыраніі не цярплю ні ў чым. Як я казаў, рэч добрая сям'я, і каб не ўспамінаў свой шлюб са страхам, прыстойным мужам мог зрабіцца я, хоць мог бы стаць, напэўна, і манахам, каб халаднейшы быў хоць удвая, а каб не захацеў адзіным махам забараніць мне бардам быць той-сёй, не стаў бы я пісаць аповед свой. Ды ёсць, што ёсць. Пра рыцараў і дам, вядомых мне, мая спявае ліра. Каб так спяваць, здаецца, пэўна, вам не трэба крыл тытана, са стагіра ці лонгіна, ды я, як чуў я сам, і ў чым адразу прызнаюся шчыра, нялёгка штучных персаналей раць, у натуральных фарбах маляваць. Былі ўсе людзі розныя калісьці, і мелі нораў свой, цяпер яны аднолькава стрыгуцца ўжо ў калысцы, як у атары тыя бараны. У апісанні іх няма карысці, бо звычкі і манеры ў іх адны, і, можа, лепей метад парадыйны пры апісанні іх, чым традыцыйны. Наперад, муза, пырхай, раслятаць яшчэ не навучылася высока, дасціпнай будь, але і нагадаць дзяржаўнага гаваруна прарока не бойся часам. Можна адкрываць Амерыку і заплываць далёка ў мізэрнай брыганціне, як Калумб. Ад мэты не ўхіліся ні на румб.
святая, с незаплямленным сумленнем и верная абраннику свайму глядела Аделіна з захапленнем на Дона юнага, відаць таму, што ён здаваўся ёй увасабленнем нявіннасці. Дапамагчы яму ўратаваць сваю душу і цела мілэдзі маладой тады карцела. Як людзі, што даюць парады дарам і шчыра вераць у карыснасць іх, парады па кішэні нават з кнарам, бо ўдзячнасць кошт не з самых дарагіх. Яна хлапчыне з мілавідным тварам сказала вечарам, што як жаніх ён прыгажуням незамужнім сніцца і што яму прыйшла пара жаніцца. Жуан прызнаўся ёй чыстасардэчна, што ён шануе шлюб і халастым ні ў якім разе жыць не хоча вечна, ды змушаны становішчам сваім быць стрыманым, бо надта небяспечна руку прапанаваць жанчынам тым, з якімі б ён звязаць жыццё згадзіўся, ніводнай з дзеў Жуан не захапіўся. Зрабіўшы ўласны выбар, маладзіцы бяруцца сватаць родзічаў сваіх, а размясціўшы іх, як на паліцы, тамы прыгожых, нечытаных кніг, збіраюць быццам жмінды завушніцы і персцені ў круг сямейны ўсіх знаёмых, што пад рукі пападуцца і ад спакус тым самым берагуцца. Няма ніводнай дабрачыннай дамы, за выключэннем, можа, толькі дзеў, у галаве якой бы гэткі самы план шлюбны ў гэты момант не сядзеў, пабудаваны па законах драмы, які Арыстоцель зразумеў, хоць планам гэтым назву драм далі мы, яны ўсе меладрамы, пантамімы. Ёсць на прыкмеце ў добрых дам заўсёды, у чым хачу я ўпэўніць чытача, Джон або Джордж, з якімі знікнуць роды пры іх бяздзетнасці, бо апрача іх больш няма сыноў у ваяводы былога і ў старога багача, а ў звадыяшак спрытных ёсць нявесты, з якіх любая прыгажэй ад весты. Беспамылкова выберуць яны для аднаго наследніка багачку, красуню з целам рэдкай белізны, для гэтага, а для таго спявачку, якая мае вартасці адны, а для кагосьці фею паслугачку маўклівую, якой няма цаны, любая імі выбраная жонка, сама, як той пасаг, сама скарбонка. Здзівіў усіх нас раб сваёй калоніяй, якая нараджае менш ратоў, чым можа пракарміць. Яна гармоніяй названа, хоць я называць гатоў яе, а так толькі з горкаю іроніяй. Хоць смакаванне слодачных пладоў у раі тым і не забараняецца, затое шлюб у ім не дазваляецца. Са шлюбу ці з гармоніяй пакпіць, развёўшы іх раб, захацеў магчыма, хоць паасобку я іх уявіць і не магу. І ўсё ж ён малайчына, не можа секты гэткай утварыць, на жаль, мая распусная айчына, быў задаволены б я цалкам, каб назваў інакш сваю суполку раб. Я ўжо даўно адэпт яго вучэння, ён супрацьлегласць збэшчаных матрон, якія ўзводзяць прагу размнажэння ў нас, мальтусу насуперак, на трон, яна прычына перанасялення Брытаніі, і кожны наш катон ламае галаву, як эміграцыю прадухіліць і не разбэсціць нацыю. Упэўнена, я не скажу бадай, што Аделіна Мальтуса чытала, хоць запаведдзю 11 вучэнне нашага прарока стала, ці ты яго прымай, ці не прымай, а будь халастым, калі прыбытку мала, гаворыць Мальтус, толькі хто ў разлік, калі кахае, гэта браць прывык. Быў капітал апірышчам надзейным, і гэта лэдзі ведала, відаць, для жаніха, каб у жыцці сямейным Дон пацярпеў фіяска, галадаць не стаў бы ён. Напісана гальбейнам карціна «Скокі смерці», перадаць яна нюансы скокаў шлюбных можа, хоць так магчыма, гаварыць нягожа. Мілэдзі вырашыла канчаткова, што ўрэшце рэшт ажэніцца Жуан. Міс Брык, міс Крык, міс Кніга, міс Абнова, міс Каштарыс, міс Бланкі, міс Гурман былі ў Мілэдзі пад рукой. Фартова жыў з кожнай бы пасол-палітыкан і ззяў бы кожны дзень, як імяніннік, ішло б жыццё Жуана, як гадзіннік. Была яшчэ ў Мілэдзі маладой міс Ціхая Балота,
под рукамі. Яна была адзінаю дачкой, і жаніхам здавалася вяршкамі тады, як сумесь малака з вадой яна ўяўляла. Праўда, жаніхамі сур'ёзна ўлічвацца не можа гэта, шлюб як-ніяк малочная дыета. Была міс Бот, што стужкаю блакітнай, яркай зоркай трызняла ўвесь час, хоць мара аказалася нязбытнай, бо вельмі мала герцага ў нас. А можа, міс была не надта спрытнай, што герцаг ёй не трапіў пад абцас, а чым выходзіць замуж за прыдурка, лепш аблапошыць рускага ці турка. Я ўсіх нявест прыгадваць без патрэбы не буду, каб чытачак не злаваць, хоць глянулася мне Аўрора Рэбі, якая толькі пачынала ззяць Венераю на досвіткавым небе, хоць не магло яно адлюстраваць прывабнасць ружы, што не расквітнела, ды ўжо даволі ярка палымнела. Багатаю і знатнай сіратой яна жыла у апекуноў, і вочы красуні безвыходнаю журбой туманіліся часта па-дзявочы. Кроў не вада, палатай залатой аздобіць немагчыма сум сірочы, калі дамашні дарагі ачах ужо з бацькамі нашымі ачах. Дзіцё на выгляд, як і па гадах, яна была дарослая вачыма. Не мог спакойна і стары манах прайсці ля юнай прыгажуні міма, бо сумны бляск у маладых вачах яму нагадваў позірк Серафіма, які стаіць каля варот у раі і прапускае душы ў дзіўны край. Хаця квітне ўжо не ў поўнай меры каталіцызм, міс гэтая была прыхільніцаю каталіцкай веры і з сэрца добрае ёй аддала. Яе славутых продкаў нават пэры прывечвалі, і Рэбі не магла ні ў якім разе іхняй веры здрадзіць, міс ад яе ніхто б не змог адвадзіць. Яна, здаецца, ведаць не жадала свет, абсалютна невядомы ёй, і быццам тая кветка расцвітала сам-насам з адзінотаю сваёй. Яе душа ў завоблаччы лятала і наталяла смагу вышынёй, што для істоты маладой пахвальна і ў нейкім сэнсе нават знамянальна. Каля 16 было ёй 10, і мо таму ў свой патаемны спіс забыла лэдзі Аделіна ўнесці імя цнатлівай і прыгожай міс, хоць халасцяк любы такой нявесце аддаў бы перавагу, і маркіз, які хацеў сябе хутчэй удвоіць, яе стараўся увагай удастоіць. Той пропуск, як адсутнасць бюста Брута ў працэсіі Тыберыя, дзівіў, і Дон з усмешкай, хоць і надта крута сваё здзіўленне лэдзі прад'явіў. Твар Аделіны не сказіла смута, а толькі гнеў упарты рот скрывіў, і ўзрушаны Жуан пачуў: «Аўрора халодная, маўклівая прытвора». Але Жуан заўважыў, што Аўрора, як каталічка, болей для яго, як жонка, падыходзіць. А будзе гора, калі ад сына блуднага свайго, так як матуля, так і папа скора адвернуцца, і нават больш таго, ды Аделіна глянула сурова і паўтарыла довад слова ў слова. Чаму ж было ёй гэтак не зрабіць? Любы разумны довад горш не стане, калі яго, як лэдзі, паўтарыць. Калі ж ён замяшаны на падмане, яго як колу глебу трэба ўбіць у апанента. На палітыкане, што славіцца бязмежнай дуратой, лепш выпрабоўваць метад лэдзі той. Чаму ж так ставілася прадузята мілэдзі да істоты маладой, якая мела вартасць і багата, была прыгожай і амаль святой, тым больш, што лэдзі шанавала свята такія ж якасці ў сабе самой? Вось мой адказ. Жаночыя капрызы падносяць нам і большыя сюрпрызы. Не падабалася ў ёй Аделіне, напэўна, раўнадушша да ўсяго. Чым жыць даводзіцца любой жанчыне? Да светскай мітусні і да таго, як на яе свой позірк герцаг кіне, а прыніжэнне гонару твайго кім-небудзь горш ад здзеклівых іроній, так прыніжаўся Цэзарам Антоній. Не зайздрасць лэдзі добрую гняла, зайздросціць гордасць ёй не дазваляла, і пагарджаць Аўрорай не магла яна, бо дзева юная ўяўляла сабою плод любові, а не зла. І ўрэшце рэшт яна не раўнавала, але ці варта давярацца нам, яе душы блукаючым агням? Аб тым, што лэдзі Аделіна косці
перамывае ўжо даўно сваёй, напэўна, самай далікатнай госці не ведала Аўрора. І бруёй чысцюткай у патоку маладосці і вартасці паблісквала. Каб ёй пра гэта ўсё вядома раптам стала, яна ўсміхнулася б і прамаўчала. Спыняла на мілэдзі позірк мілы Аўрора, як на светлячку якім, каб глянуць праз імгненні на свяцілы, што зяюць ярка ў мораку начным. Яна не мела здольнасці сівілы, і дон яе не захапіў нічым, хаця гарэў ярчэй ад метэора, не давярала знешнасці Аўрора. Быў д'яблам-спакушальнікам Жуан, яго імпэт прыпадабніўся сплаву нядрэнных якасцей і тых заган, што асляпляюць і прыносяць славу. На лонданцаў такіх і парыжан жаночы пол наладжвае аблаву, але Аўрора пры сустрэчы з ім халоднай заставалася зусім. Не ведаў ён характараў такіх. Яго гайдэ, яго астравіцянка, узгадаваная ля хваль марскіх, была надзіва страсная каханка, ядналі шчырасць і прывабнасць іх, але дачкой прыроды гараджанка быць не магла. Адна цвела бы квет, другая бліскала, як самацвет. Якое ўсё-ткі параўнанне змог прыдумаць я, і мне таму ахвота зноў пратрубіць у мой ваенны рог, як сябар Скот сказаў. А лепш ад Скота ніхто не маляваў рабоў нябог і хрысціянскіх рыцараў. Блазнота ў параўнанні з ім любы кумір, вядома, не Вальтэр і не Шекспір. На абалонцы чалавецтва зноў наігрываць я, значыць, пачынаю. Ці задаволіць твор мой чытачоў не ведаю і ведаць не жадаю. Хоць ворагаў не меней, чым сяброў, у выніку, вядома, я прыдбаю. Апісваю я без аглядкі свет і веру, што нядрэнны я паэт. Нараду бурную, якую Дон праводзіў з лэдзі, як усе нарады, перапыніў той серабрысты звон, які пачуць былі ўсе госці рады, бо да абеду рыхтавацца ён іх заклікаў. Абеды ж як парады каштоўнасцей і убораў для жанчын, як бой пацешны з ежай для мужчын. Стол, поле бою, блюды, як шчыты, нажы з відэльцамі, прадметы зброі, Гамер. Хто зараз рызыкне, як ты, апісваць падрабязна, чым героі сягоння набіваюць жываты? О, біфштэксы, соусы, супы, напоі, складаней, чым рэцэпты дактароў, знахарак, куртызанак, ведзьмароў. Хутчэй закончыць я абед хачу, іначай будуць чытачы злавацца. І я, каб спадабацца чытачу, не буду ў падрабязнасці ўдавацца. Хоць я гурман, але трыбухачу не хоча мой радок прыпадабняцца, бо ён павінен чытачоў карміць, каб раптам іхні дух не прытаміць. Складанейшы працэс, сервіраванне, яго асвоіць дадзена не ўсім. Калі ж яшчэ ўлічыць, што страваванне нярэдка можа пагаршацца ім, не здзівішся і ты, што гатаванне ў самых нескладаных страў, якім заняцца змусіла жыццё Адама, навукаю зрабілася таксама. Хадзілі сківіцы, хрусталь звінеў, былі ўсе задаволены абедам. Прыдзірлівы гурман са смакам еў прыправы і не размаўляў з суседам, а юнакі займалі юных дзеў, і тыя балбатлівым неўвярэдам з прыязнасцю усміхаліся ў адказ. Жанчыны мала елі ў гэты раз. Плады і іншыя плады прыроды не толькі развіваюць смак і густ, але прыносяць людзям шмат і шкоды, больш гучным робячы каленны хруст. Падагры беражыцеся заўсёды, бо і прыстойны чалавек і хлюст хварэць каварнаю падаграй можа, абарані нас ад напасцей, Божа. Ды не згадаць пры пераліку страў не мог я аб сябрах віна, маслінах,
бо за салода іх я абгрызаў у Луке, у Мадрыдзе і ў Афінах, еў з хлебам іх я на абрусах страў, і на паветры свежым, на вяршынях гамета суне, як дыяген, ягонай бочкі я абарыген. Як грымнуў звон, мінула паўгадзіны, і за сталом абедзеным вакол вялізнай груды мяса і дзічыны, якая прагінала важкі стол, расселіся мужчыны і жанчыны, як гэта прадугледжваў пратакол. Не ведаю, на шчасце ці на гора, ды побач з развярэджаным паслом сядзелі Аделіна і Аўрора ў той вечар за абедзеным сталом, і выглядаў Жуан не так бадзёра, бо ў сэрцы юным адчуваў надлом. З пасла вачэй мілэдзі не спускала, і нешта ў позірку яго шукала. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Складанейшы працэс сервіравання, яго асвоіць дадзена не ўсім. Калі ж яшчэ ўлічыць, што страваванне нярэдка можа пагаршацца ім, не здзівішся і ты, што гатаванне і з самых нескладаных страў, якім заняцца змусіла жыццё Адама, навукаю зрабілася таксама. Хадзілі сківіцы, хрусталь звінеў, былі ўсе задаволены абедам, прыдзірлівы гурман са смакам еў прыправы і не размаўляў суседам, а юнакі займалі юных дзеў, і тыя балбатлівым няўвярэдам з прыязнасцю усміхаліся ў адказ, а жанчыны мала елі ў гэты раз.
Пора, аднак, падводзіць рэзюмэ. Працягваць я не буду апісанне дзічыны ўсёй сальмі і кансамэ, бо толькі дзеля рыфмы упамінанне зрабіць іх назваў давялося мне. Я не дазволю сапсаваць гучанне сваіх, хоць і абжорлівых актаў, і апісаннем іншых смачных страў. Плады і іншыя плады прыроды не толькі развіваюць смак і густ, але прыносяць людзям шмат і шкоды, і больш гучным робячы каленны хруст. Падагры беражыцеся заўсёды, бо і прыстойны чалавек, і хлюст хварэць каварнаю падаграй можа, абарані нас ад напасці, Божа. Ды не згадаць, пры пераліку страў не мог я аб сябрах віна, маслінах, бо за салодай іх я абгрызаў у Луке, у Мадрыдзе і ў Афінах, еў з хлебам іх я на абрусах страў, і на паветры свежым, на вяршынях гамета суніі, як дыяген, ягонай бочкі я абарыен. Як грымнуў звон, мінула паўгадзіны, і за сталом абедзеным вакол вялізнай груды мяса і дзічыны, якая прагінала важкі стол, расселіся мужчыны і жанчыны, як гэта прадугледжваў пратакол. Не ведаю, на шчасце ці на гора, ады побач з развярэджаным паслом сядзелі Аделіна і Аўрора у той вечар за абедзеным сталом, і выглядаў Жуан не так бадзёра, бо ў сэрцы юным адчуваў надлом, з пасла вачэй мілэдзі не спускала і нешта ў позірку яго шукала. Здаецца мне, што нашы сітавіны цялесныя і вочы маюць слых. Ва ўсякім разе чуйныя жанчыны яшчэ шмат чым апроч вачэй сваіх пачуць умеюць свежыя навіны, так як і музыку сфер незямных. А звадыяшкі умеюць чуць размовы, у якіх адсутнічаюць нават словы. Аўрора з выглядам халаднаватым і грэблівым сядзела за сталом, нібыта пагарджала дыпламатам, які прыбыў у Англію паслом, і хоць не быў іспанец горды фатам, не мог ён заставацца караблём, заціснутымі льдамі ў акіяне, і вастраслоў прачнуўся ў Дон Жуане. На пусцякі вясёлыя ў адказ Жуан атрымліваў адны абрыўкі даволі цьмяных, невыразных фраз. Аўрора абыякава з-пад грыўкі глядзела ў бок яго, і хоць бы раз заззяла ўсмешка ў позірку цнатліўкі, яна ў час гэты чарцянём была, затое лэдзі зяла і цвяла. Ну што? Аказваецца, я прарок? Усё тады крычала ў Аделіне. Але, на жаль, калі такі папрок мужчыне хтосьці ў час трыумфу кіне, абавязкова больш сур'ёзны крок тады зрабіць захочацца мужчыне, праявіць ён увесь імпэт і гарт, і скончыцца сур'ёзнай справай жарт. А Жуан быў вымушаны у дастаткова выразнай форме увагу аказаць сваёй суседцы, і яна сурова на Дона перастала пазіраць. І першае за гэты вечар слова выразна пастаралася сказаць, усмешкай удастоіла Жуана і разняволілася нечакана. Здаралася такое з ёю рэдка. Нарэшце да пытанняў перайшла расійскага пасланніка суседка, і лэдзі Аделіна пачала пабойвацца, каб страсная какетка у ёй не праявілася. А была, аднак, дарэмнаю яе трывога. Аўрора гонар пільнавала строга, і сціпласцю, і веліччу пакоры, з якою слухаў наш тактоўны Дон жанчын, калі б другі памёр ад зморы і тым, што ён выконваў як закон любую просьбу іх. Сусед Аўроры прывабліваў і гордых прымадон. Зашмат людзей быць шчырымі прымусіў ён не ў прыкмет для іх, бо сам не хлусіў. Яна ж сябе да думкі прывучыла, што ўсе паклоннікі балбатуны, манюкі, фарсуны, таму лічыла, што Дон Жуан такі ж, як і яны. Але ён так сябе паводзіў міла, што ўрэшце стрыманасці кайданы Аўрора скінула, схілілі вагі ў бок паразумення, знакі ўвагі. Прывабліваў і прыгажосцю Дон. Яна была для маладой дзяўчыны і будзе лепшай якасцю нэм-кон, а страсныя замужнія жанчыны даходзяць за яе і да крім-кон. Але не я, прысяжныя, павінны займацца гэтым. Для жанчын усіх прыгожы франт лепш ад цікавых кніг.
Разгаварылася Аўрора, хоць больш кнігі і мінярву шанавала, не пажадала маладая плоть на прыгажосць глядзець з-пад пакрывала, бо для яе прыстойнасці аброць карсетам строгай старасці не стала, і эталон прыстойнасці Сакрат паглядваў часам на красунь дзяўчат. Калі прыстойнейшы мудрэц атычны і ў 70 гадоў, а быў не зусім бясстрасны і не надта аскетычны ў мроях і фантазіях, аб чым напісаны аповед драматычны самім Платонам, то і маладым дзяўчатам, безумоўна, мроіць можна, але разважліва і асцярожна. Дзве супрацьлеглых думкі пра Сакрата я выказаў, як кук пра Лільтана. Ды музу строгую маю заўзята ні ў чым не вінавацьце вы. Яна в адным, напэўна, толькі вінавата, хоць гэта вартасць мо не віна, што спасцігае свет непаслядоўны, у апошняй думцы вывад мой галоўны. Свет супярэчлівы, недасканалы, чаму ж я супярэчыць не магу сабе, калі мы ўсе не ідэалы, і ўсё адно ніколі я не лгу, вытоку праўды чысты, ды каналы, якімі ў непралазным трыснягу няшчырых душ ёй плыць наканавана, яе забрудзяць позна альбо рана. Парабала, паэма, апалох, і байка, і гіпербала, і лжывы для вас чытач, пакуль душы аблог пераараць, і ўгноіць не змаглі вы. Якое дзіва байка, далібог, у байцы свет наш не такі жахлівы, аб ім адна рэлігія, відаць, праўдзівае ўяўленне можа даць. Але якая? Як не памыліцца, ці правы ўсе мы? Адкажы, Гасподь, свяцільнік твой перастае свяціцца, і каб ён раптам не патух, сыходзь сам на зямлю, ці памажы з'явіцца другому Богу, у зямную плоть апранутаму, так і ты, бо трэба, каб веру ўрэшце асвяжыла неба. І вось я ў метафізіцы ізноў заблытаўся, хоць не люблю спрачацца, і тым не менш, дагэтуль з-за размоў аб тым, чаго мы можам дачакацца, і што было, я шмат набіў гузоў. Мой лёс і лбом на нешта натыкацца, хоць я прапагандую вечны мір, а трою так шаную, як і цір. Ды ўмеранаму прэсвітарыянцу і метафізіку, які аддаць не можа перавагі ні траянцу, ні цырыянцу, мне пра нашу знаць, як Эльдану, пра наш бедлам брытанцу, сляпому больш хацелася б сказаць, яна жыццё ператварае ў пекла, і кроў мая кіпіць, як тая гекла. Палітыка, рэлігія і ўрад, агульныя мясціны, пра якія пішу я, каб не толькі кругагляд свой паказаць. Яны мне дарагія маральнасцю, як гуску я грамадства ёю начыняю, і другія яшчэ ў мяне ёсць тэмы, з іх адну містычную цяпер я закрану. Вяртаюся ў сюжэт я канчаткова, і што мяне з дарогі не саб'е ўжо ніякая спакуса, слова даю як чытачу, так і сабе. Маю шматслоўнасць асудзіць сурова за шкоднасць хочуць, толькі я сябе не дам у крыўду, не раблю я шкоды, як той, хто павучае ўсіх заўсёды. Скажы табе, мой апанент сярдзіты, а даводзілася бачыць здань хоць раз, не? Дык тады сярдзіта, не бурдзіты і не шкадуй пра змарнаваны час. Цябе чакаюць дзіўныя іспыты. У лабірынце замкавых тэрас я веру ў прывіды, як і ў сурокі, і не паганю іхнія вытокі. І Рычарда душу
бянтэжаць духі. Смяешся ты? Што ж, смейся, Бог з табой. Мяне твой смех не давядзе да скрухі. Я веру ў існаванне багны той, дзе можна ўбачыць іх нямыя рухі. Ды я ні слова не скажу аб ёй, скажу адно: філосаф мальмсберыйскі мне поглядам на гэту з'яву блізкі. Ноч цёмная, спяваю па начах я звонкім салаўём або савою. Мінервы птушка крыкам сее жах, з партрэтаў вее даўніной сівою, камін каля сцяны амаль ачах, і думка да мяне сама сабою аднекуль з цемрадзі начной прыйшла, што час настаў устаць мне з-за стала. Я за сталом сядзець люблю ўначы і рэдка сачыняю днём і зранку, але ўноччу гэтую перамагчы не ўдасца мне, напэўна, ліхаманку. За стол я сяду ў поўдзень чытачы і буду зноў пісаць без перастанку да поўначы пра прывіды, якіх, як мне вядома, шмат у месцах тых. Жыццё, як зорка, што гарыць на грані зямлі і неба, у прамянях зары, усе мы знікнем, быццам тыя здані, палопаемся ўсе, як пухіры, у вечным і бязмежным акіяне дзён і стагоддзяў. Толькі цвінтары імперый, што калісьці існавалі, віднецца будуць дзе-нідзе, як хвалі. Песня 16. Вучылі персаў змалку тром навукам, валодаць добра лукам, на кані выдатна ездзіць і не быць манюкам. Такім быў Кір, іх цар, і ў нашы дні так вучаць юнакоў. Спраўляцца з лукам і з коньмі навучыліся яны, але гавораць праўду не заўсёды, яна апошнім часам выйшла з моды. Хаця любога дрэннага наступства знайсці прычыну можна, а марнаваць час я не буду з-за такога глупства, і тым не менш я не магу скрываць, і гэта, верце мне, не самалюбства, што музу ўласную карціць назваць мне самай сціплаю і самай шчырай, хоць я валодаю нядрэнна лірай. Не навучыўся здраджваць сам сабе я і адмаўляцца ад уласных слоў. Нашпігавана гэта эпапея дзівацтвамі і безліччу высноў, і горыч ёсць у ёй, і ёсць надзея. Вы гэта знаеце з маіх радкоў. Праз дань, што існавала, без сумнення ў замку песню я пачаў складаць, пра што вядома вам з паведамлення, якое я раней меў гонар даць, і не баюся вашага глумлення, я скептыкаў прымушу замаўчаць, як Хрыстафор Калумб, што з каравелы сышоў на бераг ціхі і здзічэлы. Не адмаўляйце наадрэз прыдзіры маіх містычных слоў. Паверце ім, як верыце, магчыма, вы псалтыры і дабравесцю. Вер, што я зусім цябе не абражаю, вернік шчыры, і ў гэты раз выказваннем сваім, чым больш людзьмі аспрэчваецца з'ява, тым болей верыцца, што з'ява ява. Я Джонсону даўно падтакнуць схільны, што вераць людзі 60 вякоў, нібыта на зямлю свет замагільны нярэдка адпускае мерцвякоў. Не можа нават розум усясільны абвергнуць тое, і за дзівакоў я не лічу адэптаў гэтай веры. А вы ўсё сумняваецеся, сэры?
Прайшлі абед з вячэраю, і спевы і танцы скончыліся. Надышла пара спаць класціся. Апошняй дзевы спаднічка аблачынкаю сплыла з паўцёмнай залы. Сціхлі нават дрэвы за вокнамі, і акрамя святла, свяцільнікаў і поўні больш нічога не адбівала гладкая падлога. Нібы шампанскае ў бакале згас вясёлы дзень. Я параўнаў бы смела з сістэмай філасофскай гэты час, што моднаю была, але ўстарэла, і з содавай вадой, дзе болей газ не пузырыцца, бурай, што шумела і пену белую зрывала з хваль, нарэшце адшумеў у замку баль. Я з опіумам, што змушае спаць трывожна наркаманаў, і з сабою яшчэ магу час гэты параўнаць, але хто можа параўнаць з душою што-небудзь? Або ўпэўнена сказаць, чым цірскі пурпур ракаўкай марскою ці кашынеллю быў, хай знікне след і тыраныі, як яго сакрэт. Як баль заканчваецца, а наш халат адзеннем неса прыстае да скуры, і жоўты быццам амбра суму яд мозг атручае. Часам цір пануры ўскрыкваў: «Я дабра зрабіў няшмат і дзень згубіў!» Танцоры і чапуры вы змарнавалі шмат начэй і дзён, але наўрад ці ўскрыкнеце, як ён. Калі Жуан вярнуўся ў свой пакой, то пра аўрору юную ўспаміны усялілі ў сэрца Дона неспакой. Насуперак прароцтву Адэліны ды аргументамі, што пад рукой былі ў яго, ён заглушаць прычыны сваёй усхваляванасці не стаў. На жаль, ён толькі стоена ўздыхаў. Але на шчасце, месяц залаты, нібы павераны ўсіх закаханых, зазяў над замкам, і ад цемнаты пакінуў толькі цені на палянах. Не крыкнуў Дон Жуан яму: «Эй, ты, хоць і хацеў!» Ад прамянёў рахманых яго эгаістычны горды дух не ўспыхнуў, а наадварот патух. Пастух, паэт, каханак астраном глядяць на поўны месяц летуценна, зачараваныя яго святлом. Яны ўсе напаўняюцца імгненна адкрыццямі, што не прыходзяць днём, а часам і прастудай, несумненна. На мозг і акіяны ягоны ўплыў аднолькавы пад ім у іх прыліў. Задумны, з растрывожанай душою стаяў Жуан, і болей, чым да сну, да мройнасці быў схільны ноччу тою. Пагойдваў ветрык за акном сасну, і возера паверхняю сваёю паблісквала, а Дон слухаў гаману ўжо вядомага нам вадаспаду і не знаходзіў з хваляваннем зладу. На століку яго ці туалеце, на жаль, дакладна не магу сказаць, хоць падрабязна аб любым прадмеце стараюся заўжды апавядаць, гарэла лямпа, ды ў маім эстэце, які не мог з сабою саўладаць і прыхіліўся да спічастай нішы, страх выклікала таямнічасць цішы. Хаця ноч яснаю была, але халоднаю. У калідор праз дзверы ён выйшаў зноў і ў прывідным святле ўбачыў рад партрэтаў. Кавалеры былых стагоддзяў, рыцар у сядле і дамы строгія, чые манеры для дам сучасных недасяжны ўзор зірнулі строга на яго ва ўпор. Партрэты палкаводцаў і святых, асветленыя поўняй, ажываюць, і гукі крокаў сцішаных тваіх, як галасы нябожчыкаў, пужаюць цябе ў час гэты, бы з магіл сырых паўсталі трупы, і ў цябе пытаюць, хто можа тут хадзіць у час такі, калі не ў ложку толькі мертвякі. Сваім мігценнем прымушаюць зоры усмешкі прыгажунь памерлых ззяць. Іх локаны і дарагія ўборы, іх вочы не перастаюць здзіўляць, як сталактыты белыя ў пячоры, ды смерць наклала ўжо на іх пячаць, як пазалотай пакрывалі рамы, былі крыху ўжо не такімі дамы. Ён думаў аб жыцці істот зямных, чый лёс наперад вызначаны ўвышы, і аб каханай, і нішто ў начных харомінах не парушала цішы, ды раптам Дон аслупянеў і сціх. Хто там шкрабецца з дань ці мышы, уночы шапаценнем з-за шпалер нас прымушае ўздрыгваць гэты звер. Не мыш была ўсё ж гэта, не пацук. Напаўзакрыты чорным капюшонам монах,
што пацерак з маленькіх рук не выпускаў, з'явіўся перад Донам, нагадваў шалясценне кожны гук, народжаны ягоным балахонам, і Дон Жуанам завалодаў жах, як толькі бліснуў з рэнкамі манах. Жуану, як вядома, і раней даводзілася чуць пра існаванне манаха, ды як большасці людзей не верылася ў даўняе паданне. Манеты залатыя казначэй чаканіць, але дзе яны, пытанне? Няўзжо, усё ж прывід параўняўся з ім, ці гэта толькі пара або дым. Аж 3 разы прайшла ля небаракі істота, што хавалася ў башлык. На ўсё жыццё Жуан удаўся ў знакі, і кожны рух яе, і кожны зык. Бы статуя стаяў ён, як вужакі сціскалі чэрап, валасы, язык. Калі Жуан паспрабаваў азвацца, яму адмовіў падпарадкавацца. Хоць не хацеў вачам уласным веры даваць Жуан, ды ўрэшце знік манах. Магчыма, што за зборкамі партьеры схавалася раптоўна здань, чый прах даўно сатлеў, а мо ў якія з дзверы яна зайшла, каб у жахлівых снах з'яўляцца да яго штоночы потым і спіну абліваць халодным потам. Не меней вечнасці, напэўна, Дон стаяў, акамянелы, і углядаўся ў цямрэчу, дзе манаскі капюшон яшчэ вось толькі перад ім хістаўся. Ён суцяшаў сябе, што гэта сон, ды растрывожаным такі застаўся. Не адчуваў Жуан ні рук, ні ног, і ў свой пакой вярнуцца ледзьве змог. Выходзячы, ён лямпу не зацьмухаў. Яна гарэла, ды не тым агнём, які мог сведчыць пра прысутнасць духаў. Затым Жуан усеўся за сталом у задуменні, лоб рукой пачухаў, і каб абстрагавацца перад сном, газеты свежыя прабег вачамі. А што там пішуць, ведаем мы з вамі. Даведаўся той ноччу ён з газет пра ваксу новую, аб хорне туку. Праз прэсу свежую ў рэальны свет вярнуўся Дон і перамог да куку. І ўрэшце ён залез пад цёплы плед, ужо нідзе не чулася ні гуку, хоць здань не опіум, як наркаман. Заснуў яе згадаўшы Дон Жуан. Прачнуўшыся, калі яшчэ замглёны быў небасхіл, ён вырашыў маўчаць, каб не ўпікнуў ніхто, што ў забабоны ён верыць, і пра прывід не казаць. Калі ж пастукаўся слуга ягоны ў дзверы з напамінам, што ўставаць пара гаспадару і апранацца, Жуан падумаў, можа лепш прызнацца. Праз паўгадзіны быў Жуан адзет. Хоць робяць доўга людзі маладыя звычайна ранішні свой туалет, зазначу толькі, што ў хвіліны тыя на ім сядзеў фрак не зусім як след, нячэсаныя кудзеры густыя нядбайна падалі на лоб і ў бок, быль гальштук ссунуты на валасок. Задумлівы, рассеяны, зацяты, ён сеў за стол і з чашкі сербануў гарачай неастуджанай гарбаты, апёкшыся навокал азірнуў, нібыта быў нечым вінаваты, і ў плечы галаву сваю цягнуў. Няладная чула Аделіна, хоць і не ведала, у чым прычына. Як і Жуан, панурыла пагляд, яна і мужу штось прамармытала. Ёй у адказ лорд Генры не ўпапад сказаў, што на тартынках масла мала. Уважліва графіня Фіцфалк з-пад вуалі на Жуана пазірала. Адна Аўрора Рэбі без канца захоплена глядзела на хлапца. Здзіўленне выклікаў у Аделіны ягоны выгляд, як і ў грамады, хоць восенню катары і ангіны не рэдкасць, як вядома. І тады: «Вы хворыя?» – спыталіся ў хлапчыны мілэдзі. «Так», – сказаў зух малады, а потым: «Не!» А эскулап мясцовы пачуў ад Дон Жуана: «Я здаровы!» Так, не, здаровы, як бы не гучалі адказы таямніча, ды яны душэўны стан Жуана пацвярджалі, бо так псіхічна хворыя адны гавораць.
дух ягоны прыгняталі. Якаясь тайна або груз вины, што не ўяўляла страшнай небяспекі, Жуану не спатрэбіліся лекі. Лорд Генры, выпіўшы свой шакалад, заўважыў, што Жуан якісьці млявы, хоць напярэдадні не выпаў град і дождж не ліў, змарнеў за ноч рухавы ягоны сябар, потым свой пагляд лорд на графіню перанёс. Як справы ў графа, запытаўся і пачуў. Падагры прыступ зноў яго сагнуў. Пачуўшы гэты стрыманы адказ да сябра, скутага журбой ці страхам, мілорд звярнуўся. Гледзячы на вас, падумаць можна, што пад нашым дахам вам спалася трывожна ў гэты раз. Мо сон ваш сапсаваны быў манахам? Якім манахам? Буркнуў мой герой, але схаваць не здолеў неспакой. Сябры, вы слухалі старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», пераклад Уладзіміра Скарынкіна, выканаўца артыст Олег Вінярскі. Прачнуўшыся, калі яшчэ замглёны быў небасхіл, ён вырашыў маўчаць, каб не ўпікнуў ніхто, што ў забабоны ён верыць, і пра прывід не казаць. Калі ж пастукаўся слуга ягоны ў дзверы з напамінам, што ўставаць пара гаспадару і апранацца, Жуан падумаў, можа лепш прызнацца. Праз паўгадзіны быў Жуан адзет, хоць робяць доўга людзі маладыя, а звычайна ранішні свой туалет, зазначу толькі, што ў хвіліны тыя на ім сядзеў фрак не зусім як след, нячэсаныя кудзеры густыя нядбайна падалі на лоб, і ў бок быў гальштук ссунуты на валасок.
Задумлівы, рассеяны, зацяты, ён сеў за стол і з чашкі сербануў гарачай, неастуджанай гарбаты, апёкшыся навокал азірнуў, нібыта быў нечым вінаваты, і ў плечы галаву сваю цягнуў. Няладная чула Аделіна, хоць і не ведала, у чым прычына. Які Жуан панурыла пагляд, яна і мужу штось прамармытала. Ёй у адказ лорд Генры неўпапад сказаў, што на тартынках масла мала. Уважліва графіня Фіцфалк з-пад вуалі на Жуана пазірала. Адна Аўрора Рэбі без канца захоплена глядзела на хлапца. Здзіўленне выклікаў у Аделіны ягоны выгляд, які ў грамады, хоць восенню катары, не ангіны і не рэдкасць, як вядома. І тады: «Вы хворыя?» – спыталася ў хлапчыны мілэдзі. «Так», – сказаў зух малады, а потым «не». А эскулап мясцовы пачуў ад Дон Жуана: «Я здаровы!» Так, не, здаровы, як бы не гучалі адказы таямніча, ды яны душэўны стан Жуана пацвярджалі, бо так псіхічна хворыя адны гавораць. Дух ягоны прыгняталі якаясь тайна, або груз віны, што не ўяўляла страшнай небяспекі, Жуану не спатрэбіліся лекі. Лорд Генры, выпіўшы свой шакалад, заўважыў, што Жуан якісьці млявы, хоць напярэдадні не выпаў, град і дождж не ліў, змарнеў за ноч рухавы ягоны сябар, потым свой пагляд лорд на графіню перанёс. «Як справы ў графа?» – запытаўся і пачуў. Падагры прыступ зноў яго сагнуў. Пачуўшы гэты стрыманы адказ, да сябра скутага журбой ці страхам мілорд звярнуўся. «Гледзячы на вас, падумаць можна, што пад нашым дахам вам спалася трывожна ў гэты раз. Мо сон ваш сапсаваны быў манахам?» «Якім манахам?» – буркнуў мой герой, але схаваць не здолеў неспакой. Здзіўленне ў лорда бліснула ў вачах. «Няўжо вам невядома, што ў руінах былой царквы яшчэ жыве манах, як аб мінулым часе напамінак прыходзіць ён у замак па начах, хоць шмат маны ў легендах і былінах, ва ўсякім разе ён усё радзей палохае цяпер ужо людзей». «Апошні раз, ах, любы, перастань!» – перапыніла лорда Аделіна, нарэшце зразумеўшая, што здань хваробы Дон Жуанавай прычына. «Ужо нікога не цікавіць, глянь!» – нагнаўшая з коміну быліна. «Калі жадаеш жартаваць, жартуй, ды толькі нас хоць крышку пашкадуй!» «Я не жартую!» – лорд ёй запярэчыў. «Мы ж самі бачылі яго з табой. У дні свае мядовыя, дарэчы». «Дык гэта ж так даўно было!» З журбой яна ўздыхнула, выпрастаўшы плечы, нібы Дыяна, лук напяты свой. Схапіла Аделіна арфу ў рукі, струны арфы нарадзілі гукі. «А дзе табой прыдуманыя словы?» – сказаў мілорд. «Мелэді, спадары, паэт і выканаўца адмысловы». І госці зашумелі. «Падары нам, Аделіна, радасць, шматбаковы твой талент бачыць цалкам, і ўсе тры бакі яго нам пакажы адразу, станоўчага чакаем мы адказу». Пасля 2-3 пярэчанняў чароўных, абавязковасць іхняя была спакон вякоў адной з умоў галоўных прывабнасці жанчын, яна зліла свой голас з гукамі струн красамоўных і пець сваю баладу пачала з той прастатою, у якой ёсць штосьці і болей вабнае ад прыгажосці. Беражыся, манах, на старых камянях нерухома сядзіць у цішы, шэпча споведзі ён і малітвы тых дзён, што навек засталіся ў душы. Ён прыгадвае зноў ордэн шэрых братоў і страшэнную чорную быль, як, спусціўшыся з гор на шырокі прастор, гнаў з абацтва іх
Амундевіль. Ён у кляштар здаля пасланцом караля са шматлікім атрадам прыбыў, і агнём і мячом ён змагаўся з дабром, шмат манахаў скаваў і забіў. Толькі гэты манах не ў цяжкіх кайданах і штоночы блукае цяпер у цішы галерэй, ля акон і дзвярэй і палохае часам нявер. Не даведацца мне, Богу ці сатане служыць гэты маўклівы монах, ці з дабром, ці са злом ён з'яўляецца ў дом новых гаспадароў па начах. Ён не ходзіць на ўзбоч у вясельную ноч, аля ложка стаіць маладых, і сканаюць яны, ён для іхняй труны пастаіць, не шкадуючы іх. Як народзіцца сын, плача ён між руін, замятаючы расай сляды. Пад свяцілам начным па палацы пустым ходзіць ён, да відна ў час бяды. Нам жа толькі відна яго постаць адна, твар монаха схаваў капюшон, так і ходзіць адзін ля карцін і гардзін, і вачамі паблісквае ён. Беражыся, монах не сатлеў і не спрах, манастырскіх развалін жыхар, незвычайны чарнец, а духоўны айцец і маёнтка другі гаспадар. Лорд з'яўляецца днём, поўным гаспадаром замка гэтых лясоў, а пустэльнік монах правіць тут па начах пад жахлівае вухканне соў. Той монах нелюдзім, не гаворыць ні з кім, і ў маёнтку, як прывід жыве, паяўляецца ён ля дзвярэй і акон, не ў прыкмет, як раса на траве. Ці са злом, ці з дабром ён заявіцца ў дом, і бесшумна пранікне ў пакой. Памаліся, прашу, за монаха душу і за вечны яе супакой. Чароўны рокат струн нарэшце сціх, замоўкла прыгажуня Аделіна, і наступіла ў выпадках такіх, відаць, абавязковая хвіліна маўчання, каб на выканаўцу ўміг абрынулася воплескаў лавіна, гарачая людская пахвала ў збянтэжанасць мілэдзі прывяла. Ва ўсіх адносінах была таленавітаю красуня без сумнення, яна не прыдавала пахвале і воплескам вялікага значэння, з-за сціпласці прыроджанай, але прымала іх не без задавальнення, паказваць зрэдку таленты свае было прыемнай справай для яе. Я сціпласць бы мілэдзі параўнаў з той гордасцю нахабнай і цынічнай, з якой філосаф Дыяген таптаў і гордасць, і дыван пчалы атычнай, чым гнеў Платона выклікаць жадаў, на што той з мудрасцю філасафічнай даў цыніку філосафу адказ, які я помню і па гэты час. Прабачце мне за параўнанне злое, бо як паэт, спявак і музыкант яна, жартуючы, рабіла тое, што з важнай мінай робіць дылетант. Майстэрства прадэманстраваць такое, напэўна, змог бы не любы вагант. Была мілэдзі Аделіна рада, што спадабалася гасцям балада. Выконвала мілэдзі добра шмат аптымістычных арый італьянскіх і некалькі задумлівых балад зялёна-эрынскіх, чытай ірландскіх, гуляла рэха ад яе рулат па замку, быццам у гарах шатландскіх, калі няхітрыя напевы іх яна спявала для гасцей сваіх. Так як усе з душою тонкай дамы, яна панчохай сіняю была, і на сяброў пісала эпіграмы, не тоячы на іх у сэрцы зла, як іншыя. Хоць сіні ды не самы насычаны ёй колер надала уражлівасць. Шкада, што быў пры гэтым поп для яе выдатнейшым паэтам. Аўрора, хоць была ўласціва сінь, як Аделіне, ёй, калі быць шчырым, нагадвала сабою гераінь, апетых некалі самім Шекспірам. Не дасягнуў ніхто яшчэ глыбінь яе душы, з нязведаным эфірам, які загадкавасцю вабіў нас, Аўрору параўноўвалі ў той час.
А графіня грацыёзная, на грацыю не надта ўжо падобная, скрываць не ўмела дум сваіх, не мела рацыю, бо непасрэднасць можа надаваць фігурам лепшую канфігурацыю. Было фіцфалк няцяжка раззлаваць, калі б спакой не здраджваў нашым ебам, зямля зрабілася б адразу небам. А да лірыкі яна халаднавата адносілася, для яе мілей былі даведнік па мясцінах бата і той трыумф, што напісаў Гайлей. Ён прадказаў, якою будзе плата яе за шлюб і ўсё, што надалей наканавана, а яшчэ санеты, якія прысвячалі ёй паэты. Даволі цяжка зразумець, чаму баладу пра манаха праспявала мілэдзі Аделіна. А мо таму, што на Жуана страх нагнаць жадала, ці справіцца наадварот яму з нервознасцю яна дапамагала. Ва ўсякім разе вам на гэты раз я не змагу дакладны даць адказ. Між тым Жуан ізноў ужо здаровы, на твары ні разгубленасці, ні прыгнечанасці. Гэта ўсё умовы, абавязковыя пустой гульні ў вялікасветскасць. І калі даўно вы праводзіце ўсе вечары і дні за ёй, то маску шчырасці прытворнай надзенеце для чэлядзі прыдворнай. Жуан так і зрабіў. Ён не даваў ніякіх тлумачэнняў, кпіў з падання з графіняй Фіцфалк, трапна жартаваў, бы не палатнеў ён ад пытання, якое нечакана лорд задаў змарнеламу Жуану ў час снядання. Цікавіла графіню і хлапца, чым шлюбны ложак вабіў чарняца. Не расказалі болей ім тады лорд Генры і мілэдзі больш нічога праз дань. Лічыла большасць грамады, што гэта прымхі ўсё, і што такога не можа быць. Ператаўклі вады ў ступе госці языкамі многа. Калі і Жуану хтось напамінаў пра прывід, ён размову замінаў. Так наступіў і поўдзень. За сталом гасцей мілорда засталося мала. Хто більярдыстам стаў, хто весляром, а частка большая гасцей чакала, калі сабакі будуць з жарабком спаборнічаць, бо гэта іх займала не меней, чым пасьянс і прэферанс. Вясёлы смех прадухіляе транс. А тут яшчэ прынёс, як на базар у гэтыя хвіліны нечакана у манастыр былы якісь гандляр сапраўдную карціну Тыцыяна, якую і брытанскі валадар не змог купіць, калі прапанавана была тым гандляром яму яна, бо беднай стала караля казна. Ён хітраваты позірк свой уперы ў лорда, што быў сябрам мастакоў, і папрасіў, каб той яму паверыў, нібыта ён з карцінаю прыйшоў з класічных і асветніцкіх намераў, і што аддаў бы, каб не меў даўгоў, яму карціну гэтую бясплатна, адчуваў бы сам сябе выдатна. Быў там і будаўнік каменячос з тых вавілонскіх муляраў, якія завуцца дойлідамі, доўгі нос, ушчыліны і трэшчыны малыя ён утыкаў, і вырак, што на знос пайсці павінны ўсе муры старыя. Пры гэтым рэстаўрацыяй свой план назваў той архітэктар-шарлатан. І хоць шмат фунтаў стэрлінгаў угробяць на рэстаўрацыю гаспадары, то гэта, як ён выказаўся, дробязь. Пабудаваны наноў муры маёнтак перлінай сапраўднай зробіць, і тым гатычны манастыр стары увекавечаць. І грамадства будзе аб ім прыгадваць, як аб новым цудзе. Былі ў маёнтку тым і адвакаты, Феміды раўнадушнай два слугі. Адзін з іх шчыраваў наконт аплаты царкоўнай дзесяціны, а другі быў закладной маёмасці заняты, каб не залез лорд раптам у даўгі. 3 экспанаты там былі з выставы: бугай, свіння і хлебароб рухавы. Былі 2 браканьеры, што ў капканы ў лесе трапілі, каб урачы турэмныя залечвалі іх раны. Была сялянка юная ў плашчы. Звычайна ўсе любоўныя раманы такім плашчом канчаюцца, лічы. Я зведаў гэта. Расхіні яго ты, убачыш не адну, а 2 істоты. Рэч надта хітрая, верацяно ў шкляной бутэльцы. А могуць здагадацца не ўсе. Як трапіла туды яно, як дастаць яго адтуль, займацца не буду гэтым я. Скажу адно, і не для кансісторыі, дазнацца пра гэта можа міравы суддзя, або інакш лорд Генры, а не я. Як браканьерка на мараль дзяўчына канстэблем Скоутам злоўлена была, а больш чым кантракт арэндны, дзесяціна якой запалена паходня зла, і, безумоўна, лепей, чым дзічына, мараля берагаецца. Дала яна шмат галаўнога болю суддзям,
Ды мы пра гэта гаварыць не будзем. Была сялянка бледна, і быццам слой бяліл пакрыў ланіты той харыты, хаця звычайна фарбай агнявой яны ў вясковых прыгажунь пакрыты тады, як у сірэны гарадской амаль заўсёды бледныя ланіты. Ёсць прывілея ў бедных дзеў бляднець, а ў знатных прывілея чырванець. Не ведаючы, ў чым яе віна, дзяўчына толькі бліскала вачамі, апушчанымі ўніз і дапаўна напоўненымі горкімі слязамі. Хоць плаксаю і не была яна, пыхлівую з пыхлівымі хлусамі не навучылася дзяўчына быць, таму не ведала, што ёй рабіць. Размешчаны быў гэты люд стракаты далёка ад гасцёўні. Кабінет у гэты дзень займалі адвакаты, а браканьеры з быдлам на павет рый свежым рэй вялі. Заняты былі і дойліты гандляры стэт, як генерал, які дэпешы піша, у флігелі для іх знайшлася ніша. І ў ёй нядрэнна чуліся яны, а бедная дзяўчына сіратліва сядзела ў зале, змрочнай ля сцяны, чакаючы гадзіну ўжо цярпліва, калі канстэбль дап'е свой эль двайны, ахоўнік чысціні маральнай піва не мог цярпець, каб яшчэ не маці спытаць: «Хто бацька вашага дзіцяці?» Былі заняты мілорд і лэдзі сваімі справамі, ды больш відаць іх непакой у клопат аб абедзе, бо ў гэты дзень павінны завітаць былі да іх багатыя суседзі. Іх даўні звычай абавязваў даць, хоць як на шэсце гэтыя візіты, у дзень прызначаны абед адкрыты. Без запрашэння быў царкву міране. У гэты дзень маглі прыйсці да іх усе землеўладальнікі, дваране і нават сквайры ўсе. А дзён такіх звычайна значылася ў іхнім плане да 4 у месяц. Він любых і меркаванняў розных мог адведаць за іх сталом той, хто прыйшоў абедаць. Лорд Генры ведаў, як пацукці крот, бо быў прагматыкам і эрудытам. Напэўна, кожны патаемны ход, які вядзе ў парламент, з гіфт-гібітам, шатландскім графам у той самы год, які з ягоным сынам, Дайс-рыбітам, што эгаістаў партыю стварыў, сапернікам на выбарах ён быў. Мілорд без асаблівых намаганняў праходзіў у парламент кожны раз, бо быў вялікім майстрам заляцанняў і вельмі трапных папулісцкіх фраз. Даваў ён гэтак многа абяцанняў, што іншыя выконваў з іх падчас. Быў Генры фарысеем адмысловым, і людзі верылі ягоным словам. Адданы друг магнатаў і свабоды, лорд Генры не крытыкаваў і ўрад. Адбаў Генры не пра ўласныя выгоды, займаючы рад выгадных пасад. Ён шчырым патрыётам быў заўсёды і не хацеў ламаць дзяржаўны лад, відаць таму, а не таму, што ломка магла ператварыць яго ў бяздомка. Заўважыць смею, і адкуль пайшло цікава гэта словае злучэнне, ці не з парламента, што нам дало не менш апошняе новаўвядзенне, чым век былы. А для мяне было, лорд гаварыў, галоўным не імкненне, як можна большы атрымаць даход, а прага ашчаслівіць мой народ. Бог мудры ведаў, ведалі сябры, што добры лорд і за парадак строгі не выступаў бы ён, каб бунтары аб караля не выціралі ногі, каб не схапілі ў рукі тапары, і рассякаць не сталі дэмагогі той вузел Джорджыяў, што спакваля звязаў абшчыны лордаў караля. Не! Як не нападалі б на яго, пакуль не звольняць, ён ні ў якім разе не ўступіць месца ўтульнага свайго, бо ён за лёс Брытаніі ў адказе. І ў ёй чыны не знікнуць, бо таго ён не дапусціць. На якой жа базе тады збудуе дом свой дэмакрат, і што ён брыд сапраўдны Генры рад. Ён болей незалежны быў, чым той, хто не атрымліваў ніякай платы за незалежнасць і за гонар свой. Публічныя жанчыны і салдаты больш спрытныя, чым валанцёр любой прафесіі, і клеркі-тарбахваты падалей просьбітаў звычайна шлюць, лакеі ж старцам выспятка даюць. Усё тут сказанае, акрамя страфы апошняй,
ведайце цытаты. І больш нічога не скажу вам я, і без таго расказ мой даўгаваты. Хто з вас не чуў, што ж скажуць у імя высокіх мэт нам нашы кандыдаты. І я сваіх актаў мяняю тон, бо на абед ужо паклікаў звон. Які парадны гэта быў абед. Здаўна абеды Англія любіла, нібы абжорства, гордасці прадмет, і акцыі грамадскаю рабіла любое частаванне і банкет. Хоць гэта ежа, што даўно астыла, шыкоўны посуд, незвычайны тлум, натоўп вялізны і вялізны сум. Высакамернай гордасцю пры гэтым мілорды ўсе напоўнены былі, а сквайры ўсе нацягнутым імпэтам. Лакеі ад работы знемаглі і ў непасрэднай блізкасці з буфетам заседжвацца падоўгу пачалі, хоць гэта скончыцца магло вялікім скандалам для лакеяў і разлікам. Нямала смелых коннікаў, стралкоў было сярод удзельнікаў гасціны, клыкі іх спрытных выжлаў іх хартоў не тузалі падстрэленай дзічыны, і некалькі змястоўных святароў або жрацоў царкоўнай дзесяціны, што распяваюць песні як псалмы, і кім былі ўсе павянчаны мы. А быў там выгнаннік гарадскі адзін, каго вясковы побыт прачынацца ў гады апошнія змушаў гадзінны ў 7 і ў 8, а не ў 11, і дзёран дратаваць сярод нізін. І я там быў, але хачу прызнацца, што пастар Петер Піт сядзеў са мной і гучным крыкам слых бянтэжыў мой. Вікарыем у Лондоне ён быў, і ўжо тады я яго добра ведаў. За красамоўства Лондан полюбіў вялікага аматара абедаў, і на пацеху д'яблу Бог зрабіў яго адным з тых многіх дармаедаў, якім прыносіць круглы год даход, прыход хоць ён і пасярод балот. Ператварыў ён пропаведзі ў жарты, а жарты ў пропаведзі. Ды жывы тон пропаведзі ў гэтых быў не варты унураных насельнікаў дрыгвы. Як не стараўся вастраслоў упарты, панурыя, зацятыя, з царквы выходзілі заўсёды прыхаджанкі, пакутуючыя ад ліхаманкі. Між каралевай і жабрачкай беднай ёсць розніца, спяваецца в адной вядомай песні. Хоць такой уж бледнай каралева можа быць парой, ёсць розніца між залатой і беднай талеркай, між спартанскай баландой і роздбіфам англійскім, між дэканам і нунцыем усімі паважаным. Ды ў процьме супярэчнасці і прыроды не знойдзецца, напэўна, большай, чым між горадам і вёскай. Той, хто оды і вершы сачыняе і з такім заняткам звязвае свае даходы, вядома, быць жадае гарадскім, хаця і бедны смерты, лорд багаты, такою справай могуць быць заняты. Але далей. Няпэўная любоў не любіць надта доўгія вячэры. Тады, як у кампаніі сяброў і шчырых шанавальнікаў Цэрэры і Бахуса, мы адчуваем зноў уздзеянне гаючае Венеры. Іх труфелі з шампанскім робяць нас зноў шчадралюбнымі на нейкі час. Прайшоў абед, вялікі, манатонна і надта сумна. Дон Жуан сядзеў, нібы прыкуты да стала, і сонна на чапурыстых едакоў глядзеў. Пакуль у трэці раз, бесцырымонна, над ім сусед-гурман не загудзеў, каб перадаў Жуан кавалак рыбы, даўно хацеў госць лордавай сядзібы. Дон юны азірнуўся, вінавата, ухмылкі ўбачыў і пачырванеў, бо абурылі ухмылкі дыпламата не меней, чым несправядлівы гнеў. Ачомаўшыся лыжкаю заўзята, ён больш паловы камбалы паддзеў і адваліў на сподачак суседа, чым надта абурылася бяседа. Шмат хто пакрыўдзіўся на лорда. Мала, што той не ведаў, як цана на лён і на авёс катастрафічна ўпала. Дык пасадзіў за стол бяседны ён яшчэ такога дурня цемрашала. Мядзведжую паслугу маладзён зрабіў яму. Так ахвяруем з вамі
мы часам выбарчымі галасамі. Сябры, вы слухали старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе апошнія старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан». Пераклад Уладзіміра Скарынкіна. Выканаўца артыст Олег Вінярскі. Які парадны гэта быў абед. Здаўна абеды Англія любіла, нібы абжорства, гордасці прадметы, акцыі грамадскую рабіла любое частаванне і банкет, хоць гэта ежа, што даўно астыла, шыкоўны посуд, незвычайны тлум, натоўп вялізны і вялізны сум. Высакамернай гордасцю пры гэтым мілорды ўсе напоўнены былі, а сквайры ўсе нацягнутым імпэтам, лакеі ад работы знемаглі і ў непасрэднай блізкасці з буфетам заседжвацца падоўгу пачалі, хоць гэта скончыцца магло вялікім скандалам для лакеяў і разлікам. Нямала смелых коннікаў, стралкоў было сярод удзельнікаў гасціны, клыкі іх спрытных выжлаў і хартоў не тузалі падстрэленай дзічыны, і некалькі змястоўных святароў або жрацоў царкоўнай дзесяціны, што распяваюць песні, як псалмы, і кім былі ўсе павянчаны мы. Быў там выгнаннік гарадскі адзін, каго вясковы побыт прачынацца ў гады апошнія змушаў гадзін і ў 7, у 8, а не ў 11, і дзёран дратаваць сярод нізін. І я там быў, але хачу прызнацца, што пастар Петер Піт сядзеў са мной і гучным крыкам слых абянтэжыў мой. Вікарыем у Лондоне ён быў, і ўжо тады яго я добра ведаў, за красамоўства Лондон полюбіў вялікага аматара абедаў, і на пацеху д'яблу Бог зрабіў яго адным з тых многіх дармаедаў, якім прыносяць круглы год даход, прыход, хоць ён і пасярод балот. Ператварыў ён пропаведзі ў жарты, а жарты ў пропаведзі, ды і жывы тон пропаведзяў гэтых быў не варты унураных насельнікаў дрыгвы. Як не стараўся вастраслоў упарты, панурыя, зацятыя з царквы выходзілі заўсёды прыхаджанкі, пакутуючыя ад ліхаманкі. Між каралевай і жабрачкай беднай ёсць розніца. Спяваецца в адной вядомай песні, хоць такою ж бледнай і каралева можа быць парой. Ёсць розніца між залатой і меднай талеркай, а між спартанскай баландой і ростбіфам англійскім, між дэканам і нунцыем, усімі паважаным.
Ады ў процьме супярэчнасцей прыроды не знойдзецца, напэўна, большай, чым між горадам і вёскай. Той, хто оды і вершы сачыняе і з такім заняткам звязвае свае даходы, вядома, быць жадае гарадскім, хаця і бедны смерты, лорд багаты, такою справай могуць быць заняты. Але далей. Няпэўная любоў не любіць надта доўгія вячэры. Тады, як у кампаніі сяброў і шчырых шанавальнікаў Цэрэры і Бахуса, мы адчуваем зноў уздзеянне гаючае Венеры. Іх труфелі з шампанскім робяць нас зноў шчадралюбнымі на нейкі час. Прайшоў абед, вялікі манатонна, не надта сумна, а Дон Жуан сядзеў, нібы прыкуты да стала, і сонна на чапурыстых едакоў глядзеў. Пакуль у трэці раз бесцырымонна над ім сусед-гурман не загудзеў, каб перадаў Жуан кавалак рыбы, а даўно хацеў госць лордавай сядзібы. А Дон юны азірнуўся вінавата, ухмылкі ўбачыў і пачырванеў, або абурылі ухмылкі дыпламата не меней, чым несправядлівы гнеў. Ачомаўшыся лыжкаю заўзята, ён больш паловы камбалы паддзеў і адваліў на сподачак суседа, чым надта абурылася бяседа. Шмат хто пакрыўдзіўся на лорда, мала хто той не ведаў, як цана на лёд і на авёс катастрафічна ўпала, дык пасадзіў за стол бяседны ён яшчэ такога дурня цемрашала. Мядзведжую паслугу маладзён зрабіў яму, так ахвяруем з вамі мы часам выбарчымі галасамі. Не ведалі застольнікі, чаму Жуан такі задумны і здранцвелы. А каб ведалі, наўрад яму яны паспачувалі б. Вечар цэлы яны служылі жывату свайму, і як душа разбэшчаныя целы магла зрабіць прыстанішчым сваім, вы казусам не здзіўлены такім? Па ўсёй акрузе разбрыліся плёткі пра маладога рыцара майго, з цікавасцю мясцовыя какоткі і сквайры пазіралі на яго, ды не ад іхніх позіркаў усё-ткі збянтэжыўся ён і не ад таго, што ўспомніў вочы, бачаныя ўночы. Яго збянтэжылі другія вочы. Крыху насмешлівы пагляд Аўроры, у якімі ценю нават не было ні ласкі, ні спагады, ні пакоры, што ўмацаваць, вядома, не магло надзею кволую на поспех скоры, Жуана раззлаваў, бо прарасло ў ім ужо як зерне спадзяванне на іхняе шчаслівае спатканне. Калі б тады быў болей назіральным Жуан, то ён бы не пачырванеў, і што неназіральнікам нейтральным была Аўрора, можа б зразумеў. Хутчэй, што здзіўленым ці спачувальным быў зірк, які прывёў Жуана ў гнеў, ды кемлівасць звычайная Жуана была манахам паралізавана. Але што непрыемна сапраўды, дык гэта тое, што не счырванела Аўрора. У сваю чаргу тады і як герой мой не зніякавела. Яна хоць бледнаю была заўжды, у бок позірк адвяла і пабляднела, нібы на дне марскім у глыбіні яе вачэй трымцелі прамяні. Як гаспадыня мела Аделіна, на тым абедзе званым шмат турбот. Камусьці падабалася дзічына, камусьці рыбны суп і антрыкот, аднак у вішнасці яе прычына тлумачылася тым, што 6-ы год парламента канчаўся, і замужжа мілэдзі непакоілася дужа. Праз рыфы новых выбараў правесці яна бяспечна здолее яго. Ёй абавязкі з тырнавога несці было няцяжка. Нават больш таго, каля стала, нібы на балі дзесьці ў кадрылі пырхала яна, чаго мой Дон Жуан не мог прыняць спакойна, або думаў, ёй так пырхаць непрыстойна. Яна выконвала любую ролю настолькі лёгка, што глядач любы падумаць мог,
Я выказаць дазволю сабе перакананне многіх, бы яе душа не адчувала болю, не ведала адчаю і журбы, хоць лэдзі ўвасабляла не пазёрства, а сплаў пачуццяў шчырых і прытворства. Такі характар нараджаў акцёраў, паэтаў, раманістаў, мастакоў, прамоўцаў, дыпламатаў і танцораў, радзей герояў, рэдка мудрацоў. На гэтым свеце безліч крэдытораў, і з кожным годам больш балбатуноў. На жаль, эканамісты, казначэі і канцлеры, таксама фарысеі. Яны, паэты, лічбаў, даказаць яны яшчэ народу не паспелі, што не 4 двойчы 2, а 5. Але яны спакон вякоў умелі нам 3, а не 4 аддаваць. Тады, калі народ сядзеў на мелі і ад падаткаў ледзьве не канаў, іх акіян прыбыткі паглынаў. Пакуль мілэдзі раздавала чары гасцям, графіня Фіцфалк, як пчала з усмешкай ледзь прыкметнаю на твары, ўсё смешнае збіраць распачала. Патрэбу маюць у такім нектары ўсе істоты, для якіх была пацеха, асалодаю заўсёды, і я не знаю лепшай асалоды. Закончыўся нарэшце дзень і гэты, прайшоў так, як і іншыя прайшлі. Да ганка сталі падаваць карэты, пасля таго, як каву падалі, гаспадарам мясцовыя кабеты адвешваць рэверансы пачалі, здаволеныя надта ўжо абедам, на двор мужы за імі выйшлі следам. І ўсе з іх адзываліся пахвальна аб гаспадыні, колькі праўды ў ёй, і як яна паводзіць натуральна сябе з людзьмі, з якою цеплынёй яна глядзіць на ўсіх, як абаяльна ўсміхаецца, як вопраткай сваёй яна заўсёды драпіруе ўмела свае спакуслівыя формы цела. Затое ўцеху сэрца Аделіны знайшла тады ў крытычнасці размоў пра дзікія паводзіны і міны гасцей, якія з'ехалі дамоў, а суды не пазбеглі ні кузіны, ні жонкі іх, а больш за ўсё грамоў абрынулася ўсё ж увечар гэты на іх прычоскі і на туалеты. Хоць лэдзі задала размове тон, а больш кпілі іншыя мужы і дамы, так пахвалой нясмелай Адысон гнеў выклікаў. Для майстра эпіграмы была мілэдзі, быццам камертон для імітатара музычнай драмы, і тым не меней я прашу сяброў мяне не бараніць ад пліткароў. Дваіх не зацікавіла размова, і гэта Дон з Аўрораю былі. Маўчала прыгажуня прынцыпова, бо надта не любіла ўжо, калі адсутных бэсцяць. Не сказаў ні слова і Дон Жуан, хоць многія змаглі ў досціпе яго пераканацца. Зацяўся ён, як пачало змяркацца. Нетрапны жарт, ні злая эпіграма Жуана не краналі. Ён сядзеў на покуцці задумліва і прама перад сабою, як сляпы глядзеў. Аўрора думала, што ён таксама адсутных абгаворваць не хацеў, і выказала зрокам адабрэнне, што юнаку прынесла здавальненне. Калі ён думку гэтую у вачах Аўроры ўбачыў, то святым парывам удзячнасці з душы ягонай страх быў змецены, і зноў сябе шчаслівым Жуан адчуў загадкавы манах, які зрабіў яго як сам маўклівым, пачуцці чыстыя ў яго ўдыхнуў і веру страчаную ім вярнуў. Ён зноў паверыў у магчымасці дзіўных імгненняў і ў апраўданасць надзей, якія пасяляюцца ў наіўных, несапсаваных душах найчасцей, пачуццяў светлых, свежых, непазбыўных, што грэюць і ўзвялічваюць людзей, не меней, чым славутасць і пашана. Зноў прагла ў гэты час душа Жуана. Згадай Венеру, і ўздыхнеш: ах, ах, на жаль, які свяцілай Артэміды ўсё ж ператворыцца ў халодны прах,
і згасне зорка яркая Кіпрыды. Адзін Анакрэон жыве ў вяках і міртамі вянчае тыя дзіды, што прабіваюць сэрцы на вылёт. Ах, а добрая Венера, ах, Эрот. А поўначы пайшоў у свой пакой Жуан з пачуццямі, што ў сэрца білі нястомна гучна, як марскі прыбой, і ўрэшце рэшт яго ператварылі ў юнака, які ў цішы начной заснуць не можа. Дона расцвялілі салодка-горасныя думкі так, нібыта перад вокнамі і цвіў мак. На небасхіле, як ліхтар на бэльцы, ізноў вісела поўня за акном, халат накінуўшы не ў камізэльцы, і без штаноў сядзеў ён за сталом і чуў, як ходзяць па двары прышэльцы з другога свету. Праз хвіліну ў дом адзін з іх зойдзе, смейцеся, няверы, і з рыпам страшным прыадчыніць дзверы ў яго пакой. Між іншым, на двары на самай справе шамаціць лістота сухая, уяўляеце, сябры, і рухаецца нейкая істота. Ды гэта ж кошка, чорт цябе бяры, чаго ты ходзіш па начах, басота? Як робіш ты свой асцярожны крок, здаецца, што рыпіць чаравічок. І зноў, што гэта? Ліставей ці звон? Не, гэта, пэўна, зноў манах той чорны, з хадой метрычнаю, як рытм канцон. Як толькі разгарэўся купал зорны, зноў людзей абняў глыбокі сон. Хоць поўня азарыла плёс азёрны, у старажытны замак ён зайшоў і ў лёд ператварыў Жуана кроў. Спачатку гук намочанага шкла, якое пальцам труць, да Дон Жуана данёсся, потым шум дажджу. Была звышнатуральнасць нейкая схавана ў гуках тых, што рускага пасла ўздрыгнуць змусіла неспадзявана, і, веруючы ў замагільны свет, збаіцца ўбачыць прывід тэт-а-тэт. Былі адкрытыя ў Дон Жуана вочы у той жахлівы час, і нават рот, пачуўшы шорахі такія ўночы, мы доўга красамоўнасці варот закрыць не можам. Крокі патарочы зрабілі свой апошні паварот, і быццам звер у жудасным ашчэры раскрылі пашчу на Жуана дзверы. Сюды надзей ніякіх не бяры. Здавалася, завесы прарыпелі. Радок з паэмы Данте. Ваяры, што смеласцю праславіцца паспелі, затрэсліся б, калі ў манастыры замест Жуана жыць бы гонар мелі. Сустрэўшы прывід бесцялесны плоть, на страх баіцца надзяваць аброць. Хіснуўшы полымя на 2 свячах, што на стале гарэлі, і партьеры адкрыў марудна, як вялікі птах махае крыламі сваімі, дзверы і сапраўды ў пакой зайшоў манах, з якім у галерэйным інтэр'еры Жуан сустрэўся учора. Чарнатой свайго адзення цень заценьваў той. Жуан мой здрыгануўся, а бледным стаў, як напярэдадні, ды праз хвіліну сам у сябе рашуча запытаў: «Няўжо я сёння страх з сябе не скіну?» Быць сам сабе спакойным загадаў і выпрастаў прыгорбленую спіну. Прынамсі, можа, разам з целам дух адужаць бесцялесных духаў 2. Жуанаў страх ператварыўся ў гнеў. Хто пад манаскай расаю хаваўся, даведацца герой мой захацеў. У момант з месца ён свайго падняўся, і дух, які каля дзвярэй чарнеў, ад нечаканасці назад падаўся, затым Жуану пагразіў рукой і прытуліўся да сцяны глухой. Працягвае руку наперад смела герой-пакутнік. О, святая раць! Але сцяну знаходзіць, а не цела, якое спадзяваўся адшукаць. У гэты момант на сцяне трымцела шмат блікаў месячных, і ён дрыжаць пачаў ад страху, горш з дамавікамі героем сустракацца, чым з палкамі. Пад нечай унушальнаю скульптурай стаяла здань у расе, пад якой угадвалася зграбная фігура і закрывала дзіўны твар рукой з блакітнымі вачамі. Белакурай была яна, і юнаку жывой здавалася. Каралавыя губы у яе былі, нібыта жэмчуг, зубы. Прымусіла цікаўнасць юнака наперад працягнуць руку другую, і цуд які!
На гэты раз рука яго сустрэла выпукласць тугую. О, як сябе герой мой папракаў, што ён недаравальную такую памылку дапусціў і напаткаў спярша рукой не тое, што шукаў. Здань дыхала пяшчотна, под рукой у Дона сэрца здані грукатала, што здань была не мёртвай, а жывой, яшчэ і шыя здані выдавала. Калі з яе загадкавай такой нарэшце на падлогу раса ўпала, а разам з ёй чорны капюшон, графіні Фіцфалк твар убачыў Дон. Песня 17. Шкада, што дзеці ледзь не ўсе сіроты, хоць дуб высокі, што расце ў густой дуброве, пэўна прагне адзіноты, або больш магутны дуб звычайна той, што ў полі рос. Падлетак, а без пяшчоты бацькамі ўзгадаваны, сіратой па сутнасці з'яўляецца таксама, хоць у яго і тата ёсць, і мама. І ў той жа час, як сведчыць пагаворка, адзінае дзіцятка не дзіця. Я да дзяцей прыглядваюся зорка, скажу іначай, да канца жыцця такія дзеці, вельмі горка, што межы літасці і пачуцця, адказнасці за лёс іх здратаваны, і дзеці, як сіроты, узгадаваны. Калі мы кажам «сірата», заморак малюецца ў прыходскай школе нам, скелет, галінка ў моры, вечны морак, яны як мулы і жыццёвы хлам, такі прадмет расчуленых гаворак, або шмат хто спачувае бедакам, хоць мы павінны ў вершах і трактатах не меней шкадаваць сірот багатых. Сіротства з беднасцю, іх павітухі, з палаты зорнай іх апекуны, але ад іх, як ад бяды, прыдухі самім сабе і дочкі, і сыны ўцякаюць, як ад курыцы квахтухі, наседжаныя качаня яны, і робяцца яны нарэшце самі сваіх сіроцкіх душ апекунамі. Нялёгка ў плыні новых ісцін плысці, і той, хто не прымае іх здавён, абараняецца ад гэтых ісцін сцвярджэннем, быццам правы, толькі ён. Наўрад ці дачакаемся калісьці мы з вамі тых неверагодных дзён, калі не будуць рэдкасцю заявы. Раз правы ўсе вы, значыць я неправы. Парламенту узаконіць прапаную свабоду слова я, каб чалавек мог смела гаварыць лухту любую, і каб з мінулага наступны век кпіў за каляную падушку тую, якую той паклаў сабе на здзек пад галаву. Быў Лютэр парадоксам, а скора, пэўна, стане артадоксам. Ён з таінстваў 7 пакінуў 2 і адмяніў вядзьмарства, хоць узводзіць на вогнішчы жанчын няветліва, ды сучку хоць адну, што жыць нам шкодзіць, падсмажыць трэба. Гэта таінства паможа, можа, іншых улагодзіць. Так паступіў калісьці Гейл слагодны з 2 вядзьмаркамі, і я з ім згодны.
Адлучаны ад сонца быў затое вялікі Галілей, што ён спыніў яго нахабна, а ядро зямное круціцца навакол яго пусціў. Свет зразумеў рэшце-рэшт, якое злачынства супраць генія ўчыніў, грахі ўсё ж адпусцілі Галілею, і разам з ім я сёння весялею. Таму, у чым грамадства вінавата, нямала можна прысвяціць актаў, як Лока, Піфагора і Сакрата за мудрасць іхнюю свет абражаў. Нас да святла яны вялі заўзята, за што ім лёс жыццё цяжкое даў. Але ж якім выдатным некралогам мы аддадзім належнае не Богам. Калі жыццё такія ўсмешкі дорыць тытанам, то абачлівей за іх павінны мы зямныя сцежкі торыць. Мо лепш, каб я палагаднеў прыціх і ўладарам зямным пачаў уторыць, каб свет не згадваў мне грахоў маіх, ды я вятрамі золкімі прадзьмуты, як волат Геркулес, і злы, і люты. Маўклівы я, і надта балбатлівы, спакойны і задзірлівы з людзьмі, і вельмі сціплы я, і ганарлівы, няпэўным, перамедлівым прымі мяне чытач, такі ж, як я, цярплівы. Я ж, як-ніяк, надзіва розны, і ўжываюцца адразу тры натуры ў мяне пад тонкай абалонкай скуры. Я ў папярэдняй песні кінуў Дона ў становішчы пікантным. Што рабіў пасля Жуан, вядома, мне вядома, ды я ніколі пліткаром не быў. Ці саграшыў ён, не скажу свядома, ніхто б з прыгажунь не падкупіў мяне ні лёсткамі, ні падарункам, мо толькі нечаканым пацалункам. Не хочацца мне тайну адкрываць, тым болей у пачатку дня за чаем, яго не апяваць, а папіваць мы гонар і задавальненне маем. Каб струн апошніх ліры не парваць, мы за гасцямі лепш паназіраем. Графіня ў залу ўрэшце-рэшт зайшла і за сабой Жуана прывяла. А выглядаў Дон юны так, нібы ўсю ноч гэтую аддаў змаганню з тытанам, хоць знямог ад барацьбы, вядома, не з тытанам, а са зданню. Ён стомлены быў надта і слабы. Графіня Фіцфалк рады знемаганню даць не магла таксама, бы адну хвіліну ноч ёй адвяла для сну. Сябры,
Вы слухалі апошнія старонкі рамана ў вершах Джорджа Байрана «Дон Жуан», выканаўца артыст Олег Вінярскі.